Частка третья, раздел першы. Выехалі под вечар. Ледзь толькі мінулі бярэзнічак за мястэчкам, насеў поцемак. Лес тут і ўдзень цёмны, сосны ды сосны, і цяпер ехалі як у чорнай канаве, ехалі паціху. Апейка сказаў, што спяшацца няма чаго, часу аж залішне, цягнік будзе апоўначы. Недзе па версе хадзіў вецер, але на дарозе ўнізе было ціха. Толькі аднойчы, калі справа зашарэла поле, вецер шырока ўварваўся на дарогу, стаў мокра біць у твар. За полем дарога зноў увайшла ў чорную канаву лесу, у ціш і дрымотнасць. Мабыць, ад гэтай цішы, чорнай маўклівасці навокал гаварылі мала. Жанчына спрабавала была завязаць гаворку, сказала, што от зіма падступае, скора маразамі возьмецца. Апейка для прыліку падтрымліваў яе, і яшчэ разы два падтрымліваў без ахвоты, і гаворка зноў аціхала, як бы глухла ў важкай лясной цішы. Так і ехалі амаль увесь час, дрэмлючы ці моўчкі думаючы кожны сваё. Толькі Ігнат раз-пораз, як бы з прасонку, нокаў, памахваў пугаю, нокаў так ляніва, што коні амаль не зважалі. Лес выпусціў толькі каля самых калінкавіцкіх хат. Зразу за соснамі заблішчалі агеншчыкі, пачалася вуліца. У вуліцы і коні, і людзі пачулі сябе весялей. Коні, здаецца, без ігнатавых лейцаў самі ўхапіліся ў подбег. Так у подбег і дакацілі да доўгай і шырокай са святлом у вокнах будыніны вакзала. Амаль зразу, як увайшлі ў залу, там ушчалася мітусня. Усе рынуліся к дзвярам, што вялі на перон. Зала напоўнілася нецярплівым гоманам, крыкам. Занепакоілася і апейкава спадарожніца. Таксама захадзілася, хутчэй білет трэба б, не спазніцца б. Але апейка супакоіў, што гэта не іх, гэта па часе гомельскі. Так яно і было, поезд быў на Гомель. У апусцелай і пацішэлай зале ўзяў апейка з касы два білеты на Мінск праз Жлобін. Абгледзеў, праверыў іх і так, і на святло. Ігнат, які сачыў за ўсім, рашыў нарэшце, што задачу сваю выканаў і мае права лічыць сябе вольным. Ён зняў шапку і так з шапкай у адной руцэ і з пугай у другой сказаў, каб вярталіся жывыя, здаровыя, і валка спакойна падаўся да дзвярэй. Сядзелі ўдваіх на канапе, доўга гаманілі. З гаварлівасцю жвавай вясковай жанчыны спадарожніца шчыра дзялілася, мабыць, усім, што было на душы, і неспакоем пра тое, як там чалавек адзін з дзецьмі ўправіцца, і надзеяй на сястру, якую яна прасіла, каб прыходзіла, наглядала, і клопатам, як там будуць яе каровы без яе. Яна была даяркаю ў калгасе. Пэўна, забудуць зусім, пакуль яна вернецца зноў. Не таіла і страху, як бы там чаго паганага не здарылася з лысаю, занядужала нешта якраз надоечы. Апейка і слухаў, і сам пытаўся, і думаў раскідана пра свае пакінутыя няскончаныя справы, але найбольш жыў адчуваннем утомы, прадчуваннем перадышкі, чаканнем як бы свята. Адэскі, які па дарозе на Ленінград павінен быў падвесці іх да Жлобіна, прыйшоў о 3 гадзіне ночы. У цёплым, поўным сонных людзей вагоне ім не адразу ўдалося ўціснуцца на лаўку. Усюды ляжалі, сядзелі, храплі барадатыя дзядзькі, гарадскія хлопцы, цёткі ў хустках з клункамі, дзеці.
Немаладая басавітая правадніца, вядома, знайшла б месца дваім удзельнікам сесіі ЦВК Беларусі, але Апейка нават не заікнуўся пра гэта. Знайшоў месца Анісі, уладзіўся сам. Яму доўга не спалася, потым вагон заківаў, загушкаў, Апейка пачуў сябе вельмі лёгка, бесклапотна. Абудзіўся ён ад таго, што забалела шыя. Сядзець было няёмка, не было на што добра абаперціся. Санлівым паглядам заўважыў у акне светлую, шырокую шэрань снегу, адвярнуўся, змяніў паставу, абапёршыся аб чамаданчык, паспрабаваў заснуць зноў. У Жлобін прыехалі поцемку. Агні гарэлі цьмяна і рэдка, але нязвыклы яшчэ снег весяліў усё. Бадзёрыла, весяліла снежная, з дамешкам вугальнай гары, свежасць. У зале было поўна народу, ліхтары над людзьмі як бы віселі ў пары і дыме. Свяцілі цьмяна, не змаўкаў гоман, чулася зразу цеплыня, цяжкі дух, не так проста было і адысці ад дзвярэй. Акенца касы абляпілі, і не думай прабіцца. Апейка і не стаў прабівацца пакуль. Да цягніка на Мінск яшчэ некалькі гадзін, можна не спяшацца кампасціраваць. Заўважыў у кутку буфет, стаў з Анісяй кіраваць да яго. Распараная важкая жанчына ў каптанчыку, што аж трашчаў на грудзях і на баках, таргавала півам, чаем, гарэлкаю. Найбольш півам з бочкі, каля якой пад насосам мутнела пеністая з бурбалкамі лужына. Каптан у яе быў мокры, мокрыя былі чырвоныя рукі, якія яна час ад часу выцірала аб каптан. Анися не адразу рашыла, што ёй узяць. Сур'ёзнай мінай, бы наважылася на штосьці важнае, нарэшце выказала чаю і піва шклянку. Коржыка не трэба, коржыкі ёсць свае. Сабе Апейка папрасіў кухаль піва. Пакуль буфетчыца налівала, гледзеўся, дзе б прыладзіцца, хоць бы куточак вольны на адзіным століку, залітым таксама засмечаным аб'едкамі ад рыбы, картаплянымі лушпайкамі, прытуліўся ля акна, што з гэтага боку знутры слязілася мутнымі пісягамі. За акном быў аснежаны пляцок з голым крывым дрэвам, за шмёткамі саломы на снезе, слядамі саней, лапцей, капытоў, конскай мачы, патрохі развіднівалася. Смокчучы піва, закусваючы домашнім хлебам і мясам, Апейка праз звон у недаспанай галаве слухаў, як гаманілі побач два хлопцы. Піво паганае, як цялячае пойло, з вадою, мабуть. Був би таран, да кіетае ў смак ішло б. У Гомелі піва дабрэннае, жыгулёўскае, а то ще бархатнае. Мы самі сушылі рыбу, як у Пхові работаў. Наловім, павесім на вяроўку на двары. От закуска! За столом хлопцы, мужики здоровые, былі ўжо асалавелыя ад гарэлкі, ад піва, размахвалі руками, размазвалі рукавамі і локцямі макрэчу на столе, важка варушылі сківіцамі, жуючы, раз-пораз выкідвалі матюкі. Асабліва гарланіў адзін, чорненькі, вяртлявы, нахабны, што насядаў на рослага, рудога. І ты попусціўся, другія падпявалі яму. А што я мог? Што мне рабіць было? Апраўдваўся руды. Ён узяў гурок, стаў ніякава жаваць. Што? Чорненькі акінуў вачыма дружкоў, усе рагаталі. Што? Пытаецца. Ён скрывіўся, плюнуў цераз плячо, аб'явіў. Ты! Апейка
павёў позіркам. Ля стала блізка дзяўчына з кніжкаю хмурыцца, паглядвае з-пад лба са страхам і агідаю. Побач матка туліць малую, закрывае сабой ад лаянкі, ад крыку, відна толькі спіна ды хустка. Іншыя глядзяць, хто недовольна, хто абыякова, ёсць і такія, якіх кампанія за сталом цікавіць, назіраюць і слухаюць. Дзе міліцыянер, няўжо не бачыць, не чуе, чаму іншыя маўчаць, трываюць, сам не ўтрываў, прашыўся да чарнявага, ці нельга б пацішай трохі і папрыстойней. Чорненькі не зразу і даўмеў. Што? Ён утаропіў важкі позірк, з пагардай, гневам угледзеўся. Прыстойней. Ён цыркнуў цераз плячо. Ты хто такі? Можам бліжэй пазнаёміцца, калі не прыціхнеш. Цвёрды апейкаў тон, цвёрды позірк не збянтэжылі яго, яшчэ раздражнілі. П'яны, чырвоны, прыўстаў, адсунуў нагой табурэтку, гатоў быў рынуць у бойку, але дружкі ўхапілі за рукі, пацягнулі, сілаю пасадзілі. І наогул пора б вызваліць стол. Заселі, паны. Апейку падтрымаў гоман, падышоў і нябачны дасюль міліцыянер, стаў праяўляць уладную цікаўнасць. Чорненькаму далі папяросу, ён закурыў, нядобра зірнуў навокал. Апейка адышоў. Блізка ад яго вызвалілі ад клункаў месца на канапе. Ён і ператрывожаная зямлячка селі. Чуў побач галасы ўхвалы яму. Праўда, як паны, расселіся і не скажы ім, так і трэба з імі. Каб не ўдаваць сябе нейкае героя, падумаеш, геройства, паказаў, што не слухае, стомлена палажыў галаву на далоні, на чемадан на каленях, нібы паказваў, што хоча спаць. Ён такі хацеў спаць, і ад гэтага хутка супакоіўся пасля сутычкі з малайцамі, але сну не было. Ён чуў, як стукаюць раз-пораз дзверы, як плача блізка дзіця, як недзе далей рагочуць, чуў, як туга прагрукаў за вокнамі паравоз. Прыйшло на думку, от сядзіш дома, і, здаецца, усе сядзяць дома. Едзеш па раёне, здаецца, увесь свет у раёне, а рушыш у дарогу, нібы ўвесь народ у дарозе. Колькі народу, малых, старых, мужчын, жанчын у дарозе, нібы і няма хат, аселасці. Не, гэта не прывід. Усё ў руху. Ніколі не было такога руху, нават у жлобіне, у глушы гэтай, дзе на станцыі адно век драмалі тыя, каму выпала перасадка, нават тут глядзі, што робіцца. Чуў, цікаўная Анісія дапытвалася. Усё так і кінулі. Чаго там было кідаць такога? Усё ж такі хата свая, карова, конь. Хату мы забілі, а карову паглядзець покуль тэкля, сястра. Кажуць, потом перавезці можна будзе па чугунцы, а коня няма, здох летась пад весну. Ад чаго ж ето? Паспачувала, жахнулася Анися. А хто яго знае, хвароба якаясь, здох. Ад чаго не здох, лягчэй не будзе, здох, і не страшно. Чаго? Ехаць у белы свет, на пустое, можа, место, дзе ні хаты, ні двара, да і не блізко можа. Далёку. Ігнатко, як яно завецца, от не запомню ніяк, падобна на кыш-кыш. Кыш-тым, памог з годнасцю хлапечы голас. От, кыш-тым, кажу, падобна кыш-кыш. Далёко, за гарамі Урал.
Далёка. Ну вот. А страшна, не страшна, што з таго, не жыць жа адным тут, усё адно. Ён там, мы тут, і так уже год цэлы, лічы, не бачыліся. Дзеці саскучыліся, і ён, піша, скучае. А страха там, хата якая. Барак, кажа, пажывём, а там саб'ём сваю. Ён у мяне не ўломак які. Хадзяін, і капіць, як который, дак не. І курыць, лічы, не курыць, хадзяін. Завод строіць, дакі хату сабе абстроіць мо. Шкода было. Чаго? Ну, а родныя места, жыццё ўсё пражылі, бацькаўшчына. Бацько, матка жывыя, можа. Матка жыве, а бацька памёр. Шкода, толькі што з таго. Родныя, не родныя, толькі як там лепей будзе, так і тыя родныя будуць. Нашых сколько уже ў Сібер пераехала. І далей за Сібершчэ, кажуць. І жывуць, прывыклі, як усё адно і бацькаўшчына там. Увесь Советский Союз родина, то правда, сказала Анися. Я ж і кажу, рыба шукае дзе глыбей, а чалавек дзе лепей. Апейка, расплюшчыў вочы, паглядзеў, жанчына чырвоная ад духаты, сіваватая, без хусткі, але ў кажусе. Адной рукой туліла да сябе малое, другая рука была на галоўцы дзяўчаняці, што сядзела на клунку перад яе каленямі. Дзяўчанё спала, палажыўшы русявую галоўку на матчыны калені. Яшчэ на клунку сядзеў хлопец Ігнат, недаспанымі, але пільнымі вачыма глядзеў навокал, вартаваў бацькоўскае дабро. Вы хто такі, сам будзеце? Пачуў раптам Апейка. Пыталіся яго, дзядзька справа, з плоскім тварам, барадаты, у цялячай шапцы. А чаму гэта цікавіць вас? Ды от, мо не наборшчык часам. Дзядзька заўважыў неразуменне на апейкавым твары. Ну, не набіраеце людзей куды-небудзь? А, не, умяшаўся не адразу другі, таксама барадаты з вострымі вочкамі. А задкуль? Здалёку? Ён сядзеў на фанернай скрынцы, паварушыўся, сеў ямчэй, растлумачыў. У заработкі едем, дакоты пытаемся. Дык вы ж, мабыць, выбралі ўжо дарогу. Дык так, што і не, у том і дзела, што не. Ён зноў нібы растлумачыў, летам у балоце пад Воршаю работы, кажуць, не перарабіць, а цяпер зімою куды? Той у цялячай шапцы памог яму. Надумаліся, поедем, попытаем, без спросу, седзячы, ўсё адно не знайдзеш. Мяркуючы па тым, як адразу прыліп да іх гаворкі трэці, у паддзёўцы з шыняля іх было трое. Апейка зірнуў дапытліва, востра. А як жа гаспадаркі? Пакідалі? Цялячая шапка кіўнула няпэўна. Можна сказаць, што і пакідалі. Ад цвёрдага задання ці ад калгаса? Узяў Апейка на прасткі. У мяне то было, спакойна прызнаўся той, што ў цялячай шапцы, а ў іх не, яны маламоцныя. Андрэй, кіўнуў ён на Маўклівага, той дак у калгасе уже быў, ды і цяпер у калгасе, можна сказаць. І яму цвёрдае няправільна, адазваўся Маўклівы, што ў паддзёўцы, за тое, што ў калгас адказаўся. Пагляджу, сказаў. Чаго ж вы з калгаса? Апейка зірнуў на Маўклівага. Той схаваў вочы, моўчкі нядобра махнуў рукою. Там калгас такі,
узяўся тлумачыць той, што быў на скрынцы, калгас. Коні дохнуць, сеять няма чым, палавіну пагніло, палавіну пагублялі, пакраў нехта, робяць, дрэмлюць у полі. Паспіць у разоры палачку пастаў, базар якісь. Апейка слова не ўправіўся сказаць у адказ, паткнуўся ледзь не ў сытыч, барадаты у цялячай шапцы, рашуча горача дыхнуў. Ярашчук пытае: пойдзеш ці не? Ён перадыхнуў. Другія, як хто, а я не. Не пайду, кажу. Ярашчук чаму? Няўвераны, кажу. Тады ён, Ярашчук: ты што ж, не верыш савецкай уласці? Дак я сам не дурнога бацькі дзіця. Савецкай уласці, кажу, веру, а ў калгасе няўвераны. Ён, Ярашчук, як пачуў, пазелянеў ад злосці, што не ўзяло яго, што я ўпіраюся, і як бы яшчэ смяюся з яго, хаця які там смех. За жывое ўзяло, крычаць хочацца, і ўпартасць, як у таго натурыстага коня. Добра, кажа, так кажа, што бачу, добра не будзе. І праўда, цвёрдае заданне мне. Уляпіў ды яшчэ грозіцца: не кінеш кулацкія штучкі, ізаліруем, як апасны элемент. Барадаты плюнуў са злосцю, паскуб бараду дрыготкаю рукою. Я выканаў усё, падмёў пад мятлу, дзяцей галодных пакінуў, пазычыў, чаго не хапіла, а выканаў. Абодва яго таварышы ківалі, усё як было гаворыць. Той жа ў цялячай шапцы глядзеў невідуча, жыў успамінам. Яно то праўда, я апасны, прамовіў потым з роздумам. Апасны, праўда, людзі глядзяць на мяне, як я, так і яны, а толькі як разабрацца? Ён быццам запярэчыў камусьці: дак апасны элемент па праўдзе не я, а той калгас. Ён такі калгас, самы апасны элемент. А хто ж вінаваты, што калгас такі? Зачапіла апейку. Я нібы вінаваціў строга, не сумняваючыся. А я? А хто ж? І вы. І ён, кінуў апейка на Андрэя калгасніка. І ўсе. Як хто, а я ні пры чым, адрэзаў цвёрда заданец. Я так думаю, бярэцеся навучыць людзей жыць па-новаму, дак вучыце. Вучыце. Ужо ён вінаваціў апейку. Наладьце спачатку, а потом других завіце. А то укінулі людзей, не далі рады адным, а хутчэй гоняць других, як на пажар. Трубяць на весь свет, першае сярод усіх. Скоро добьемся на 100%. Герой на всю республику. Партрэты друкуюць у газетах, хваляць, бярыце прыклад. Апейка запытаў, з якога яны раёна. Аказалася клімавіцкага. Слава, пра які праўда грымела па ўсёй рэспубліцы. І адкуль ён, толк той будзе, уступіў у гаворку той, што сядзеў на скрынцы. Прыслалі таго Ярашчука калгас рабіць, а ён сам не араў, не сеяў ніколі, і араць не будзе. Пэўне ж не будзе, а камандуе. Яму абы хутчэй, абы укінуць ды далажыць, што заданне выканаў, арганізаваў усіх, ды скарэй дадому ў горад к жонцы цёплай сваёй. Дак хіба ж ён думаць будзе добра, што выйдзе з усяго заўтра? Ён та не думае. А што ж вы думаеце? Падчапіў строга апейка. Земляробы кінулі зямлю, поле, няхай дзядзя арэ,
Няхай дядзя калгас падымае, народ корміць. Яны не чакалі такога павароту. Апейка заўважыў, як адразу прыхавалі позіркі, аддзяліліся ад яго. «Быў час кармілі», — непрыхільна сказаў той у цялячай шапцы, «і аралі, і сеялі, і кармілі». «Ды не вельмі то кармілі», — зноў пайшоў у наступ Апейка. «Чуў, не ўгаворваць трэба, а наступаць цвёрда. Няма чым асабліва хваліцца, і раней не густа, а цяпер, калі заводаў столькі будуецца, калі гарады растуць, і саўсім на галодны паёк паставілі б». Барадаты зіркнуў з-пад цялячай шапкі. «Паглядзім, як вас калгасы накормяць». Апейка нібы чакаў гэтага. «От іменна, глядзець будзеце, другія будуць араць, сеяць, біцца, паднімаючы гаспадарку ў сёлах, а вы глядзець». Ён сказаў таму, што ў цялячай шапцы. «Самі ўцякаеце, ды яшчэ за сабой людзей цягнеце. Нікога я не цягну. Я адшыў, можа, яшчэ 5. Каб я хацеў, дак паўсяла мо пайшло б». Яго таварышы ківалі. «Праўду, кажа, самі пайшлі, і другія прасіліся. Не адны мы», — як бы павінаваціўся той, што сядзеў на скрынцы. «Думаеце, тут і на вакзале мала такіх? Палавіну, можа, а то і болей. Усе глядзяць, дзе б дзецца». «Не ўсе. На віду заўсёды тое, што паверх плыве. Будзе каму і араць, і сеяць, хлеб рабіць, карміць, у тым ліку і вас». Апейка бачыў, не хацелі ўжо глядзець на яго, былі як чужыя. Барадаты ў цялячай шапцы не таіў злосці. Яшчэ адзін указчык знайшоўся. Але Апейка не шкадаваў, была ўпэўненасць, што правільна так строга павёў гаворку. І іх няма чаго хваліць, хоць ён і разумее і праўду, і боль іх, якіх дурната нейкага Ярашчука выгнала з родных двароў. Ярашчукова дурната, ды і свой страх. Няхай ведаюць, што ёсць і іншая, большая праўда. Але трэба і да іх справядлівым быць. Ёсць у іх свая праўда, ёсць, і няма чаго хаваць гэта. Ды ідці так папрокі трэба ім цяпер. Парада цвярозая, разумная. От што ім трэба найбольш. «Не пашанцавала вам», — сказаў ён мягчэй, як бы задумам. Яны ўлавілі ў тоне яго гаворкі спачування, зірнулі на яго недаверліва, дапытліва. «Не пашанцавала з Ярашчуком». Усе трое прамаўчалі, але Апейка прыкмеціў, гэта спадабалася. Зноў як бы бліжэй сталі, толькі той у цялячай шапцы зіркаў недаверліва. «Ярашчук, мабыць, ваша праўда, дурань». Апейка задумаўся, пачаў разважаць у голас. Толькі ж тут і так можна падумаць. Ярашчук то Ярашчук. Ярашчук збоку прыклёпу. Ды і то, канешне, праўда, нядоўгі госць. Не сам уцячэ, дак выганяць. А раскусяць, што за птушка, мятлой пагоняць. Заўважыў у барадатага сумнення, запярэчыў цвёрда яму. «Пагоняць, раней ці пазней пагоняць». «У том і дело, што мо і пагоняць, ды позно». «Позна не будзе», — Апейка гаварыў цвёрда, як бы ўсё ведаў загадзя, наперад. Ведаў, толькі так зможа пераканаць іх, калі ўвогуле зможа пераканаць. Але не ў тым соль. Ярашчук Ярашчуком, а калгас калгасам. Як сказаў нешта неабыяк важнае, зірнуў неабыяк і з той жа цвёрдасцю, ведае цану таму, што кажа, не на вецер кідае. Калгас, што б там ні накруціў Ярашчук, сам сабою справа надзейная. От што галоўнае. Цёмная яшчэ для многіх, новая,
але надзейная, разумная і сваё возьме, спакойна, упэўнена папярэдзіў. Так што і тое глядзіце, як бы не пашкадавалі потым аб сабе. Завязалася спрэчка пра калгасы, звыклая для апейкі спрэчка, якую столькі разоў вёў ужо дома і якую давялося зноў весці тут на перасадцы. Апейка не мог бы сказаць з пэўнасцю, што пераканаў іх ва ўсім, але каб задумаліся нанова, гэта ён бачыў, дабіўся. Як і раней стаяў на дарозе, палохаў усіх траіх Ярашчук. Тут жа, каб і хацеў вярнуцца, дак з Ярашчуком як жыць? Калі буду бачыць каго-небудзь з вашых кіраўнікоў, скажу пра яго. Забяруць аднаго, другога прышлюць, не ўзрадаваўся барадаты. Не, няхай скажа, можа, што і людскае будзе, запярэчыў той, што сядзеў на скрынцы. Скажы, ці напішы. Скажу. Гаворка ўціхла, трое маўчалі, апейка адчуў, маўчалі таму, што ён ужо быў лішне ім, хацелі аб нечым памеркаваць між сабою. А можа, гэта толькі здалося, можа, ім проста не хацелася ні гаварыць, ні думаць. Сказаў, што хоча спаць, што не спаў ноч, узлёг на спінку лаўкі, стуліў галаву, пачуў, як яны сталі адыходзіць. Хацеў заснуць, а сну не было. Падышоў хлопец, пакрыкваючы, худы, чарнявы, насаты, са скураной сумкай на жываце, пачаў прадаваць газеты, кніжкі. Апейка ўзяў газету, амаль абыякава папрасіў паказаць кніжкі, стаў перабіраць і неспадзеўкі натрапіў на знаёмы партрэт на вокладцы. Алесь Маёвы, вясеннія ветразі. Апейка, амаль не лічачы, даў грошы за кніжку, вярнуўся на лаўку. Тут уважліва, дапытліва угледзеўся ў партрэт. Акуратна прычасаны, у вышыванай святочнай сарочцы, з вясёлым і задуменным позіркам. З той жа дапытлівасцю і трывожнасцю разгарнуў кніжачку. Першы верш быў знаёмы, чытаў ужо ў газеце, але апейка адчуў яго нібы нанава. Усё бачылася цяпер зусім інакш, як тыя 3 ці 4 месяцы, калі верш друкавалі ў газеце. Амаль дзіцячая бязмежная радасць вясне, красаванню, якой быў поўны верш, адгукалася ў апейку скрухаю, неспакоем. З незвычайна вострым адчуваннем гартаў ён лісток за лістком, убіраў верш за вершам і чуў, як скруха і неспакой не толькі не адступаюць, а ўсё важчэй кладуцца на душу. Перагарнуў апошнюю старонку з такім настроем, нібы чытаў пра няскладны лёс даверлівага, шчырага хлопчыка, якога невядома за што крыўдзілі. Вакзал ні на хвіліну не ападаў гоманам. Усё завіхалася буфетчыца, цурчала піва, стаялі з кухлямі ля акна другія, Ігнат пра нешта гаманіў з 2 прыяцелямі. Адзін з 3 дзядзькоў, што сядзелі наводдаль, штосьці сказаў 2 другім, стаў прабірацца, здаецца, да касы. Да жанчыны з клункамі Ігнатавай маткі падышоў малады мужчына ў ватоўцы, сказаў, што будзе вагон. «Багато вас тут?» – запыталася Анися. Ігнатова матка сказала: «З нашага сяла 6 сем'яў, а ўсяго з раёна 500, не меней». Было што назіраць і слухаць. Апейка ўсё бачыў і чуў, але душу ціснулі тая скруха, трывожнасць, што асталіся ад кніжкі. Прыйшло на думку, кніжка выйшла, мабыць, да той гісторыі, да артыкула ў газеце. Яе носяць, прапануюць, таму што ці прапусцілі артыкульчык, ці проста не звязалі, што напісаў яе той самы нацдэмаўскі Падбрэхіч.
Думкі зноў доўга кружыліся вакол Алеся, турбавалі загадкамі, клопатам. Непрыкметна ва ўзрушаную галаву улез успамін пра гаворку з дзядзькамі. Перабраўшы нанова тое, што яны казалі, падумаў, колькі зла добрай справе можа зрабіць адзін бязлітасны дурань. Зразу ж, нібы толькі і чакала гэтага, ускочыла, учапілася думка: а хіба няма такіх у тваім раёне? Такіх, якія сваім бесталковым наскокам бураць веру ў добрае, толькі калечаць справу. Адагнаў прыкрае, павёў думку да сесіі, на якую ехаў. Што там будзе? Важная гаворка павінна быць. Вялікія справы пачаліся, вялікія перамены ідуць. Жыццё ўсё набірае хаду, рэзка ідзе ўгару. Думкі перанеслі ў Маскву. Там толькі што ішоў пленум ЦК партыі, які рашаў надзвычай важныя пытанні, сярод іх пытанні калектывізацыі. Шкада, няма яшчэ тут сённяшніх газет. Вось-вось павінны паявіцца ў друку рашэнні. Факт, тое, што рашыў пленум, будзе мець асаблівае значэнне для сесіі. У памяці прыйшло нядаўні артыкул Сталіна «Год вялікага пералому», што быў надрукаваны ў «Правдзе» 7 лістапада да кастрычніцкай гадавіны. Апейка чытаў яго дома тады ж, як прыйшла газета. Ён зноў, як і тыдзень назад, калі толькі чытаў газету, стаў думаць пра артыкул, які ўсё выклікаў нялёгкі роздум. Сталін аб'явіў, што калгасны рух дабіўся небывалых поспехаў, што ў глыбіні сялянства адбыўся карэнны пералом. У калгасным руху, пісаў Сталін, з'явілася новае. Сяляне ідуць у калгасы ўжо не асобнымі групамі, а цэлымі валасцямі, нават акругамі. Калі і ёсць нездавальненне ў сялян, то выходзіла з артыкула адно тым, што іх не ўпраўляюцца забяспечваць машынамі і трактарамі. І тады, калі чытаў, і цяпер, калі ўспамінаў, Апейка асабліва думаў пра тыя развагі Леніна, якія былі вытрымкамі ў артыкуле і якія павінны былі як бы падмацоўваць некаторыя вывады артыкула. Развагі Леніна вылучаліся глыбінёй, нават кароткімі вытрымкамі яны памагалі Апейку развязваць тыя цяжкія вузлы, якія завязала жыццё. Яны, думкі Леніна, ва ўсім адпавядалі таму, што Апейка бачыў у жыцці. Было відаць, як глыбока разумеў Ленін душу селяніна і цяжкасці, што стануць на шляху калгасаў. Ленін як бы папярэджваў ад паспешлівасці і лёгкасці. Той лёгкасці, якая, здавалася, чулася часам і ў артыкуле, і бянтэжыла Апейку. Зноў думкі Апейкі кружыліся вакол ідэі ствараць калгасы гіганты. Сталін едка высмейваў навуку, якая сумнявалася, што можна і варта ствараць зернавыя гіганты ў 40-50 тысяч гектараў. Ён непахісна спасылаўся на нейкую практыку. Апейку гэта ідэя захапляла размахам, але і тут, у каторы раз ужо стрымліваў одум, як зрабіць гэта, ці рэальна цяпер такое. Проста не мог уявіць, як гэта будзе, напрыклад, у яго раёне. Непрыкметна ў думкі зноў унізалася свая трывога, чыстка, галенчык. Чым усё скончыцца? Што скажуць вышэйстаячыя інстанцыі, бо ён жа галенчык, калі прыгразіўся, што будзе дабівацца свайго, то будзе. Гэты слоў на вецер не кідае. Апейка супакоіў сябе. Скончыцца добра, канешне. Разбяруцца, скажуць дурню, што трэба. Але ж ты от разважай,
злуйся попусту. За дурня, які адзін адданы, адзін пільны, зазлаваў ужо на сябе. А не, канешне, і думаць пра яго, кланяцца кожнаму дурню. Няхай звягае, а ты рабі сваё. Ёсць суддзя найвышэйшы, сумленне сваё. Думаў там, у Юравічах, ад'едзе, забудзе прыкрасці свае, рассеецца. Аж табе рассеяўся. Праўда гэта, ад думак не ўцячэш. З думкамі стаяў у чарзе да акенца касы, каб закампасціраваць білет, з думкамі сядзеў зноў на лаўцы да той пары, калі аб'явілі, што ідзе поезд, і пачалася мітусяніна, поўная бегу, галасоў, нецярплівасці. Гарката ад думак чулася яшчэ, калі на пероне ў людскім гомане глядзеў, слухаў, як сунецца, аддуваючыся белымі пыхкамі пары чорны, важкі, нібы спатнелы паравоз, як ідзе, адціскаючы людзей, крычыць: «Пастаранісь, чыгуначнік!», як бразваюць буферы, пахалыхваючыся, рушаць міма вагоны, вокны, дзверы з праваднікамі і правадніцамі. Яны знайшлі ў цёплым, абжытым другім вагоне два вольныя месцы са столікам і каля акна. Уладзіўшы чамадан, Апейка ў акно бачыў, як яшчэ доўга не ападала мітусяніна на пероне, бачыў, як рушылі назад вокны вакзала, кран у пабеленай сцяне з надпісам «Кіпіток», доўгія будыніны складаў. Пайшла разнастайнасць хат, хлявоў, агародаў, закружылася, пагойдваючыся поле. Было штосьці харошае, супакойлівае ў мерным грукаце колаў, у самім бегу цягніка, па нязвыклым яшчэ заснежаным полі з далёкімі і блізкімі лясамі і лясочкамі, з чарнатою блізкіх і далёкіх хат. Калі Апейка адарваў позірк ад акна, вагон ужо зноў жыў звычайным, спакойным жыццём. За столікам па другі бок некалькі чалавек стукалі ў даміно, хтосьці за перагародкаю вучыўся іграць на гармоніку, недзе плакала дзіця. Побач зусім ён убачыў тую дзяўчыну, што чытала на вакзале. Цяпер з ёю загаворваў стрыжаны, чарнявы чырвонаармеец. Некалькі чырвонаармейцаў спакойна сядзелі ў суседнім купэ, усе ў шынялях і будзёнаўках з вінтоўкамі, штыкі якіх былі насаджаны ўніз. Яшчэ двое такіх жа чырвонаармейцаў было відно далей. Каманда, ездзілі ці едуць на нейкае заданне. Блізка быў селянін, малады, з барадою, нечым падобны да аднаго з тых, якія гаварылі з ім на вакзале. Апейка ўспомніў: «Думаеце, мала такіх тут на вакзале?» Падумаў, што і праўда, мусіць, нямала. Кідаюць ад страху хаты, поле, а ці мала сярод іх патрэбных, неабходных нават вёскам, асабліва цяпер. Трэба б неяк спыніць, затрымаць у сёлах усё каштоўнае. Не даць, каб сяло траціла попусту людзей. Індустрыя, канешне, возьме сваё. Багата возьмуць будоўлі. Але трэба зберагчы і для поля. Трэба змагацца з іх страхам, цярпліва тлумачыць, прывіваць веру. Адзін выхад. Яго паклікалі гуляць у даміно. Апейка сядзеў у шумлівай купцы дзядзькоў і хлопцаў, пакуль праз вагон не пайшоў стары прастуджаны праваднік. «Бабруйск! Каму Бабруйск? Выходзьце!» Адзін з прыяцеляў, ці не самы гарачы і галасісты, выглянуў, нібы не верачы, пашкадаваў: «Прыехалі!»
Ён усё ж дагуляў партыю ужо на стаянцы. Давольны выйгрышам скінуў чорныя костачкі ў мяшочак і ўрэзаўся ў чараду людзей, што ішлі ў вагон. Апейка вярнуўся на сваё месца. Жыхары вагона проста на вачах мяняліся. Новая змена з порсткім тупатам, штурхаючыся, хапаючыся, сапучы, разыходзілася па калідоры, па ячэйках, з чамаданамі, з клункамі, з мяшкамі. Чырвонаармейскай каманды ўжо не было, сядзеў толькі распрануты чарнявы, мабыць, адпускнік. Смеючыся, зазірнуў кніжку, якую дзяўчына нібыта спрабавала чытаць. Апейка зноў глядзеў на мітусню на пероне, разглядваў новых пасажыраў, глядзеў, як цягнік прабіваецца праз блытаніну вуліц, вулічак, бляшаных ды гонтавых дахаў. Вочы мімаволі лавілі праявы чужога жыцця. Сані з дрывамі, пры іх дзве постаці, цётка гараджанка і вясковы дзядзька з пугаю, чародка дзяцей каля горкі, на саначках з канькамі, забітая дошкай крама з крыва павіслай, адарванай з аднаго краю шыльдай. Кружыліся за шыбкамі поле, ляскі, беглі вёскі, вагон прухка пакалыхвала, спорны імклівы стук ад кола ўнізе ўсё больш аддаляў роднае мястэчка. Новыя краявіды, новыя шыр, дарогі, снягі падбягалі, знікалі, змяняліся. У гэтым імклівым лёце ўвесь час не адступалі, кружыліся думкі. Ахвотна думаў пра добрае, цікавае, сесію, пленум, сустрэчы са знаёмымі, адганяў трывожнае, назольнае, што прымушала ныць сэрца. Адганяў, а потым лавіў сябе на тым, што зноў думае пра тое, што вярэдзіць душу, пра Алеся, пра Галеншчыка, пра Башлыкова, пра брата, пра будучыню сваю, у якой паявілася нядобрая невядомасць, пра тое, як жыць і быць. Брат, Саўчык, звязаны з класава чуждымі элементамі. Чаму такое вялікае значэнне мае, хто твой брат? Чаму яно становіцца часам не меншым, а нават нібы большым, як тое, хто ты сам? Людзі ж не выбіраюць братоў сабе. Гэта ён тады ўдала сказаў Башлыкову. Не выбіраюць братоў, дзядзькоў, цётак, пляменнікаў. Чаму загадзя навек запісана, што адносіны з імі могуць быць толькі прыязныя, што яны абавязкова неяк уплываюць на цябе. Яны на цябе, а не ты на іх. Чаму ты абавязан адказваць не толькі за сябе, а і за іх, якіх у вёсках можа быць дзесяткамі? Канешне, тут у яго не хто-небудзь, а брат, родны брат, гэта праўда. Але ж гэта, калі задумацца, яшчэ лепш гаворыць пра тое, як неразумна дабівацца дыстыляванай чысціні ў біяграфіі па часці сваякоў. Чаму такі клопат пра ідэальную біяграфію, часта куды большы, чым клопат пра ідэальнасць дзейнасці чалавека? Возьмі таго ж Башлыкова. Ідэальная біяграфія яго як бы ўжо загадзя спісвае яму якія-небудзь грахі ў рабоце. Як бы ўжо чалавек з такой біяграфіяй сам па сабе ідэальны ва ўсім, ва ўсіх учынках, хоць у жыцці часта бывае зусім наадварот. Чаму багата хто лічыць, што жыццё можа каціцца гладзенька, роўненька, як паравоз па рэйках? Чаму некаторым бачыцца ўсё такім простенькім, нямудрым, калі і дурню відно, якое яно няпростае старое жыццё, асабліва ў крутыя, як цяпер, паваротныя часы? Чаму іншыя нават падазрона глядзяць на старанне разабрацца разумна, справядліва, не біць з пляча? Чаму часта найбольш цэніцца
проста лінейнасць, якую невядома чаму завуць прынцыповасцю, хоць гэта найчасцей чэрствасць і неразумнасць, ды яшчэ выдаюць іх за знак асаблівай рэвалюцыйнасці, адданасці. За окном пролетали неспокойные и рваные кудлы дыму с паровоза, и так же рвано и шли думки у Апейкі. У развагі уваходзіла цікаўнае, загадкавае, чаму гэта раптам выклікалі ў Мінск белага, які ехаў тут днём раней. Потым зноў ішлі развагі пра Башлыкова, што, можа, проста лінейнасць яго ад маладосці, ад няведання жыцця, што пажыве пераменіцца не інакш. Жыццё таксама навучыць. З радасцю думаў пра белага. От ён чалавек ленінскай вывучкі. Усё больш адчуваў набліжэнне Мінска і ўжо як пра блізкае, абавязковае думаў пра тое, што зробіць тут за гэтыя дні. Самым першым нязменна было сустрэцца з Алесем. У Мінск прыехалі ўвечары. Горад спаткаў россыпам агнёў на путях, у вулічных ліхтарах, у вокнах. Каля дзвярэй з вакзала ў горад сухарлявы чалавек у капелюшы пытаў, ці ёсць удзельнікі сесіі ЦВК. Праз некалькі хвілін Апейка, Анися, яшчэ двое незнаёмых дзядзькоў кацілі ўжо святочна ўзрушаныя аўтамабілем па святочна прыгожых вуліцах сталіцы. Зіхцелі, беглі агні, зіхцеў, вясёлкава іскрыўся ў святле агнёў снег, мільгалі постаці, вокны, пад'езды, урачыстая чырвань транспарантаў, пачэпленых цераз вуліцу. Калі прыпыніліся, прагрукатала вялізнае са светлымі вокнамі дзіва. «Трамвай!» — сказаў з захапленнем Апейка. Чулая радасць поўніла сэрца. Апейка пазнаваў, ехалі па галоўных вуліцах 11 ліпеня, Савецкай, Ленінскай, выйшлі на пляцы Волі каля гасцініцы «Еўропа». Анися была не толькі ўсхваляваная, а і трохі разгубленая. Хаваючы разгубленасць, увесь час паглядвала на Апейку, як бы чакаючы яго парады. Шафёр узяўся памагчы паднесці ёй чамаданчык. Яна ўсё вінавацілася, што ты сама магла б паднесці, проста не ведала, куды дзець рукі. У гасцініцы іх спаткалі яшчэ больш ветліва, запісалі ў момант, далі пакоі. Далікатны рухавы хлопец папрасіў адно не затрымлівацца, спусціцца сюды ж, каб ісці ў рэстаран абедаць. Апейка злавіў Анісін позірк і сказаў, што зойдзе па яе, што прыйдуць сюды разам. Ветлівасць, чысціня, цішыня Апейку заспакойвалі, яшчэ ўзмацнялі настрой святочнасці, радаснай лёгкасці. Пакой быў добры, такі ж чысты, прывабны, як і ўсё тут. Паўз сцены 3 ложкі, нікеляваныя, з шарыкамі пасярэдзіне, квадратны, засланы белым накрухмаленым абрусам стол. Усе ложкі былі вольныя, Апейка ўзяў сабе бліжні. На стале акуратна ляжала некалькі газет, паклапаціліся і пра гэта. Ён узяў адну «Правду», вочы адразу выхапілі «Пленум ЦК ВКПБ». Аб выніках і далейшых задачах калгаснага будаўніцтва. Рэзалюцыя. Апейка нецярпліва прабег вачыма, пашкадаваў, што трэба ісці, а рашыў, што прачытае адразу, як вернецца. Пасля дарогі недаспанай ночы асалодаю было плюхацца над белым умывальнікам, надзяваць чыстую сарочку, завязваць не вельмі звыклы гальштук. Калі глядзеў у люстра, раптам зноў без прычыны, без думак упаўзла трывога. Неяк
асабліва чутнае, недарэчнае сярод святочнай бесклапотнасці. Ён не паддаўся трывозе, адагнаў назольныя, гатовыя апанаваць думкі, але святочнай бесклапотнасці ўжо не было. Чуў сябе зноў на неспакойнай зямлі. З неспакойнасцю глядзеў і за акно. За прыпарушанай трохі шыбкай былі званіцы пляца Волі, будынак ЦВК, голы скверык, ішоў ціхі сняжок. На ўспамін асабліва блізкі цяпер прыйшоў Алесяў воблік, клопат пра яго. Калі пастукаў у пакоі да Анісі, тая яшчэ збіралася. Яна выглянула цікаўна ў дзверы, заплятаючы касу, радасна сказала, што зараз збярэцца, заходзьце, але апейка не пайшоў, пачакае тут у калідоры. Чакаць давялося нядоўга, праз хвіліну, заплеценая ўжо з русявай касой, яна выскачыла зноў і ўвяла апейку ў пакой. Была ў той жа шэранькай шаўётавай жакетачцы, у картовай спадніцы, у ботах вялікіх і важкіх. Але кругленькі твар быў такі вясёлы, цікаўныя вочкі блішчалі так молада, што апейка сам павесялеў. Яго адразу уцягнулі ў спрэчку. Аніся і суседка спрачаліся, надзяваць ці не надзяваць хустку. Суседка гаварыла, што ў горадзе ў сталоўцы ці ў тэатрах сядзяць без хустак, а Аніся пярэчыла: без хусткі нядобра, якась стыдно, як усё адно не адзеты перад чужымі. Вочкі яе, як не хавала, бліскалі шчасцем, калі, завязаўшы хустку, раз, потым другі, няёмка, знарок, строга паглядывала ў люстра. То была нібы не проста кашаміравая зялёная хустка, а асаблівая краса, у якой твар цвіў, як адна з тых агністых кветак, што так хораша гарэлі на лісцяным зеляніве хусткі. То была самая вялікая Анісіна краса. Ці дзіва, што Іван Анісімавіч цвёрда, без знаку якога-небудзь сумнення, падтрымаў Анісю. Ну вот, звілі кубелца з Зарынаю Цітаўнай, гаварыла ў калідоры Аніся ласкава, як бы прасіла прабачэння ў суседкі за тое, што не паслухалася. Як дзве птушкі ў гняздзечцы. Зляцеліся з розных старон свету, а от у адным кубелцы. Давольная зіркнула на апейку: так што вы не думайце болей нічога за мяне. Цяпер не прападу. Абыходлівы белатвары хлопец з ЦВК толькі намерыўся правесці іх у рэстаран, калі з-за шкляных дзвярэй паказаўся нізкі, таўставаты дзядзька ў паліто з каракулевым каўняром і ў стаўбуновай каракулевай шапцы. Зачыніўшы дзверы, ён неяк смешна, няўклюдна пашаргаў чаравікамі ў галёшах, аціраючы рэшткі снегу, азірнуўся, убачыўшы апейку і жанчыны, падаўся проста да іх. Апейка пазнаў: Чарвякоў, старшыня ЦВК Беларусі. Ён проста неяк па-вясковаму падаў усім руку, схаладалую на ветры, мяккую і сціплую. Ну, як уладзіліся? Запытаўся найбольш у жанчын. У якім пакоі? А, непаганы, ціхі і цёплы. Чарвякоў пацікавіўся апейкавым нумарам, даведаўся, ці паабедалі. Што ж ты, братка, морыш людзей голадам? Папракнуў хлопца так лагодна, весела, што ўсе засмяяліся. Александр Рыгорович, прыехалі яшчэ, хацеў быў далажыць хлопец, але Чарвякоў перапыніў. Пагаворым, братка, потым пра гэта. Людзі, братка, з дарогі галодныя. Дзіўна добра было пасля яго гаворкі. Нічога нібы не сказаў асаблівага, а ў душы асталося светлае, лагоднае.
Мабыць, ішло ад незвычайнай прастаты ў абыходжанні, натуральнасці і добрай зычлівасці ва ўсім, што ён казаў. У тым, як ён трымаўся, як гаварыў, не было і знаку той знарокавай, разлічанай дэмакратычнасці, калі кіраўнік нібы падладжваецца, падрабляецца пад прасцяка і робіць і гаворыць усё толькі таму, што так трэба. У тым, як трымаўся Чарвякоў, чулася, што ён трымаецца так таму, што інакш і не можа, што ён звык да гэтага, што яму няма ніякага клопату пра тое, як яму выглядаць між людзей. Усе неяк зразу пачулі просты, вельмі добры чалавек. Апейка ж падумаў, што ў тым, як Чарвякоў трымаецца, як вольна і шчыра, ёсць троху і ад звыклага ўжо адчування, што яго ведаюць і любяць і будуць любіць. Ужо калі вячэралі ў рэстаране, Чарвякоў без паліто і без каракулевага стаўбуна паявіўся зноў. Таўставаты, прыгорблены, з пацёртым партфелем на жываце, агледзеўся, важка, няўклюдна патупаў каля стала, дзе сядзеў апейка з жанчынамі. Крэслы былі ўсе заняты, ён, прыціснуўшы локцем партфель, узяў адно ад суседняга стала, сеў з імі. Яшчэ да таго, як ён уладзіў на каленях партфель, падышла, спяшаючыся афіцыянка, борзда пачала ставіць талерку, фужэр, лажыць відэлец, лыжку. Ён лагодна спыніў яе. «Нічога не трэба, хаця... піва пляшачку прынясіце, а больш не трэба. Я паабедаў нядаўна, зусім насыціўся». Спытаючы смачна піва тоўстымі усмешлівымі губамі, відаць, і выпіць, і пад'есці любіў у смак, ён неяк смачна за салодай казаў: «Сягоння з дарогі паспіце добра. А заўтра, браткі, пагуляйце дзень, паглядзіце горад, багата новага зрабілі. Красівы горад наш становіцца, красівы. Сталіца сапраўдная, трамвай, бачылі, пайшоў. Універсітэцкі гарадок, браткі, паглядзіце, цэлы гарадок, горад, праўда, будуем. Добры гарадок будзе студэнтам. Клініку будуем, паглядзіце, будуемся. Паглядзіце, браткі, адпачніце, заўтра дзянёк, добра пагуляйце, а паслязаўтра рабіць будзем. Рабіць, ага, сесія будзе важная, важная». Папіўшы піва, надаваўшы парад, ён падазваў афіцыянку, разлічыўся. Развітуючыся, прызнаўся раптам па-таварыску: «Сам я таксама толькі што ў Мінску паявіўся. Учора толькі з Масквы, з пленума. Вялікія справы рашылі там. Вялікія. Яшчэ з паўгадзіны сядзеў за столікам наводдаль». Апейка ў гэты вечар не пайшоў нікуды. Карцела, у пакоі чакала газета. Калі ён вярнуўся ў пакоі, як і раней, нічога не было. Ён уладзіўся за сталом, разгарнуў шырокі ліст, адразу прынік да роўных важных радкоў. Рэзалюцыя перш нагадвала пра рашэнне 15-га з'езда партыі аб калектывізацыі дробных гаспадарак, падводзіла вынікі таму, што ўжо зроблена. Апейка адзначыў мімаволі: услед за бедняком у калгасы рушыла і серадняцкая маса. Пераход да суцэльнай калектывізацыі раёнаў і акруг. Уступ быў сціслы і стрыманы. Адразу за гэтым, як бы адказваючы на тое, што непакоіла яго, рэзалюцыя загаварыла аб тым, што бурны рост калгасаў выклікае разам багата складанага і цяжкага. Тут апейкава ўвага брала ўсё асабліва востра.
у строгіх словах адразу адчуў тую жывую бяду, якая назаляла, пякла ўвесь час. Як знаёмая, асабістае вярэдзіла душу тое, што чытаў далей. Нізкі ўзровень тэхнічнай базы, дрэнная арганізацыя і нізкая прадукцыйнасць працы, востры недахоп калгасных кадраў, амаль поўная адсутнасць неабходных спецыялістаў. Апейку была даспадобы праўдзівасць, з якой рэзалюцыя гаварыла пра цяжкасці. За гэтай адкрытасцю ён бачыў, што там, на пленуме, добра разумелі складанасць становішча і былі настроены дзелавіта, сур'ёзна. Нібы пацвярджаючы яго спадзявання, рэзалюцыя тут жа дакладна фактамі, пункт за пунктам стала паведамляць, што будзе рабіць партыя для таго, каб адолець цяжкасці, хутка пайсці далей. Гэтая частка, можа, найбольш захвалявала апейку. Чым далей, больш і вельмі канкрэтна бачылася, як багата будзе зроблена, якое вялікае, небывалае наступленне развінаецца. Апейку радавала і па-баявому настройвала добрая прадуманасць далейшага. Зухвалай адзначыў, пачынаецца будаўніцтва двух вялікіх трактарных заводаў, заводаў камбайнаў і іншых машын. Запомніў як важную вестку, што ў вёскі на дапамогу павінна прыйсці моцнае папаўненне 25 000 перадавых рабочых. Пільна ўбіраў у сябе, нібы слухаў аднадумцаў, калі чытаў пра набалелае, што трэба зрабіць, каб падняць дысцыпліну ў калгасах, вылучыў асабістую адказнасць кожнага за зробленае і матэрыяльную зацікаўленасць. Не вытрымаў, падкрэсліў, пленум ЦК перасцерагае супраць недацэнкі цяжкасцей калгаснага будаўніцтва і асабліва супраць фармальна-бюракратычнага падыходу да яго і яго вынікаў. Калі дачытаў, сядзеў нейкі час задуменны, не адпускала прачытанае. Акрамя адчування агромністасці таго, што так жыва ўбачылася, турбавала важнасць моманту, падумаў, не памыліўся, чакаючы, што будзе важнае рашэнне, як распарадак на наступленне. Чуццё не шукала яго. Рашэннем гэтага лістападаўскага пленума суджана была асаблівая, надзвычайная роля ў тых нялёгкіх, крутых і шырокіх падзеях, што пачыналіся. Праз думанне пра пленум прашылася будзённае, ці прачытаў ужо гэтае Башлыкоў, і калі прачытаў, то што выведзе з усяго? Тады адчуў стому, успомніў недаспаную ноч, устаў, згарнуў газету, паклаў у чамадан, трэба захаваць. Яшчэ поўны думак стаяў каля акна, пазіраў на снежаны пляц Волі, як бы пераконваючыся ў тым, што ён праўда ў Мінску. Распрануўся, лёг, пачуў, што ўсяго яшчэ калыша з нядаўняй дарогі. Па звычцы стаў думаць пра заўтрашні дзень, што заўтра трэба зрабіць. Сярод клопатнай разнастайнасці думак вылучылася зноў. Стала першай у чаргу тая, што ішла ад неспакою пра Алеся. Зранку ж трэба зайсці ва ўніверсітэт, пабачыцца, высветліць усё, зайсці абавязкова ў ячэйку, пагаварыць. Потым у думкі ўвайшоў успамін пра сустрэчу з Чарвяковым. З ухвалай павагай думаў пра шчырую уважлівасць, чалавечнасць яго, якія выяўляліся і ў вялікіх справах, што былі вядомыя раней, і ў такім нібы дробным, як сёння, у дробнай гутарцы. Для апейкі заўсёды ўзорам была сціпласць, чалавечнасць Калініна. І ён падумаў цяпер, у Чарвякова ёсць гэтае ж калінінскае.
Недарэмна, як і Калініна, яго так любяць у народзе. Успомнілася, як адзін стары бальшавік казаў: у Лондоне у дні з'езда партыі Ленін, зайшоўшы ў атэль, у нумар, дзе жыў дэлегат, праверыў, ці не вільготныя прасціны. Раптам згадаў, параўнаў. Ленін прыходзіў, а башлыкоў зайшоў бы, пацікавіўся. Адказаў самому сабе, добра ведаючы, не зайшоў бы, палічыў бы, што сакратару райкома драбнавата. Падумаў, у некаторых маладых кіраўнікоў, асабліва ў тых, у каго не лішне культуры, як нейкая хвароба, боязь прынізіць сябе, боязь прастаты, сардэчнасці, таварыскасці. Іншы раз проста такі недавер'е да звычайнай ветлівасці, стрыманасць, халаднаватасць, як нейкі абавязковы закон паводзін, адносін да ўсіх. Ад чаго гэта? Ад апаскі, што прастата, ветлівасць шкодзіць сур'ёзнасці, пільнасці. У думкі раз-пораз урываліся згадкі пра бачанае, чутае ўдзень, твары, гаворкі, вагонны лёд, бег снежных палёў за акном, чуючы снежную свежасць пасцелі, неадступнае пакалыхванне, ён нейкі час ляжаў бяздумны, бесклапотны, было добра, лёгка, з лёгкім сэрцам ён і заснуў. Прачнуўся ён яшчэ потемку з той жа лёгкасцю на душы. Ад святла знадворку ў пакоі было шаравата, пабачыў, на абодвух ложках таксама ляжалі, на крэслах вісела вопратка. Апейка ціха адзеўся, абуўся, стараючыся не плёскаць вадою, памыўся пад кранам, асцярожна ступаючы, выйшаў у калідор. Рэстаран быў зачынены. Ён знайшоў буфет, вузенькую баковачку, у якой нечакана было поўна заклапочаных людзей. Папіў чаю, зноў вярнуўся ў пакой, у якім, як і раней, заўзята храплі двое невядомых, апрануў паліто. Праз шкляныя дзверы выйшаў у сіняваты мінскі досвітак. Марозу амаль не было, у подыху ветру чулася трохі вільготнасць, у сіняватым рэдкім потемку ліхтары гарэлі цьмяна, няпэўна, дзе-нідзе яны ўжо тухлі, у паветры чулася яшчэ начная ціхасць, што прыглушвала галасы і гукі. Толькі галкі на голых дрэвах сквера дзёрлі горла, нібы стараючыся перакрычаць адна адну. Адразу за вуглом атэля пачыналася Ленінская, адна з самых жывых вуліц Мінска. Апейка прухка і весела закрочыў на яе. На вуліцы было ўжо багата людзей і руху. Апейка увайшоў у гэты рух, як у паўзабыты, даўно не бачаны свет. Цікаўны востры позірк яго кожны момант лавіў новыя праявы гэтага паўзабытага жыцця. Абліччы, тое, што людзі неслі, абрыўкі гаворкі, дзверы, вітрыны, магазіны, што ішлі побач. Некаторыя магазіны былі ўжо адчынены, туды заходзілі і адтуль выходзілі, адтуль патыхала цяплом і хлебам ці зямлёю, надзейным знакам бульбы. Праз вокны апейка бачыў людскі тлум, чэргі ля прылаўкаў. Паўз адзін магазін чарга доўга цягнулася, і па тратуары стаялі па хлеб. На многіх дзвярах былі яшчэ замкі, завалы, многія вітрыны яшчэ драмалі ў цемры. І цёмна было ў кніжных магазінах, на раскладзеныя ў вітрынах кніжкі разам свяцілі цьмяныя ўжо ліхтары і ранішняя сінь. Апейка перад адной вітрынай стаў, пашукаў з надзеяй кніжачку са знаёмым партрэтам, не знайшоў. За доўгім дашчатым плотам будавалі дом. Людзі
рабілі ўжо, зночы яшчэ там і тут над сценамі блішчалі лямпачкі, пачэпленыя на жэрдкі і на драты між жэрдак. Магло быць, што людзі рабілі тут і ўсю ноч, будавалі і ўдзень, і ўночы. Дом быў падняты ўжо за 3-й паверх, было відаць, што будыніна расце вялізная, са смелым размахам, вартая сталіцы і часу. Нават проймы вокна ўражвалі нязвыклай шырынёй, як яшчэ адзін знак нязнанай раней смеласці. Неўзабаве Апейка пачуў далекаваты, але дужы гул. Зацята, аж выбіваючыся на віск, лезла ўгару недзе ад свіслачы машына. Ён мімаволі стаў, углядваючыся ў той бок, чакаючы, востра ловячы кожны гук, кожную праяву. Ён ведаў, ішло дзіва, якое славілі газеты і паэты, і якое ён толькі мелькам убачыў учора з аўтамабіля — мінскі трамвай. Апейка зводдалек пабачыў, як трамвай вылез з-за гары, паволі, важка выпаўз, стаў каля цэнтральнага сквера. Выпусціўшы купку людзей і забраўшы тых, што чакалі, ён пабег насустрач Апейку лягчэй, хутчэй, з грукатам і звонам, які імкліва, няўхільна раслі і дужэлі. Ён прамчаў паўз Апейку з такім громам, такім зяннем вокон, за якімі людзі выглядалі дзіўна святочна, што Апейкава сэрца напоўнілася гонарам за сваю сталіцу, за краіну. У грымотным глёце трамвая, ад якога аж здрыгалася зямля, Апейку пачуўся магутны, індустрыяльны поступ краіны. На савецкай людзей пабольшала, і ішлі яны цяпер вельмі хутка, іншыя ледзь што не беглі. Ні адзін, ні два паглядвалі на гадзіннікі над тратуарам. Набліжаўся самы пачатак рабочага дня ва ўстановах. Апейку нярэдка штурхалі, але ён не злаваў. Яму гэта было нават нібы прыемна, як і сама працоўная клопатнасць, хапатлівасць, што ўсё больш апаноўвалі вуліцу. Калі ён падышоў да універсітэцкага гарадка, ужо зусім развіднілася. Гарадок будаваўся там, куды падышоў Апейка, ён быў агароджаны дашчатым плотам. За агароджай чырванелі недакончаныя камяніцы адразу некалькіх будынкаў. Пры кожным з іх былі людзі, мноства людзей. На драўляных усходах, на рыштаваннях, каля самаробных блокаў насілі, паднімалі на блоках складкі цэглы, цабры з цэментам, клалі сцены. Будынкі, як і той, які Апейка бачыў раней, будаваліся з размахам. Кожны даўжынёю ледзь не на цэлы квартал. Увесь жа універсітэцкі гарадок быў сапраўдным горадам у горадзе. Агароджа будаўнічай пляцоўкі абкружала ні мала ні многа некалькі кварталаў. Занятая будаваннем вялікай індустрыі краіна не шкадавала ні рабочых, ні матэрыялаў, каб зрабіць моладзі ўсё, што трэба для вучобы, для асветы. Апейка не адразу знайшоў той адзіны цагляны будынак на 2 паверхі, дзе каля самай чыгункі ціснуўся пакуль універсітэт. Сцены будынка з надворку былі калісьці пабелены, цяпер дождж размыў пабелку, вецер наляпіў вугальнага гару ды пылу. Будынак выглядаў так нікчэмна, што Апейка і не падумаў бы, што тут можа быць універсітэт. Да таго ж і дабрацца да яго было няпроста. Усё навокал абгарадзілі, можна было падысці толькі па вузкім калідоры між платоў з боку чыгункі. На шчасце, дапытваючыся універсітэта, Апейка натрапіў на студэнтку, ветлівую, бялявую дзяўчыну ў кажушку і ў хустцы, вельмі падобную на сваіх юравіцкіх равесніц. Дзяўчына ў кажушку і давяла Апейку да універсітэта.
Ветлівая, сарамяжая, з пачырванелым на холадзе вострым носікам сказала, дзе можа быць сакратар камсамольскай ячэйкі, хапатліва пабегла падшытымі валёнкамі на другі паверх. Апейка агледзеўся. Тут, дзе хадзілі маладыя хлопцы і дзяўчаты з кнігамі, дзе з усіх сцен глядзелі то расклады заняткаў, то стенгазета за бальшавіцкія веды, то аб'явы пра сходы, пра вечары. Апейку неяк асабліва ўзяло шкадаванне, што не давялося самому пабыць студэнтам. Не патаўчэшся ніколі ў студэнцкай гурме, ні клопатаў, ні радасцей гэтых не зазнаеш ужо. Акопы ды шпіталі, ды газета пад сельсавецкай газоўкай — усё тваё студэнцтва. Паспяшаўся нарадзіцца, будзеш век невукам. Усё жыццё. Апейка стрымаў сябе. Нічога, стары. Другія павучацца, умей радавацца за другіх. Змена якая ідзе, бачыш, прыгожая, культурная. У пакоі, які яму паказала дзяўчына, было два студэнты. Адзін чорненькі, плячысты, у зацяганай, але адмысловай вельветавай куртачцы, другі русявы, з неяк па-дзіцячы мілым віхарком, у сацінавай сіняй сарочцы і піджачку. Русявы з віхарком, адказаўшы на прывітанне, ветліва папрасіў апейку пачакаць хвілінку, от толькі дакончыць гаворку з таварышам. Меркавалі пра спектаклі, для чагосьці выбіралі спектакль. Адразу, як дамовіліся, чорненькі развітаўся, весела, хвацка стукнуў дзвярыма, і русявы цікаўна зірнуў на апейку. Гэта і быў сакратар ячэйкі. Калі апейка назваў сябе, сваю пасаду, ён зычліва падаў руку, ад душы паціснуў апейкаву. Поціск быў дужы, чулася, што рука гэта ведала працу. Было і ў позірку яго светлых, нібы празрыстых вачэй штосьці вельмі добрае, зычлівае, і па гаворцы, і па манеры трымацца было відаць, што хлопец просты, шчыры. Гэтае ўражанне як бы дапаўняла тое, што каўнер касавароткі быў расшпілены, нібы паказваў: уся душа на розхрыст. У мяне да вас важная справа, сказаў як бы папярэджваючы апейка. Без важнай справы вы, пэўна, не зайшлі б сюды, усміхнуўся зычліва хлопец. Ён як бы паказаў, што гатовы памагчы ўсім, чым можа. Я хачу даведацца, што на самой справе было з... Апейка на момант запыніўся, як лепш назваць, з Алесем Маёвым. Вы, канешне, ведаеце яго і яго ўчынак? Ведаю. Апейка заўважыў, як у празрыстых вачах паявілася штосьці стрыманае, насцярожанае. Хлопец як бы адасобіўся, запытаў: вы хто яму? Я вучыў яго. Хлопец не зразумеў, як вучылі. Вучыў у школе. Настаўнікам быў у яго. Уважлівыя вочы глядзелі, чакалі яшчэ нечага. Першыя вершы чытаў, і потым сачыў, як можна было, больш па газетах. Апейка тлумачыў спакойна, мякка, як старэйшы таварыш. Хлопец дзіўна маўчаў, быў ужо хмурны, вельмі сур'ёзны, як бы не хацеў пачынаць ці не ведаў, з чаго пачаць. Дык што ж было на самой справе? Што ж, раскажу, сказаў хлопец раптам дзелавіта, цвёрда, толькі коротка. Тут адна справа якраз чакае. Раскажу галоўнае.
Гэта непрыемная гісторыя. Непрыемная для ўсёй ячэйкі, для ўсяго універсітэта. Тут і наша віна камсамольскай ячэйкі, не адмаўляюся. Прамаргалі, выпусцілі з-пад увагі. Камсамольца, таварыша аддалі, можна сказаць, самі ў рукі другіх. Самі не вялі выхаваўчай работы. Вось тыя і выхавалі. Выхавалі па свайму ўзору і падабенству. Для нас гэта вялікі ўрок і на сённяшні дзень, і на заўтрашні. Апейка і ідучы сюды, і пачынаючы гаворку, яшчэ спадзяваўся на добрае, на тое, што ўсё акажацца, калі і не зусім шчаслівым, то ва ўсякім разе не такім паганым, як ён трывожыўся. І вось кожнае слова студэнта пераконвала, што здарылася самае горшае. Хлопец быў наш, як бы білі апейку словы шкадавання, быў наш. Чаму быў наш? Азвалася ў апейку нязгодаю, але ён стрымаў сябе. Мы верылі яму, спадзяваліся на яго як на камсамольца, таварыша, а от прамаргалі, і былы таварыш адкалоўся. Адкалоўся, а потым пакаціўся ўніз. Дакаціўся да таго, што стаў прыслужнікам нацдэмаў, паслугачом нацдэмаўскага ахвосця, паслугачом ворага. Вы перакананы ў гэтым? Стрымліваючыся, сказаў апейка. Сакратар камсамольскай ячэйкі зірнуў на яго, нібы не разумеючы. Я не веру гэтаму, як мог спакойна, але прама цвёрда растлумачыў апейка. Не веру, што ён стаў прыслужнікам ворагаў. Хлопец трохі збянтэжыўся ад апейкавай рашучасці. На чыстым ілбе разлілася ружовасць. Мы таксама спачатку не верылі, не хацелі даваць веры. Але ён сам не скрываў, больш таго нават выстаўляў, паказваў усім. Спрабавалі адгаварыць, пераканаць, ён знарок упарціўся. У голасе хлопца пачулася злосць. Героя з сябе, падумаеш, герой, строіць пачаў. Яму всякія зарэцкія і гартныя дарагія таварышы, выдатныя дзеячы, сыны народа. Яны яго нахвальвалі, спявалі, ты паэт, талент, і от ён рашыў аддзячыць, знайшоў таварышаў. І ўсё ж ён наш, што б там ні было, наш, разумееш? Ён не можа быць не нашым. Усё, што ў ім ёсць добрае, усё гэта наша ад савецкай улады. Я ведаю яго, калі ён толькі пачынаў разбірацца ў жыцці. Усе гэтыя гады сачыў. Гэта вельмі шчыры, адданы нашай справе хлопец. Ну, можа, памыліўся, дык дакажыце, пераканайце. Нашто ж так адкідаць зразу? Зразу. Мы і цяпер вымушаны прыбіраць за ім. Столькі ён тут натварыў, хлопец не таіў непрыхільнасці. Не ўсё так проста было, як здаецца збоку. Студэнты народ непасрэдны, разважаць не вельмі ахвочыя. Даверлівы народ, схільны захапляцца, асабліва на яго факультэце, літфакаўцы. Ім падабалася гэта паказное геройства. На сходзе было і крыку, і віску, заступнікаў у яго знайшлося даволі. Усё, што было бруднае, анархічнае, палезла наверх. Факультэцкі сход, цэлы сход павярнулі па-свойму. Сход аказаўся не на вышыні, ліберальныя настроі перамаглі прынцыповасць. Прыйшлося ўмешвацца.
нанова збіраць, расхлёбваць кісель, які заварыў герой ваш. Ужо не заўважалася, што сарочка ў хлопца па-юначы расхрыстаная, і дзіўна было, што вочы ў хлопца здаліся празрыстыя, наіўныя. Апейка зірнуў гэтыя вочы і раптам зразумеў, што спрачацца з хлопцам ці пераконваць яго марная трата. Ды сакратар і не таіў, што гаварыць пра гэта больш не хоча. Мусіць зараз ісці. Дзе знайсці яго? Запытаў апейка. Яго выключылі, і ён жыве недзе ў горадзе. Зайдзіце на літфак, там, мусіць, хто-небудзь знае, хаця яны ў другую змену, так што ідзіце ў інтэрнат на Нямізе. Раздзел 2. І вось апейка ў інтэрнаце універсітэта на старой пазелянелай ад старажытнасці Нямізе. І зноў хвалюе тое студэнцкае, неперажытае, завабнае. Аб'явы пра сходы, пра заняткі, нейкі загад. Запіска, прыколатая шпількай. Хлопцы, ёсць лішні білет на паўлінку, галёрка, самы высокі рад. Самая танная цана, спецыяльна для студэнтаў, спяшайцеся, пакой нумар 9. Яшчэ адна. Хто ўкраў канспект па замотіну, неадкладна вярніце. Прыбіральшыца ці дзяжурная, добрая з выгляду зусім вясковая цётка, што спаткала яго ля дзвярэй, жаласліва зірнула на апейку, уздыхнула, паківала галавой. Быў тут, жыў такі у 3-м пакоі. Цяпер няма, выселілі. Дзе жыве, не пыталася, але са студэнтаў павінен нехта ведаць. Паклікала аднаго, другога з тых, што паяўляліся на калідоры. Ніхто з іх не ведаў. Цётка загадала ім пашукаць, хто ведае. Пачалася бегатня па пакоях, і нарэшце прыйшоў рудаваты з рабаціннем на носе хлопец і сказаў: «Я знаю, дзе ён». Яны ідуць удваіх, студэнт трохі наперадзе, апейка за ім. Тратуарчык такі вузенькі, што ўдваіх ісці побач не ўдаецца. Ды і вуліца, старая Няміга, такая вузкая, цесная, што, ідучы тратуарам, сцеражыся ўвесь час, каб не зачапілі вазок ці каляска, што яшчэ коцяць па слабенькім снезе. Адліга, што зранку ледзь чулася, цяпер палезла настырней, і ветер мокры, стылы, і пад нагамі слізгота. Вы разам вучыліся? Пайшлі ўжо іншай вуліцай, таксама вузкай, але цішэйшай. Можна было ступаць побач. Разам, на адным курсе. Як жа дайшло да ўсяго гэтага? Ён і раней казаў так, спрачаўся з тым, што пісалі, пра пушчу і дубоўку. З чым спрачаўся? Ну, з тым, што яны нацдэмы, ворагі. Казаў, што ім перашкаджае сялянская стыхія і арыгінальнічанне. Але што яны з часам выхаваюцца ў добрых пралетарскіх паэтаў, і што ім трэба памагчы, а не адштурхоўваць. І як ты лічыш, няправільна ён казаў? Ды мы і самі багата хто так думалі. Толькі не вельмі гаварылі, так, хіба ў кампаніі сваёй, сярод таварышаў. А яму гэтага мала, у яго што на ўме, тое і на языку. На сходах яго дык асабліва цягнула на спрэчку. Гэта пагана, што ён на сходах адкрыта? Не, хто кажа. Хлопец на момант запыніўся, загаварыў разважліва. Казаць можна, але
Не абавязкова лезці з усім тым, што ты думаеш. Не тое, што скрываць трэба, але трэба перш падумаць, які будзе толк з таго. І тое яшчэ знаць трэба, што калі прыходзяць на сход і гавораць нейкія рэчы, то значыцца гэта ўсё праверана і абдумана таксама. Людзьмі, у якіх ёсць фактаў пабольш, якія знаюць пабольш. І наогул не трэба лезці на сцяну без толку. Яго выключылі не на літфаку? У нас амаль усе галасавалі супраць выключэння. Яго выключылі потым на бюро, а ў нас сабралі яшчэ адзін сход аб прынцыповасці і аб шкодных праявах на літфаку. Аб ім можна сказаць. Праўда, яго ўжо не было. Ён што, не перамяніў сваёй думкі? Перамяніў? Хлопец хмыкнуў. Ён потым знарок паказваў стойкасць сваю. Па-юначы шчыра, як бы пахваліўся сваёй практычнасцю. Я яму казаў, трэба прызнаць памылку. Прызнаў бы, і ўсё было б добра, інакш было б. Значыць, ён быў перакананы. Перакананы, не перакананы, а калі трэба, то трэба было прызнаць. А ён не, усё па-свойму, дабіваўся ўсё сваёй праўды. І дабіўся. Больш Апейка не пытаўся. І спрачацца не стаў, адчуваў, што спрэчка прападзе попусту, моўчкі, асклізваючыся, ішоў па крывых вулічках з ямамі, між драўляных касабокіх хат з зялёным і чорным гонтам, за каніцамі, вулічках, якія былі як сёстры юравіцкім, самай нязграбнай местачковай глухамані. Як і на юравіцкіх, амаль нідзе не было тратуараў. Каля аднаго, падобнага на іншае, крывабокага дома хлопец адчыніў веснічкі, першы пайшоў на двор. Апейка мімаволі глянуў у акно, убачыў за цёмнай шыбай лапушысты вазон і свой цьмяны адбітак на шыбе. На ганку патупалі, абабіваючы наліплую снегавую з гразёю макрэчу, сумленна выцерлі боты, увайшлі ў сенцы, ступілі ў хату. «Дома, Алесь!» — звонка і весела сказаў хлопец, павітаўшыся. Сухаватая, не вельмі ветлівая гаспадыня, што знарок перастаўляла табурэтку ля стала, з увагай акінула Апейку, як бы рашаючы, варта ці не варта казаць. Незычліва адказала «дома», але хлопец яе не чуў. Ён, не пытаючыся, расчыніў дзверы, уваходзіў у другі пакой. Забраўся, чорт знае куды, усё з той жа звонкасцю папракнуў ужо некага іншага. Ледзь дацягліся. Прымай гасцей. Убачыўшы Апейку, Алесь ад неспадзеўкі зніякавеў. Момант яшчэ сядзеў за сталом, потым схамянуўся, устаў, ніякава паціснуў руку, павёў вачыма па пакоі, ці ўсё да ладу. Мітусліва падаў табурэтку, такую ж, як у тым пакоі, дзе гаспадыня, узяўся папраўляць кніжкі, сшыткі на стале, прыгладзіў не вельмі паслухмяную русявую чупрыну. Вуліцы, брат, што коўзанкі. Коўзаешся ўвесь час, як кот на лёдзе. Што парабляеш? Вершы? Хлопец нахіліўся над сталом. Ага, руская літаратура 19 стагоддзя. Вучымся, значыць. Правільна. Ён яўна строіў сябе бывалага баявога хлопца. Алесь не папраўляў яго і не падладжваўся, як бы і не заўважаў таварыша, які нібы не хацеў нічога разумець. Сеўшы зноў за стол,
Алесь зірнуў насцярожана на апейку і ўжо не ўздымаў вачэй. Але чуў апейка жыўня лёгкім хваляваннем сустрэчы. Таварыш яго, якім не ўдаваў сябе бесклапотным, усё ж хутка ўлавіў, што Алесю не да яго балбатні, бадзёра аб'явіў: «Што ж, я сваю функцыю выканаў». Ён весела паціснуў руку Алесю, са сталай стрыманасцю развітаўся з апейкам. Праз момант звонкі голас яго прыбіўся з суседняга пакоя, хвацка стукнулі дзверы. І калі асталіся адны, доўга яднала абодвух маўчанне. Апейка глядзеў з пяшчотаю, са спачуваннем, з увагаю. Збоку здавалася, Алесь не змяніўся вельмі. Было ў твары, у постаці тое ж юнацка-мілае, далікатнае, сарамяжае, за якога не зусім і верылася, што гэта ён, гэты далікатны юнак, так цвёрда трымаўся сумлення свайго, стаяў так перад небяспекаю. Можа, хіба толькі цвёрдасць у падбародку, у шчаках новая, нябачаная раней ці незаўважаная, ды і позірк недаступны, затоены, не такі, як там, на полі. Апейка глядзеў і глядзеў, Алесь усё не ўздымаў галавы, не зразумець было, ці чуў сябе вінаватым, ці не хацеў папрокаў. Апейка першы пачаў: «Што вучышся добра, малайчына». Ён кіўнуў: «Прымаю да ведама», галавы ж не ўзняў. Памаўчалі зноў. Раптам, як бы ўспомніў штосьці, устаў, выйшаў у суседні пакой. Пра нешта ціха пагаварыў з гаспадыняю, вярнуўся, сеў. «Пра што ты там?» «Так, гаспадарчыя дробязі». «Не трэба нічога?» Ён не адказаў, чакаў, відаць, насцярожана гаворкі пра няўхільнае, балючае і важкае. Апейка спытаў: «Працуеш?» «Пакуль не». «Таксама знялі?» «Знялі». Апейка здагадваўся аб прычыне, але запытаў, хацеў высветліць усё. «Чаму?» «Выключылі з камсамола, выгналі з работы». Не ўтаіў крыўду. На міг зірнуў на яго, сустрэўся гарачым позіркам, тут жа адвёў вочы ад апейкі, зноў сядзеў, схіліўшы галаву. «Як будзеш цяпер?» «Рабіць буду». «Дзе?» «Ды хоць дзе, хоць грузчыкам на станцыі». Зноў зіркнуў горача, адвёў вочы. «А мо к нам?» «Чаго?» «У школу, настаўнікам». «Не дазволяць. Выхаванне дзяцей я даб'юся. Вас абвінаваціць могуць. За мяне не турбуйся». «Падумаю». Увайшла гаспадыня, унесла спачатку пляшку гарэлкі, потым закуску, трохі парэзанай каўбасы, талерку квашанай капусты з гуркамі і яркімі кроплямі журавінак, пайку парэзанага чорнымі пліткамі хлеба. Прынесла ўсё, выйшла. Алесь наліў у апейкаву чарку, потым у сваю. Моўчкі дакрануліся чаркамі, выпілі, сталі закусваць. Апейку павяло на гаворку, пачаў расказваць навіны з юравіцкага жыцця. Алесь слухаў моўчкі, задуменна. Няхутка апейка зачапіў самае чулае, балючае. Асцярожна, як да балючага дакрануўся. З-за чаго ўсё гэта? Алесь устаў, выйшаў да гаспадыні, зноў пагаварыў пра нешта, вярнуўся, наліў у чаркі,
У хаце стукнулі дзверы, потым у сенцах. За акном прайшоў абрыс гаспадыні. Цікаўная дужа, аж лішне. Апейка здагадаўся, гэта пра старую. Алесь зноў маўчаў, еў паволі, сур'ёзна, выціснуў нарэшце. З-за веры ўсё. Ён як бы іранізаваў сябе. Якой веры? Звычайнай. Сказаў, што веру аднаму чалавеку, якому не трэба верыць. Хто гэты чалавек? Пісьменнік, цішка гартны. Іранічная усмешка прапала. Зірнуў проста, сумна, задумаўся раптам зноў. Быў сход у нас. Дакладчык быў з райкома. Гаварыў пра міжнароднае становішча, пра тое, што класавая барацьба абвастраецца, што вораг ідзе на ўсё, што патрэбна пільнасць. Правільна, адным словам гаварыў. За чаго ж спрэчка? Ён сказаў, што ворагі хочуць зацягнуць у свае сеці студэнтаў, што закідвае вудачкі ўсякая нечысць, нацдэмы розныя, гартныя. З яго слоў выходзіла, што ў літаратуры гэтай нечысці болей, як у жаб у балоце, што ледзь не ўсе ў літаратуры людзі падазроныя. Я і выступіў, сказаў, што нельга без падстаў абкідаць усіх гразёю. А ён што? Ён пачырванеў, нават пасінеў, але стрымаў сябе. Заявіў з абурэннем, што ён не абкідае нікога гразёю, што абвінавачвае таго, хто заслужыў гэтага, прадажных нацдэмаў, гартных, зарэцкіх і іх кампанію. І як не шкода некаторым цяперашнім гімназістікам іх, факты ёсць факты. Я выступіў зноў і сказаў, што калі ёсць факты, што зарэцкія гартныя ворагі, то чаму ён іх не назваў, што тое, што ён казаў, адна лаянка, што лаянка, якая яна не ёсць, не замяняе фактаў. Ну, студэнты сталі крычаць, падтрымліваць мяне, а некаторыя з кіраўніцтва, дакладчыка, сталі даказваць тым, што пра гэта і газеты пісалі, што ворагі. А я на тое, што і газеты без дастатковых фактаў. Тады і пачалося. А чаму ты так упэўнен, што не памыляешся, што ты ведаеш дастаткова? Чаму упэўнен? Хлопец проста на апейкавых вачах перайначваўся. Ужо і знаку не было нядаўняй сарамяжнасці, ніякавасці. Усхваляваны з чырвонымі плямамі на твары, ён зірнуў так горача, цвёрда, што апейка раптам адчуў, як ён, настаўнік, не малады і не сляпы нібы чалавек, так мала ведаў яго. Чаму упэўнен? Хоць бы таму, што ён пасылаў свае допісы ў праўду, тады, калі бальшавікоў на катаргу ссылалі, ці таму, што ён сам падпісваў дэкрэт пра абвяшчэнне савецкай улады ў Беларусі. Хіба гэтага ўжо аднаго мала, каб верыць чалавеку? Так, гэта нямала. Нямала. А ў яго ж ёсць і такі дробны доказ, як дзесятак кніг. Ён першы ў нашай літаратуры яшчэ да рэвалюцыі выбраў сваім героям рабочага. Не дзеля выгады ж. Так, я сваім дурным розумам мяркую. Выгаду гэта ў той час, здаецца мне, наўрад ці давала. Значыць, выбраў ад душы, ад духоўнага братэрства. Сам рабочы, ён і выбраў сабе ў героі такога ж рабочага і гаварыў аб ім і ад яго, так мне здаецца. Па адных кніжках, здаецца, можна было б зрабіць вывад, што за чалавек.
А я ж яшчэ ведаю яго трохі і, можна сказаць, асабіста. Ведаю, як прыхільна прымаў ён кожную кніжку такіх, як я. Але ж у яго былі грахі, памылкі і сур'ёзныя. Былі, згадзіўся Алесь. Зноў зірнуў горача ясна. А як іх магло не быць, Іван Анісімавіч, памылак? Былога Гарбара паставілі раптам кіраваць цэлай рэспублікай, цэлай, можна сказаць, дзяржавай. Паставілі даваць новыя ацэнкі ў такой складанай гісторыі народа. Як можна было не памыліцца ні разу, жывучы ў такі незвычайны, такі бурны час? Для гэтага трэба было, я не ведаю, кім быць, геніем. Дык і геніі ж рабілі памылкі, ды яшчэ якія, возьміце хоць бы Толстога. А ён жа не геній, ён да ўсяго не вельмі і граматны, ён у нечым і астаўся на ўзроўні Гарбара. Я сам чуў, як некаторыя больш адукаваныя пісьменнікі падсмейваліся з яго, з капыльскай мовы, з манеры гаварыць. Яго адукацыя капыльскія вечары над кнігамі, гутаркі з рабочымі, з салдатамі, у Рызе, у Петербурзе. Трохі пабыў каля вопытных партыйных кіраўнікоў у Маскве. Вось і ўвесь яго універсітэт перад тым, як яму трапілася стаць у першы рад народа. Дык хіба ж дзіўна, што ён і нямала зрабіў добрага, і нямала наблытаў. Хлопец быў так усхваляваны, гаварыў так шчыра, што Апейка сам хваляваўся, паддаваўся і яго шчырасці, і ўзрушэнню, і разумнасці. Проста дзіўнай для такога зялёнага юнака разумнасці, сталасці яго разваг. Быў ужо не толькі жаль аб ім, а і гонар, неспадзяваны, невыказаны гонар за яго, як бы недарэчная радасць. З роздумам, даверліва, як сябру, Алесь сказаў: па праўдзе, Іван Анісімавіч, яго трэба было паслаць на добрыя паліткурсы, пабачылі, што памыляецца часта, папрасіце, каб вызваліў крэсла, і каб не траціць добрага чалавека, які яшчэ можа спатрэбіцца, пашліце павучыцца. У свой час яму не было калі вучыцца. Калі ўжо на тое памыліўся асабліва сур'ёзна, зрабіў асаблівае глупства, наківайце строга, суровую вымову ці яшчэ што дайце. Я так мяркую сваёй дурной галавою. Дык не ж, зразу нацдэм, нацыянал-дэмакрат, прыслужнік буржуазіі, вораг. Ды яшчэ не смейце сумнявацца. Ён быў увесь перад Апейкам, са сваёй крыўдай, сваім роздумам, сваімі перакананнямі. Было ў ім нешта вельмі юнае, амаль дзіцячае, бездапаможнае. У тым, як ён гаварыў, з якой крыўдай, і было разам надзіва сталае, дарослае, у тым, як ён разважаў. Апейка дзіўна чуў, што няхай хоць бы ў тым, што ён казаў, ён ведае не менш, а больш за яго, не маладога ўжо чалавека. Ад гэтага ў Апейкі было дваістае пачуццё да Алеся, і як бы бацькі і таварыша. І дваістасць была яшчэ таго, што ён бачыў, што хлопец не вінаваты, што ўсё тое, што напісана, было паклёп, і Апейка рад быў гэтаму, не памыліўся ў ім. Але разам быў яшчэ і боль за тое, што на добрага савецкага хлопца навалілі такую няпраўду, што абышліся так чэрства і так несправядліва. Што Апейка мог сказаць яму? Іван Анісімавіч, як рэдка калі, адчуваў, што яму цяжка гаварыць, цяжка падбіраць патрэбныя думкі і словы. Ён не хацеў вярэдзіць крыўду хлопца і без таго балючую, ад таго, што было па-бацькоўску шкода яго і трывожна за яго, за тое, што ўсё гэта можа збіць хлопца з тропу,
Хацелася супакоіць, каб глядзеў навокал без такога болю, каб бачыў, як усё ў жыцці іх няпроста. Уся бяда, што не так-то проста выявіць, хто вораг, а хто не вінаваты, сказаў ён па-бацькоўску. Сам ведаеш, абстаноўка якая. Гэта Алеся не толькі не супакоіла, а запаліла яшчэ больш. Дык не трэба так проста і вешаць ярлыкі. І не трэба крычаць на чалавека, калі ён хоча даказаць, што не вінаваты. Губы яго па-дзіцячы смыкнуліся. Абараняць от цяжка, а абвінавачваць лёгка. Цяпер жа той, хто абвінавачвае, часта выглядае як герой, і чым злей крычыць, тым большы герой. Што Апейка мог запярэчыць на гэта? Мімаволі згадаў Галенчыка, яго пагрозы на сходзе. Нічога, гэтыя, як ты кажаш, героі хутка зламаюць сабе галаву. Гэта героі на хвілінку, пакуль шумна. Алесь не адказаў, быў, відаць, нязгодны. Апейка ўспомніў, што чыстка гартнага ў наркамасветы ішла 4 дні, і што там некалькі чалавек заступаліся за яго. Заступаліся, ахвотна, але нявесела кіўнуў Алесь. Паспрабавалі абараніць, дык што ж выйшла? Што потым напісалі, як падалі гэта? Арганізаваная вылазка раз'юшанай нацыянал-дэмакратыі на бязлітасную барацьбу з нацдэмакратызмам дапаможнікам сусветнага сацыял-фашызму. То ні за што навесілі знак нацдэма, то ўжо гатовы аб'явіць ні мала ні многа фашыстам. І заадно людзей, якія сказалі, што гэта няпраўда, што ён пры ўсіх сваіх грахах савецкі чалавек, бальшавік. І дзе сказалі? На адкрытым партыйным сходзе. Алесь, як бы штосьці раптам успомніўшы, стаў хутка корпацца ў паперах. Дрыготкімі ад хвалявання пальцамі выцягнуў лісток, спісаны яго почеркам, дрыготкім ад узрушэння голасам загаварыў. У нас некаторым варта было б напомніць, што казаў пра такія рэчы Ленін. Хоць кожны дзень напамінаць. Ён стаў чытаць выразна, як бы урачыста. Точные факты, бесспорные факты. Вот что особенно необходимо, если хотеть серьезно разобраться в сложном и трудном вопросе. Вот что казаў Ленин, нібы спецыяльна для таких дзеячаў. Ён спашанае разгладзіў паперку, раптам зноў задумаўся, на чыстым юнацкім твары зноў паявілася клопатнасць, потым зноў сказаў трывожна: аж страх бярэ, як лёгка цяпер некаторыя вешаюць людзям усялякія ярлыкі. Скажа: вораг, нацдэм, прыслужнік фашызму, і яму хоць бы што. Таму, хто хоча заступіцца за невінаватага, могуць так даць, што не рад будзе. А таго, хто ні за што абзаве ворагам нашага ж чалавека, ледзь не хваляць. Калі цячэ рака, нясе яна і пену, сказаў разважна Апейка, і бруд таксама нясе. І ламачча гнілое, усякага трапляецца ў ёй, сам знаеш. Апейка стаў расказваць яму пра сваю чыстку, пра Галенчыка, пра Белага, Беразоўскага, Гайліса. Алесь слухаў яго моўчкі і нібы няўважліва, думаючы пра нешта сваё. Яшчэ да таго, як Апейка скончыў, за акном праплыла гаспадыня. Хустка, плечы, стукнулі дзверы, спачатку ў сенцах, потым у хаце. Алесь загаварыў так, быццам думаў у голас. Хтосьці казаў, самае важнае паставіць у час кропку.
Гэта правільна. Самае важнае заўсёды пачуццё меры. Любую разумную справу можна давесці да абсурду, да злачынства нават, асабліва ў такі час, калі ўсё ў заўтрашнім дні. Гаспадыня прынесла, паставіла яшчэ бутэлечку гарэлкі, капусты і хлеба. Апейка сказаў, што піць больш не будзе, папракнуў Алесе за тое, што п'е, той адказаў знарок бесклапотна: гэта нячаста. Трымацца трэба. Стараюся. Яны яшчэ нямала гаварылі, найбольш ужо аб родных мясцінах, знаёмых людзях, успаміналі сустрэчы, перажытыя. Між гэтых успамінаў апейка па-бацькоўску параіў напісаць матцы і сястры, супакоіць іх. Пра што не гаварылі, жыў у апейку, не адступаў неспакой пра Алесяў лёс. Сказаў яму напісаць заяву ў ЦК камсамола, папрасіць пераглядзець усю гісторыю. Я напісаў. Не адказалі яшчэ? Не. Алесь правёў яго да гасцініцы. З гасцініцы апейка адразу пазваніў Беламу, але таго не было. Ён пазваніў другі раз і таксама не застаў. Толькі на трэці раз апейка пачуў голас Белага. Белы адазваўся прыхільна, але сказаў, што цяпер заняты вельмі і сустрэцца можа толькі праз 1,5 гадзіны. Роўна праз 1,5 гадзіны апейка сядзеў у пакоі Белага. Белы тут трымаўся спакойна і проста, без якой-небудзь важнасці ці насцярожанасці, і разам з тым без той гасціннасці, якой іншыя кіраўнікі паказвалі свой дэмакратызм і якую апейка вельмі не любіў. Ён пацікавіўся, як апейка ўладзіўся ў гасцініцы. Сустрэўшыся з ім позіркам, апейка чакаў ужо, што ён зараз захоча даведацца аб прычыне візіту яго, калі Белы раптам запытаў, ці чытаў апейка рашэнні лістападаўскага пленума ЦК. Стаў расказваць пра тое, што апейка ведаў пакуль толькі па чутках, пра справу Бухарына. Пленум, сказаў Белы, абмеркаваў новую заяву Бухарына, Рыкава і Томскага ад 12 лістапада, ацаніў яе як фракцыйны манеўр, падобны да трацкіскіх. Бухарына вывелі з палітбюро, Рыкава і Томскага папярэдзілі. Пры самай малой спробе зноў працягваць барацьбу супраць ЦК будуць прыняты архмеры. Ён не стаў тлумачыць значэння падзеі, ведаў, апейка ўсё разумее. Апейка заклапочана памаўчаў, нібы паказваючы, што і не трэба тлумачыць. Правая пазіцыя зноў рашыла даць бой і пацярпела паражэнне. У маўчанні было і разуменне таго, што ўсе тры правыя лідары, члены палітбюро, кіруючыя дзеячы, Рыкаў, старшыня саўнаркома, Бухарын, рэдактар «Правды», Томскі, старшыня ВЦСПС, правыя зноў спрабавалі павярнуць партыю на свой лад. Ён зірнуў на апейку, нібы пытаючыся, які клопат прывёў сюды. Уважліва слухаў, пакуль апейка расказваў пра Алеся, пра бяду яго. Калі апейка скончыў, стрымана, дзелавіта сказаў: «Добра, я займуся гэтай справай. Што змагу, зраблю». Ён запісаў прозвішча, імя, запытаў, каму ў ЦК камсамола напісана пісьмо. Апейка заўважыў, што аловак трымае ён у руцэ цвёрда і піша цвёрда, і падумаў, што ён праўда зробіць усё, што можа. Белы зірнуў засяроджана, раптам загаварыў павольна, важка. Тут яшчэ з адным пісьменнікам гісторыя была. З Міхасём Зарэцкім, тым, который напісаў роман «Сцежкі-дарожкі».
Зарэцкі, як кажа ваш паэт, таксама нямала наблытаў. Яго моцна пакрытыкавалі, і не толькі пакрытыкавалі. Той сёй з партыйных кіраўнікоў рашыў, што яму наогул не месца ў партыі. Далі такую параду ў пярвічную ячэйку, дзе быў Зарэцкі, у ячэйку дзяржаўнага выдавецтва. Там разабралі яго справу, і хоць за Зарэцкага некаторыя моцна заступаліся, выключылі. 9 было за выключэнне, 7 супроць. Фактычна выключылі пад націскам зверху. Зарэцкі напісаў заяву ў ЦКК. ЦКК разабралася, як мае быць, і рашыла, што падстаў дастатковых для таго, каб выключаць яго з партыі, няма, і аднавіла ў партыі. Тут бы, здаецца, канец справе, дык не ж. На адным партактыве выходзіць на трыбуну газетны дзеяч Бухімовіч. Вы яго, можа, ведаеце? І апошнімі словамі крые ячэйку за Зарэцкага, за патуранне ворагу, за страту класавага пачуцця, за палітычную слепату, мала таго, адважна выпнуўшы грудзі, крые ЦКК. Тымі ж самымі словамі громіць усіх. Ён адзін, класава чулы, палітычна прынцыповы, непахісны. Яго асабістая думка вышэй думкі ўсіх іншых, думкі парт-ячэйкі ЦКК. Я з адным такім пазнаёміўся ўжо, адазваўся Апейка. На чыстцы ў Юравічах. Галеншык не адзін. Модна становіцца выкрываць, крычаць, лупіць пад маркай прынцыповасці. Модна і выгадна. І рызыкі ніякай, і смелым паказаць сябе можна, а лепшым за ўсіх. Архібарацьбітом, архібальшавіком. Мне здаецца, што гэта падобна на спекуляцыю, горша падхапіў думку белага Апейка. Спекуляцыя на цяжкасці моманту. Спекуляцыя, згадзіўся белы, у аснове якой вельмі часта кар'ерызм, імкненне пагрэць рукі на сітуацыі, выскачыць на чужой бядзе, зрабіць кар'еру. Ён дадаў раздумліва, па сутнасці ж гэтыя дзеячы часта выступаюць як правакатары, падбіваюць на падазронасць, нецярпімасць. Апейка адчуў у голасе яго трывогу, падумаў, што белы, мабыць, не першы раз думае пра гэта і, можа, не першы раз гаворыць. Адзін чалавек, можна сказаць, звычайны, абмежаваны, з неабмежаванай хіба амбіцыяй, ставіць сябе над дзесяткамі партыйцаў, над цэнтральнай партыйнай камісіяй, выбранай з'ездам, і ніхто там не выступіў супроць яго. Усе палічылі гэта нібы нармальным. Слухалі яго, можа, таму, што ён усё ж не радавы камуніст, з павагі да пасады. Можа быць, белы раптам прамовіў. Нягоднік з пасадай — гэта нягоднік у квадраце, у кубе. Ён устаў, як бы паказваючы, што гаворку канчае, ужо каля дзвярэй затрымаўся, перад тым, як падаць руку, сказаў. А Галеншык спраўдзіў пагрозу, напісаў. Тлумачыць прыходзіцца, не выпускаючы руку, дадаў. Але вы не хвалюйцеся, я растлумачу ўсё, як належыць. Белы вымавіў растлумачу спакойна, з годнасцю. Вячэралі ў рэстаране ў 5 за адным сталом. Аніся, яе новая сяброўка, вусаты, гаварлівы старшыня калгаса з-пад Полацка, рухавы, увесь у бліскучых рамянях камандзір-пагранічнік, Апейкаў сусед па пакоі.
Кампанія была выпадковая і выпадковая, раскіданая, аж лішне вясёлая, гаворка была за сталом. Прычынай таму быў, мусіць, рэстаран, чысціня, бляска, гоман навокал, агульная святочнасць у зале, а напэўна, памагалі і піва, якога нямала такі выпілі за вечар. Вусаты старшыня нібы з жартам падладжваўся да Анісі, якая прыкметна раставала, час ад часу адно няёмка паглядваючы на апейку. Увесь вечар ёй дзіўна хацелася рагатаць. Сяброўцы таксама было весела. Асвойтаўшыся з прасцецкім, таварыскім пагранічнікам, яна дапытвалася з захапленнем і страхам. А шпіёнаў вы лавілі? А якія яны? А няўжо ж вы іх так проста бачылі? І не страшна было? Пагранічнік ухіляўся гаварыць пра сваю справу, ахвотны дасціпна расказваў усялякія вясёлыя гісторыі, анекдоты, чым выклікаў аж раўнівую зайздрасць у палачаніна. Анісія таксама з захапленнем смяялася пагранічніку. Апейку, хоць ён за таварыскасці падтрымліваў кампанію, было не вельмі весела. Была нейкая хваравітая ўзрушанасць, і гаварыў неспакойна, і слухаў нецярпліва, і ўвага была прычэплівая, зласлівая. Не падабалася легкадумнасць зямлячкі, злавала назойлівая, не заўсёды разумная балбатлівасць старшыні. Адно пытанне яго ледзь не прарвала апейкаву стрыманасць. Вельмі сур'ёзнай разам з усмешачкай, як бы звысака вусаты запытаў: а праўда, вашы кажуць, палешукі мы, а не чалавекі? Ён захіхікаў, пакруціў галавою: дзівакі. Апейка толькі і сказаў з насмешкаю: не чуў. Прыеду, папытаюся. Ён першы ўстаў за стала, папрасіў прабачэння, развітаўся, у пакоі адразу ж раздзеўся, лёг у пасцель, думаў тут жа засне, але сон не ўзяў. Па сцяне пайшоў водбліск нейкага святла, нейкія ўзоры, здалося, нібы сцяна зрушылася, нахілілася, папаўзла дзіўна коса. Ён здагадаўся, што водбліск ад фар аўтамабіля. Праз некалькі хвілін святло зноў папаўзло, зрабіла ўсё зноў няпэўным, незвычайным. Паўзлі зноў дзіўныя ўзоры, знакі, што як бы дадавалі ўражання незвычайнасці. Ён падумаў, ад чаго гэтыя знакі? Ад фіранак, ад рам, ад галін са скверу. Але ўражанне незвычайнасці, няпэўнасці так і асталося ў душы. Ніяк не ішло супакаенне, бачанае ўдзень, чутае, сказанае лезла ў галаву, нагадвала, хвалявала. Учапілася недарэчна: ці праўда, вашы кажуць самі, палешукі мы, а не чалавекі. Пашкадаваў, дарэмна не адказаў як след. Адбыўся жартам. Трэба было сказаць, як мае быць. Не знайшоўся. У яго заўсёды разумнае прыходзіць у галаву потым. Самі кажуць, палешукі мы, а не чалавекі. Чаму гэта пайшло так шырока? Чаму гэта вераць? Ці таму, што яно падобна на анекдот, як парадокс урэзваецца ў памяць. А людзі бяруць на веру, дзівяцца, вераць. І газеты нават пішуць часам: раней палешукі самі гаварылі, палешукі мы, не чалавекі. Праўда, разумныя людзі ў газетах тлумачаць гэта праклятым мінулым. Людзі былі такія цёмныя, дзікія, што не лічылі нават самі сябе за людзей, чалавекаў. За каго ж яны сябе лічылі? У гэтым, цяпер у неспакойнай цемры асабліва, апейка чуў нешта вельмі крыўднае, абразлівае. Ён чуў гэта і як крыўду сабе,
Усё ж ён ніколі не забываў, што сам паляшук, і як крыўду тым, з кім жыў, каго любіў. Ці ж не абраза верыць, што чалавек так прынізіў сябе, так звык душою да гэтага, што ўжо нават і за чалавека не лічыць сябе. Да такой нікчэмнасці дайсці. Гэта не толькі крыўдзіла апейку, але і злавала, як мана. Гэта была мана, няхай часта не ад пагарды, але мана, колькі не жыў у сваёй старане, начуўшыся ўсяго всякага, ні разу не чуў гэтага не чалавекі, і не чуў, і не адчуваў. Не было такога. Была цёмнасць, наіўнасць, дзікасць нават. Што было, тое было. Але здзеку з сябе такога не было. Хіба што так, для выгляду, з хітрыкаў якіх, для якой-небудзь сваёй карысці. З хітрыкаў гэта маглі, для якой-небудзь выгады маглі сказаць ей што-небудзь падобнае, сказаць, каб потым парагатаць з нягегласці таго, хто паверыў, з даверлівай дурнаты. Як маглі не заўважыць, у многіх з гэтых нечалавекаў век жыло перакананне, што яны вышэй за другіх, што ў іх і законы, і парадкі лепшыя, і яны самі разумнейшыя. Што ёсць, тое ёсць. У якой-небудзь гіблай, за гушчарамі, за багнамі вёсачцы, не дзіва, дзядзькі ці цёткі падсмейваюцца з суседзяў з-за балота, пацяшаюцца з гарадскіх звычаяў і парадкаў, з убораў гарадскіх паненак, з дурнаты гарадскіх дзядзькоў. Што трэба ж такое, не ведаюць, чым кормяць цялят і як растуць булкі. Ці не ад гэтага пераканання і ў казках усякі пан дурань, і нават мужычы дурань з дурняў Іван разумнейшы за самага разумнага пана. Палішукі мы, а не чалавекі. Апейка падумаў, дзе-дзе, а ў іх старане, дык аж лішняе гэтага непахіснага пераканання ў сваёй дасканаласці. Дзе-дзе, а тут лішне ўжо любілі іншыя пахваліцца, пакрасавацца, паказаць сваю хітрасць, свой розум. Ён успомніў палескі жарцік, не раз чуты дома. А за Гомелем людзі толькі дробненькія. Успомніў і сам сабе засмяяўся, ці не ад іх, не ад юравіцкіх пайшло гэта ў свет. А ён раптам пашкадаваў, усё ж непагана было б, каб гэтай веры ў сваю дасканаласць, сваю перавагу было б трохі меншае і менш недаверлівасці да ўсяго, што ідзе ў сёлы. Лягчэй было б рабіць з людзьмі, весці на новую калгасную дарогу. Адсюль развагі падышлі зноў да таго, пра што ён думаў не раз раней. Як мала ведаюць пра Палессе, пра вялізны балотны край, пра мільёны людзей. Большасць нібы культурных людзей, калі даводзілася гаварыць пра Палессе, прыгадывала некрасаўскае «Видишь, стоит измождёно лихорадкою высокорослый больной белорус, ноги опухли, колтун в волосах». Іншыя ўспаміналі што-небудзь падобнае на палішукі мы, а не чалавекі. Апейка пачаў перабіраць у памяці, што гавораць пра Палессе кнігі. Ён чытаў іх усе, якія мог дастаць. Некалькі талковых кніг пра прыроду, пра лясы, балоты, пра птушак, пра звяроў, некалькі зборнікаў, запісаў казак, песень ды звычаяў. З іх маляваўся воблік народа, ціхія, дзікія, у палоне забабонаў. У гэтым таксама было нямала праўды, але як далёка было да вялікай праўды. Як мала пра бязмежна багатае людское мора, імя якому
народ. Ад чаго гэта? Ад імкнення спрашчаць, імкнення да нейкай простай, зручнай высновы. Думаючы, згадваючы, Апейка прыкмячаў недовольна, што ў душы яго ўсё нейкае хваравіта ўзрушанае, чулае, што нават на звычайныя думкі адгукаецца яно неспакойным, вярэдлівым хваляваннем. Было нешта ад той узрушанасці, з якой ён сядзеў у рэстаране, толькі цяпер на адзіноце, сярод цемры, усё гэта чулася мацней. Тут ён злавіў сябе на адчуванні, што аб чым не думаў, за ўсім чуў большае, больш важнае, больш трывожнае. Ён знарок чапляўся думаць пра іншае, спакайнейшае, стараўся не трывожыць сябе, але і думаючы пра іншае, ён не мог не чуць водсвету таго больш важнага і паганага. Яно ўсё вісла над ім, навальвалася, гняло, усё намагалася прарвацца ў думкі. Ведаючы, што ні да чаго добрага не дадумаецца з ім, Апейка гнаў яго, спадзяючыся, што ўсё абыдзецца, што прыйдзе патрэбная бяздумнасць, спакой. Трэба было спаць. Выспацца перад неабыякім заўтрашнім днём, але спакой не ішоў. Тьфу ты, як хвароба, вылаяўся ён. Лезе усякае, усякая непатрэбшчына. Знайшло час. Ён павярнуўся на другі бок, паспрабаваў яшчэ заснуць, але адчуў, што супакоіцца не зможа, і перастаў ужо гнаць тое паганае і трывожнае. Галенчык, пільны і непахісны Галенчык, усё-такі напісаў. Белага адклікалі, дабіўся. Значыцца, не скончылася, значыцца, чысціць будуць яшчэ, і значыць, можа яшчэ павярнуцца і інакш. Гэта ж яго шчасце, што там аказаліся Белы і Беразоўскі, а каб не Белы, а яшчэ адзін Галенчык. Ці ж цяжка было трапіцца яшчэ аднаму такому. Мяркуючы ж па тым, што казаў Белы, і тут ёсць свае Галенчыкі. З большай сілаю. Вунь як ухапіўся павярнуць гісторыю з Зарэцкім. На цэлую партячэйку, на ЦКК адважна замахнуўся. Зноў убачыў, як зрушыла, нахілілася коса, папаўзла сцяна. Стала потырч, упала ў цемру, адолеў, адагнаў кволасць, глупства ўсё. Далікатныя нервы, п'яны хмель. Піць не трэба было, не трэба. А раптам ён нібы зноў пабачыў сябе ў пакойчыку з вазонамі, раскіданыя паперы на стале, Алесь як бы і цяпер сядзеў, звесіўшы галаву. За што ж цябе гэта? За веру. У момант з незвычайнай яркасцю, уражлівасцю, урыўкамі, што ішлі без парадку, абы-як, зноў апанавала яго бачанае, чутае там. Памчалі, закружыліся, як бы радуючыся, што прарваліся думкі пра Алеся, пра яго лёс. Чаму з ім так абышліся? Таму толькі, што сказаў тое, што думаў? У чым яго парушэнне камсамольскага статута? Парушыў дысцыпліну? Не згадзіўся з думкай райкома? Але ж сіла наша не ў бяздумнай дысцыпліне. Сіла у калектыўным розуме і ў калектыўным сумленні. Дысцыпліна павінна быць зліта з сумленнем, з перакананнем, нават ваенная дысцыпліна. Лепш за ўсё, калі яна свядомая. Тым больш гэта трэба камсамольскай, партыйнай. Трэба пераконваць, даводзіць, асабліва там, дзе ўсе маладыя, зялёныя. Чаму ж зразу камандныя вокрыкі? Чаму зразу пракурорскі прысуд? Зразу выкідаць?
Хіба тое, што ён сказаў, папярэчыць чым-небудзь генеральнай лініі партыі? Чаму ж выкінулі? Чаму так абышліся з сумленным, адданым нашай справе чалавекам? Чалавекам вельмі каштоўным. Не толькі таму, што ён паэт, талент, а і таму, што прыгледзеліся б. Чалавек, які именно ж такие, с характарам, з моцным сумленнем, з цвёрдай прынцыповасцю аснова ва ўсякай вялікай справе. Именно яны, сыны і ўнукі тых, хто калісьці ішоў і на катаргу, і ў ссылкі за сваіх перакананняў. Именно такія могуць выстаяць у часіны трудных выпрабаванняў, выстаяць, не пахіснуцца. Такія не будуць адседжвацца ў зацішку. Именно яны, а не тыя, хто і цяпер у мірны час адседжваюцца, адмоўчваюцца, туляюцца, што гатовы наперакор свайму заячаму сумленню разумна глядзець на ўсё, больш за ўсё асцерагаючыся якой-небудзь рызыкі. Чаму прыстасаванец з душой слізня іншы раз больш даспадобы, чым характар сумленны, надзейны, але неспакойны? Ён сказаў, што сумняваецца. Што ж, дакажыце, пераканайце яго, не пашкадуйце часу і клопату. Именно ў такіх неспакойных, адкрытых, прынцыповых сіла народа, сіла партыі, жывая сіла. Ён заступіўся за чалавека. А чаму ён не мог заступіцца, калі не ўпэўнены тым, што той вінаваты? Хіба б лепш было, каб ён, не ўпэўнены, што чалавек вінаваты, наперакор свайму сумленню, прамаўчаў бы, каб ён, па сутнасці, зрабіў подлы ўчынак. Чаму ж ён, зрабіўшы подлы ўчынак, мог бы хадзіць між таварышаў, вучыцца, тады як, паступіўшы сумленна, апынуўся па-за таварыскай гурмой, стаў і не камсамольцам, і нават не студэнтам. Чаму? Праўда, думаў Апейка, згадаўшы тое, што казаў Алесь, абараняць цяжэй, чым абвінавачваць. Чаму, праўда, той, хто абвінавачвае, загадзя стаіць нібы вышэй, нібы ўжо самім тым фактам, што можа абвінавачваць, нападаць, даказвае сваю адданасць. Чаму? Адкуль гэта ўзялося? Той, хто каго-небудзь абараняе, рызыкуе нібы паказаць сваю мяккацеласць, трапіць у апартуністы. Адкуль гэта ўзялося, як яно пранікла ў наша паветра, што прынцыповасць гэта толькі ці найперш выкрываць, абвінавачваць, а калі вінавацяць невінаватага, сумленнага партыйца, вінавацяць без пераканаўчых доказаў. Хіба ж гэта менш важна, менш прынцыпова заступіцца за таварыша, падтрымаць яго? Хіба ж прамаўчаць, не падаць руку падмогі таварышу, на якога нападаюць без падстаў, не беспрынцыпнасць сапраўдная? Яшчэ горшая, падобная на здраду. Апейка зноў апынуўся ва універсітэцкім пакойчыку, пачуў злое, адкалоўся, дакаціўся, стаў прыслужнікам, паслугачом нацдэмаўскага ахвосця. Нанова стаў перабіраць у памяці, што казаў Алесь пра Гартнага. Не падобна было, што хлопец затлумлены проста, вельмі ж цвяроза, разумна разважаў. Не, тут было не сляпое захапленне. Канешне, што да Гартнага ён мог і не ведаць усяго, таго-сяго на сходзе маглі не сказаць па якіх-небудзь прычынах. Чаго-небудзь, можа, пакуль нельга было пускаць шырока. Можна было дапусціць і такое, што Гартны перарадзіўся. Апейка не мог бы абсалютна паручыцца за Гартнага, але ў яго, з таго, што ён ведаў, не было і ўпэўненасці, што Гартны вораг, што Алесь
памыляецца. Мімаволі прайшло ў думкі, ці не было тут з Гартным падобнага на тое, як выкрываў галеншык яго, Апейку. Таксама ж прамова была пераканаўчая, з фактамі. І тут ці не факты такога ж парадку і тая ж праўда. Памяць нагадала, калі так проста было абвінаваціць у контррэвалюцыйнай прапагандзе адну з цэнтральных газет, то хіба ж не маглі так жа прышыць бірку нацдэма ворага аднаму чалавеку, тым больш, што чалавек гэты мог быць і не зусім не вінаваты. Хоць вінаваты зусім па-іншаму, як бальшавік, што рабіў памылкі ў рабоце. Адразу падумалася, колькі ў любога чалавека, асабліва з тых, хто на кіруючай рабоце, такога, к чаму можна пры ахвоце прычапіцца. Прычапіцца, крыва расталкаваць, перавярнуць усё дагары нагамі. І калі такое могуць зрабіць з чалавекам, які адданасць сваю даказаў даўно і ясна, то як жа тым, у каго такіх доказаў няма, у каго звычайная біяграфія, а то яшчэ і пляма якая, брат кулак, ці яшчэ які чорт. Лупіць за пляча, канешне, лягчэй, чым развязваць, разбірацца. Лупіць за пляча яно і больш надзейна. Само по сабе відно, рэч прынцыповая. Але ж сячы за пляча добра было, калі конь імчаў цябе насустрач ворагу, яўнаму ворагу, тады калі не было як разбірацца, калі трэба было дзейнічаць адразу. Сячы гэта неабходнае ў вайну супроць яўнага ворага. Але як сячы тут, дзе наступаюць не ланцуг на ланцуг, дзе свой і вораг разам, дзе добрае і злое пераблыталася, сплялося, дзе лёгка секануць шабляй не толькі па ворагу, а і па сваім. Чаму ж іншыя гатовы секануць па табе толькі за тое, што ты хочаш разабрацца перад тым, як узняць сваю шаблю? Што ты хочаш першым рашыць, разблытаць, разгледзець таго, хто перад табой. Пільнасць. Пільнасць якраз і павінна быць зліта з уважнасцю, з імкненнем разабрацца ва ўсім добра. Апейка ўспомніў, што казаў Белы пра Бухімовіча, і падумаў, не памыліўся Белы. Такі Бухімовіч і праўда можа быць як правакатар са сваёй яўнай архіпільнасцю і тайным кар'ерызмам. Што калі такія Бухімовічы ды галеншыкі пры іх галасістасці ды нахабстве возьмуць сілу? Калі не адзін, не два такія пры цяперашніх акалічнасцях возьмуць сілу, чаго яны наробяць са сваёй архіпільнасцю? Пры такім парадку, калі вольна будзе нападаць на кожнага, хто захоча разабрацца, выключаць тых, хто намерыцца заступацца. Калі даць волю такім, каму хочацца, для справы, вядома, надзвычайных мер і правоў. Каму не терпіцца секануць з-за пляча. Калі моўчкі дазваляць награваць страсці. Ён падумаў, што такія людзі і такія тэндэнцыі, калі іх не стрымаць, могуць зрабіць нетрывалым становішча ледзь не любога чалавека. Апейка тут жа запярэчыў сабе, што тэндэнцыя гэта жыве толькі таму, што пакуль мала праявілася, не заўважылі, як трэба шкоду яе. Калі ж толькі праявіцца, ёй дадуць бой. Прышчэмяць, як гадзюку, што ўпаўзла ў дом. Яму верылася, што гэта да пары, што прыйдзе пара і недалёкая, і з усім гэтым разбяруцца, як трэба. Чаго ты хочаш? Спрачаўся ён сам з сабою, цвярозы, разважны. Каб проста было ўсё, не будзе проста. Складана будзе ўсё, бо складаны час. Вораг не той, што ў грамадзянскую. Не тымі метадамі дзейнічае. Асцярожна, з-пад цішка. Затоены пад друга маскіруецца, усміхаецца, як друг. Не ўсякага зразу раскусіш, а трэба выкрыць, абяшкодзіць,
каб не садзіў нож у спину табе. Этому трэба пільнасць, надзвычайная пільнасць. І нічога не зробіш, іншы раз яна будзе перарастаць у падазронасць. І лагоды, далікацтва не будзе, барацьба не спрыяе далікацтву. Барацьба ёсць барацьба. Барацьба патрабуе рашучасці, робіць жорсткім, гэта непазбежна. Нельга зваць да лагоднасці, гэта аслабляе ў барацьбе. І гэта пры барацьбе проста немагчыма. Трэба быць цвёрдым, рашучым, напагатове заўсёды. Такі закон барацьбы, азбука барацьбы. Ты добра ведаеш гэта. Але нехта іншы ў апейку і згаджаўся з першым і спрачаўся. Ведаю, але той жа закон барацьбы кажа: адзін у полі не воін. Помні, што побач плячо друга, памагай таварышу, ён паможа табе. Толькі з таварышамі ты дужы, ты баец. Уся соль у простай ісціне разбірацца, хто друг, хто вораг, берагчы друга, нішчыць ворага. Такая простая ў думках і такая няпростая ў жыцці ісціна. Дзе ворага можна палічыць за друга, а друга за ворага. Пільнасць, уважлівасць, суд сур'ёзны, справядлівы. Адзін закон абавязковы для кожнага, толькі факты, бясспрэчныя факты помніць заўсёды. Так усё можна давесці да абсурду, да шкоды, згадзіўся ён, успомніўшы Алесевы словы. Ва ўсім, праўда, патрэбна пачуццё меры, пачуццё рэальнасці. Успомніўшы Алеся зноў, апейка думаў ужо толькі пра яго. Перабіраючы гаворку, апейка чуў цяпер неадступнае нездавальненне з сабой. Ён не зрабіў усяго, каб правільна накіраваць хлопца. Дзіўна, ён, вопытны чалавек, у гаворцы з хлопцам часта не знаходзіў патрэбных слоў. Зялёны хлопец сваімі гарачымі думкамі нібы часта адольваў яго, старэйшага і вопытнага. Усё таму, мабыць, што ён, апейка, аказаўся не гатовым да такой гаворкі, мала ведаў, стаў як бы вучнем. Узяло трывожнае, бацькоўскае, каб не надламала гэта ўсё хлопца. Мы што, мы старыя ваўкі, тоўстая скура, а нас цяжэй збіць, а яму як кволаму парастку, ды яшчэ з чуласцю яго. Апейка падумаў, што трэба зрабіць усё, каб памагчы хлопцу, выратаваць яго. Ужо вярнуўся камандзір пагранічнікаў, потімку раздзеўся, скрыпнуў ложкам, захроп, а яму ўсё не спалася. Інтэлігенцкая мяккацеласць, сказаў бы Башлыкоў. Сам падумаў з папрокам сабе. Усё ж нервы распусціліся. І не трэба было піць. Намаганнем волі прымусіў сябе супакоіцца зусім. Трэба спаць. Заўтра важны дзень. Засынаючы ўжо ўбачыў апошні раз, як па сцяне коса паплыло святло з плошчы. Паплыло і прапала. Раздзел 3. Чым далей адыходзіў той дзень, калі ўпершыню пайшла па куранях чутка пра перарэзку зямлі, тым больш рэдкімі і спакайнейшымі станавіліся гаворкі пра яе. Можна сказаць, што тыя, якія не асабліва трывожыліся, пачуўшы пра перарэзку, цяпер яе за клопатамі і зусім амаль не згадвалі. Іншыя, каго перарэзка палохала, цяпер думалі пра яе без ранейшага страху. Усё больш прызвычайваліся да надзеі, што нічога такога не будзе,
што ўсё абыдзецца адным спалохам. Як нядобры напамінак, што бяда не мінула, даходзілі раз-пораз Міканоравы і іншых калгаснікаў размовы, што перадзел, або, як Міканор казаў, землеўпарадкаванне рана ці позна будзе абавязкова. Тады трывога зноў находзіла на многія куранёўскія двары, нанова ўздымала прыціхлыя ўжо гаворкі пра зямлю, пра справядлівасць, пра Міканоравы падкопы. Але праходзіў дзень, другі, і ўсе цвярдзей пераконвалі, супакойвалі адзін аднаго, што Міканор проста страшыць, каб ахвотні ішлі ў калгас, што Міканору таксама не ўсё можна. Няма, казалі, такога закону, так што няхай не пужае, усё роўна не даб'ецца свайго. І праўда, час нібы падмацоўваў гэтыя надзеі, дні ішлі ды ішлі, а каморніка не было. І вось, калі ўжо амаль звыклі, што ніякага перадзелу не будзе, каморнік паявіўся. Міканор вёз яго сярод дня і з выгана, з двароў, з вокон багата хто з куранёўцаў бачыў, як, спусціўшы ногі з драбінак, ківаўся ў Міканоравых калёсах па-гарадскому апрануты хлопец. Перад Міканорам стаяла, заўважылі, нейкая зеленаватая скрынка, ляжала штосьці ў чахле, было яшчэ штосьці, чаго не разабралі. Але і без таго ўсім было відаць, на калёсах везлі нейкае важнае абсталяванне. Значыцца, чалавек ехаў на важную справу. Усім было хутка вядома, што Міканор прывёз чалавека на свой двор, што ўсё абсталяванне памог занесці ў сваю хату, што чалавек і застаўся ў Міканоравай хаце, будзе, мабыць, там жыць. Яшчэ да таго, як Міканор сказаў, каго прывёз, па куранях пайшло здагадлівае: каморніка прывезлі. Рэзаць землю будуць. Не прайшло паўз увагу кураўнёўцаў і тое, што трохі пазней перад абедам прыехаў да Міканора яшчэ важны госць — Гайліс, цяперашні старшыня сельсавета. Неўзабаве, паабедаўшы, каморнік, Міканор, Гайліс, Хоня і Алёша выйшлі з хаты, за гуменнем, дзе было не так гразка, падаліся ў поле. Куранёўцы, якім пашчасціла ўбачыць гэта з прыгуменняў ды агародаў, пераказвалі потым іншым, што ў поле за гумнамі каморнік, Гайліс і іншыя нейкі час стаялі, пра штосьці раіліся. Як пра надзвычайную асаблівасць расказвалі тыя, хто бачыў, што ў каморніка бялела нейкая папера, да якой хіліліся і Гайліс, і іншыя. Расказвалі, што было відаць, як усе раз-пораз падымалі галовы ад паперы і нібы шукалі штосьці ў полі. З гэтага здагадлівыя куранёўцы выводзілі, што папера мела нейкае вельмі важнае значэнне для ўсёй справы. У ёй нібы значыўся нязнаны пакуль куранёўцам лёс. Ад загумення каморнік, Гайліс, Міканор, Хоня і Алёша, пра нешта гамонячы між сабой, пайшлі паўз сяло да выгану, дзе тырчэлі голыя кроквы пустой без варот калгасаўскай канюшні. Канюшня сама, было відаць, іх не цікавіла. Міканор адно на момант затрымаў іх, сказаў штосьці, але ўсе амаль адразу ж пайшлі далей. Яны, можна было здагадацца, падаліся да выгану таму, што паўз яго ішла з сяла Мокуцкая дарога. Гэтай дарогай усе чацвёра і пайшлі ў поле, пакуль не сталі зноў, разглядваючы паперу, якую выняў сумкі на баку каморнік. Калі каморнік схаваў паперу, збочылі з дарогі і падаліся полем на прасткі праз палосы. Дайшлі ледзь не да самага церамоскага лесу.
Ад церамускага лесу, што чарнеў ужо голы, але нават цяпер густы сваімі зараснікамі, ад чорнага, мокрага і панурага балацянага гушчару павярнулі крута ўлева, зноў праз палосы на прасткі. Можна было здагадацца, паказвалі каморніку, якая яна, куранёўская зямля. То рабая, у белых і чорных плямах, то зусім чорная, балотная каля церамоскага лесу, каля мяжы бяскрайніх балот, што пачыналіся ў лесе, то ўсё больш жоўтая, больш пясчаная, па меры таго, як балота і мокры лес адыходзілі далей. Недалёкі збоку лес проста на вачах мяняўся. Усё больш і больш зелянелі сосны, якія неўзабаве ішлі ўжо аднастайным і дружным зборам. І проста на вачах мянялася і поле. Ці даўно было рабое з жоўтымі плямамі, а вось ужо адзін буравата-жоўты, прыбіты асеннімі дажджамі россып. Неахвотна, рэдка бярэцца трава, па пожні відаць, якая няшчодрая тут і зямля. Пожня рэдкая, сцяблінкі тонкія, кволыя, чэзлыя. Каляіны дарогі, што ідзе тут у сасняк, на луг у мокуць, глыбокія і сыпучыя, поўныя пяску, травы абапал мала і кволая, дарога ўся голая, сумная. Ад мокуцкай дарогі да міхалёўскай дарогі на Міхалі самыя бедныя палі, пясок і пясок. Толькі за міхалёўскай дарогай поле мяняецца. Пясок прападае, пачынаецца зямля, калі не вельмі шчодрая, то хоць такая, якая пры добрым доглядзе, добрым гнаі і пры добрым надвор'і аддзячыць, пракарміць можа. Тут каморнікі, усе, хто былі з ім, таксама стаялі, разглядвалі паперу, план зямельных абшараў куранёў. Звяралі з тым, што бачылі сваімі вачыма. З аднаго боку быў блізка лес, і цяпер ужо найбольш бярозавы, самы прыгожы ў куранях лес. З другога недалёка віднеліся цёмныя гарбатыя куранёўскія гумны, платы, там-сям раскіданыя дрэвы, вузкія, цесныя, ахвяраваў цярплівым куранёўцам абшары ўсёмагутны ўсявышні. За двума радамі куранёўскіх хат амаль адразу ж пачыналася балота. Нядоўгія агароды па той бок краем сваім улазілі ў чорную гразь. Міканор і калі ішлі полем, і калі стаялі, аглядвалі поле, расказваў каморніку і Гайлісу, дзе чые надзелы, як родзіць зямля жыта, проса, авёс. Часам ён гаварыў пра таго ці іншага куранёўца, што за чалавек, як жыве, багата ці бедна, якім духам дыхае. Великаваты, сутулаваты, ён ступаў шырока і дужа, і на рабым, пакляваным воспаю твары, у дробных шэрых вачах пад рэдкімі, ледзь прыкметнымі брывамі быў выраз рашучасці і цвёрдасці. Ён часта аглядваў поле і аглядваў не бесклапотна, а сабрана, увесь час разважаючы, сам сабе вымяркоўваючы. Часам ён гаварыў і каморніку, і Гайлісу, дзе каму адвесці зямлі, які надзел, загадзя як бы папярэджваў, каб не было выпадковасці, несправядлівасці да некаторых бяднейшых. Ён, між іншых, прыгадаў і Глушака, і нібыта Ігната, і Пракопа, і рашуча заявіў, што гэтых трэба падрэзаць. Даволі ўжо, сказаў, параскошаваліся яны на багатай зямлі, якую нахапалі праўдаю і няпраўдаю. Сказаў ён, што і Васіля Дзятла пасадзіць на месца не шкодзіла б. І калі Гайліс запярэчыў, што Васіля нельга крыўдзіць, сказаў, што і гэты па духу падобны да кулацкай нечысці. Ён хмурна пашкадаваў, што мала людзей у калгасе, што і на той плошчы, якую адвядуць, не вельмі разгорнешся. От калі б угаварыць
хоть бы паўсяла, ды адвесці пад калгасы тое, што каля цагельні і гэтае поле. Ён глядзеў на гэтае поле, нібы меркаваў ужо, што б можна было тут зрабіць, калі б яно было калгаснае. У тым, як ён глядзеў, што казаў, адчувалася, што ён поўны нецярплівага разумення важнасці моманту, што ён без меры давольны, што момант гэты нарэшце наступіў, што ён проста прагне дзейнічаць і што дзейнічаць гатоў смела і рашуча. Гайліс, драбнаваты побач з Міканорам, стройны ў перацягнутым папругаю шынялі, у зеленаватай фуражцы, увесь нейкі акуратны, прамы, таксама аглядваў поле, і як было відаць па твары, са зграбнымі строгімі рысамі, з блакітнымі яснымі вачыма, таксама меркаваў пра важныя перамены, якія неўзабаве павінны быць і ў якіх багата што будзе залежаць ад яго. Было відаць, што ён таксама разумее важнасць гэтага моманту. Недарма ж звычайна сухаваты, дзелавіты, ён трымаўся тут проста-такі строга. Як бы выглядам сваім, паводзінамі паказваў, што ён не дапусціць ніякага самага дробнага адыходу ад закону, па ўсіх правілах выканае абавязак, які належыць зрабіць яму на яго пасту. Стрыманы ён гаварыў вельмі мала, і кожнае слова яго было дакладным і кароткім. Можа быць, ад гэтай яго строгасці і Хоня, і Алёша ішлі сур'ёзна, гаварылі толькі важнае, як бы таксама паказваючы, што і яны ведаюць, за што бяруцца, і гатовы памагчы, як толькі здолеюць. Каморнік быў зусім малады хлопец, дробны, бялявы, з мяккім, беленькім пушком на шчаках, апрануты ў чорную, зацяганую ватоўку з кепкай, якая таксама пабачыла ўсяго, улапленых з наліплай глінаю великаватых ботах. Ён трымаўся на дзіва стала, упэўнена. Было відаць, што гэты хлопец звык быць сярод людзей, сярод незнаёмых і сярод начальства. Толькі што, паявіўшыся ў куранях, ён ні трохі не бянтэжыўся, нібы ішоў між даўніх, звыклых знаёмых. Было відаць таксама, што ён звык да сваёй важнай ролі, да пачцівасці і ўвагі ад тых, да каго прывяла яго справа. У ім адчуваўся гонар не толькі сваёй роляй, а і той незалежнасцю, якую давала гэтая яго роля і якую ён не раз паказваў. Ён з годнасцю слухаў, што казаў Гайліс, ні разу не паспяшаўся згадзіцца, ён нібы пакідаў за сабой права падумаць і рашыць адпаведна сваім інструкцыям і свайму абавязку. З Міканорам жа ён абыходзіўся яшчэ вальней, не раз хлопец паказваў, што і слухаць не хоча непатрэбнае назольнае гаварэнне. Між лесам і сялом цераз палосы пакіравалі да алешніцкай дарогі, якая за полем знікала ў голым зарасніку, што атульваў не так даўно пабудаваную пад Міканоравым кіраўніцтвам грэблю. Ішлі проста на дружную купу асін і соснаў, што высіліся на цагельні, дужа, нецярпліва крочачы побач з каморнікам. Міканор яшчэ зводдалек стаў тлумачыць, што тут па абодва бакі дарогі найлепшая куранёўская зямля, куранёўскі чарназём, на якім уваткні сухую палку вырасце дрэва, масла, а не зямля. Акідваючы яе неспакойным позіркам, ён сказаў каморніку, што гэта і ёсць тая зямля, якую вырашана выдзеліць калгасу. Па гэты бок яе небагата, а па той, за дарогаю, яна ўся такая, да самога лесу. Міканор сваім нецярплівым шырокім крокам увесь час выбягаў наперад іншых, ён і цяпер выбег, схамянуўся, стрымаў сябе, падыбаў поруч з іншымі. Каля цагельні каморнік зноў стаў, праверыў карту, адзначыў штосьці алоўкам, потым зноў пайшлі полем усцяж лесу, туды, дзе поле канчалася.
Калі стомленыя вярталіся, спачатку дарогай, потым вуліцай, ціснучыся да платоў, пачынала вечарэць. Праз якую-небудзь паўгадзіну па куранях хадзілі пад вокнамі пасыльныя, загадвалі збірацца ў хату Андрэя Рудога на сход. Вельмі скора паўз платы, па агародах, загуменнях куранёўцы пачалі брацца да таго двара, дзе жыў Руды, збіраліся з рэдкай для апошніх дзён упраўнасцю, разумелі, у гэты вечар нельга адцежвацца дома, як тады, калі сход збіралі пра калгас. Сёння можна было чаго добрага прасядзець дома найбольшае багацце сваё — зямлю. Ішлі, неслі трывогу, блытанасць чутак, ваяўнічасць і страх, надзеі і нецярплівыя здагадкі, што дасць гэты сход. Быў нейкі час пасля змяркання, калі дзверы амаль не зачыняліся ў хаце Рудога, амаль няспыннай чарадою праходзілі куранёўцы паўз асветленыя вокны, тупалі на ганку, увальваліся, жмурачыся, аглядваючыся ў хату. Хутка абселі ўсе лаўкі, скрыню, ложак, палаці, пачалі ціснуцца каля дзвярэй, каля печы. Неўзабаве перасталі ўжо зачыняць дзверы, патроху набівалася народу і ў сенцы. Гамонка гула ціхая, стрыманая, мужчыны найбольш смакталі папяросы, дымілі так дружна і так зацята, што яшчэ да таго, як сышліся ўсе, папяровыя фіраначкі з выразанымі дасціпнымі ўзорамі, малюначкі з газеты і часопісаў, наклееныя на сцены, лямпа пад столлю, былі ўжо нібы за туманам. Жанкі папракалі, лаялі, прасілі, але нішто не памагала, дым поўз і поўз з усіх куткоў. Як заўсёды, большасць жанок трымаліся купкамі. У цэнтры адной з іх былі сарока і чарнушкава куліна, якая горача махала рукамі, штосьці даказвала, нечым абуралася. Сарока і слухала і гаварыла спакойна, раз-пораз нецярпліва паглядваючы, што робіцца між іншых сярод мужчын. Каля скрыні, на віду і блізка ад стала мірна гаварыў штосьці Міканораву бацьку стары глушак, без шапкі, у кажусе. Дамецік, было відаць, слухаў неахвотна, хацеў адысці, але не адыходзіў і ўсё ж слухаў. Побач са старым, як нейкі страж, гарбаціўся затоены, звераваты з выгляду Пракоп Лясун. З-пад ілба, з-пад чарнаты броваў таропіўся кудысьці нязводна. Яўхім стаяў таксама на віду, каля камінка, абапёршыся плячом аб печ, нудліва вадзіў позіркам па хаце, час ад часу кідаў адно другое слова дружбаку Ларывону, які гаварыў у адказ, ці рагатаў так, што не толькі блізкія аглядваліся на іх. Яўхім найбольш маўчаў, смаліў папяросу за папяросай, не таіў, таміўся чаканнем і нецярплівасцю. Збоку ад дзвярэй стаяў чарнушка. Ён, як увайшоў, агледзеўся, зірнуў на глушака ў роздуме, падыходзіць ці не пайшоў, так і астаўся каля дзвярэй. На лаўцы між двума вокнамі пад партрэтам Някрасава, вырваным з нейкай кнігі, сядзеў з нібыта ігнатам Васіль. Даўно не стрыжаны, няголены, з рэдкай, але моцнай мужчынскай ужо агністай шчацінаю на барадзе. Васіле таксама амаль не гаварыў, зацята смактаў цыгарку з газеціны, вочы былі неспакойныя, панурыя, нават у светлым, празрыстым, бляск быў хваравіта насцярожаны. Сярод маўклівасці іншых вылучаўся гарэзнай гаварлівасцю зайчык, што чапляў не вельмі ахвочую ў гэты вечар да жартаў сароку, падсмейваўся асцярожліва з нецярплівай Ганнінай мачыхі, круціўся кавалерам каля дзяўчат. Весела паглядваў на іншых, пасміхаўся разам з Алёшам з хлопцаў і дзяўчат, аднаасобнікаў, багацеяў, Хоня ў расхрыстанай сарочцы, у бесклапотнай кепачцы, на макаўцы з зухаватай папяроскай на губе. Вельмі вылучаўся яшчэ Андрэй Руды.
Ахвочы быць на людской увазе, ахвочы паказваць і ўказваць, ён з радасцю карыстаўся тым, што давала для гэтага яго становішча гаспадара хаты. Заклапочана здароваўся з тымі, што ўваходзілі, распараджаўся, дзе каму сесці, камандаваў, каму падсунуцца, пацясніцца. Усе па тым, як ён заклапочаны, маглі бачыць, што гэта не такі просты абавязак. Уладзіць усіх, што ён зробіць усё, што можна, не пашкадуе ні вопыту свайго, ні свайго практычнага спрыту. І яшчэ па тым, як распараджаўся ён весела, было відаць, што адчувае ён сябе на асобым становішчы, і як чалавек, якому ўжо няма чаго бедаваць пра перадзел, які ўжо вырашыў сваю будучыню, выйшаў наперад і вышэй за іншых. Калі Міканор, Гайліс і каморнік пачалі адзін за адным уцісквацца ў хату, гул стаў адразу аціхаць. Усе адно глядзелі на іх. У хаце запанавала напружаная, насцярожаная ўвага. Там і тут перасталі дыміць папяросамі і люлькамі, некаторыя ўздымаліся, каб лепш разгледзець нярослага, загадкавага каморніка. Шчуплы, нявідны, ён дзівіў маладосцю, амаль хлапчук, дзівіў і насцярожваў тым, як спакойна, цвёрда ішоў. Кінулася ўсім, трапіўшы ў такую грамаду, на пільную ўвагу столькіх чужых зусім людзей, ні трохі не збянтэжыўся ідучы, не зірнуў ні на каго, як бы ніхто яго не толькі не трывожыў, а і не цікавіў. Ішоў спакойна, адціскаў тых, якія заміналі, не гаворачы ні слова, не здымаючы шапкі. Міканор прапусціў першага за стол Гайліса, потым нязграбна залез сам, даў месца каморніку. Гайліс сеў на куце, прыгладзіў акуратна бялявыя валасы, блакітныя вочы дзелавіта, дапытліва пабеглі па хаце. Каморнікі за сталом не глядзеў ні на каго і трымаўся так, быццам увага такая нічога яму не значыла. Міканор, што быў пасярод іх, не сеў, стоячы, дакранаючыся пальцамі да стала, акінуў хату, і губы разышліся ад усмешкі. Народу сабралася. Усе зразумелі і усмешку, і гэтае нядобрае сабралася, у якім чуўся помслівы папрок за іншыя сходы, папрок, які не зычыў лагоднасці. Адны няёмка вінавата засмяяліся, другія мацней задымілі. Усе чакалі далейшага. Нядобрая усмешка ўсё не сыходзіла з плоскага, пакляванага міканоравага твару. Дружно, не сакрэт, сабраліся, прамовіў ён зноў помсліва. Дысцыпліна, зарагатаў Хоня. Заскачаш, як у кадрылі, калі баішся, чтоб чаго не намудрылі, асцярожна, як бы просячы літасці, адгукнулася з жаночай кубкі сарока. Міканор прапусціў міма ўвагі, што загаварылі за сарокай жанкі, той сёй з мужчын, перачакаў іх, сказаў ужо дзелавіта, без усмешкі. Так, мабуць, можна ўжо пачынаць. Ён перачакаў гоман згоды. Адно пытанне ў сягонняшні сход. Аб землеўпарадкаванні ў вёсцы Кураніў сучасны момант. Ён для прыліку запытаў: другіх пытанняў няма? Адно. Нашто это ўпарадкаванне? Крыкнуў нібыта Ігнат. Аге! Падтрымала яго адразу некалькі галасоў, найбольш жаночых. Упарадкована ўжо, даўно, падзелено і перадзелено, надзяліліся ўжо. Падзелено, не сакрэт, па-старому, перачакаў гоман Міканор. Некаторым цяпер паложана удзяліць лепей. Ён хацеў даць слова Гайлісу, але яго перабілі горача, нецярпліва.
Кому ето? Па хаце зноў загуло. Е такая лічнасць. Міканор памаўчаў хвіліну, дадаў пераможна. Калгас. Па хаце пайшло. Е ўжо нібыта ў іх. У кажнаго зямля була. Зямлёй ішлі. Абагульнілі. Міканор заўважыў, Гайліс павярнуў галаву к яму, строга і патрабавальна чакае ў гомане, што не хацеў ападаць, аб'явіў. Слова по данному пытанню мае старшыня сельсавета таварыш Гайліс. Гайліс, як па камандзе ўстаў, зграбны, акуратны, у туга перапаясаным зашпіленым шынялі, з ясным адкрытым позіркам блакітных вачэй. Стаяў, чакаў, пакуль не сціхлі ўсе. Толькі калі запанавала непарушная цішыня са звычайнай сваёй акуратнасцю і дакладнасцю, узяўся тлумачыць. Землеупорядкование, которое проводится теперь, не есть простой фокус, як думают некоторые люди. Землеупорядкование проводится не потому, что кому-то няма чаго рабіць, и он выдумал зноў пераразать землю. Нет, землеупорядкование есть серьезный и необходный кампания, які мает важное политичное значение. Землеупорядкование проводится потому, что теперешнее положение землей не отповедает новому становищу в селе. Старое положение землей был установлен при старым становище, который теперь изменился. Новое становище требует и нового землеупорядкования. Теперь на змену одноособницким господаркам пришел коллективная господарка, колгас. На змену мужицким полоскам повинно прийти широкое колгасное поле. Колгас будет работать на тракторах, сеялках, жнейках. Ему необходимо широкое поле. На узких полосках колгас работать не может. Это землеупорядкование и повинно дать колгасам широкое поле, простор для техники, для счастливой и культурной жизни. Это мае важное значение для всего села и для всего народа, потому что у этом одиная дорога мужика к культурной жизни, потому что колгас повинен показать усім, як трэба ісці по этой дорозе. Адразу за гэтым Гайліс павёў гаворку ў практычным кірунку, сказаў, што для землеўпарадкавання сельсавет і партячэйка стварылі камісію, што камісіяй будзе ўсім кіраваць. Ён апярэдзіў гоман, расшпіліў шынелі на грудях, дастаў акуратна складзеную паперку, пачаў чытаць, з каго складаецца камісія. Людзі пільна слухалі, ён чытаў выразна, стараючыся вымаўляць як найлепш, прыпыняючыся пасля кожнага прозвішча. Былі ў камісіі Гайліс, Міканор, Хоня, Чарнушка, Грыбок. Калі ён згарнуў лісток, па хаце пайшоў гоман нездавальнення, галасы ўхвалы. «Ето камісія, адны калгасаўскія». А калгасаўскія што, не людзі? Аднаго Чарнушку ад усяго сяла. Правільная камісія. Хитро складено. Такая надзеліць чорта. Гайліс спакойна перачакаў гоман, сказаў, што камісія будзе працаваць разам з землеўпарадчыкам, які спецыяльна прысланы з раёна. Ён паказаў на каморніка, што сядзеў так, нібы гаворка ішла пра кагосьці іншага. Камісія, аб'явіў Гайліс, пачне працаваць заўтра і будзе старацца зрабіць усё хутка і добра. Усе матэрыялы падрыхтаваны, неабходны інструмент прывезены, усё гатова, каб пачынаць. А якое поле? Пад калгас. Не вытрываў, крыкнуў ад печы Яўхім. Яўхіма падтрымаў дружны, нецярплівы гоман. Чулася, што гэта найбольш хвалюе многіх у хаце. Зараз скажу.
Гайліс мімаволі зірнуў у той бок, адкуль крыкнулі, папракнуў нецярплівага: «Не надо спешить паперад бацьку, усяму свой чарга». Гледзячы ўжо на іншых, сказаў сяброўскай адкрытасцю: «Мы это пытанне думали. Для калгас будзе адведзена поле, которое называется Піліпаў рог». «Аге!» — вырвалася адразу ў кагосьці жанчын, едкая, нястрымная. У момант хата загула, завіравала бязладнымі гарачымі галасамі. Усе ў сяле па чутках ведалі ўжо пра гэта. Многія прыйшлі на сход з цвёрдым намерам перашкодзіць, зберагчы сваё. Увесь час чакалі гэтага моманту. Гаварылі, крычалі так, што спачатку ўсё танула ў адным імпэтным гуле. Вырываліся толькі асобныя воклічы: «Выбралі! Знайшлі! А другім што? Рашылі! Другіх на пясок? Правільно! Дулю не дадзім!» Гразіўся, гатовы рынуцца ў бойку Яўхім, гарланіў, памагаў Яўхіму, нібы хвалячыся дужасцю голасу Бугай, кіпеў злосцю, аж ускокваў з лаўкі нецярпліва, нібыта Ігнат. Важка, як у бочку, бухаў Пракоп лясун, чыста, спрытна сыпала нядобрымі прымаўкамі сарока, чарнушчыхам махала руками, крутила галавою да жанок, крычала, таму здавалася, што крычалі сарока і іншыя. Сяброўскага абавязку. Стары глушак, хваравіта, трасучы галавою, сіпеў ціха, стрымана, помніў сябе і тут пабойваўся. Але ж пырскаў слінаю. Злосць брала такая, што каб мог, разорваў бы латыша рабога. У галасы нязгоды, абурэння ўрываліся крыкі, якія ўхвалялі перадзел зямлі, крыкі калгаснікаў, Хоні, Хведара Крывога, Зайчыка, Зайчыхі. Іх распальвала шаленства тых, хто абураўся. Яны, як тыя байцы, што трапілі ў бойку, біліся ўсё больш зацята, чым больш на іх навальваліся. Можа быць, крычалі гэтыя яшчэ гарачэй, галасней, іх было ўсё ж менш, а перакрычаць, перамагчы яны павінны былі. Крычаў і Васіль. Гарачы гул, вір крыка ўзняў, вырваў з грудзей трывогу і злосць, што даўно мучылі яго. Не адступіўся рабы, лепшы Васілёў кавалак забраць хоча. Адзін людскі кавалачак, які так трудна дастаўся, на які ўся надзея, з якога толькі і жывеш. А нам чым жыць? Уплятаў Васіль у іншыя свой крык, у якім былі разам і упартасць, і страх. Нам зубы на паліцу не дадзім, лямантаваў побач чырвоны ад злосці, ад крыку нібыта Ігнат. «Хваціць вам адным, напанаваліся ўжэ!» Віскліва ўцінаўся лямант Зайчыхі. «Прывыклі на добрай зямлі адны. Няма такога закону адбіраць. І другім трэба жыць, усе хочуць жыць. Пажылі ўжэ! Ідзіце ў калгас, дакі ў вас будзе добрая зямля!» Прабіўся звонкі Хоніў голас. Яму адказаў хтосьці ў злым запале: «Ідзіце з вашым калгасам! Дак не разяўляйцеся, маўчыце! Не будзем, не пусцім! Судзіцца будзем, не аддадзім!» Амаль адразу, як пачаўся гэты вэрхал, Гайлі сеў. Не першы раз быў на сходах, не першы раз сутыкаўся з бязладным, запальным гоманам. Розныя галасы чуў, і добрыя, ухвальныя, і злыя, поўныя лютасці і нянавісці. Усяго пачуў і пабачыў на сходах не толькі ў куранях і алешніках, у многіх блізкіх і далёкіх, за лясамі, балотамі, вёсках сельсавета. Але не толькі таму, што абстрэлены быў даўно, спакойна сеў, цярпліва чакаў, калі ападзе лямант.
Не ў характары цвёрдага латыша было крычаць, неразумна адказваць на крык крыкам. Галіс адказваў на крык спакоем, вытрымкай. Галіс вытрымкай непарушным спакоем паказваў, што ніякія крыкі яго не збіваюць з кірунку і не саб'юць. Паклаўшы цвёрдыя абветраныя рукі на стол, зграбны, сабраны, прамы, нібы вытачаны з моцнага дубу, глядзеў ён у хату і быццам не чуў нічога. Ні адна рыска не варухнулася на абветраным, хударлявым твары. Каморнік цяпер сядзеў не так абыякава. Чыстыя, празрыстыя юначыя вочы бегалі па хаце з зацікаўленасцю. Ён лавіў абліччы тых, хто крычаў, углядваўся з нейкай прытоена вясёлай жвавасцю. Яго быццам цешыў гэты лямант. Міканор стаяў, стукаў далонню па сталу, надрываючы ад хрыпаты голас, загадваў сціхнуць. Нарэшце выкрычаліся, расчырванелыя, потныя, пачалі сціхаць. «Товарышы!» — неторопко подняўся Гайліс. «Этот шум не дает никакой корысти. Это точно. Есть решение, и райком партии, и райвыконком это решение одобрили. Яны есть уже закон. Это решение законное. Яно не выдумано самоуправно. Яно принято на основании решения урада, чтоб выделять кожному колгасу один поле. Да, конечно, и это поле сказано, нетерпеливо перебил Василь. Согласно указаниям урада, колгасам рекомендуется выделять лепшую землю. Это указание отповедает тому, что советская улада хочет оказать допомогу колгасам доброй землей, чтоб колгасы смогли хутчэй стать на ноги. Ён пачакаў, калі ўціхне недовольны гомон, цвёрда павёў далей. Это решила советская улада, и ніякія крыкі нічога не пераменит. Не дадут ніякай корысти, а некоторых, которые будут кричать особливо и не будут утихнуть, можно будет заставить помолчать, чтоб подчинялись советский закон, поважали советский закон. Цвёрдасць і рашучасць яго падзейнічалі. Калі ён сеў, у хаце стаяла цішыня. Толькі ў сенцах гаманіў хтосьці, як бы пераказваў. Тады за сталом узняўся Міканор. Разважліва, памяркоўна загаварыў. Прыразаць землю не сакрэт будуць і на тых, которые цяпер уступяць. Да коли кому уже так хочется этой земли, тут правильно сказал Хоня, давайте до тых, что уже уступили, и вам будет уделено. Не обидим, як у доброй семьи поделимся. Дорога никому не перегороджена. Зовем, можно сказать, усих, которые гибели и гибеют сегодня. Ён довольны, што знайшоў добры лад у гаворцы, гаварыў лагодна, поблажліва, чтоб адразу планировать по-новому, не перараблять потом. Запішаціся ў калгас, і заўтра адрэжуць у калгаснае і вашу долю зямлі, самай добрай. Дядько Андрэй, згадаў, кіўнуў ён на рудога. Надумаўся уже, падаў заяву, так можа, ще хто хоче, возьме прыклад. Ён трохі горбячыся, як заўсёды, нібы неякавеючы за тое, што такі вялікі, грамозны, лагодна акідваў хату, з надзеяй чакаў. Ніхто не ўставаў, адводзілі вочы, каб не сустракацца з яго, круцілі папяросы, дымілі. Хтосьці з жанок крыкнуў, што не пра гэта, не пра калгас гаворка. Міканор увачавіткі мяняўся, паблажлівасць знікала, пакляваны, амаль бязбровы твар шарэў, стражэў. Не хочаце? Прамовіў непрыхільна, помсліва. Не хочаце? Дак маўчыце.
За ім выступіў Хоня, акружаны хлопцамі, дзядзькамі, з таго месца, дзе стаяў, заявіў, што Міканор правільна кажа. Каму хочацца добрай зямлі, дак давайце, усіх прымем, нікога не абдзелім. Кончыўшы, Хоня задзірліва зірнуў на нібыта Ігната. Доўга вучона гаварыў Андрэй Руды, тлумачыў значэнне землеўпарадкавання, значэнне калгасаў, іх перавагі над аднаасобніцкімі гаспадаркамі, заклікаў асазнаць цяперашні момант, узяць з яго Андрэя прыклад, надакучыў нецікавую прамоваю, збіў зусім гаворку. Ніхто не запісаўся новы, быў толькі бязладны гоман. З гэтым гоманам і разыходзіліся. Доўга не маглі ўціхнуць курані ў гэту ноч. Пасля сходу курылі, гаманілі кубкамі на агародах, каля хат, не маглі расстацца, не выгаварыўшыся. Кубкі былі розныя, і розныя былі гаворкі, радасна клопатныя, спакойныя, амаль абыякавыя, трывожныя, з бедаваннем, са злосцю, з пагрозамі Гайлісу, Міканору і іншым, з клядьбою. З агародаў, з двароў гутаркі разыходзіліся па хатах. Гаманілі, лежачы на палацях сярод дзятвы, зайчыкі, старая цешылася, як яно будзе. Зайчык хіхікаў, згадваючы сход, як круціўся нібыта Ігнат, як сіпеў, пырскаў слінаю корч. Вольга і Хведар гаспадарліва меркавалі, як можна засеяць тую зямлю, што яна можа даць. Дамеціха, падаўшы Міканору, старому і каморніку познюю вячэру, не ўтрывала, параіла сыну не вельмі заядацца з людзьмі, сказала, трэба по-добраму. Нібыта Ігнат у потемку, дымячы папяросаю, кляў апошнімі словамі ўсё на свеце, гразіўся, не хацеў слухаць жонку, якая супакойвала, раіла не браць так блізка да сэрца і не кідацца на Міканора, на начальства, бо гэта можа вельмі пагана кончыцца. Час цяпер такі, што трэба асцярожным быць. Матку падтрымала Хадоська, але бацька загадаў і ёй сціхнуць, не ўтыкаць нос туды, куды не просяць. Глушаку таксама не спалася. Разышоўшыся з Яўхімам на двары, ён доўга тупаў у хляве пад павеццю, не мог ніяк умерыць злосць, сціхнуць душою. Люта аж заенчыў той, бацнуў наском сабаку, што няўчас падлез пад нагу. Раздзеўшыся, доўга варочаўся ў цемры з боку на бок, пляваўся, адчуванне вялікай бяды паліла ўсё больш, чым больш думаў пра тое, што здзеялася. Гады, слізь подкалодная, што ўдумалі? Мала ўжо і налогаў, мала таго, што дыхнуць не даюць, душаць цвёрдымі заданнямі, дак уже і ето, землю адабраць, якую ты нажыў, усё адабраць, лічы, корань самы вырваць. Гайня ненажэрная, жывога з'есці гатовы, з бяссільнай лютасці гатоў быў закрычаць: «Дулю вам, дулю, а не землю, дулю вашаму калгасу, чтоб вы ўсе падохлі!» Васіля тачыла нездавальненне. Яно шчымела, калі разышоўся з нібыта Ігнатам, які лаяў і сябе, і яго, Васіля, што маўчалі на сходзе, не ўсталі і не сказалі, як трэба. Ігнат растрывожыў Васіля яшчэ і тым, што заявіў, заўтра ён так сабе не саступіць, як бы там Гайліс ці Міканорчык не гразіліся. Як саступаць так раз за разам, нядоўга зусім без нічога астацца. Успамін пра гэта паліў Васіля, што чуў, як кашляе на печы дзед, як дражліва храпе тоўстая калода Маня, якой клопату ніякага да таго, што яму баліць.
Праўду казаў Ігнат, паліў сябе Васіль. Не сказаў, як трэба на сходзе, дзёр толькі горла, калі ўсе крычалі, а калі ўсе прыціхлі, і сам маўчаў, збаяўся, не заступіўся, як трэба, за сваё, за адзіны людскі свой кавалачак зямлі, які так трудна дастаўся, на які, лічы, уся надзея, з якога толькі і жывеш, лічы. Хвіліны злосці змяняліся хвілінамі роздуму, разважнасці, і тады бралі Васіля няўпэўненасць, страх, роспач. Цвярозым розумам сваім прадчуваў, што як не будзе біцца за сваё, нічога, відаць, не даб'ецца, не ўтрымае нічога. Не такі міканорчык гэты і латыш упарты, і не так паварочваецца ўсё ў жыцці, каб можна было дабіцца чаго-небудзь. Акрамя таго, што самі яны такія, што не саступяць, і законы ўлада за іх, за свае калгасы. Ад роспачы яшчэ горш пякла злосць на Міканора, зараза рабая. Ён боль за ўсіх стараўся і стараецца, каб сагнаць Васіля з зямлі, з адзінага кавалачка, які Васілю так трудна дастаўся, якім, лічы, ён толькі і жыве. Ён успамінаў, з якой зайздрасцю глядзеў калісьці на тых, у якіх была зямля ля цагельні, як біўся смяротным боем з Яўхімам Карчом, як люта зычыў ім, ненавісным багацеям, каб зямлю гэтую ім спапяліла, як радаваўся, што з году на год сталі іх прыціскаць падаткамі, цвёрдымі заданнямі, як прадчуваў нецярпліва, што нядоўга ўжо засталося панаваць ім на мілай, аблюбаванай даўно зямлі ля цагельні. От калі б яшчэ Карчоўскай не раз цешыўся, марыў дзесяціну ці хоць паўдзесяціны, зажыў бы ўжэ зусім непагано, і от жа, як усё павярнулася. І ад Карча, і ад яго разам. Нібы знарок, нібы на насмешку, ён амаль не спаў гэту ноч, яшчэ ў потемку, стараючыся не разбудзіць нікога, раз-пораз паглядваючы на палаце, дзе спала з Володька матка, ён ціха адзеўся, абуўся, выйшаў на ганак. Было блізка да дня, і нібы збіралася на дождж. З-за вуліцы, з-за балота, лес лізаў твар мокры вецер. Макрэча ўсё ды холад, адзначылася звыкла, без хвалявання. Снегу ды марозу і не чутно, як і не будзе зімы. Млява без радасці паплёўся ў хлеў да каня, зазірнуў потемку ў закутак, дзе чула заварушыліся авечкі, патупаў пад павеццю, не ведаючы, за што ўзяцца, стаяў, важка думаў, пайсці хіба ў гумно, да малаціць тое, што асталася, запаліць ліхтары, узяць з сахі цэп. Не было ахвоты. У хаце новай багата чаго рабіць. Ён паглядзеў, стаяла ў цемры чорнай зданню, кроквы ледзь значыліся на панурым хмарным небе, і туды не было ахвоты ісці, і ў старую на палаце спаць не хацелася. Пра што б не думаў, куды б не глядзеў, не знікала даўкае адчуванне пагрозы, блізкай бяды. Як тут будзеш драмаць спакойна на палацях ці хадзіць па двары ў гумне заўсёдным, звычайным, сёння здаецца нямілым клопатам, калі блізка ў сутыч падступалася такое важнае, поўнае нядобрай, грознай невядомасці. Калі блізкае, нядобрае гэтае грозіцца самаму галоўнаму, на чым трымаецца ўсё на свеце, уся гаспадарка, з чаго жывеш. З гэтым адчуваннем ныла ў Васілю здзіўленне, што ўсё навокал такое, як і учора, і пазаўчора, звычайнае, што сяло спіць так, як бы нічога не здарылася і здарыцца не можа. Гэта здалося такім недарэчным, што ён не паверыў спакою, які панаваў на куранёўскіх дварах.
Не можа быць, каб спалі ўсе, гэта няпраўда, так толькі здаецца. Ён прыслухаўся вострым слыхам у сціснутай мокрай цішыні, радуючыся, улавіў неспакой. Не спяць, у недзе, падобна у чарнушкаў, рыпнулі вароты, значыць, таксама не дрэмлецца. Гэтым то, праўда, можна не бедаваць асабліва, у іх каля цагельні нічога. Хіба што за сваякоў, за карчоў, якім не толькі пабедаваць, а і папарваць валасы ёсць чаго. Думаючы пра карчоў, ён, аднак жа, не адчуў уцехі, хоць збывалася тое, пра што некалі так нецярпліва горача марыў. Да горкага адчування сваёй бяды прымяшалася няёмкая, вінаватая думка пра Ганну. Адступіўся ад яе, не памог выбавіцца, кінуў адну ў бядзе. Усё з-за гэтай зямлі, за палоскі, якую цяпер адбяруць. Усё жыццё сваё спаганіў з-за зямлі гэтай, а яе адрэжуць. Яшчэ недзе рыпнулі вароты, бразнула клямка, дзесьці далей зарыпеў журавель у тым баку, дзе карчы, дзе Ганна. Можа, і яе паднялі, можа, і яна якраз бярэ ваду. Ганна век будзе яна побач з ім, у душы яго, у якой усё і так заблыталася, а з ёй, з Ганнай, здаецца, яшчэ больш заблытанае. Няма чаго, стрымаў ён сябе, як бы папракнуў за недазволенае. Була пара, прайшла, не кавалер. Пра дзело думаць трэба. Але думка пра дзело шчымела адна: адбяруць, адрэжуць. Ужо ж не так і рана, а такая цемра, каб ісці куды-небудзь, дык які толк, усё адно нічога не пабачыш, але і так стаяць толку небагата, калі карціць, точыць трывога. Яна не толькі карцела, вярэдзіла трывогаю, зямля, палоска ля цагельні, якую сёння хочуць адрэзаць. Яна цягнула да сябе неадольна, сумотна балюча, зямля яго, бяда яго. Ён толькі хацеў стрымаць сябе, разумеў, ні да чаго тое, што ён пойдзе туды, развярэдзіць адно сябе лішне. І Васіль выдумляў сабе гэтае і рана, і цёмна, але яго наперакор разважнасці ўсё ж цягнула туды, цягнула як к хвораму каню, як к дарагой у бядзе істоце, каб як небалюча у апошні раз зірнуць, справіць неадменны сардэчны абавязак, разам пабалець душою. У сенцах бразнула клямка. Васіль прытуліўся да хлява, хтосьці выйшаў, шарэў цемра белым адзеннем, закашляў тонка, сіпла. Дзед санліва засцярогаю саступіў з ганка, апоркамі пашаргаў да плота, пастаяў трохі ля плота, санліва пацёгся на ганак. Зноў бразнула клямка. Скора уже матка ўстане, прыйшла неспакойная думка, ўстане, заўважыць, што яго няма, кінецца шукаць, не ачэпішся, трэба ісці. З двара паўз агарод за хлевам падаўся да гумна, адчыніў варотцы, выйшаў на загуменне. Гумны маўкліва чарнелі, знаёмыя, нібы затоеныя, зачыненыя з зачыненымі варотамі платоў. Нідзе не было чуваць цэпа. Вось яно, таксама ціхае і чорнае, чарнушкава гумно, Ганніна гумно, каля якога яны калісьці не раз стаялі удваіх, абняўшыся. Тут гумно, а там грушы, цёмныя грушы, што зычылі калісьці радасць. Ганна, Ганна. За чарнушкавым гумном ужо роўная разлегласць, поле. У полі здалося трохі святлей, дарога шарэла, больш відна,
Ён не ўглядаўся ў дарогу, яму не трэба было ўглядацца, каб і нічога не было відаць, каб сляпы быў, ён ішоў бы не запыняючыся. Звыклая, вядомая да кожнай ямкі, кожнага камячка дарога. Колькі разоў хадзіў ён тут і ўранні, і ўдзень, і вось так, на досвідку. Хадзіў у летнюю спёку і ў лютую сцюжу, чапляючыся босымі нагамі за траву і грузнучы лапцямі ў гурбах снегу. Але даўно-даўно не нёс ён у сабе такую бяду, даўно-даўно не балела так душа. З таго вечара, як ён даведаўся, што былі змовены, што Ганну прапівалі, прапілі, што яна не яго, Карчова, тады таксама вельмі балела. І от цяпер баліць, як і тады на душы цяпер так, што і жыць, здаецца, не хочацца, глядзець на свет не хочацца. Мокры ветер тут насядаў дужэй, лёгка працінаў зрэбную сарочку, абліваў цела такім холадам, што бралі дрыжыкі. Васіль надзеў накінутую на плечы світу, зашпіліўся, пайшоў спарней. Было холадна галаве, ён толькі цяпер заўважыў, што забыў шапку, а раптам яму здалося, што наперадзе нехта ідзе. Васіль пайшоў хутчэй, угледзеўся. Перад ім, хоць і цьмяна, значылася чалавечая постаць. Чалавек ішоў туды ж, куды і ён. Васіль пайшоў цішэй, з асцярогай, назіраючы зводдалек, пачаў гадаць зацікаўлена, хто б гэта. Прасачыўшы трохі, рашыў, нібыта Ігнат. Постаць у цемры, праўда, добра разабраць не можна было, але здалося падобнае на Ігнатаву. Ён яшчэ не зусім упэўнены узрадаваўся, так хацелася, каб быў іменна Ігнат, што падахвоціў сябе. Канешне, Ігнат, каму яшчэ можа балець так, як ні яму, ні Ігнату. Васіль падбавіў хады. Чалавек пачуў яго, стаў. Васіль намерыўся ўжо весела загаварыць, калі той засіпеў насустрач. Каму это яшчэ не спіцца? Васіль аж здрыгануўся, нібы неспадзеўкі засычэла гадзюка. Корч, стары Корч. У момант стаў, хвіліну, стаялі абодва. Глушак таксама не падыходзіў, углядаўся, не пазнаваў. Васіль крануўся першы, моўчкі і хутка пайшоў насустрач старому. Праходзячы паўз яго, прыкмеціў, як той прыглядаецца, слова не гаворачы яму, абмінуў. Корч, відаць, нарэшце пазнаў, пастаяў яшчэ трохі, моўчкі паплёўся ўслед. Васіль ішоў хутка, прыкмячаў, што аддаляецца і аддаляецца ад старога, як і тады, калі быў блізка, і тады, калі Корч адставаў усё далей. Васіль увесь час чуў яго за сабой, слыхам сцярог кожны шоргат адтуль. У той асаблівай чуласці, што ўзнікла, калі праходзіў паўз Карча, неяк незвычайна ясна, блізка прыпомнілася колішняя бойка. Нібы нанава пачуў Васіль, як ён, старая, быццам нездаляшчая зараза, дужа ламаў яму тады шыю, памагаў гэтаму свайму гаду Яўхіму. Ажыла даўняя крыўда, запякло злосць. Убярог тады стары ліс землю, на адну далонь не страціў добрай зямлі. Усё, што было ля цагельні, так і асталося, а яму, Васілю, удзялілі кавалачак, абы прырэзаць, далі, можна лічыць, дулю. Паявілася зларадная, убярог тады, а цяпер от не ўберажэ. Разануць яго і не на якую там паўдзесяціну, а ўсяго, усю раскошу яго ля цагельні. Тут жа да злараднасці прымяшалася цвярозая асцярога, уберажэ ці не ўберажэ, яшчэ не паручыцца ніхто. Можа, яшчэ і ўберажэ, ад гэтага гада ўсяго чакаць можна. Гэты гад вылузніцца там, дзе другому і думаць няма чаго.
І заступку знайдзе насуперак усякім законам. А от ён, Васіль, век без заступкі, хоць і закон за такіх, як ён, за бяднейшых. Ні на кога, калі падумаць, надзеі няма. На аднаго сябе. А што ён? Адзін, цёмны, куранёўскі лапаць зробіць. Калі ён, як прыедзе ў Юравічы, павярнуцца не знае як. Не тое, што падступіцца, і слова, якое сказаць, не знае. Васіль пачуў сябе страшэнна адзінокім, адзіноцтва чамусьці асабліва чулася заўсёды, калі рабілася скрутна. Там наводдаль павінна быць купа дрэваў, асіны, хвоі, цагельня. А от і паласа яго, потімку не бачачы, Васіль пазнаў бы яе сярод тысячы іншых. Потімку рунь ледзь была відна, але ён бачыў яе. Ён акінуў яе позіркам тую, што не відна была вачам, і ён бачыў памяццю. Ён бачыў усю, ён чуў, як яго напаўняе звыклая, любасная цеплыня. У гэтай цеплыні была памяць пра тое, як ішоў за плугам, як сеяў, як радавала яна ўжо не адзін год. Але так было толькі хвіліну. У радаснай цеплыні яшчэ вастрэй зашчымела адчуванне бяды. Ён зварухнуўся, наўгад пайшоў разораю, успамінаючы, як зусім нядаўна вёў яе. У памяць улезла, нібы нанова убачыў, як паявіўся Міканор, як, кінуўшы калёсы, стаяў наперадзе, чакаў, калі ён падыдзе з плугам, як гразіўся: «Не сей, насенне попусту загубіш», успомнілася Васілю. Гразіўся і от спраўдзіў гразьбу. Запякла крыўда, а з крыўдай злосць. Не сей, на сваёй зямлі не сей, сваёй зямлёй не распараджайся. За гэтым прыйшло: сваю зямлю так проста аддай, хочаш не хочаш, аддай. І пытацца ніхто не пытаецца, так просто аддай і ўсё. А заўпарцішся, сілаю забяруць, забяруць і ўсё, цырымоніцца не будуць, сіла ў іх, сіла і закон. І закон знайдуць, калі трэба ім. Робяць усё, што хочуць, і выходзіць па-законнаму. Усё мацней уціналася мокрая стыласць, мокра і холадно, а снегу няма, узяло звыклае, трывожнае. Не дай бог ціскане мароз зразу, без снегу. Ён тут жа схамянуўся цвяроза, з жалем падумаў: ні да чаго яму цяпер гэты страх. Мабыць, ад таго, што яму так цяжка, амаль немагчыма было прымірыцца з тым, што бяда здарылася, што паправіць нічога не можна. Ад прыроднай, звыклай да цяжкай хады ў жыцці, упартасці ён усё ж дзіўна не траціў зусім надзеі. Зацятая, немагчымая надзея яшчэ не рвалася ў ім, як танюсенькая жывучая нітачка. Яна, гэтая надзея, падказала яму: трэба было гаварыць, што пасеяно ўжо, што жыта ўжо расце. Не павінна ж быць такога, чтоб пасеянае браць. Трэба было б дабіцца, чтоб абышлі цяпер, а там, можа, так бы ўжо і асталося. Дабіцца б, чтоб цяпер абышлі, потом, канешне, не сталі павяртацца. Трэба было гаварыць: пасеяно. Ён раптам зазлаваў сам на сябе. Пасеяна, не пасеяна, будуць яны глядзець на это. Не адзінакі ім чорт, што пасеяна, што не пасеяна. Шкода ім твайго насення, твайго труда. Прыйшло на памяць, як стаяў тут, глядзеў на гэту рунь, калі думаў, як быць з Ганнаю. Тады, пакуль рашыў, думаў, бедаваў. Гэта рунь, зямля гэтая памагла тады рашыцца, і от на табе, паспадзяваўся. Збярог грунт пад сабою. Жыццё як бы смяецца з яго.
а мо і праўда кінуць усё, прападзі яно пропадам. Вярнулася раптам зноў да Васіля. Кінуць ды з Ганнай, куды вочы глядзяць. Нейкі час ён чуў сябе рашуча і лёгка, нібы раптам парвалася тое, што аблытвала, нібы скінулася тое, што гняло, што пякло яго. Раптам зноў пачуў сябе вольна, шчасце, вызваленне ад нягод былі ўжо не тое, што недасяжнай марай, а быццам рэальнасцю. Бяры, цешся жаданай сваёй доляй. Але лёгкасць была яшчэ карацейшая, як раней, амаль адразу ж звыклая ўжо, неадступная заныла, апанавала, куды ён пойдзе. Як ён кіне ўсё, што трымае яго? Для чаго ён абавязаны жыць? За гэтым яшчэ мацней запякло трывожнае, што ж яно будзе з этай зямлёю? Няўжо ж і праўда ўсё кончано? У трохі парадзелым змроку Васіль заўважыў, што да яго ідзе постаць. Калі чалавек падышоў бліжэй, пазнаў Ігнат. У свіце, у чорнай барановай шапцы. Не ўседзеў, нібыто, загаварыў, хапаючыся давольна. Забег я то да цябе, пытаюся, матку, дзе? Кажа, пайшоў кудысь. Шчэ як спалі ўсе, кажа. Я і падумаў, куды это пойдзе добры хазяін у такі дзень, і сюды рашыў. Васіль хмурна прамаўчаў. Не аддаваць трэба. Так жа хутка, але з запалам загаварыў Ігнат, адгадаўшы Васілёў неспакой. Не аддаваць, на паласу не дапускаць. Я так, нібыто і скажу, не аддам і не пушчу. Пытаць яны будуць, цвяроза насмешліва прамовіў Васілю. Не дам і ўсё, запаліўся яшчэ больш Ігнат. Нецярпліва патупаў, падаўся плячом наперад, нацяўся ўвесь, рашучы, адважны, гатовы на ўсё. Біцца буду, кажнаму дам, хто палезе. Так і ў тюрму нядоўга. Стрымана, як старэйшы, сказаў Васіль. Пляваць! Ігнат гаварыў яшчэ напорлівей, з нейкай злой пісклявасцю. У пысу буду біць кажнаго, хто палезе, а наўперад етаго, Дамецікава байструка, ты болей за ўсіх вінаваты. Каб не ён, дак усё іначай было б. Васіль не сказаў нічога. Не было ахвоты гаварыць. Ігнат, грозячыся, злуючыся, таксама змоўк. Нястылы, нецярплівы рушыў быў ад Васіля, але праз колькі крокаў рэзка стаў, яшчэ параіў. Не давай, на паласу не пушчай. Пасля яго Васілю было і неспакойней, і нібы лягчэй. Не такое ўжо безнадзейнае бачылася ўсё. З прылівам нядаўна нязнанай смеласці думаў, не даваць. Праўду сказаў, як падыдуць адразаць, стаць наперадзе і заявіць, не дам, і не пушчаць, чтоб і на паласу не заходзілі, учапіцца нагамі ў землю і не пушчаць. У міліцыю возьмуць, няхай бяруць, усё адно, як забяруць, землю ету не жыць, і калі ў суд, няхай судзяць. Тут думка трохі змянілася. Я ж пэўне і на іх суд. Будь не можа, чтоб не было. Як жа это прыйсці і ўзяць без усяго усякага? Зноў прыйшло, як апошняе, канчатковае. Не дам, хай хоць што. Паволі святлела, усё шырэй расступалася поле, усё далей таншэй акрэсліваўся лес. Была ўжо добра відаць груганічая постаць старога глушака, прыкра нагадвала бой з Яўхімам, Ганніну бяду, абуджала назалелае адчуванне безнадзейнай заблытанасці жыцця. Наводдаль сышлося некалькі дзядзькоў, штосьці меркавалі, купкаю курылі. Сярод іх быў, здалося, і Ігнат.
Васіль хацеў бы ўжо рушыць да іх, калі заўважыў, хтосьці збочыў з дарогі. Нацянькі прастуе да яго. Жаночая постаць. Матка, канешне, каб яна ды ўседзела недзе, не прыбегла, калі без яе такая маркота. А я это думаю, дзе ён? Загаманіла бесклапотна, як бы ні пра што і не здагадвалася, як бы так сабе прыбілася. Сышоў кудысь і не відно. Васіль недовольна адвёў позірк. Хадзем уже, паснедаем, наважылася асцярожна, лагодна. Картопля астыне, век холодную ясі. Толькі пра тое і клопату цяпер яму. Картопля астыне. Па гаворцы, па жаллівых вачах яе разумеў, ведае ўсё, але хавае трывогу, хітруе, прытвараецца, і гэта яшчэ злавала. Не бядуй, як бы адгадала яго думкі, жылі без етаго, пражывём як-небудзь і цяпер, нядобра варухнуўся ён, пражывём. Яна тут же змянілася, стала нібы заклапочанай, дзелавітай, і тое падумаць, чаго тут тырчаць? Начальство ў сяле яшчэ, Міканорша спіць, ён неахвотна паплёўся, абы адчапіцца, не чуць яе хітрыкаў, усё адно не дасць стаяць. Паснедаўшы, Васіль корпаўся пад павеццю, сачыў за ўсім, што робіцца на Міканоравым двары, на вуліцы. Ён бачыў, як весела ў расхрыстанай свеце з кепачкай на макаўцы ступіў на двор, нібы свае, адчыніў дзверы ў Міканораву хату Хоня, як у драным, абсмыленым кажуху подскакам узбег на ганак зайчык, як паважна ў чорнай крамной паддзёўцы з блішчастым казырком зайшоў Андрэй Руды, як сціпла адчыніў дзверы Грыбок, як пазней за ўсіх ціхі, задуменны схаваўся ў сенцах Чарнушка. Выходзіў на двор і вярнуўся ў хату Міканор. Каморнік не паяўляўся, але Васіль ведаў, што ён таксама ў хаце. Потым ужо усе даўно паснедалі, прыкаціў на калёсах залешнікаў строгі акуратны гайліс. Прывёз яшчэ нейкага чалавека немаладога ў гарадской вопратцы. Гайліс прывязаў каня да Міканоравага штыкетніка, і абодва з Міканорам, што выбег насустрач, таксама пайшлі ў хату. Чым больш збіралася ў Міканоравай хаце камісіі, тым больш расла ў Васіля трывога. А яна асабліва вялікай, важкай стала тады, як прыехаў і зайшоў да Міканора Гайліс. Нядобра ныла ўсярэдзіне, калі гадаў, што там у хаце гавораць, што рыхтуюць. Бачыў, што і ў суседніх дварах сочаць, чакаюць. Было відаць, усё сяло жыве тым, што мае пачацца, і гэта яшчэ узварушвала трывогу. І нібы знарок не было начной рашучасці, і млявасць была ў нагах, у руках, аж брыдка браў страх. Усярэдзіне заныла больш, калі ўбачыў, як выйшлі ўсе з хаты, сталі выносіць нейкія прылады, доўгую паласатую дошку, нізку жалезных шпянькоў, круг з лентай. Між тых, хто збіраўся ў поле, былі Дамецік і Дамеціха. Дамецік вольны ў рухах, упэўнены, Дамеціха нясмелая, як бы вінаватая. Акрамя Дамеціхі выгляд ва ўсіх быў заклапочаны, дзелавы, і гаворка, мяркуючы па тым, што даходзіла, была дзелавая. Пачуўшы гэту гамонку, на бліжнія двары, на вуліцу павыходзілі людзі, сталі збірацца, сачыць за важнымі зборамі. Не стала сядзець у хаце матка, выцягнуўся дзед, перавальваючыся, саступіла з ганка Маня. Стаялі ля плота, глядзелі на вуліцу. Дзед курыў люльку, сіпла кашляў. Матка распораз аглядвалася, нібы абыякова, бесклапотна. Бесклапотна ж падышла к Васілю, пачала зноў, як малому: «Нічого,
Жылі да етаго, пражывём і без етаго, да і тое ж падумаць, удзеляць жа нечаго. Заўважыла, як ён недовольна варухнуўся, хітра перамянілася, і папрасіць можна да Меціху ці Міканора самога, чтоб не абдзяліў там, дзе даваць будуць. Толькі ўмее вярэдзіць. Васіль адвярнуўся, паказаў, што не хоча слухаць. Нелагодна з-пад ілба прасачыў, як адны на калёсах, а другія пешкі паўз платы рушылі к полю. Патупаў трохі каля хлява, падаўся на прыгуменне, пакорпаўся тут, не бачачы, што робіць, не мог ніяк адолець вялікага неспакою, брыдкай млоснасці, што поўніла ўсяго, як і раней. Паглядваючы з-пад ілба, бачыў, на прыгуменнях там і тут збіраліся кубкамі, заклапочана гаманілі. Некалькі чалавек прайшло ў бок цагельні, вясёлыя, цікаўныя, панурыя, а ён усё корпаўся, усё не мог дабіцца цвёрдасці, яснасці, адолець нясмеласці. Як бы нанава чуў грозную латышову гаворку на сходзе, якая асабліва трывожыла. Не адзін ён ведаў, што латыш слоў на вецер не кідае. З гайлісавымі словамі нібы бліжэй чулася юравіцкая баковачка, пагроза юравіцкага зубрача. Можам і вярнуць. Не ціхлі, не адчэпліваліся матчыны жагнанні. І ўсё ж яна карцела, зямля, яна нібы звала яго заступіцца. Ні на міг не глухла ў ім адчуванне, што калёсы едуць да цагельні, што хутка ўсё пачнецца, што блізка-блізка момант, які ўсё вырашыць, што няможна сядзець, марудзіць. Ён кінуў граблі, якія чамусьці трымаў, важка рушыў з прыгумення, як нешта далёкае заўважыў, што пачаў цярусіць дождж. Заўважыў і тут жа забыў. Адразу за гумнамі вочы ўлавілі, дзе ўжо калёсы. Калёсы набліжаліся да цагельні, даехалі да купы асіны хвоі, збочылі ў поле, на час схаваліся за дрэвамі. У полі стаяла некалькі групак, мужчыны і жанкі. Васіль прыбіўся да адной, у якой быў Ігнат і яшчэ некалькі дзядзькоў. Ён хутка заўважыў, што большасць дзядзькоў настроена мірна. Толькі ў двух, акрамя Ігната, было тут трохі поля. Але і двое гэтых, здавалася, не бедавалі ці не паказвалі бяды, быццам рашылі, што будзе, тое будзе. Васіль толькі ў Ігнату пачуў свайго аднадумца. Усё ж ён, як і Ігнат, не адыходзіў ад іншых. Дзіўна, нават для гэтай групкі было неяк спакайней, цвярдзей. Ціха ўвайшло кволае, а можа і праўда саступіць. Што будзе, тое будзе. Але ён адагнаў гэту думку. Бачылі, як у самым кутку поля за цагельняй каля лесу калёсы сталі, як каморнік стаў корпацца на калёсах, а расставіў трыногу, прыладзіў нейкую прыладу. Адзін з дзядзькоў сказаў, што там ёсць такі бінокль, які паказвае, як мераць. Незнаёмы, якога прывёз Гайліс, пайшоў краем поля паўз лес з доўгай дошкаю. Дзядзька сказаў, што яе завуць рэйкай. Незнаёмы, адышоўшы, стаў, паставіў рэйку перад сабой, а каморнік стуліўся каля сваёй прылады, пачаў углядвацца ў бінокль. Яшчэ двое, было відаць, Хоня і Грыбок пацягнулі ленту. За імі з нізкай шпянькоў пасунуўся Чарнушка. Спыняўся ля Хоні, раз-пораз утыкаў шпянькі ў зямлю. Латыш і Міканор то падыходзілі да іх, то найбольш былі каля каморніка. Як пачалі набліжацца да Ігнатавага надзелу, Ігнат, увесь падаўшыся наперад, шаргаючы лапцямі, рушыў насустрач ім. Ён перайшоў поле, стаў з таго краю, дзе мералі. Мершчыкі былі блізка, але не падступілі зусім. Ён стаяў трохі, чакаў.
Незнаёмы з паласатай рэйкай на плячы хацеў прайсці паўз яго, але Ігнат штосьці крыкнуў, і ён стаў, азірнуўся ў бок каморніка. Там ужо складвалі трыногу, палажылі на калёсы і паўз поле пакіравалі да таго, што стаяў з рэйкаю. Не даехалі, спыніліся, сталі зноў расстаўляць трыногу. Хоня і Грыбок першыя заўважылі, што ў незнаёмага з рэйкай штосьці няладнае, кінулі мераць, падаліся да яго. Упала гэта на ўвагу і Міканору, і Гайлісу, таксама рушылі да Ігната і тых, хто сабраўся каля яго. Было відна, там пачалася спрэчка. Ігнату загадвалі сысці, а ён упіраўся, штурхаў рэйку, штосьці крычаў, раптам вырваў рэйку, адскочыў, шырока размахнуўся. Усе асцярожліва адхінуліся, адступілі. Зноў загадвалі нешта, але ён не слухаўся. Трымаў рэйку напагатове. Тады Хоня стаў абыходзіць яго, выбраўшы зручны момант, кінуўся ззаду, стаў валіць. Рынуліся да Ігната іншыя, павалілі. Да іх сталі збірацца дзядзькі, жанкі. Васіль таксама няўпэўнена, насцярожана пацягнуўся. Да таго, як ён падышоў, Ігнат стаяў ужо са звязанымі за паясніцай рукамі. Чырвоны з рэдкімі, прыліплымі да мокрага лба, сіваватымі валасамі, невідуча паводзіў ашалелымі вачыма. Напінаў рукі, тузаў плячыма і рваўся. Гайліс выняў блакнотик, хацеў было штосьці напісаць. А раптам рэзкім рухам схаваў блакнотик, загадаў падагнаць калёсы. Калі зайчык рухава увішна падскочыў з калёсамі, Гайлі з Міканорам падсадзілі Ігната на драбінку. На драбінку з другога боку лёгка ўскочыў Гайліс, загадаў ехаць. Зайчык, які ў момант апынуўся наперадку, тузануў лейцамі. Усе, хто засталіся хвіліну, глядзелі ўслед ім, маўчалі. Міканор першы схамянуўся, распарадзіўся ісці рабіць. Выбраныя ў камісію адразу пачалі разыходзіцца. Хоня з Грыбком і Чарнушкам, што падышоў быў пазней, падаліся зноў да пакінутай ленты, а каморнікаў памочнік панёс далей рэйку. Людзі, якія збегліся з поля, цяпер ужо не адыходзілі, сачылі зблізку то за тымі, што мералі лентай, то за чалавекам з рэйкай, то найбольш за Міканорам і каморнікам, які чарадзейнічаў са сваёй недасяжнай звычайнаму розуму прыладай. Штосьці варажыў над паперай, у якую раз за разам заклапочана глядзеў. Сярод дарослых круцілася некалькі малых, якія невядома калі паявіліся. Васіль ішоў з усімі і чуў, як расце ў ім адчуванне блізкай, безнадзейнай і разам непазбежнай небяспекі. Хваравітая, блытаная, нібы ў гарачым тумане, расла ў ім нецярплівасць. Галава была важкая, ні адной думкі, недарэчная, упартая ў гарачую няцямнасць, што поўніла галаву, лезла адно цікаўнасць. Грыбок, Хоня і Міканор падступаліся ўжо да глушакоў. А там, каля краю надзелу, як межавыя слупы, стаялі стары і Яўхім. Прыкмеціў, Чарнушка адстаў, аддаў шпянькі Грыбку, не ішоў к глушакам. Але болей Васіля не бачыў Чарнушку, глядзеў толькі на Яўхіма. Яўхім стаяў, расставіўшы ногі, прыгнуўшы галаву, якая нібы ўрасла ў плечы. Нецярпліва курыў, гатовы, здавалася, любы момант рынуцца ў бой. Стары гнуўся квола па-старэчы. Толькі, прыгледзеўшыся зблізку, можна было прыкмеціць, што сохлы у маршчынах твар жорстка напяты і позірк вострых вочак цвёрды, пільны. А разам з усімі Васіль падышоў да іх. Яўхім, пахапліва, нервова смактануўшы, кінуў цыгарку, рашуча ступіў да тых, што мералі.
адразу ж яму насустрач ступіў Міканор. Сталі адзін перад адным, амаль упрытык. Яўхім, галава нібы яшчэ ўрасла ў плечы, глядзеў цвёрда, грозна. Позірк гэты як бы папярэджваў, раю не звязвацца з ім. Рабы пласкаваты Міканораў твар, здавалася, гатоў быў засмяяцца. Міканор быццам хваліўся, што не баіцца. Гэта задзірлівая усмешка было прыкметна ятрыла Яўхіма. Яшчэ момант, здавалася, ён не стрымаецца, люта рыне на Міканора, але тут акурат у пару трывожна імкліва ступіў да Яўхіма стары, моцна ўзяў яго руку, прамовіў уладна з гневам: «Яўхім!» Той не варухнуўся ў адказ, але руку не вырваў. Прыплюшыўшы вочы, уцінаўся ў Міканора, злосна мыліў сухімі губамі, не знаходзіў слоў. Усе моўчкі з трывогай сачылі за абодвума. «Багато бярэш на сябе!» — выціснуў нарэшце Яўхім з пагрозаю. Міканор, нібы смеючыся з яго бяссільнасці, сказаў: «Столькі, сколькі магу!» Яўхім стрываў, выціснуў яшчэ з нейкім прытоеным, грозным сэнсам: «Смелы вельмі! А чаго ж?» Міканор памаўчаў і дадаў таксама з пагрозаю: «І ты не сакрэт, смелы!» Даў так, быццам папярэджваў: «Паберажыся наўперад сам!» Глушак зазлаваў, тузануў мацней сына: «Яўхім!» Той няцямна азірнуўся на яго, гатоў жа быў паслухацца, але стаў, з лютасцю зіркнуў на Міканора: «Пабачым шчэ, хто смелы! Адзін на адзін!» «Яўхім!» — закрычаў стары люта, сіпла, са злосцю, як на малога, накінуўся: «Здурнеў? З глузду з'ехаў? Мазгі павысыхалі!» Яўхім пастаяў момант, стары ашалелы і дужа тузануў яго за руку, і ён неахвотна паслухаўся, паплёўся за старым. За ўсёй гэтай сутычкай сачылі з увагай, неспакоем, з трывогай. Усе ведалі, пагроза Яўхіма штосьці значыла, ведалі. Яўхім не забывае тое, што гаворыць. Сказаў: «Трэба асцерагацца, значыць, трэба». Багата хто не ўхваляў таго, што Міканор глядзеў на гэта легкадумна, нават гулліва. Няма чаго пасмейвацца, калі Яўхім грозіцца. Пільнавацца трэба, калі Яўхім прыгразіўся. Як толькі скончылася сутычка Яўхіма з Міканорам, Васіль адступіўся ад натоўпу, павалокся на сваё поле. То стаяў, то тупаў, няздольны стрымаць брыдкую млоснасць, непатрэбную кволасць. Стараўся не глядзець і амаль не глядзеў у той бок, дзе тоўпіліся, рабілі людзі, але ўвесь час бачыў, чуў: дзядзька з рэйкай, мершчыкі, каморнік, Міканор усё падыходзілі. Чым бліжэй яны падступалі, тым больш расло ў Васілю супярэчнае хваляванне, страх, адчай, смеласць. Усё больш чуў: час яго набліжаецца, горкі і неадменны час. Ведаў ужо, што наўрад ці даб'ецца чаго-небудзь. Баяўся, калі брала загадка, чым гэта скончыцца яму, яго бойка. І ўсё ж не мог саступіць, аддаць усё так проста. На гэта быў як бы нейкі неадменны загад усяго жыцця, і ён рыхтаваўся, чакаў. Нібы не сваімі нагамі ступіў ён да коні, што пацягнуў ленту да яго паласы, дрыготкім і хрыпатым голасам выціснуў: «Тут пасеяно». «Усё, брат, і пасеянае, і не пасеянае адно»,
сказаў, выпрастаўшыся, весела гледзячы на яго Хоня. У голасе яго было нешта дзіўна прыязнае, таварыскае. Васіль заўважыў, як каля іх хутка большае натоўп. Цёткі, дзядзькі, дзеці зларадныя, спачувальныя, проста цікаўныя. Усё, брат Васіль, пад адзін грэбень, весела паспачуваў Хоня. Няма такога закону. Васілёвы губы пакрыўджана дрыжалі. Чтоб адбіраць, ды яшчэ тое, што пасеянае. Не трэба было сеяць, са здзеклівай рэзкасцю заявіў Міканор. Пляскаты, пакляваны воспаю твар быў нецярплівы і недовольны. Лезуць тут са ўсякімі выдумкамі, затрымліваюць, пераможна нагадаў. Сказана было, не сей. Міканор намерыўся ўжо ісці да каморніка, як бы паказваў, няма чаго тут гаварыць. Васіля рэзкасць, нячуласць яго ўзлавалі. У момант ажыла зацятасць, горыч даўняй спрэчкі, калі араў. Адразу знікла кволасць, крыўду змяніла злосць, упартасць. «Не дам!» — крыкнуў ён. «Не вашае!» «Адыдзі!» — ціха і неяк пагардліва сказаў Міканор. Нібы перад ім быў не Васіль, не гаспадар, а казяўка. Гэта яшчэ дадало упартасці. «Не пайду, не аддам!» Адкуль паявілася матка. «Васілько!» Вечна не ў час прыпрэцца. Ён нецярпліва варухнуў плячом. «Ад! Саступі, Васілько!» «Не дам!» — закрычаў ён Міканору. «Моя зямля!» На пакляваным Міканоровым твары была тая ж пагардлівая ўпэўненасць. Нібы выхваляўся сваёю сілай, нібы здзекваўся з яго бяды. «Зямля народная!» — прамовіў Міканор. У голасе яго пачулася зноў помслівая злараднасць. «Моя!» Васіль аж задрыжаў ад крыку, ад упартасці. Ён чуў, што сіла такі на Міканоравым баку, што надзеі ў яго Васіля амаль ніякай, што, мабыць, не даб'ецца нічога. Але гэта цяпер не толькі не кволіла, а дзіўна ўздымала адвагу. Зямля, якую ён любіў і раней, цяпер была яму даражэй, як калі-небудзь. Даражэй за ўсё, за сябе самога, даражэй асабліва таму, што ён чуў, от-от яна сыдзе з-пад яго ног, ужо сыходзіць. Ён цяпер гатоў быў для яе на ўсё, няздольны ўжо разважаць, ён стаяў, упяўся лапцямі ў разору, закрычаў: «Не пушчу!» Яны стаялі твар у твар, людзі цікаўныя, трывожныя, чуйныя сачылі за імі. Стаялі амаль кругам, амаль упрытык, толькі Чарнушка трохі наводдаль. Чарнушка таксама сачыў са спачуваннем, са шкадаваннем, з пакутай. Адзін з тых двух быў спакойны, зняважліва ўпэўнены, другі роспачны, ашалелы ад бяды, ад бяссільнасці. «Ідзі па-добраму!» — ужо нецярпліва, не просячы, а загадваючы, сказаў Міканор. «Не пайду», — заявіў Васіль цішэй, але ў тым жа вялікім хваляванні, з непадатнай цвёрдасцю. «Васілько!» — учапілася ў Васіля матка, але ён як бы і не заўважаў яе, глядзеў толькі на Міканора, не зводзіў воч. Міканор ступіў крок, упэўнена ўзяў яго за плячо, хацеў саштурхнуць яго. Васіль нібы толькі і чакаў гэтага. «А, ты так!» Ён адарваў матчыну руку, нейкі дзіка радасны, не помнячы ўжо, што робіць, хутка рынуў на Міканора, ухапіў за грудкі. «А, ты так!» Ён дужа сціснуў Міканорову паддзёўку, так што Міканору цяжка было варухнуць плячамі.
моцна рвануў на сябе. Міканор амаль упрытык убачыў сляпыя і радасныя, поўныя лютасці вочы, скрыўлены нянавісцю, прагай помсты твар. Міканор упёрся ў Васілёвы грудзі рукамі, стараючыся адціснуць яго, але Васіль не даўся. А раптам ён штурхнуў назад так, што Міканор ледзь устаяў. Усё гэта было які момант, бо к Васілю і Міканору адразу ж падскочылі Хоня, Алёша, яшчэ некалькі чалавек. Васіля ўхапілі за рукі, за шыю, за каўнер світы, але і гуртам ледзь адарвалі. Ён усё кідаўся ў дужых руках, запалена хрыпеў, намагаўся вырвацца, зіркаў на Міканора люта, помсліва: «Васілько, ашалеў саўсім!» Бедавала, бегала навокал сына і тых, якія яго трымалі. Матка абхапіла рукамі галаву, загаласіла з адчаем на ўвесь голас. Міканор, узлаваны, трохі зніякавелы, аддыхваўся, выціраў далонню пот. Стараючыся трымацца з годнасцю, плюнуў знарок спакойна, як бы прыгразіўся: «Кулацкая душа! Контра!» І дзятліха, як не галасіла, няшчасна прыкмеціла Міканора ў позірк, кінулася просячы, молячы: «Не сердзіся на яго, Міканорка, ты ж старэйшы, спакайнейшы! Ашалеў ён саўсім! Не помніў ён, што рабіў!» «Напомнім, чтоб не забываўся!» З пагрозным намёкам прамовіў Міканор і падаўся ад натоўпу. Дзятліха дробна, хапатліва пабегла каля яго, збоку было відаць, прасіла Міканора не злавацца. «Дарэмна ты это, брат!» — весела гаварыў Васілю Хоня, здавалася, адно ўзрадаваны гэтай спрэчцы. «Рашылі, брат, рашылі, значыць, кончано! Што ж цябе аднаго абходзіць?» — як бы тлумачыў Алёша. Васіль невідуча вадзіў вачыма, дыхаў горача, але ўжо не рваўся, стаяў нейкі аслабелы, абвялы, быццам абыякавы да ўсяго. Раптам зноў неспакойна павёў вачыма, крутнуўся недовольна. Яму не сталі працівіцца, выпусцілі з рук, ён момант пастаяў, як бы ў роздуме, потым важка пайшоў цераз паласу да людзей. Ішоў, горбячы плечы, угнуўшы галаву, лапці ўязджалі ў пульхную раллю, тапталі, нявечылі сцябліны руні. Так жа важка і абыякава пацягнуліся чужым полем. Матка неўзабаве дагнала яго, дробна заспяшалася побач. Штосьці загаварыла лагоднае, супакойлівае. Ён быццам не чуў яе. У той дзень матка некалькі разоў бегла да Дамеціхі, бегала нібы з гаспадарчымі клопатамі, параіцца, пазычыць запалак, мукі на зацірку. Але большасць цікаўных жанок меркавалі, што гэта ўсё для прыліку, для чужых вачэй, што напраўду для таго, каб улагодзіць Дамеціху, упрасіць заступіцца перад Міканорам за Васіля, каб не злаваў, не перадаваў у суд. Пад вечар, калі Міканор паявіўся на двары сам, падсцерагла, калі ён астанецца адзін, без каморнікаў, таксама ледзь не кінулася ў ногі. Неўзабаве пасля гэтага Міканор і Васіль сутыкнуліся яшчэ раз. Нахіліўшыся над калодзежам, Васіль зачэрпаў ваду, калі да калодзежа ў расшпіленай сарочцы без шапкі з вядром у руцэ падышоў з хаты Міканор. Васіль, заўважыўшы яго, не падымаў вачэй, на нейкую хвіліну перастаў нават цягнуць вочап, як бы чакаў чагосьці, ці, можа, думаў, што Міканор кінецца біцца. Міканор стаяў нямірны, з пагрозай і шкадаваннем прамовіў: «Шкода толькі матку тваю, да і дзеда паважаю». Васіля нядобра зіркнуў,
пацягнуў вочап, ужо калі зняў вядро, заявіў упарта: «Я это так не кіну». Голас яго быў нацяты, руки дробна дрыжалі. «Копейку пойду, попытаюся, ці можна так, по советскому закону». «Иди, иди». Міканор упэўнена надзеў вядро на кручок вочапа, затрымаўся, глянуў на яго. «Толькі б лепей у калгас пайшоў, зразу ўсё і рашылася б». Раздзел 4. У гэты вечар ледзь не ў кожнай хаце гаварылі пра падзеі ў полі. Кожнаму ў куранях было ўжо вядома, і што казаў Яўхім, і як махаў рэйкаю нібыта Ігнат, і што рабілі Гайліс і Міканор, і як кінуўся на Міканора Васіль. Усё гэта выклікала самыя розныя меркаванні. Адны хвалілі Васіля і нібыта Ігната за смеласць, другія судзілі як неразумных, таксама героі знайшліся. Гаварылі, што Міканору цяпер трэба будзе сцерагчыся Яўхіма, пільна паглядваць увечары. Найбольш было гаворкі пра нібыта Ігната. Можна было чуць такое, што Ігнату пры цяперашніх строгіх парадках не паздаровіцца. Шэптам і з належнай шматзначнасцю пераказвалі, што за такія штукі чутно дзе-нідзе і к сценцы ставяць. Вялікім і розным клопатам былі поўны хаты тых, хто трапіў у героі гэтых падзей. Васілёва матка і як магла лагодна суцяшала Васіля, каб не бедаваў пра страчанае, і хоць асцярожна дакарала, што не беражэцца. З бясконцай матчынай цярплівасцю вучыла свайго неслухмянага сына Дамеціха, папракала, што заядаецца са ўсімі, трывожна прарочыла, што гэта не давядзе да добра. У Ігнатавай хаце было цёмна і маркотна. Уся вялікая сям'я, нібы асірацелая без бацькі, сядзела за сталом нязвыкла маўкліва. Ціха разышліся ўсе пасля вячэры па палацях, на прыпечак, на печ. Нават меншыя не дурэлі, не чапаліся адно з адным. Набедаваўшыся за дзень, Ігнаціха таксама сабралася ўжо лажыцца, калі на ганку пачуліся немагчыма знаёмыя крокі. Патрабавальна ляснула клямка. Хадоська, што ляжала ўжо з малымі, несамавіта крыкнула: «Татко!» Ускочыла, як была ў адной сарочцы, кінулася ў сенцы. Яшчэ да таго, як увяла яна нявіднага бацьку, хата напоўнілася радасным галасам. Скакалі, крычалі большыя, лямантавалі малыя, жонка і хадоська з нядаўняй бяды, з неспадзяванай радасці таксама загаласілі, жагнаючыся, божкаючы. «Дасціхніце вы!» Недовольны, звыкла, злосна зыкнуў раптам Ігнат. «Як па нябожчыку! Есці лепей дайце!» Ён скінуў світу і сеў да стала, спыніў хадоську, што хацела запаліць лучыну. «Як-небудзь траплю ў рот і без святла». Нявідны, моўчкі, прагна жаваў, сёрбаў, не адказваў на нецярплівыя жончыны пытанні. Ужо калі леглі, неахвотна і панура, нібы паказваючы, што радавацца асабліва няма чаго, сказаў, што сядзеў увесь час у алешніках, што латыш гаварыў строга і гразіўся аддаць пад суд, але ўвечары адпусціў. Памагло, мабыць, што заехаў апейка. Адпускаючы, латыш наказваў, каб быў разумнейшы, каб гэта было апошні раз. Ледзь выведаўшы ўсё, Ігнаціха не ўтрывала, упікнула: «Я што казала?» Але Ігнат так зыкнуў, што яна адразу ўціхла.
Услухоўваючыся ў яго неспакойнае дыханне, старалася адгадаць адно, чаму ён па-ранейшаму такі невясёлы, пра што так цяжка думае. Злы прыйшло ў думкі, век злы, быў і будзе, успомніла, з недарэчным гонарам і скрухай, а быў жа вясёлы, калі жаніўся, больш галасістага за яго і не было на ўсе курані. Самы галасісты быў хлопец, як скакаў, лепей за ўсіх у цэлых куранях. І кучаравы быў, чупрына, як лаза густая, і паверыць не паверла б, каб не помніла. Аблез са ўсім, чэрап свеціцца голы. Зацяты быў з моладу, з зацятасці гэта і сох, аблез. Зацятасць гэта і зрабіла злым. Зацятасць ды няшчасці. Як знарок, век не шанцавала. То ж за адной хадоські колькі наперажываўся. Як радаваўся ў пачатку, што Карчоў улягаць пачаў быў, як цешыўся, што прыпяваючы жыць будзе, і от дачакаўся. З-за аднаго гэтага сохнуць нядоўга. Цяпер от Хоня, не адыходзілі думкі ад хадоські. Хоня хлопец непаганы, ён Ігнат сам ведае, але ж бядняк, горкі бядняк, дыше з маткай калекаю. Хіба ж цяжка дагадацца, чаму ён Ігнат так коса глядзіць на Хоню, чуеш, што не соладка будзе дочцы. Як знарок не шанцавала тое Ігнаціха ўздыханне. То пакралі сена, то жыта градам пабіла, то згарэлі, згалелі са ўсім. Як кара якая Божая. Дзеці век хворыя, век чэзлыя, кожную вясну з галадухі скуголяць. То ж не было года, каб наеліся ўдосыць. Адна надзея на гэту палоску была. Узяў Ігнаціху пякучы жаль, усё дабро лічы з яе адной. А цяпер, як цяпер будзе, падступіў страх. Калі, не дай Бог, удзеляць пясок, з торбай вясной пайсці давядзецца. І што наогул будзе, о ты будзь добры, вясёлы, не злы будзь. Ёй захацелася прытуліцца да яго, палашчыць, суцешыць. Але яна не варухнулася, толькі паслухала, як ён дыхае, баялася сказаць слова, яшчэ, можа, разлуецца. Нявесела хліпаў прыкручаны кнот у лямпе, што вісела пад глушаковай столлю. Нядаўна сышоў госць, лясун, які прамаўчаў увесь вечар. У хаце былі трое: старая, стары глушак і Яўхім. Старая гарбацілася на ложку пры печы, успершыся локцем на стенку ложка, седзячы драмала, як кура. Распораз локаць яе саскоўзваў са стенкі, галава падала на грудзі, яна прачыналася на хвіліну, ставіла локаць на стенку і драмала зноў, але лажыцца раней старога не наважвалася. Яўхім сядзеў на звыклым сваім месцы каля стала і акна, успёршыся, як звычайна, плячом на вушак, курыў скручаную з газеты папяросу. Стары, што ўвесь дзень і ўвесь вечар не знаходзіў сабе месца, браўся за ўсё і кідаў са злосцю і роспачу, што кіпеў і пляваўся ўвесь час, пакуль нема тырчаў лясун, а раптам паскардзіўся Квола. Это разанули по самому горлу, у самый живот нож. Разанули, стрымана згадзіўся Яўхім. Рабая зараза это, да Метикова ўсё. Самая поскудь, самый гад.
Гад! Яўхім зацягнуўся папяросаю, пусціў ротам дым. Гад! Да от не возьмеш. Не чаванеш яму горла так, чтоб храснула, як у кураняці. Не возьмеш, пашкадаваў і стары. Як не кіпеў, разумна, з клопатам пра сына папракнуў. А не возьмеш, дак няма чаго паказваць, што хочаш узяць. Насцярожваць гада загадзя. Рукі свярбелі ж дужа. Яўхім зацягнуўся, доўга марудна пускаў дым. Свярбелі, а не можна. Нічога не зробіш. Стары шкадаваў так, што нястрымна, дробна дрыжалі губы. Галавой сцену не праб'еш. Як самае дарагое, як найлепшую мару сказаў, выдохнуў, кеп вайна хіба. Помніў, што побач за сцяной чарнушкава прыблуда, ад якой усяго можна чакаць і якой век асцерагаўся, але не мог стрымацца, сцішыць голас. Царскія генералы, кеп з войскам. Балахович, які новы, няхай бы. Чутно ж е недзе. Стаять на пагатове недзе. А не ідуць нечаго. Генералы там такія, Яўхім мацюкнуўся. Генералы вучаныя і злыя, землю ж і ў іх пазабіралі, землю і маёнткі, і дабро ўсё пазабіралі. За граніцай ацірацца заставілі. Таксама ж кіпіць не іначай у кажнаго. Кажны рвецца вярнуць, што адабралі. Заўважыў, што Яўхім слухае яго нядобра, як бы з насмешкай, стрымаўся, загаварыў не так цвёрда. Ці яны баяцца бальшавікоў? Ці моменту ждуць зручнаго, чтоб ударыць у зручны момент? Не цешце сябе, тато, як жа і жыць, як не цешыць, не надзеяцца, зноў гарачэй загаварыў стары. Адной надзеяй толькі і дзяржацца яшчэ можна. Толькі і надзейся, што Бог наглядзіцца, кончыцца яго цярпенне. Не надзейцеся, тато, на свайго Бога. Не кажы, яшчэ загарэліся вочы старога, не гневай яго. От за этого можа усё і выходзіць, што не шануюць, што кожны абражае яго. За этого ён можа і падумаў, хоць перадушыцеся, паешце адзін аднаго, калі вы ўсе такія да мяне. Не смейся, закрычаў ён, улавіўшы на сынавым твары усмешку. Слухае, як разумнейшы дзівака. Не смейся, загадаў Яўхіму. Яўхім сагнаў усмешку. Бог. Дзе ён, е ты ваш Бог? Сказаў Яўхім раптам нецярпліва, усхвалявана. Калі тут такое робіцца, а ён хоць бы што, глядзіць ды маўчыць. За бальшавікоў яшчэ падобна стараецца, бязбожнікам памагае. Стары перахрысціўся, не плячы, не паддавайся д'яблу, які шэпча табе. Бачыць ён усё, Бог, жжэ сваёй мінуты. І калі пабачыць, што момент, скажа сваё, скажа. Пабачыш, прыйдзе эта минута, будзе эта пора. Перамераецца ўсё нанова. Пабачыш, Бог скажа сваё. Дак падажджэм, прамовіў Яўхім, нібы спакойна, зноў з той жа схаванай, недаверлівай усмешкай. Сіла цяпер у іх, не заўважыў усмешкі разгарачаны стары.
Терпеть ды надеяться одно остается. Ждать, коли Бог решить. Дотерпелися, дождалися уже. Дождемся, будь не може. Бог скажа свое. Кеп поляки хоть. Раптам перамяніў гаворку стары, шкадуючы, прагнучы, нібы памаліў, хоть бы тыя уже. Готовятся ж давно, пишут и у этих, и у большевицких газетах. Яўхім дыміў адно, думаў штосьці сваё. Нечакана для старога падумаў голас, цвёрда, неадменна. Усё-таки я запорву недзе этого рабого. Воко да вока. И поговору воко да вока. Ён прамовіў паговору так, што нават стары зірнуў трывожна і пільна. Яўхімовы вочы былі прыжмураны люта, бязлітасна. Як бы пакляўся, жыў не буду, пакуль не паговору. Дазнаюцца зразу, сказаў мякка стары, шкадуючы. Яўхім прамаўчаў, дыміў цыгаркою, зноў абапёршыся аб вушак. Стары сядзеў неспакойна, круціўся, ездзіў па лаве, то паглядваў на акно, ці не туліцца хто-небудзь, то кідаў позірк на старую, што ўсё драмала седзячы, то прыслухоўваўся, што чуваць адтуль, дзе Чарнушкава, неспакойна разважаў, што рабіць. К начальству б якому попробовать. Глянуў на сына, быццам раіўся. Крываротаго і то уже як бы шкода, што прагналі. Подступиться не знаешь, да каго. Стары вытрымаў хвіліну, наважыўся, засцярогай уважліва. Можа б, к Юравіцкаму, про которого намякаў попробовать. Можно попробовать, не здзівіўся, не стаў доўга разважаць Яўхім. Мабыць, і сам ужо думаў пра гэта, уздыхнуў. Надзеі на другое няма. Стары ўзрадаваўся. Схадзі! Яўхім варухнуўся, кінуў, растаптаў лапцем акурак, голасна, з яго бязлітаснасцю сказаў: «Адзін выхад — калгас. Нідзе не дзенешся», — дадаў бязлітасна ж. «Усё адно жыць самім не дадуць. Дай чаго так жыць, як цяпер». Стары помаўчаў, нечакана прамовіў: «Не прымуць». Яўхім не пярэчыў, моўчкі рушыў дадому. Стары ступіў услед. Дык схадзі ж! Стары параіў ісці не па шляху, ні на што лішне лезці ў людскія вочы. З хаты Яўхім падаўся да гумна, зазірнуў гумно, пакорпаўся на прыгуменні. Потым ужо ў картовых штанах, у лапцях, у свіце, накінутай на плечы, выправіўся ў поле, спакойна, быццам з нейкім гаспадарчым клопатам, пакіраваў да лесу. Сцежкамі, не сустрэўшы нікога, абышоў блізкія міхалі, вылез з лесу толькі каля балота. Па кладцы двух круглых, слізкіх бярвеннях пераступіў цераз мелкую пасля лета рэчку, за рэчкай зноў збочыў з дарогі, абмінуў загародкі, полем, сцежкамі, не выходзячы на шлях, кіруючы на знаёмую белую царкву, дабраўся да мястэчка. У мястэчку пайшоў таксама не па люднаму галоўнаму спуску, а ціхай сцежкай, што звіліста спадала з гары
паўз яр, паўз агароды. Зубрыч строга забараніў заходзіць у будынак, дзе ён рабіў. Ён забараніў і турбаваць сябе з інакшай, як пры крайняй патрэбе прычыны. Не якім-небудзь намёкам, а простымі цвёрдымі словамі Зубрыч паказаў, што Яўхімова справа ў цэлым чакаць, калі да яго прыйдуць. Толькі тады, калі сустрэча крайне патрэбна, неабходна, Зубрыч дазволіў. Можна папрасіць яго сустрэцца, але не заходзячы для гэтага ні ў яго кабінет, ні на кватэру, а праз нейкага свайго пелюха, якога Зубрыч уладзіў рабіць на насенным складзе. Да хаты гэтага пелюха Яўхім і кіраваў цяпер. Хата была акурат пад гарою, у ціхім парослым травою завулку, так што, ідучы сюды, Яўхіму не трэба было вельмі асцерагацца напаткаць каго-небудзь з куранёўцаў ці алешнікаўцаў. Трэба было асцерагацца хіба цікаўных позіркаў з хат ды двароў, але мала хто і па якой патрэбе мог ісці завулкам, збочыць у хату. Яўхім зусім не чуў якой-небудзь насцярожанасці. Як і тады, калі падыходзіў да мястэчка і калі спускаўся з гары, і калі ішоў завулкам, ён чуў сябе вельмі спакойна. Схільны хадзіць па свету ганарліва, не туляючыся, ахвочы нават да рызыкі, ён лічыў, што ўся гэта зубрычаўская асцярожнасць ні да чаго, і калі трымаўся яе правіл, то толькі таму, што на гэта быў цвёрды Зубрычаў загад, і таму, што злаваць Зубрыча не было ніякай рацыі. Праўда, яго нітрохі не турбаваў клопат пра тое, каб не ўгнявіць Зубрыча. Чым бліжэй падыходзіў Яўхім да сустрэчы з Зубрычам, тым менш тлела ў Яўхіма спадзяванне і на самога Зубрыча, і на гэты паход, у які ён выправіўся, найбольш таму, што прасіў бацька. Ва ўсім гэтым паходзе Яўхім убачыўся цяпер толькі той сэнс, што будзе ці не будзе якая-небудзь карысць, а паспрабаваць можна, каб не гадаць потым, іншага выхаду ўсё роўна няма. У пелюхавай хаце былі толькі жонка з дзіцем на руках, ды малая гадоў 9. Малая, чарнявая, падобная на бацьку, адразу, як толькі ўвайшоў Яўхім, падалася да маткі, таропіла з замачанай спадніцы і дзікаваты пільны позірк. Уважліва, не вельмі гасцінна глядзела і пелюхава жонка, невысокая, таўставатая, распатланая ў расшпіленай бруднай сарочцы. Можа быць, яе раззлавала дзіця, якое яна трымала, яна і цяпер нервова хітала яго, але і Яўхіму, здавалася, нічога добрага не хацеў зычыць гэты позірк. Калі Яўхім сказаў, што яму трэба пагаварыць з чалавекам, яна, як бы злуючыся, загадала малой пазваць бацьку. Без ветлівага слова павярнулася, падалася, важка ступаючы, босымі нагамі, хітаючы дзіця на тоўстых руках у суседнюю бакоўку. Не запрасіла нават сесці. Яўхіма гэта нітрохі не збянтэжыла, ён спакойна агледзеўся, выбраў месца на лаўцы ля акна, сеў, як у бацькавай палавіне. Пелюх прыйшоў скора, чорны, няголены, жвава ўскочыў, угледзеўся, не пазнаючы. Відаць, чакаў кагосьці іншага, бо калі пазнаў, Яўхім заўважыў, юрлівыя з бляскам вочы расчаравана пахаладнелі. З расчараваннем на твар легла насцярожанасць. Пільна, коса павёў позіркам на жонку. Гэта было адзін міг. Пелюх амаль адразу ж адолеў разгубленасць, як перад найлепшым прыяцелем заюрліў перад Яўхімам, выказваючы радасць, якая можа быць толькі ад госця, якога даўно і нецярпліва выглядвалі.
Яўхім, здзіўлены такім уменнем хлусіць, хоць як заўсёды чуў непрыхільнасць да такой хлусні, як мог падтрымліваў яе, здагадаўся, што жонка нічога не ведае, дзеля чаго ён прыбіўся, і не павінна ведаць. Запінаючыся, выціскаў сябе выдумку, вінаваты, што не заходзіў доўга, але быў вельмі заняты, работа насела, не перарабіць. От толькі цяпер вырваўся і то на хвіліну. Толькі калі жонка выйшла прынесці гуркоў на закуску да той пляшкі, якую паставіў гаспадар на стол, Пелюх, не крыўляючыся ўжо, не тоючы ні спакою, запытаў Яўхіма, чаго яму трэба. Пасля гэтага з паўгадзіны яшчэ сядзелі за сталом, пілі спачатку з гаспадыні, якая ахвотна перакуліла чарку самагонкі, ужо больш зычлівая прысела збоку стала. Яна, відаць, сядзела б увесь час і выпіла б яшчэ не адну чарку, калі б у баковачцы не захліпала настойліва патрабавальна дзіця. Жанчына зноў узлаваная, важка патупала ў бакоўку, мужчыны пілі і закусвалі адны, пілі, пакуль бутэлька не апусцела. Тады толькі Пелюх, ужо непрытворна вясёлы, жвавы, падаўся з хаты, загадаўшы Яўхіму сядзець чакаць. Прыйшоў ён не вельмі скора. У пакоі была зноў жонка з дзіцем на руках, і ён зноў з прытворнай весялосцю загаварыў пра тое, што на складзе спакойна. Была адна падвода, дык ён адпусціў яе і вярнуўся. Жонка, мабыць, адчула, што ён нешта тоіць, бо прыглядвалася і ўслухоўвалася вельмі ж уважліва і недаверліва. Толькі выйшаўшы правесці ўжо ў завулку ля плота, Пелюх перадаў, што Зубрыч вялеў чакаць яго пры дарозе, якая вядзе ў крыты. У лесе праз кіламетры 2 ад мястэчка праз гадзіну. Дарога была ціхая, без людзей. Насустрач ішлі толькі спачатку бярэзнік, а пазней сасоннік, там і тут перамешаны з бярозамі. Ужо калі Яўхім падыходзіў туды, дзе па яго адліку трэба было чакаць, учуў ён наперадзе рыпенне калёс, што ехалі з боку крытаў. Сышоў з дарогі, схаваўся ў зарасніку. На калёсах ехалі двое дзядзькоў, адзін правіў, а другі, седзячы, драмаў. Той, што правіў, быў у свіце, у старой шапцы з рудой барадою, вясковы дзядзька, а другі малады, у паліто з настаўленым каўняром. Збоку відно было гарадскі госць, які-небудзь упаўнаважаны. Зубрыча давялося чакаць доўга. Пачуўшы лёгкі бег калёс, Яўхім не выйшаў на дарогу, глядзеў за дрэва праз гушчэчу зарасніку, думаў выйсці тады, калі ўпэўніцца, што гэта іменна Зубрыч. Ехаў такі, адразу пазнаў Зубрыч на лёгкім з рысорамі васку, у палатняным плашчы з капюшонам, у выгаралай з памятым казырком шапцы. Сядзеў так, што можна было падумаць, нудзіцца дарогаю, дрэмле, але Яўхім зводдалек улавіў заклапочаны позірк яго ўперад. Яўхім, спакойна адхінаючы галлё, выйшаў на дарогу. Зубрыч спакойна ж павольна пад'ехаў, з-пад ілба прастрэліў дарогу наперадзе. «Падвязеце, можа», — сказаў Яўхім прытоена насмешліва. «Сядай». Зубрыч прытрымаў коня, не ўзяў Яўхімавага гулліва-насмешлівага тону, сказаў стрыманна, сур'ёзна. Зубрыч дзелавіта варухнуў лейцамі, вазок крануўся. «Што такое?» Зубрыч зірнуў на Яўхіма строга, патрабавальна.
Яўхім ужо без гуллівасці коротка, грубавата расказаў: «Я ведаю гэта», — прамовіў Зубрыч, адварочваючыся ад яго. Яўхім заўважыў ў тоне гаворкі яго і ў тым, як адвярнуўся, глядзеў кудысьці ўперад, недавольнасць, нібы яго патурбавалі з-за нейкай дробязі. Яўхім зазлаваў, узяла непрыхільнасць да Зубрыча, упартасць. «Дак чаму ж не зрабілі нічога? Пальцам не варухнулі», — сказаў груба, непрыязна, знарок паказваючы гэта. «Не магу», — Зубрыч нібы не заўважыў яўхімавага тону. Ці не палічыў вартым прыніжацца да гэтага тону. Мякка і як бы звысака, павучаючы, растлумачыў: «Рашэнне зверху, рашэнне цэнтральнага камітэта і савецкага ўрада. Дак нічога і зрабіць не можна было», — не змяняў Яўхім тону. «Можна было», — лагодна згадзіўся Зубрыч. «Але таварышы ў вас вельмі грамотныя. Таварыш Гайліс і ваш новы старшыня калгаса. Вялікую, можна сказаць, пахвальную актыўнасць праявіў ваш новаяўлены старшыня. Дайшоў да сакратара райкома таварыша Башлыкова. Дамовіўся са старшынёй райвыканкома таварышам Апейкам. Дамовіўся не наогул, а канкрэтна дамовіўся, які ўчастак выдзеліць. Мне паведамілі толькі рашэнне, канкрэтнае. Я быў бяссільны». Зубрыч развёў рукою. Яўхіма злавала не толькі тое, што ён казаў, але і яго манера гаварыць. Крыўляецца, як на спектаклі, як перад малым, калі такое робіцца. «Што ж вы можаце?» — сказаў Яўхім з пагардай. Падумаў зласліва пра сябе. Знайшоў на каго спадзявацца. «Не трэба істэрыі», — ужо без артыстычнасці, уважліва і холадна прамовіў Зубрыч. «Цярплівасць і вытрымка — вось што трэба». Ён загаварыў стрымана, дзелавіта. «Мы не можам не лічыцца з абставінамі. Абставіны пакуль што, на жаль, мацней за нас. Нам, незалежна ад нашых жаданняў, астаецца пакуль адно — чакаць. Чакаць, калі абстаноўка зменіцца. Стане больш спрыяльнай нам. Як жа ждаць? Жыць уже няма як», — абурыўся Яўхім. Абурыўся так, нібы Зубрыч у гэтым быў вінаваты. «Не весела жыць», — згадзіўся Зубрыч. «Не хочацца спяваць хвалу жыццю, калі бяруць за горла». Ён неяк уважліва зірнуў Яўхіму ў твар, памаўчаў, нібы разважаючы, і раптам сказаў: «Але самае невясёлае тое, што гэта, можна сказаць, пачатак, што наперадзе горшае». Чуючы, як насцярожыўся, як ловіць кожнае яго слова Яўхім, ён загаварыў жорстка, бязлітасна. «Бальшавіцкая партыя толькі пачала генеральнае наступленне». «Партыя і генеральнае наступленне», ён сказаў з асаблівым, злавесным сэнсам. Амаль паўтарыў, нібы падкрэсліў, толькі пачала наступаць на капіталістычныя элементы ў сяле. Гэта значыць, на мужика. У першую чаргу, вядома, на мужика заможнага, гаспадарлівага, які імянуецца кулаком.
Партыя не спыніцца, усё больш быццам знарок трывожыў ён Яўхіма. Не спыніцца, пакуль не давядзе лінію да канца. Пакуль, інакш кажучы, не сатрэ мужика ў парашок. Дык што ж рабіць? Не запытаўся зноў, як бы абвінаваціў Зубрыча Яўхім. Дзіўна, тое, што ён сам адчуваў, пачутае ад Зубрыча, станавілася быццам больш грозным. Гэта пытанне важнае і складанае. Зубрыч на момант як бы задумаўся. Калі думаць рэальна, то ў бліжэйшы час трэба думаць, як зберагчы маёмасць, капітал свой. Задача амаль немагчымая ў цяперашніх абставінах. Ёсць, на жаль, толькі адзін спосаб зберагчы нажыты капітал. Не марудзячы, наколькі можна, энергічна распускаць гаспадарку, пераводзіць нерухомую, грамозную маёмасць у грошы, якія можна зберагчы, захаваўшы надзейна, закапаўшы ў зямлю. Што да роду грошай, то тут можна было паддаць перавагу золату, але яго, на жаль, амаль немагчыма будзе знайсці, так што прыйдзецца на звычайныя грошы. Яўхім ужо не заўважыў яго несамавітых зваротаў, не да таго было. «Не вельмі купіць хто», — сказаў ён з абурэннем, якое не знікала. «Усе самі глядзяць, як бы збыць». «Да», — згадзіўся Зубрыч, — «людзі адчуваюць, чым пахне. Кан'юнктура гандлёвая, так сказаць, не спрыяе продажу, але трэба лічыцца з абстаноўкай, і трэба дзейнічаць у гэтым кірунку, толькі ў гэтым, каб не рызыкаваць астацца і без грошай, і без маёмасці. І это, і маёмасць забяруць. Ёсць падставы лічыць, што ўсё будзе рэквізавана, адабрана для калгасаў, без якой-небудзь расплаты для выканання далейшай генеральнай лініі, вырваць капіталізм з коранем да астатку. Яўхім злосна мацюкнуўся, люта павёў позіркам з-пад лба, не знаходзячы выхаду безнадзейнасці, што захмарыла ўсё жыццё, што запякла такім здзекам. Ашалела плюнуў, свет гатоў быў спапяліць у гэты момант, растаптаць, разламаць усё, такая лютасць узяла. Зубрыч нібы пашкадаваў, буралом гэты не абміне нікога, усіх захопіць, кожнае дрэва выверне з коранем. Не абміне нікога. Ён дадаў, як асабліва важнае. Не міне ні дужае, ні слабае дрэва, ні кулака, ні бедняка. Як жа жыць? Не адразу выціснуў пануры, затоены Яўхім. Так і жыць, помнячы, што нічога не вечна, што ўсё мяняецца, як казаў Карл Маркс. Сёння яны, заўтра, Зубрыч сказаў значна, заўтра мы. Загарэўся, загаварыў з верай, з захапленнем. Трэба глядзець наперад, умець распазнаваць, куды цячэ жыццё. Жыццё паварочвае ў нашым кірунку. Чым больш бальшавікі будуць ціснуць, тым больш будуць слабець яны. І тым мацней будзем мы. Такая дыялектыка.
Народ ніколі не прымірыцца з калгасамі. З гэтым здзекам, з мужика, з усёй яго прыроды. Хто не прымірыцца, хто... Дак як на рай, які надзеецца, перабіў яго Яўхім. Іх мала. Не трэба ашуквацца. Маса сялян супраць калгасаў, супраць. Не адзінкі, не сотні, маса, маса. И это такая маса, скрывіўся Яўхім, як ад дзіцячай выдумкі, што толькі сядзіць ды жжэ, як яно будзе, ціскануць заўтра бальшавікі, дак і палезе ўся, і служыць будзе. Ты памыляешся. Ты не умеешь ацэньваць абстаноўку, рух гісторыі. Усё гэта не так проста, як ты думаеш. Напаў на яго Зубрыч, але Яўхім злосна перабіў. Да што тут? Проста, непроста. Тут уже самога думка бярэ, чтоб у калгас. Усё адно жыць няма як. Не трэба падаць духам. Зубрыч покруціў галавою. Трэба ж? Такое малаверство. З бадзёрай мудрай усмешачкай павялеў. Вытрымка і вера. Не трэба да часу вешаць галаву, друг. Прыйдзе наша пара. Вернецца ўсё. Яшчэ нямала ў прыдачу возьмеш. Калі толькі заслужыш, вядома. Дадаў Зубрыч зусім весела. Яўхім не адказаў на яго весялосць. Хмурна глядзеў уніз на дарогу, гарбата ківаўся, быццам не чуў Зубрыча. Зубрыча гэта не збянтэжыла. Мы сваё зробім, сказаў ён, зрабіўшы націск на мы і надаўшы гэтаму мы загадкавую значнасць. Але поспех нашай работы будзе залежаць ад цябе, ад многіх іншых нашых паплечнікаў сярод народу. Трэба працаваць з намі, трэба паказваць, якую бяду нясуць бальшавікі. Аднаму, другому скажы, і пойдзе па сялу. Пускаць шуткі, даваць парады, што рабіць з гаспадаркаю, напрыклад, уздымаць паніку, нездавальненне, падбіраць недовольных, злучаць іх у групкі, каб у належны момант было абаперціся на каго, узняць іх і павесці з сабой у належны момант. Зубрыч яшчэ гаварыў дзелавіта, важна, тлумачыў, але Яўхім амаль не слухаў яго. Яўхім разумеў большае, чым Зубрыч гаварыў. Ён разумеў, што нічога добрага не будзе, што спадзявацца няма на каго. Калі выехалі на разгалку дарог, ён перабіў Зубрычава настаўленне. Я тут пайду. Яўхім саскочыў з вазка, Зубрыч прыпыніў коня, глянуў бадзёра, наказаў: цярплівасць, вытрымка. І вера, вера, Яўхім. Яўхім хмурна адвёў вочы, не глядзеў, як схаваўся лёгкі вазок. Адразу, як вазок крануўся, Яўхім стоена, павольна пасунуўся сваёй дарогай. Ужо адышоўшы далёка, стаў, сярдзіта плюнуў. Абяцаў яшчэ абшары зямлі. Чарвяк! Зубрыч быў недовольны і Яўхімам, і сабою. Недовольнасць сабою была зноў жа звязана з Яўхімам. Не здолеў пераканаць бязграмотнага, недалёкага мужика. Зубрыч тут жа цвяроза сам сабе запярэчыў, чаму недалёкага.
Бязграмотнага гэта правільна, але недалёкім называць яго нельга. Гэты няўклюдны, просталінейны звер, калі не даходзіць да чагосьці галавою, то добра чуе здагадкаю, інтуіцыяй, мужыцкім, звярыным нюхам. Нюх, як вядома, з заалогіі ў ніжэйшых развіты не горш, чым у высокаарганізаваных, нават лепей. Пад шорхат кола ў пясчаных каляінах, ціха пакалыхваючыся разам з васком, Зубрыч думаў. Пасля нядаўняй узбуджанасці, пасля нядобрага развітання на душы было неспакойна. Думкі лезлі, чапляліся адна за адну, вярэдзілі. Ды ён і не гнаў іх. Ад нядаўняй сустрэчы асталося і жаданне паразважаць, абдумаць бачанае, чутае, адказаць неяк на пачуцці, што ўзніклі пры спатканні. Ён пацягнуў за лейцы, прытрымаў каня, каб лепш было думаць. Быць недовольным яму, думаў ён пра Яўхіма, ёсць усе падставы. Калі бяруць за горла, мала хто ўмее быць радасны. І ці ненатуральна, што асаблівая злосць на таго, хто мог бы памагчы, нават павінен памагчы, а не памагае. І не абяцае памагчы. Адкрыта, можна сказаць, цынічна прызнаецца ў сваёй бяссільнасці. Так што рэакцыю, калі глядзець цвяроза, нельга не прызнаць зусім здаровай. І зусім натуральна, што гэтае нікчэмнае тлумачэнне, такая сітуацыя не мог, не задаволіла. Слабасці няма апраўдання, слабасць заўсёды вінаватая, таму што яна не можа нічога. І ўсё ж разважліва падтрымаў сябе Зубрыч. Ён не схібіў, што цалкам адкрыў карты. Падабаецца ці не падабаецца, пілюлю трэба было даць, хоць яна і горкая. У гэтым была неабходнасць. Прызнацца адкрыта трэба было хоць бы для таго, каб не ўзнікла падазрэння, што не памаглі проста таму, што не хацелі ці не вельмі хацелі. Тут крытычныя развагі яго ад прыватнага выпадку перайшлі да разваг шырокіх аб становішчы яго ў цэлым. Разваг, якія націскалі ўжо неаднойчы і вось рушылі зноў звыклай ужо дарогай. Так што тут скажаш іншае, становішча яго, мякка кажучы, мала зайздроснае. І бяда, вядома, не толькі ў тым, што даводзіцца сядзець тут, у гэтай яме ў правінцыі сярод нікчэмных істот, якіх і людзьмі можна назваць толькі ўмоўна. Бяда не толькі ў тым, што ён, калі мераць меркай элементарных патрабаванняў цывілізаванага чалавека, фактычна марнее, гібее, як у выгнанні. Бяда ў тым, што гэтая ахвяра яго, павольнае гніенне ў гэтай яме, калі глянуць адкрыта, бессэнсавая. Што ён зрабіў, гніючы тут? Што ён можа зрабіць? Ён, які гатоў быў да любой ахвяры для справы, небяздарны, далёка незвычайны па сваіх чалавечых якасцях, нават калі не прыніжацца, калі аб'ектыўна ацаніць, выдатны дзеяч, дзеяч з выдатнымі здольнасцямі. Што нават ён мог зрабіць, калі навокал такая нікчэмнасць, якая і ведаць не можа, што такое высокія ідэалы. Калі адны слепа служаць дзіцячай мёртвай ідэі калгасаў, са скуры лезучы імкнуцца толькі выслужыцца, пажывіцца, а другія рыюцца ў гразі, як свінні не бачаць далей свайго лыча.
Апора, гаспадарлівыя мужики, гмыкнуў ён яхідна. Бальшавікі на ўвесь свет аб'явілі, куды вядуць калясніцу. Калясніца ўжо вось-вось накоціцца, раздушыць іх мужыцкія гнёзды і іх саміх, як слізняў, а яны рыюцца ў зямлі. Бачыць не хочуць далей лыча. А можа, не раздушыць? Можа, яна не важкая, не жалезная? Можа, мяне? Калі не ўсіх, мяне аднаго, кагосьці ж мінуць павінна. Слепота ідыёцкая, жывёльная слепота, якая раней губіла ўсё, і цяпер губіць і будзе губіць, з якой немагчыма змагацца. Да чаго ж моцны гэты жывёльны інстынкт самазберажэння. Вось і гэты, што пайшоў недовольны, патрабуе судзіць непахісна, нават з пагардай, а сам сядзіць у балотным зацішку, за балотамі, за лясамі, і аб адным толькі думае, каб перабыць, каб навала прайшла паўз яго. У калгас ужо гатоў, каб як уцалець. І гэта той, які здаваўся такім баявітым, на якога, здавалася, можна было надзейна спадзявацца. Не, цвяроза стрымаў ён сябе. Гэты баявіты, трэба быць справядлівым. Каб такіх была сотня, можна было б упэўнена адчуваць сябе пры належнай сітуацыі, можна было б адчуваць камандзірам становішча. Але такіх адзінкі. Колькі ён сабраў за цэлыя гады такіх, на якіх ён можа ў належнай сітуацыі надзейна спадзявацца. Нават з той невялічкай кучкі нейкіх 1,5 дзесятка, якія больш прывязаны, ён не можа быць цалкам упэўнены, што той ці другі не зашыецца ў кусты, не здрадзіць пры першых жа стрэлах у адказ, пры першай небяспецы. Але калі дапусціць, што ўсе з гэтай жменькі не падвядуць, што яны зробяць пры ўсёй іх адвазе сярод нікчэмнай труслівай чарады паўчалавекаў, паўмалп, што яны зробяць? Што зробіць у такой сітуацыі ён з усімі яго здольнасцямі і энергіяй, калі насупраць коціць цэлы ледніковы вал, калі насупраць і бальшавіцкія абяцанні даверлівым, і пагрозы, і жалезныя краты непаслухмяным. Няпростая сітуацыя, і выходзіць, што нейкая нікчэмнасць, як башлыкоў, апейка, харчаў, быццам дужэй за яго. І ён павінен хіліцца перад імі, поўзаць, як шчаня перад імі, лісліва круціць хвастом, сведчыць сваю любоў, адданасць ім, бальшавіцкай справе. Поўзаць і штохвіліны аглядвацца, як бы не заўважылі, што ён час ад часу выпускае зубы, точыць іх. Трывожыцца, як бы раптам не вылезла наверх старанна зацертае калісьці, засыпанае пылам гадоў. Ён, гэта прызнаў бы ўсякі аб'ектыўны назіральнік, мае такія-сякія поспехі ў майстэрстве маскіроўкі. Потым у лепшую пару ў якім-небудзь міністэрскім кабінеце можна будзе, пасміхваючыся, расказваць, як ён убіўся ў давер'е нават высокапільнаму і прынцыповаму сакратару райкома таварышу Башлыкову. Можна каларытна расказаць, як страсна абараняў таварыша сакратара на партыйнай чыстцы,
Як гэта асабліва пікантна будзе. Пільны і прынцыповы таварыш Башлыкоў сам аказаў высокае давер'е, прапанаваў як адданаму савецкай уладзе грамадзяніну паступіць у бальшавіцкую партыю. Прапанаваў не першы раз, а на чало загадчыка райза легла клопатнасць, якая нарадзілася з гэтай прапановы. Ён тады падзякаваў таварышу сакратару, сказаў, што быць партыйцам лічыць для сябе вялікім гонарам, абяцаў рыхтавацца. З таго дня, колькі не думаў, не мог адолець назольную супярэчлівую клопатнасць. І цяпер яна звыкла, нібы здзекліва апанавала, і хацелася не страціць такую удачу, такую важную удачу, якая проста сама ішла ў рукі, і разам хапала, цвяроза цягнула назад апаска. Нагадвала, што ўлезці ў партыю — гэта не толькі ўшыцца ў кіруючую эліту, прыдбаць сабе новыя магчымасці, але і пайсці самому на новыя чысткі, праверкі. Гэтае апошняе, проста сказаць, непатрэбная раскоша для чалавека з яго радаслоўнай, з прыхаванымі эсэраўскімі грахамі, якіх было даволі, каб у горшым варыянце зменлівай жыццёвай лініі стаць да сценкі перад бальшавіцкімі вінтоўкамі. Той даўні недавучаны студэнцік, легкадумны, упэўнены ў сабе прапаршчык, даверлівы, саманадзейны керанец, потым верай і праўдай падпольны эсэраўскі дзеяч, што неразумна ўскочыў у безнадзейную авантуру, у паўстанне, якое не магло не праваліцца, нібы знарок, як мог, папсаваў на будучыню сваю біяграфію. Добра, што хапіла яшчэ розуму ўлезці ў паўстанне з чужымі дакументамі, з чужым прозвішчам. Гэта шчасце, што пра бурную маладосць у цёплым стэпавым гарадку, адкуль выпраўляўся ў дарогу і куды пасылалі запытанні, правяраючы, як савслужачага, нічога не ведалі пра найбольш цікавыя старонкі яго біяграфіі. Адтуль абмяжоўваліся весткамі пра род, пра бацькоў. Род, вядома, не з тых, якімі ганарацца цяпер, але і не з тых, якія закрываюць дарогі ў свет. Матка — настаўніца, бацька — скрыпач у аркестры мясцовага тэатра, няўдачнік, які марыў пра лаўры Глінкі, а ледзь ліпеў у бяздарным аркестры. Самае небяспечнае, вядома, тое, што няўдаламу эсэрыку захацелася потым расшукаць сваіх. Порсткаму, поўнаму жыццёвых сіл і прагі дзейнасці, не сядзелася ў ратоўнай, але нуднай цішы. Сябры памаглі, перацягнулі з адной ямы ў другую, толькі што з пасадай, толькі што ў людным беларускім краі. Сяброў гэтых, якія ведаюць усё небагата, адзінкі, але ж яны ўсё-ткі ёсць. Двое нават ужо ў пакойчыках, вокны якіх аздабляюць жалезныя краты. І без таго ходзіш па жыццю, як той цыркач па дроце. Так і глядзі, што сарвешся, паляціш цемем уніз. Разважная цвярозасць раіць. Сядзі лепей і не рыпайся, а спакуса вярэдзіць. Не прапускай, не траць такой удачы. Мала іншага клопату, дык яшчэ думай, ісці ці не ісці ў партыю. Думай, як быць з давер'ем пільнага прынцыповага таварыша Башлыкова. Дасціпная іронія прабегла, як павеў ветрыка. Пахалыхаючыся ў васку, не заўважаючы, што лес ужо адступае і пачынаецца шэрае ветранае поле, клопатна, зласліва думаў,
Не весело жить так, ходячы як цыркач па дроце. Ды яшчэ пад пільнымі позіркамі, кожны з якіх можа заўважыць тое, што загубіць. Хадзіць побач з гэтай лысай гіенай апейкам, які, здаецца, любы момант гатовы ўткнуць смяротныя кіпцюры. Такі акуратны, старанны перад гэтай гіенай, а ён хоць бы зірнуў калі-небудзь прыхільна. Увесь час такое адчуванне, як бы падазрае ў нечым, ці нават ведае. Глупства, бясспрэчна, не ведае нічога, каб ведаў, не маўчаў бы, а ўсё-ткі бярэ неспакойнае. А што, калі ведае, ды сцеражэ, каб заспець на месцы, прыперці да сценкі. Зубрыч разважна супакоіў сябе, але спакою поўнага не было. І як мог прыйсці спакой, калі пры тым, што гіена гэтая пакуль не ведае нічога, разумееш і ніяк не адкінеш. Гіена гэтая самая небяспечная. Любы момант можа ўсадзіць кіпцюры. Ад гэтай нянавісці так цешыць зубрычава сэрца помслівая радасць. Дасталося аднойчы і гадзіўцы гэтай. Моцна ўпіліся ў таварыша старшыню райвыканкома. У самыя чулыя месцы стрэлы, намочаныя едкім ядам, якія ён зубрыч у час кінуў. Прыцэл быў дакладны, усе факты падобныя на праўду. Ні аднаго не адкінеш, як выдумку. Запісачкі сталі матэрыяламі, аўтарытэтнымі партыйнымі дакументамі. Атрымалі ўжо належную ацэнку і, можа быць, і яшчэ паслужаць. А мы можам і дадаць да іх. Вось гэта надзейна, разважліва выводзіць загадчык райза, ціха пакалыхваючыся ў васку, што паволі паўзе дарогай праз поле. Тут і рызыкі ніякай, і амаль поўная гарантыя, што будзе карысць. І псіхалагічна, і палітычна. Бездакорны сродак у цяперашняй сітуацыі. А ён давядзе пачатае да канца. Ён убачыць таварыша апейку не такім ганарлівым, абшчыпаным, кінутым з пагардай усімі, растаптаным. Ён не пашкадуе для гэтага ні часу, ні таленту. Ён зробіць гэта з радасцю, акрамя ўсяго іншага, ён помніць, што ад гэтага багата ў чым залежыць бяспека яго самога. Падумаць толькі, у якім гадзючым гняздзе круціцца ён цэлыя гады, і ў які час штодня сустракаецца, здароўваецца з Харчавым, гэтай грубай жывёлай, якую рэвалюцыя ўзняла на раённую вышыню. Гэтай гадзюкай, якая больш небяспечна не толькі за Башлыкова, а і за апейку. Бязграмотная, тупая жывёліна гэтая адным позіркам прымушае халаднець. Варта яму толькі аднаго факта, і можна развітвацца з жыццём. Ад гэтага літасці не будзе. І ў такім гадзючніку ён ходзіць, есць, спіць, жартуе нават. І яго яшчэ лаюць нейкія лясныя дзікуны. Замест таго, каб здзіўляцца, як ён можа дзейнічаць у гэтай яме, у гэтым нікчэмным сяле, дзе ўсё так відна адусюль, дзе ўсюды вочы ДПУ, дзе засыпацца, як плюнуць. Дзейнічае тады, калі амаль усе ніці з верхам парваны, тады, калі там бязвер'е і трусасць.
Дзікун і ведаць не хоча, што ён вымушан быць асцярожны, вымушан і нярэдка ўстрымлівацца. Што яму, калі на тое, можа быць і страшнавата? Што дзікуну да таго, што і табе цяжка жыць так, бясконца, што і ў цябе нервы ёсць. І нарэшце узяло зубрыча кволае. Гады ўжо не тыя. Як ні старайся не паддавацца, гадамі скруся, няма ўжо той прапаршыцкай лёгкасці. Воленс, ноленс, старею, мінорна філасофскі адзначыў ён. За хвілінай расчуленасці думкамі завалодала энергічнае, дзелавое. Трэба перабірацца ў большае месца, у Гомель, ці хоць бы ў Мозыр. Не сядзець жа тут, пакуль не ўскочыш у харчаўскую пастку. У горадзе ў натоўпе, дзе снуюць тысячы самых розных і гарадскіх, і прыезджых, ты будзеш як іголка ў стозе сена. Не будзе таго нагляду, той рызыкі і скаванасці. Разгарнуцца можна будзе, ды і ўздыхнуць лягчэй, вальней, пара б, колькі гадоў ужо толькі ў ямах. Зноў узяло мінорнае, ідуць год за годам, а ён усё ў ямах, усё хібее, і ўсё без прыкметнай прасветлены, тое лепшае, якога даўно чакае, усё не ідзе, а час ідзе, годы ідуць, ідуць і бураць усе надзеі, нішчаць жыццё. Толькі ўцехі, што вып'еш, задурманіш галаву, забудзеш усё, адна радасць. Жыць без гарэлкі не можна ўжо, без гарэлкі дзень як пакута. Добра, што атруты гэтай самагонкі ў кожным сяле і даюць ахвотна, але так і з закончаным алкаголікам стаць нядоўга, спіцца на нішто. А ці не можна сказаць, што ён ужо і співаецца? Не бачыў, як зняў шапку, схіліў галаву, здаровуючыся дзядзька, што ішоў сцежкаю паўз дарогу. У думкі звыклае ўжо, але крыўднае, як бязлітасны суддзя, як кат увайшло. Не на тую стаўку паставіў порсткі непрадбачлівы прапаршчык, не на таго каня сеў. Хоць бы мог сесці і на таго, быў выбар у сваю пару. І мець уже высока, а не скеміў, не хапіла ў галаве. Не на таго сеў. І вось туляецца па ямах, рыецца ў гразі, ды яшчэ азіраецца, рызыкуе. Хоць мог бы хадзіць у сталіцах, красавацца ў вялікіх кабінетах, на віднейшых трыбунах, і кожнае яго слова лавілі б, і кожнае выступленне адзначалі б у газетах, выдрукоўвалі. Дзіру такую раённую наведваў бы раз у год, як бы рабіў гераічнае падарожжа. Сталічная кватэра з усімі выгодамі, імклівая машына, паслужлівая сакратарка. Як многа значыць сесці на таго коня. Нічога, запярэчыла ўпартае самалюбства, яшчэ не ўсё кончылася. Невядома яшчэ, той гэта ці не той конь, яго конь, можа, яшчэ чакае, калі падыдзе пара. Падыдзе пара, конь выскачыць, толькі глядзі, спрытна сядь на яго. Мацней толькі трымайся за грыву, узнясе на такую гару, якая толькі сніцца можа.
Няпэўны вобраз мары адразу ж заспяшаліся падмацаваць доказы. Мужики гудуць, штодзень гудуць больш, крыўда і злосць збіраюцца, кіпяць усё больш нецярпліва, збяруцца выбухнуць з такою сілай, што на ўвесь свет загрыміць. Толькі каменне астанецца ад усяго, што будуюць цяпер. Няхай толькі давядуць да краю лютасці звера, і там за дзяржаўнай граніцай збіраецца, няхай толькі здарыцца сітуацыя. Сітуацыя, якая можа быць ужо вельмі блізкая. Цярплівасць, вытрымка і вера, нагадаў сам сабе Зубрыч, адагнаў націск думак. Ён ужо ўязджаў у вуліцу сяла, трэба было становіцца загадчыкам райза, упаўнаважаным па калгаснай справе. Каля самай цагельні Міканор не ўтрываў, сышоў з дарогі, пайшоў полем. Пожня была брудна-шэрая і мокрая ў разорах і ямках, на картаплянішчы там і тут цьмяна льснілася вада. Дзе-нідзе боты паслізгвалі на цвердаватай ужо і абмоклай зямлі. Імжыла халоднай асенняй імжою, ветер нібы мазаў па твары і руках мокрай анучай. Стылы, у нізкай навісі цьмяных хмар дзень нібы створаны быў для суму, для санлівасці, для марудных і невясёлых думак. Але Міканору не было ні сумна, ні санліва. Усяго яго поўніла нецярплівая, прагная да дзейнасці радасць. Толькі сёння нарэшце дакончыла вялікую працу сваю камісія. Толькі от правёў ён каморніка, што ехаў назад з усім сваім інструментам да грэблі. Толькі от цяпер мог ён, Міканор, развітаўшыся з каморнікам, астаўшыся адзін, сам-насам пайсці на поле, сам-насам пабыць з полем з вялікай радасцю, у якую і верылася, і нібы ад непрывыкласці не верылася. От і цяпер, калі ўжо ўсё скончылася, калі ішоў сваім калгасным полем, не мог звыкнуцца з думкаю, што гэта ўсё ўжо не ў марах, а па праўдзе, не чыё-небудзь, а калгаснае поле. У зношаных, разбітых ботах, у мокрай падзёўцы, нязграбны, з пласкаватым пакляваным тварам, на якім у белых брывах на шчэцці барады трымаліся кропелькі вады, глядзеў ён на поле, абводзіў яго позіркам і цешыўся. Недарэмна хадзіў, дабіваўся і ў сельсавеце, і ў раёне, дабіўся. Думка пра гэта ўлівала ў яго радасць, гонар за перамогу сваю, за сябе. На вочы трапілася былая Васілёва палоска. Згадаў, як ці вельмі даўно сутыкнуўся тут з дятлам Васілём. Як той, калі папярэдзіў яго, што зямля адыдзе пад калгас, нахабна гаварыў з ім са старшынёй калгаса, як здзекліва проста адштурхнуў, пайшоў араць далей. Варухнулася злое. Яшчэ і тады, калі ўжо камісія ўзялася ўпарадкоўваць, хацеў павярнуць па-свойму. Гразіўся, што скардзіцца пойдзе. Няхай ідзе, няхай ходзіць, пакуль не надакучыць. Няхай бачаць, чыя сіла, падумаў, прыгадваючы, колькі яшчэ працівілася яму. Няхай знаюць. А то сколькі не гавары, як не чуюць нічога, няхай знаюць. Ён глядзеў ужо на поле не як на звычайнае поле, а як на нейкую пазіцыю, адваяваную ў тых, хто несумленна захапіў яе, хто думаў
утрымацца на дарозе. Пазіцыя, думаў ён, цешучыся сваёй перамогай по-новаму. Пазіцыя і вельмі важная пазіцыя, якая багата перамяніла ў становішчы абодвух бакоў, якая многіх заставіць задумацца сур'ёзно, што жыццё паварочвае на 180 градусаў. Міканор падышоў да самай Васілёвай паласы, цвёрда ўціскаючы ботамі рунь, пераступіў яе ўпоперак, ступаючы, вылучыў з мокрай шэрані наперадзе яшчэ дзве зялёныя паласы, рашыўся раптам пераараць зразу ж, чтоб не картело пасеянае, чтоб зразу знаку не было ніякага. Ніякага знаку і ніякай надзеі тым, ад каго адрэзалі. З гэтай хвіліны Міканор пазіраў на поле ўжо з практычнай клопатнасцю, разважаў, дзе і што лепш пасеяць. Там клін жытні, а тут паўз дарогу ячмень, а туды к балоту картоплю. Картопля там заўсягды радзіла. Думаючы гэта, ён быццам бачыў ужо, як зелянее шырокім прасцягам калгаснае жыта, як каласіцца, варушыць вусамі, даспяваючы ячмень, як радамі бяжыць да балота, да лесу бульба. Ішоў, мяў разношанымі, стоптанымі ботамі мокрую чэзлую пожню, ішоў шырокім крокам, цвёрда, гаспадаром. Пераможна глядзеў на саламяныя стрэхі, што выходзілі насустрач. У той дзень Васіль дапаў да Юравіч. Да апошняга дня, хоць і няпэўна, Васіль спадзяваўся, што можа пераменіцца яшчэ што-небудзь. Вельмі ж цяжка, амаль немагчыма было згадзіцца, прымірыцца думкамі, што зямлі, адзінай добрай зямлі, няма ўжо і не будзе. З нецярплівасцю чакаў разам, якую ж, калі на тое удзеляць замену. Без зямлі, казалі ж, пакінуць не павінны. Дачакаўся, з добрай ласкі суседа Міканора удзялілі такую, што і глядзець не хацелася, ледзь не адзін пясочак. Бядуючы, грозячыся, што так не папусціцца, што таксама ведае законы, Васіль кідаўся думкамі. Што рабіць, куды падацца, каб заступіліся, памаглі. Добра вядома было, што ў сельсавет няма чаго і сунуцца, там Гайліс ды Міканор уся ўлада. Думкі разважныя абнадзейліва вялі ў раён да самога апейкі, які, чым больш разважаў Васіль, бачыўся яму адзінай жаданай надзеяй. Калі хмурным, дажджыстым ранкам у свіце ў лапцях унураны невідучы імкліва рушыў слізкаю грэбляю пустым ветраным шляхам, Васіль, перабіраючы ў думках крыўды, якія прыбівала да яго двара няскладнае жыццё, якія рабіў яму Міканор, не чуў роспачы. Думкі гэтыя палілі менш, як апошнімі начамі і днямі, ён думаў пра крыўды з адчуваннем дужасці, з настроем дзейным, гатоўнасцю адолець, змагчы ўсё. У ім было такое адчуванне, быццам крыўды гэтыя не такія непадатныя, нявечныя. Ён рушыў цвёрда і ўпэўнена. Смелаю была не толькі хада яго, смелымі былі яго думкі. Ён яшчэ дарогаю рэзаў разважна і гнеўна апейку. Так то будь павінно,
по-савецкаму ето закону. Захоплены сілаю гэтых слоў, ён загадзя, нецярпліва радуючыся, бачыў, як апейка ціха, згодна казаў: не по закону, не павінна так быць. Зрэдку, праўда, брала і ў гэтай дарозе Васіля апаска, што апейка можа стаць на бок Міканора і Гайліса, але Васіль сам гнаў гэтыя маладушныя думкі. Не хацелася, каб яны і чапляліся. Хутка, цвёрда кіраваў ён шляхам, але калі падышоў да аблезлай цэркаўкі, калі стаў спускацца з гары, калі падступіў да колішняй воласці выканкома, у якім блізка ўжо чакала сустрэча з апейкам, ад якой залежала цяпер жыццё, Васіля панавала паганая кволасць. У грудях пачуў брыдкі трывожны халадок. Сама сабой, хоць ішоў з гары, пачала цяжэць, прыцішвацца хада. Перад будынкам воласці і зусім захацелася стаць, сесці. Не было ўжо ні дужасці нядаўняй, ні ясных і такіх пераканаўчых думак. Галава нібы не хацела думаць. Ён заўсёднаю партасцю перамог сваю нясмеласць, пачужэлымі нагамі ўвайшоў у будынак, пачаў падымацца па гулкай лесвіцы на другі паверх, дзе ведаў быў апейкаў кабінет. Каб трапіць у апейкаў кабінет, трэба было ўвайсці ў маленькі пакойчык. Дзверы ў пакойчык былі адчынены, і Васіль, стараючыся паказваць сябе смелым, адразу ступіў у яго. Ступіў так, быццам рабіў самы адказны крок. У пакоі за столікам у кутку сядзела немаладая жанчына, разглядвала нейкія паперы. Яна падняла вочы на Васіля, як бы пытаючыся. Васіль даў добры дзень, адразу смела сказаў, што яму трэба пагаварыць з апейкам. Івана Анісімавіча няма, ветліва сказала яна. Потым дадала: ён у Мінску на сесіі. Будзе дзён праз 6. Васілю гэта было такім неспадзяваным, што ён разгубіўся. Жанчына нібы пашкадавала яго, запыталася: а што ў вас? Можа, другія могуць расшыць? Без Івана Анісімавіча? Васіль, нягледзячы на яе, заявіў: мне трэба было з ім. Жанчына яшчэ раз ветліва і спачувальна паўтарыла, што апейка будзе праз 6 дзён. Васіль адразу выйшаў з пакоя, але на пляцоўцы перад лесвіцай стаў. Не мог, проста не мог вяртацца назад, нічога не высветліўшы. Шкадуючы, што апейка так няўчас паехаў, думаў, гадаў, што ж рабіць. Можа, дарэмна адказаў так жанчыне, можа, праўда, і без апейкі здолеў бы хто-небудзь памагчы. Можа, трэба было самой расказаць, каб параіла хоць куды падацца. Калі ён стаяў у роздуме, на яго, выскачыўшы з блізкага пакоя, амаль наткнуўся жвавы, дзейны чалавек з папкаю. Ён хацеў бы ўжо абмінуць Васіля, але спыніўся раптам, зірнуў уважна, запытаўся, каго ён чакае. Даведаўшыся пра апейку, весела, зычліва сказаў: а можа, я памагу? Ён адчыніў дзверы і паказаў Васілю, каб заходзіў. Толькі тут, у светлым пакоі, Васіль пазнаў добра, што чалавек з папкай быў той, які калісьці праводзіў перадзел у куранях, які разбараняў яго з Яўхімам. Васіль у момант згадаў, як чалавек гаварыў з ім, як гразіўся турмою і яшчэ немаведама чым. Васіль, насцеражыўшыся, хацеў адразу ж павярнуцца да дзвярэй, але чалавек апярэдзіў яго, ласкава запрасіў сесці.
Васіль спыніўся, недаверліва зірнуў на яго, няўпэўнена сеў. Што ж вас прывяло? Весела, быццам і не помніў колішняй гразьбы, сказаў чалавек, сядаючы за столік насупраць. Светлыя уважлівыя вочы быццам упіліся ў Васіля. Лагодна, абнадзейліва чакаў чалавек, пакуль Васіль, упяўшы вочы кудысьці ў падлогу, нядобра маўчаў. Доўга не мог загаварыць Васіль і загаварыў важка, неахвотна, быццам пад прымусам на допыце. Не верыў яго спачувальным: ага, так, разумею, натуральна. Усё гэта па-чалавечы зразумела. Дзіўна мякка, нібы добразычліва загаварыў чалавек пасля допыту. Зразумела і, можна сказаць, зусім натуральна. Зямля — самая дарагая істота селяніну. Самая жывая істота, душа яго. Яна аснова, найпершая аснова сялянскага жыцця. І селяніна мае права, вядома, лічыць яе законна сваёй, правільна, натуральна. Васіль глядзеў з-пад ілба. Незычлівы тон, ні самі развагі не супакойвалі, чакаў усё горшага. Слухаў так, быццам гэта была толькі подступка, і не памыліўся. Тым жа спачувальным, добранькім голасам Зубрыч павёў зусім іншае. Усё гэта натуральна. Але ёсць кірунак, генеральная лінія на калгасы. Генеральная лінія, каб увесь аднаасобны сектар ліквідаваць, знішчыць, стерці з зямлі мужика, як аднаасобніка. Усё будзе рабіцца толькі для калектыўнай сацыялістычнай гаспадаркі, і зямля ўся ім. Такая лінія. Так, от так. Васіль не ведаў, што сказаць. Не мог неяк спрачацца, моўчкі ўстаў, не развітваючыся выйшаў. Спустошаны нейкі, саступіў па лесвіцы, выйшаў на двор, пацягнуўся па дарозе на гару, павольна, цяжка ўздымаўся, мокрая гліна ліпла на лапці, слізгала пад нагамі. Як усцёгся на гару, стаў, аддыхваючыся. Гаворычшча як прайшло ў галаве, як спачувае, а напраўду быздзекуецца. Маркотна павёў вачыма, сеяла імжою, якой, здавалася, не будзе канца. За імжою не было відаць знаёмай далечы. Імжа была нібы і ў душы, імжа і абыякавасць. Не затульваючыся, невесела пацёгся па дарозе. Калі ён падыходзіў да цагельні, браліся поцемкі. Нядобра цямячы, Васіль звыкла збочыў з дарогі зірнуць на сваю рунь. Яшчэ не дайшоўшы, разгледзеў, сумеўся, рунь чарнела нейкімі падшварнымі камякамі. Ён, устрывожаны, падбег і знянацка упаў на калені. Рунь была паарана, падрапана, парэзана, засыпана камлыгамі, як бы знарок. Ён азіраўся, не мог паверыць. Разарана было ўсё, усё было загублена, усё было кончана. Слотным, с холодными подыхами днем у Хоневу хату увайшла смерть. Маці памерла блізка да змяркання, ціха, без слова. Калі старэйшая сястрычка Верка, разгубленая, пазвала Хоню з гумна, ляжала матка на палацях, бы жывая, нібы толькі заснула. На твары свяцілася невядомая радасць. З той жа незразумелай, спакойнай радасцю
Ляжала яна на лаўцы пад абразамі ў прыціхлай, без заўсёднага галасу хаце, у якую адзін за адным сунуліся куранёўцы, цікаўныя, уважлівыя, спалоханыя. Найчасцей яны неўзабаве сыходзілі, адны проста спатоліўшы цікаўнасць, другія як бы выканаўшы неадменны, нялёгкі абавязак. Нямала было і такіх, што тоўпіліся, гаманілі ціха. Народу ў хаце таўклося даволі, часу вольнага цяпер хапала. Сярод усіх толькі некалькі старых жанок, сябровак, якія помнілі матку такой жа рухавай і вясёлай, як Хоня, гаравалі шчыра, шапталіся жалліва, выціралі ражкамі хустак чырвоныя ад непрытворных слёз вочы. Усім абрадам кіравала незвычайна ціхая, важная сарока. Хоню не трэба было зваць яе. Яна сама прыйшла яшчэ да таго, як Хоня падумаў пра новыя неспадзяваныя клопаты. Прыйшла, пачала хадзіць паволі, упэўнена, гаварыць з Хонем, як бы Богам самім прысланая. Прыгнечаны, прыціхлы Хоня ні на момант не працівіўся гэтай няпрошанай апецы. Паслухмяна рабіў усё, што яна раіла, што загадвала, сам ішоў раіцца з ёй. Амаль увесь час у хаце была Хадоська, якая першы раз прыбегла яшчэ пад вечар, глядзела на матку нема з жахам і вінаватасцю. Цяпер яна плакала час ад часу, памагала сароцы, песціла, супакойвала дзяцей, што ціснуліся ці на палацях, ці на печы. У хісткім водсвеце лучыны памагла сароцы прыгатаваць вячэру, накарміла малых. На другі дзень Хоневу матку вынеслі з хаты пад мокры снег, што сыпаў на мокрую, хлюпкую зямлю. Снег лажыўся матцы на белы касцяны твар, на тонкія рукі і не раставаў. А яна ляжала ў сасновай труне і як бы радавалася ці то снегу і беламу небу, ці то таму, што от вызваліла сына ад клопату. Жанкі галасілі, то голасна, то сіпла вылі. Хоня ішоў, хлюпаючы лапцямі ў гразі, перамешанай са снегам, і ўвесь час паблізу бачыў, чуў вінаватую Хадоську, якая амаль няўціхна галасіла. Калі дайшлі да могілак, снегу было ўжо багата і на матчыным твары, на адзежы. Сарока асцярожна сцерла яго з твару, вялела Хоню і меншым развітвацца. Хоня апошні раз прытуліўся да роднага твару, зноў пачуў, які ён халодны. На холадзе гэта не ўразіла так, як там у хаце. Было ў гэтым нават нешта нібы жывое, нібы нахаладала на мокрай стыласці. Сарока за руку подвяла да маткі самых малых, Косціка і Вольку, якія паслухмяна прылажыліся да матчынага твару. Хоня адзначыў той момант, калі паклалі на труну века, прыкрылі разам з маткай і некалькі падляцелых сняжынак. Адзначыў з дзіўнай пустатой у сабе і спакоем. Калі труну сталі спускаць у яму, жанкі загаласілі, залямантавалі галасней з адчаем. Ён раптам пачуў роспачны горкі лямант Хадоські: «Цётачко, цётачко, век уже не пагавару з вами. Не прыйшла, як казалі, а цяпер уже не пагавару, не пачую ніколі, не пабачу, не абіжайцеся, цётачко».
Калі над матчынай магілай абраўнялі горку зямлі з новым дубовым крыжам, калі пачалі разыходзіцца, сарока змінай пакорлівасці, паслухмянасці лёсу, з якой яна рабіла ўсё ў гэты дзень, узяла Хоню за локаць, сумна, нібы стомлена сказала, што трэба ісці дадому. А ён ступіў быў некалькі крокаў, стаў, азірнуўся, адчуў, што чагосьці не хапае. Дзе Хадося? Успомніў ён. Сарока павяла вачыма, потым моўчкі і сумна кіўнула на сярэдзіну могілак. Ён заўважыў за голым прыцярушаным веццем знаёмую постаць у цёмным каптане, пайшоў да яе. Хадоська была з Ганнай, перад магілкай з малым і толькі пасівелым крыжам. Хоня здагадаўся, тут пахавана Ганніна малая. Хадоська, якая стаяла спіной да Хоні, прытуліўшыся да Ганны, штосьці гаварыла. Злая булая, паганая. Божачка, якая паганая. Плечы Хадоські задрыжалі, галава яе ўпала на Ганні на плячо. Даруй мне, Ганначко. Няма ў мяне зла на цябе, і не было, стрымана сказала Ганна, не зводячы вачэй з магілкі малой. Даруй, Ганулько, Бога я уже просила, теперь тебе прошу, не таи зла, даруй. От найшла про что, даруй, Ганночку, ну, дарую, чтоб ты не думала. Хадоська не дала договорить, порывисто обхопила Ганну за шею, поцеловала. Ганночка ты моя, любила я тебе и любить буду зноў, век буду, паклялася аддана. Хоня азваўся нарэшце. Людзі пайшлі памянуць нябожчыцу. Мой вы зайшлі б. Хадоська вытерла слёзы, з ласкай і просьбай зірнула на Ганну. Хадзем, памянём. Ганна адарвала позірк ад магілкі, кіўнула стрымана, пайшла першая. Да самых хат ішлі моўчкі, задуменныя, паглыбленыя ў сябе. Ужо калі ступілі ў вулічную гразь, калі пайшлі паўз аблепленыя снегам платы, хаты, Ганна стала клапотна, зірнула на абаіх. Пажаніліся б вы, сказала раптам, добрая пара будзе. Да я хіба проціў, проста адказаў Хоня, я даўно гаварыў ёй, дак цягне невядома чаго, бацько баіцца, бацько не хоча. От, найшлі час, папракнула Хадоська. Абветраны роцік быў строга сціснуты, вочы глядзелі кудысьці далёка, цвёрда. А чаму не час, як глыбокая, выпакутаваная, Ганна сказала ціха, спакойна, жывым пра жывое думаць. Матка нябожчыца сама хацела, кеп пажаніліся, адгукнуўся Хоня. На памінках булькала самагонка з пляшак, у карцы і чаркі. Усе, хто прыйшоў, пілі і елі ў ахвоту. Чым больш пілі і елі, тым болей голасна гаманілі, шумелі. Старыя дзядзькі і жанкі успаміналі, якая яна была порсткая ды вясёлая, Хонева матка замаладу, якая спрытная ды жылаватая ў працы. Бывала, як выйдуць у поле з сярпамі, ніхто не перагоніць. З ранішняга цямна да вячэрняга магла не выпускаць сярпа, не разгінацца, і ў кампаніі нязломак была, і паспяваць, і паскакаць, і пасмяяцца, на ўсё спраўная была. І як Хоніў бацька памёр, не апала духам з такою араваю на руках, шчаравала весела, пакуль не ўвалілася ў тую сцюдзёную ваду на балоце. Не застудзілася так, што скора і ўстаць не магла.
І Хоню хвалілі, таксама малайчына, у матку ўдаўся, не сагнуўся ў бядзе, глядзеў старую, кожны сын няхай бы так глядзеў. Хто-ніхто раіў Хоню абзаводзіцца гаспадыняй, ківаў на Хадоську, але Хоня ўсё зводзіў гаворку на іншае. Маўкліва сядзелі, можа, толькі адны Хадоська і Ганна. Хоня падліваў ім, папракаў, што п'юць мала. Ганна трохі піла, Хадоська толькі прыгублівала чарку. Абедзве сядзелі задуменныя, строгія. У Хадоські час ад часу жаліва моргалі вочы, гатова была, здавалася, заплакаць, але яна стрымлівалася. Боль за ўсіх шумела цяпер, мусіць, сарока. Сп'янелая хадзіла яна вакол стала, падавала яду, падлівала гарэлку ўжо без якой-небудзь паважнасці, гаварыла амаль без упынку, голасна і складна, чтоб ёй, нябожчыцы, легко было на тым свеце, чтоб жылі і радуваліся дзеці, кеб у нашага Хоні жизня была ў багацці, ў звоні. У бязладны п'яны гоман уплятаў сіплы галасок старых глушак, таксама салавелы, гаманлівы. Сарока ўсё падлівала і падлівала яму і расстарэквала найбольш з ім. Відаць, яна і запрасіла старога. Хоць магло быць і так, што глушак прыйшоў і сам. Хоня стараўся не глядзець на яго. Ніхто не мог прагнаць таго, хто прыйшоў на памінкі, не было ні ў каго такога права. Тым больш, што глушак таксама хваліў матку і Хоню хваліў. Ганна пайшла сярод першых, а Хадоська засталася, перачакала ўсіх. У пацішэлай, спусцелай хаце, а разам з сарокай прыбрала посуд са сталоў, падмяла хату, а ласкавым словам суцешыла малых. Калі надзела каптан, каб ісці дамоў, Хоня таксама накінуў світу на плечы, выйшаў услед у мокрую цемру двара, каля варот узяў за непаслухмяныя рукі, затрымаў. Дзеці як да цябе, як да сваёй, хацеў прытуліць, але яна лагодна і цвёрда уперлася рукой. Ён не стаў дабівацца. Памаўчаў, ціха запытаўся: можа, ўсё-таки надумаешся? От найшоў калі. Матка ж сама хацела, яна не пярэчыла. Хоня зноў узяў яе за руки. Ганна и это праўду казала: жывым не кажы. Яна адабрала руки і хутка, рашуча пайшла ў цемру. Праз дзень у самы сняданак у Хоневу хату ўварваўся нібыта Ігнат. Дзеці завіхаліся за сталом вакол паліванай місы з крупнікам. Хоня зычліва пазваў хадойшчанага бацьку, пільна і насцярожана прыглядваючыся. Той, не пазіраючы на Хоню, штосьці нелагодна буркнуў, кінуў па хаце неспакойным злым позіркам, сеў на лаўку. Нядоўга уседзеў, ускочыў, ступіў да Хоні. Момант, не мог гаварыць: ты чаго ж это круціш голову, дзіцяці? Хоня палажыў лыжку, таксама ўстаў. У яе свая галава. Бачай, нібыто разумны які, падабраўся к дзеўцы, дай дурыць ей голову. Я не дуру, дядько. Я уже казаў, што я сур'ёзно. Не дам, закрычаў Ігнат, чтоб і не думаў, чтоб з галавы выкінуў. Не будзе е таго. Е то, дядько, не ад аднаго вас залежыць. Няхай толькі попробуе, як не паслухаецца, пойдзе сама, голую нібыта пушчу, голую анучыў прыданае не дам, дулю. Я, дядько, не вельмі гараваць буду па ім. Мне, дядько, не добро ваша трэба. Не добро, не веру Ігнат. Абыдуся, мне
Ходоську отдайте, долю, вот!» Нібыта Ігнат вузлаватымі пальцамі злорадно скрутіў дулю, тыцнуў Хоню. «От что табе! От!» Хоня раптам засмяяўся. Ігнат ашалелы ад такога нахабства разгубіўся. Нейкі час злосна тупаў, пляваўся, лаяўся. Чым больш ён злаваў, тым больш чамусьці весялеў Хоню ў твар. «Дулю!» — крыкнуў Ягнат, раз'ятраны дарэшты яго весялосцю. Ён грымнуў дзвярыма так, што на стале падскочыла міска. Ледзь сціхлі за ганкам гнеўныя крокі. Хоню ўзяло шкадаванне, што гаварыў так задзірыста. Ні на што было яму цяпер гэта злаваць хадошчынага бацьку. Канешне, ён, Хоня, незнарок гэта, але ж можна было і пацярпець трохі, падобрыцца для сваёй і хадошчынай карысці. Дык не ж, сам палез на ражон. Хоня затрывожыўся. Цяпер бацька яшчэ больш уз'есца на хадоську. І што будзе, калі хадоська паддасца? Чым далей, тым трывожней станавілася Хоню. Увесь дзень ён з хаты, з хлява, з павеці выглядваў, хацеў убачыць постаць у каптанчыку. Хадоські ўсё не было. Хоня знарок рабіў у хаце на двары, каб раптам не прапусціць яе. Да ўсяго можа ж быць і такое, што яна не захоча заходзіць у хату. Некалькі разоў ён выходзіў за вароты на вуліцу, глядзеў, ці не ідзе. Яе не было. Сярод дня Хоня не вытрымаў, падаўся да хадошчынай хаты. Ледь падышоў з хаты, быццам знарок вылез бацька. Хоня знянацку вінавата і прымірэнша прывітаўся, але той толькі гнеўна зіркнуў, палічыў як бы за насмешку. Адразу ж адвярнуўся з вядром у руцэ, пакіраваў сваёй дарогай да хлява. Пад вечар Хоня зноў падступіў да хадошчынай хаты. Убачыў за акном хадоську, узрадаваўся, такая ўдача, знакамі папрасіў, каб выйшла. Яна не ўзрадавалася, нават недовольна падціснула губы. Адвяла невясёлыя вочы, цвёрда пакруціла галавой, каб не чакаў. Адвярнулася. Яна прыйшла на наступны дзень сама. Хоня, узрадаваны, кінуўся насустрач, адчыніў дзверы, не ведаў, дзе пасадзіць, папрасіў, каб распранулася. Яна пакруціла галавой, не стала распранацца, не села. Лагодна пагладзіла па галаве Вольку, што злезла з печы, як кацяня прытулілася да яе. З Хонем была строгая, сур'ёзная. Ён не хацеў зважаць на гэта, упэўнены, што ўраз адгоніць яе сум, ласкава ўзяў за рукі. Яна нахмурылася, адабрала рукі. «Не трэба». «Чаго ты такая?» Адвяла вочы, таіла нешта. «Чаго?» Падумала, нягледзячы на яго, сказала. «Бацько не хоча». «Не і не, ўсё адно». «Дак што, як не хоча, не з ім жыць?» «Прыданае, кажа, не дасць». «Няхай не дае, сваё нажывём». «Благословення не дае, дасць, не цяпер, дак потом». Зірнула строга, цвёрда, было відаць, зараз важнае скажа. Толькі вочы патрабавалі як неадменнага, што па-людску, у царкве. Ён узрадаваўся, перш за ўсё ухапіў галоўнае «згодна». Хацеў абняць, але яна ўперлася рукою, не падпусціла. Па-людску ўсё будзе. Па-людску, хітравата перайначыў, ці ў царкве, ці ў сельсавеце. У царкве, перапыніла яна, і што б са свяшчэннікам. Можна было б і ў царкве, і са свяшчэннікам. Хоня, паказваючы, што ён гатовы на ўсё дзеля яе, як бы прасіў, каб яна таксама лічылася з ім. Толькі ж не можна мне, не дазволено. Я ж камсамолец.
Да яе нібы не дайшло. Усё адно, прамовіла ціха, чтоб у царкве. Не можна мне, разумееш. Яна не глянула на яго. Хоня ўбачыў, ніякай літасці ў гэтым не даб'ецца ў яе. Тады не будзе нічога. Яна момант пачакала, потым паправіла хустку, сабралася ісці. Гэта падагнала яго. За чаем амаль весела ён кінуўся ў вір. Ну, няхай, со свяшчэннікам, дак со свяшчэннікам. Яна стрымана кіўнула галавой, момант помаўчала, не пазіраючы на яго, павялела. І з калгаса чтоб выпісаўся. От жа што! Хоня нібы не паверыў, угледзеўся ў яе. Яшчэ што ўдумае яна, як бы знарок прыдумвае, каб пасварыцца, каб разысціся. Мала ёй царквы ды папа, дак яшчэ і гэта, калгас ёй не дае жыць. Хоня нецярпліва сунуў шапку на лоб, з прыкрасцю ўздыхнуў. Што табе, калгас, свет зазасціў? Кеп выпісаўся, загадала яна. Хоня, стрымліваючы прыкрасць, стаў угаворваць. Калгас то ўся надзея іх, шчасце ўсё. Маладым, здаровым ім радасць адна рабіць, жыць у дружнай грамадзе. Ды і то павінна б ведаць, ён у калгасе адзін з першых, з Міканорам разам ладзіў. Не можаш ён кінуць усё, здрадзіць, лічы. Горача ад душы даводзіў, але Хадоська разумець нічога не хацела. Чтоб выпісаўся, ціха, строга паўтарыла. І кеп забраў усё назад. Дак не аддадуць цяпер, паспрабаваў ён зайсці з другога боку. Скажы, што паддалі. Аге, скажы, паслухаюць. Дак сам вазьмі. У тюрму пасадзяць. Не пасадзяць за сваё. Так і выйшла з хаты, не паступіўшыся ні ў чым. Колькі не ўгаворваў, ні адной сваёй умовы не змяніла. Хоня з ганка задуменна і клапотна сачыў, як яна акуратна зачыняе веснічкі, як у чаравічках ідзе вуліцаю, пільна гледзячы на гразкую, слізкую сцежку. Неўзабаве неспадзявана прыйшла яе маці. Охала, божкала, спачувала. Пахавалі без пары нябожчыцу, палажылі ў сырую зямлю. Хоня перахапіў яе позірк, аглядвала не проста цікаўна, не як чужое, а ўважліва, па-гаспадарску. Агледзела і шырокую ўрослую зямлю печ і палаці, на якіх сядзеў, не зводзіў з яе воч мурзаты косцік, і стол, і вядро, і начоўкі ў кутку. Дастала гасцінец з кішэні, белую булачку, дала косціку і вольцы, што не хацела ніяк злазіць з печкі. Паспачувала, сіроткі бедныя. Хоня пашкадаваў, што не засталося гарэлкі. Хацеў збегаць да суседзяў, дастаць, але яна спыніла: не трэба. Момант глядзела на яго нейкім асаблівым, цёплым позіркам, як на свайго, нібы хацела пабачыць, як з ім будзе яе Хадосьцы. Хоня глядзеў адкрыта, прыхільна, чуў у Ігнацісе саюзніцу сваю. Падабалася яму і тое, што яны такія падобныя з выгляду. І шчокі, і вочы, і раток, усё перадала дачцэ сваё. І постаццю аднолькава малыя, дужыя, і гавораць падобна. Толькі характар у маткі мякчэй нібы. Ну ды і Хадоська з часам быць не можа, каб не змянілася. А матка зусім як Хадоська павяла брывом, пазіраючы кудысьці ў бок спакойна, быццам так сабе, сярод усяго пацікавілася, пра што гаварылі з Хадоськай. Надта ж
сур'ёзная прыйшла дадому. Асцярожна будь з ёю, параіла, паслухаўшы. Не кажы грубаго нічога, па-добраму абыходься. Яна чуткая вельмі. Ты яшчэ не сказаў нічога, толькі падумаў, а яна уже пачула. Таму яна такая і строгая век, што ўсё чуе, што чуткая. Мякко будь з ёю. Потом можаш усё павярнуць по-свойму, але зразу не пярэч, паддавайся нібыту. У старога, мабуть, характарам пайшла. Той таксама век трэбуваў, чтоб усё як ён хоча. Я, бывала, не пярэчу, а потом усё по-свойму зраблю. А што пра цэркву яна, і чтоб свяшчэннік быў, то это, канешне, трэба. І з калгасу выпішыся, хто там знае, што яшчэ з гэтым калгасам будзе. Пажывём, пабачым. Добра будзе, дак і вярнуцца ніколі не позна. Можа, яшчэ вернецеся, можа, яшчэ ўсе там і праўда будзем. І старога не злі, загадала матка, не чапай попусту. І не бойся вельмі, што грозіцца, прывыкне, прымірыцца. Астыне, шчыра сумна пахітала галавою. Круты, ой, круты! Нацярпелася я сколькі, тут жа супакоіла Хоню. Але ты не бойся, астыне, толькі ты па-добраму, па-добраму. Зноў паспачувала, няма нябожчыцы, ляжыць у сырой зямлі, стала збірацца дадому. Увечары Хоня выбраўся да Міканора. Ідучы вуліцай, абапал якой ужо чырванелі агні ў вокнах, прыглядваючыся да цемнаватай ужо сцежкі паўз плот, гадаў, як Міканор прыме навіну. Ад таго, што ведаў Міканора ўсяго да драбніц, не чакаў нічога добрага. Ведаў, што гаворка будзе і непрыемнаю, і нялёгкаю, але цешыў сябе, растлумачыў усё, як мае быць. Няхай знае ўсё, можа, і зразумее, павінен зразумець. Міканора ў хаце не было. Знайшоў яго на гумнішчы Хведара. Кончыўшы малаціць, мужчыны, накінуўшы світы на плечы, гаманілі. Міканор сказаў, што трэба паставіць напраўленні, дзе будаваць калгасны двор. Пара кончыць непарадак. Калгаснае дабро раскідана па ўсім сяле. Андрэй Руды згаджаўся, пара калгас таму і завецца калгасам, што ўсё ў адным масіве. Хведар пярэчыў. Трэба найперш з тым, што не можа чакаць, управіцца. Хоня маўчаў, яму здавалася, пасля таго, што ён надумаўся, ён і права ніякага не мае ўмешвацца ў калгаснае. Моўчкі ішоў ён і з Міканорам. Ужо як ішлі Міканоравым агародам к двару, рашыў гаварыць тут, без сведак. У хаце Міканорава матка, бацька, не пагаворыш адзін на адзін. Пастой, папрасіў. Пагаварыць хочу. Міканор стаў, але Хоня момант не мог гаварыць, адчайна, знарок, бесклапотна аб'явіў. От, жанюся. З Хадоськаю? Нібы насцеражыўся Міканор. З Хадоськаю. Месяц перабуду, а тады не будзе ў куранях яшчэ аднаго халасцяка. Што ж, ад гэтага зла мала хто уберажэцца. Міканор нібы таксама жартаваў, але стрымана, клопатна. Дело живое, дай камандзіра трэба ў хату, не сакрэт. Трэба. А як яна? Зноў пачуў Хоня пільную ўвагу.
Ды што яна? Згодна, а раптам кінуўся ў вір. Да от толькі трэбуе, чтоб у царкве і з папом. Я падумаў, што патрэбуе чаго-небудзь, нібы пахваліўся сваёй здагадлівасцю Міканор. Падумаў, параіў. Калі ўжо ета, так, канешне, што хадося, дак ты патребуй, чтоб усё по-твойму. Я пробуваў. Толькі так, а не дак скажы, вот табе хамут і дуга, толькі так, калі ўжо так прысох да яе. Пробуваў, дак нічога не выйшла ў мяне. Хоня як бы паскардзіўся, шчыра, вінавата. Здаецца, брат такая мяккая, чуць якое гора ў каго, у слёзы. А як што сама скажа, дак усё кепточна, як яна хоча, чтоб усё па яе, і слухаць нічога іншага не хоча. Усё, чтоб як яна трэбуе, а не дак зразу паварочвае аглоблі. От, брат, шчасце на маю голову. Дак ты што ж, рашыў, як яна хоча? Не мог паверыць Міканор. А што ж зробіш? Да ты што? Ты даеш адчот, што это будзе? Камсамолец. У царкве з папом. Это ж дзёгаць на ўвесь сельсавет, на ўсіх камсамольцаў. Ты можаш падумаць, які вывад зробіць народ з усяго. Думаць я думаў, да што зробіш, з адчаем, з рашучасцю. І няхай усё адразу прызнаўся, тут ще от задача. З калгаса трэба будзе выйсці. Міканор у цемры было чутна, засоп важка, гневна, гнеў не даваў яму гаварыць. «Ще што яна захоча», — сказаў едка, цвёрда, нібы загадваючы, заявіў: «Это, брат, не сакрэт. Зразу ж трэба абсекці, зразу усе цэпі. А то абкруціць, зацісне па руках і нагах, што варухнуцца не зможаш. Загубіць у кулацкім сваім кубле. Зразу ж абсякай, по-камсомольски, по-бальшавіцки, раз і ўсё готово. І это один выход. Дак не могу. Як это не можаш? Павінно, чтоб мог. Это здаецца, што не можаш. Набярыся духу і адным махам секані, і ўсё кончана будзе зразу. Возьми сабе ў голову, кулачка яна форменная. Хоня запярэчыў, ты это, не ўзводь на чалавека за нішто. Яна такая ж кулачка, як я. Кулачка па ўсёй форме. У бацьку пайшла, Ігнат той кулак на ўсе 100%. Неважно, што па гаспадарцы ў сярэдняках лічыцца, што не багаты, па нутру кулак. Разговоры аб калгасах такія разводзіць, што і багацей не ўсякі гаворыць. І яна кулачка па нутру уся ў бацьку. За нішто ты это на яе, Міканор. От ён, бацько яе, аж кіпіць, чтоб не ішла за мяне, а яна пайду, кажа, проціў яго ідзе, от што, а ты узводзіш на яе. Ето, так толькі паказуюць. Абсякай, раю табе, покуль не позна, абсякай цэпі, не давай, чтоб абкруцілі. Міканор раптам змяніў тон, загаварыў мякка, нават нібы з усмешкай. Етагу цвету хопіць, не бойся, знайдзем другую, не горшую. І з нашым духам. У сельсавеце распішам з музыкай. Па ўсёй камсомольской форме. Не могу, брат, думаў я уже про ўсё. И порвать усё собирался, дык не могу.
Люблю, брат, так яе, што жыць, здаецца, не рад адзін. Нішто мне ўсё, як без яе. Яна хітрая, мабуть, чуе сілу, і ўсё трэбае па-свойму. Я тебе, Хартон, загаварыў Міканор ужо інакш, без знаку якой-небудзь таварыскай паблажлівасці. Папярэджую, як таварыш і як партіец. У яго голасе Хоню пачулася прытоеная, неабыякая пагроза, але Хоню ўжо нічога не магло стрымаць. «Не магу я», — сказаў шчыра і рашуча, «люблю, кажу». Падумаў, што Міканор разумець нічога не хоча, але страх не сціх. Няхай хоць што, ён выкажацца да канца, усё выкладзе. «Люблю, а што яна кулачка, то ты не ўзводь дарэмно, я это не горш знаю, хто яна. Дзеўка яна хорошая, і з твару, і нутром я это знаю. Нутром, можа, яшчэ лепей. Толькі адно пагано, што цёмная, это праўда, цёмная. Але это бяда не канешняя. Прасвятліць можна. Я, пабачыш, прасвятлю яе. Не ўсё зразу. Думаеш, чаму яшчэ паддаюся цяпер? Я наўперад гляджу. Я дай час і бязбожніца яшчэ зраблю, і ў калгас прывяду, дай час. Я цябе папярэдзіў, Хартон, адно сказаў Міканор. Ён першы пайшоў, паказваючы, што гаварыць больш няма чаго. Хоня пайшоў услед, няпэўна ступаючы ў потімку па незнаёмай разоры, з маркотаю падумаў, што Міканор нейкі чэрствы стаў. Саўсім не тое, што некалі. Калі пералезлі цераз плот на двор, Міканор стаў зноў. Як не перадумаеш, паставім пытанне на ячэйцы, прамовіў з пагрозай. Не сакрэт, вытурым з камсамола. Это ваша дело, Хоня сказаў раптам спакойна, нават нібы абыякава. Уні як ты, абурыўся Міканор. Так, як і ты. Разыходзячыся каля хаты, упершыню не падалі адзін аднаму рукі. Раздзел 5. Сесія пачыналася ўвечары. Днём было вольнага часу, зранку Апейка пайшоў з Анісіяй у краязнаўчы музей, рад быў удвайне. І таму, што бачыў, якімі вачыма глядзела Анісія і на даўнія, знаёмыя, і на макеты новых, нябачаных вёсак, і таму, што і самому, хоць бачыў не першы раз, было ўсё цікавым. Да абеду пахадзіў Апейка яшчэ па магазинах, здагадваючыся, што часу вольнага можа не быць потым, купіў, што знайшлося патрэбнага жонцы, дзецям. У клуб прыйшлі за гадзіну да пачатку сесіі. Ужо ў раздзявалцы трапілі ў клопатны тлум, ціснуліся, гаманілі ў чарзе світ, паліто, кажухоў. Полацкі старшыня, які прыліп да жанок яшчэ ў рэстаране, пры абедзе цяпер удаваў бывалага чалавека, памагаў жанкам здымаць паліто, перадаваў гардэробшыцы, даваў жанкам бляшаныя нумары. Потым жанкі прысталі да гуртка іншых жанчын, што прычэсваліся, прыбіраліся перад вялікім напаўсцяны люстрам. Праўда, і Анісія, і яе спадарожніца ўзіраліся не зусім упэўнена, нават з сарамлівасцю. Было падобна, глядзелі найбольш таму, што не хацелі, каб пра іх падумалі, нібы яны не ведаюць, як трэба паводзіць сябе сярод культурных людзей. Зноў жа ў чародках стаялі каля столікаў, дзе рэгістравалі дэлегатаў і гасцей. Акругі былі розныя і розныя былі столікі. Справіўшы гэты важны абавязак, нарэшце ўліліся ў чародкі,
якія паволі з гулам гоманам рушылі дзвюма шырокімі стрэчнымі плынямі, чапляючыся за грубкі пры сценах, абцякаючы тых, хто стаяў пасярэдзіне. У Апейкі было такое адчуванне, нібы ён усё глыбей заходзіў у ваду, нейкая сабранасць і разам радасная лёгкасць, уздымнасць, адзін мах рукі, другі, і вось плыве, прастора, шырыня рачная. Ішоў, плыў сярод гоману, сярод бясконцай разнастайнасці галасоў, разнастайнасці абліччаў, часам знаёмых, найбольш незнаёмых. Ішлі чыста паголеныя, ішлі зарослыя бародамі, у мятых картовых пінжачках, у строгіх суконных фрэнчах, у вайсковых гімнасцёрках, жанчыны з гарадскімі прычоскамі і ў вясковых хустках, ішлі сяляне, калгаснікі, старшыні калгасаў і выканкомаў, партыйныя работнікі, дзеці са ўсёй вольнай беларускай зямлі, гаманілі, смяяліся тут у святочным вестыбюлі клуба імя Карла Маркса, у якім збіраліся самыя важныя сходы таго часу. У адной даволі вялікай групе Апейка пабачыў цесна, цікаўна акружанага Чарвякова. Людзі, найбольш было відаць вясковыя, штосьці пыталіся ў старшыні ЦВК, услухоўваліся, пераказвалі адзін аднаму. Апейка з радасцю вітаўся са знаёмымі, знаёміў са сваёй прыціхлай, востра ўважлівай зямлячкай, быў у яго нейкі нават гонар за сябе. От колькі знаёмых зблізу і здалёку, па ўсёй, можна сказаць, беларускай зямлі. Радасна было чуць, што не адзін, не адкідак які-небудзь, а працаўнік у сваёй сям'і, у якой столькі таварышаў, сяброў, якія і ведаюць, і паважаюць, і цэняць. У гэты ранак сярод бадзёрага жывога гоману і тлуму не было і знаку ўчарашняга настрою, трывожных думак. Было нават, чуў ён, трохі няёмка за начную кволасць. Думалася, што трывогі ад адзіноты, ад нервовай узбуджанасці перабольшаны. Верылася, што ўсё ў рэшце рэшт будзе добра, толькі добра. Чым больш ішлі паўз яго жвавыя радасныя твары, чым больш апаноўваў бадзёры святочны гоман, тым ахвотней адступалі неспакойныя думкі, шырэлі, мацнелі радасны настрой, чуццё цудоўнай, здольнай пераадолець усё на сваім шляху сілы. Было якраз як на ранішняй Прыпяці сярод магутнай плыні, у якой так радасна было чуць сілу сваіх рук, у якой шырокая радасць у душы была з уладнаю чысціні і шырыні рачнога прастору. Як бы хмарка набегла на Апейку тады, калі ўбачыў падцягнутага і таксама весела жвавага Башлыкова, што рушыў насустрач, гамонячы, паглядваючы цвёрда на сустрэчных, з хударлявым, абветраным, незнаёмым, таксама ў гімнасцёрцы. Паздароваліся, сказалі адзін аднаму некалькі звычайных стрыманых слоў. Апейка даведаўся, што Башлыкоў прыехаў яшчэ учора ўранку і жыве таксама ў той жа Еўропе. Хмарка набегла, сышла, і зноў Апейка плыў сярод чыстага, шырокага прастору, радасны і дужы. У канцы вестыбюля ён трохі паціснуўся каля кніжнага кіёска, мімаволі з надзею шукаў вачыма белую сціплую кніжачку са знаёмым партрэтам. Не знайшоў. Няверачы папрасіў яе і пачуў адказ, што няма. І ў душы, і ў голас пашкадаваў пра гэта. Гэты выпадак зноў нагнаў трывожнасць у Апейку. У момант нагадаў усё нядобрае і няяснае, што ўвайшло, яшчэ больш
сплялося пасля ўчарашняй сустрэчы з Алесем. Зазвінеў званок, і ўсе сталі кіраваць да дзвярэй. Каля іх сабраліся чародкі людзей, што весела і заклапочана даставалі з кішэнь пасведчанні. Жанчына з чырвонай павязкай на рукаве, якая стаяла каля дзвярэй, сказала, дзе месцы мазырскай акругі, а Пейка і Аніся пайшлі па зале, што шастала абуткам, рыпела крэсламі, поўнілася гулам, праз які там і тут прабіваліся поклічы. Зноў Апейку выпала сысціся з Башлыковым, нават сесці побач. Па меры таго, як спадалі шастані крокаў, рыпення, сам сабой цішэў і гул. Цішыню, што ўсталёўвалася, усё больш працінала чаканне, нябудняе, нуднае, а ўрачыстае, якое бывае, калі мае пачацца важная, выдатная падзея. Адчуванне важнасці моманту асабліва моцнае, таму што многія з тых, якія сядзелі ў зале, былі гасцямі нячастымі ў сталіцы, трапілі сюды з вёсак, здыманых хат, мімаволі перадавалася і Апейку, адганяла ўсе развагі і клопаты. Цішыня чакання раптам прапала, калі на сцэну з-за куліс выступілі члены прэзідыума. Першым за стол зайшоў Чарвякоў, павольна, няўклюдна праціснуўся між крэсламі і сталом, стаў, азірнуўся, як заходзяць, садзяцца іншыя. За гэтым чорныя, прыжмураныя ад святла настольнай лямпы вочы уважліва, гаспадарліва прабеглі па зале, хапаючыся, заходзілі прыпазнелыя дэлегаты, госці. Чарвякоў перачакаў, пакуль не селі ўсе, не стала зноў ціха. Нахіліўшы галаву, адно цьмяна-жоўта паблісквала лысіна, зазірнуў у паперу перад сабой, раз-пораз уздымаючы давольныя, падсветленыя знізу лямпай вочы, загаварыў хрыплавата, але выразна і ўрачыста. Ужо 12 год ідзе бязлітасная барацьба двух начал – сацыялістычнага і капіталістычнага. У гэтай барацьбе савецкая Беларусь як частка Савецкага Саюза займае пачэснае месца. Год за годам у барацьбе за перамогу сацыялізма савецкая Беларусь дасягае ўсё новых і новых поспехаў. Ён, мабыць, адчуў, што гаворыць ціха, пакашляў, зганяючы хрыпласць, пасіліў голас. Апошні год, казаў ён, асаблівы. Гэта першы год пяцігодкі. У голасе Чарвякова чуўся гонар, калі ён паведамляў, што вялікія заданні гэтага года удалося значна перайсці. У выніку гэтых поспехаў у Беларусі разыходзіўся па зале павольны, урачысты басок, вельмі вырасла колькасць пралетарыята, і рэспубліка ператварылася з краіны аграрнай у краіну аграрна-прамысловую. І ідзе далей па шляху яе ператварэння ў прамыслова-аграрную. Гэты год выдатны і тым, ганарыўся старшыня ЦВК, што даў надзвычайны росквіт калектывізацыі, вялікі рост культуры народа. Усе гэтыя дасягненні мы маем, пастражэў басок, нягледзячы на тое, што нам прыходзіцца праводзіць усе нашы мерапрыемствы ва ўмовах безупыннай барацьбы супроць сацыялістычнага будаўніцтва з боку капіталістычных элементаў горада і вёскі. Чым больш рашуча разгортваецца сацыялістычнае будаўніцтва, тым з большай бязлітаснасцю вядуць барацьбу за сваё захаванне, за сваё ўзмацненне капіталістычныя элементы горада і вёскі. Гэтая барацьба адбываецца шляхам непасрэднага выступлення кулацкіх і нэпманскіх контррэвалюцыйных элементаў супроць мерапрыемстваў савецкай улады і кампартыі.
Гэтая барацьба выліваецца ў форму прасякнення ў нашыя апараты, разлажэння іх і падпарадкавання сваім уплывам. У савецкай Беларусі барацьба капіталістычных элементаў супроць сацыялістычнага будаўніцтва атрымоўвае асаблівую форму ў якасці нацыяналізму і асабліва ў якасці праўлення беларускага нацыянал-дэмакратызму. Вельмі часта здараецца так, што камуністы падпадаюць пад уплывы нацыянал-дэмакратычных элементаў і ператвараюцца ў рупар, праз які нацыянал-дэмакратычныя элементы праводзяць свае ўплывы. Апейку пры апошніх словах мімаволі прыгадалася, што на адным са сходаў Чарвякова самога хтосьці вінаваціў у патуранні нацдэмам, такім як Гартны, у нібы нацдэмаўскім тлумачэнні некаторых з'яў мінулага. Іван Анісімавіч у цвёрдым тоне чарвякоўскіх слоў пачуў заяву, што ніякіх ваганняў у адносінах да гэтай поскудзі ён не дапусціць. Цяпер Чарвякоў быў нібы не падобны на таго далікатнага, паблажлівага дзядзьку, якім Апейка бачыў яго учора у вестыбюлі гасцініцы за сталом у рэстаране. У прысадзістай амаль нерухомай постаці, у строгім выразе твару, у тоне голасу чуліся цвёрдасць, непахіснасць. Тое, што учора яшчэ здавалася нам недасяжным планам, прарывалася да Апейкі праз трывожныя думкі пра Алеся, сёння становіцца рэчаіснасцю. Тое, што учора яшчэ здавалася нам максімумам, сёння становіцца мінімумам. Вось гэты тэмп няспыннага руху ўперад патрабуе таго, каб кожны з нас умеў пераключыцца, каб паспяваць за гэтымі тэмпамі. Словы Чарвякова быццам проста ішлі на Апейку, быццам скіраваны былі на яго. Іван Анісімавіч адарваўся ад думак пра Алеся, стаў з новай турботнасцю востра лавіць тое, што казаў Чарвякоў. Няўменне пераключыцца на новыя тэмпы сацыялістычнага будаўніцтва ёсць прычына таго, што жыццё адкідае тых, якія не могуць ісці нага ў нагу, якія не маюць у сабе сіл і здольнасцей для таго, каб стаяць на чале гэтых моцных тэмпаў. Але на змену тым, хто траціць сілы ў працэсе будаўніцтва, хто баіцца гэтых новых тэмпаў, працоўныя масы горада і вёскі вылучаюць усё новыя пласты будаўнікоў, усё новыя і новыя пласты кіраўнікоў. Апейку здалося, што Башлыкоў давольны, як бы павучаючы, паглядзеў на яго, але Апейка не варухнуўся к яму, нібы не заўважыў нічога. Скончыўшы ўступную прамову, Чарвякоў выцер хустачкай твар, лысіну, яшчэ ўзрушаны гаворкай, пашукаў вачыма паперку на стале, пацішэлым, амаль будзённым голасам аб'явіў, што трэба вызначыць парадак сесіі. Парадак быў вялікі, 11 пытанняў, 10 дакладаў і 1 садаклад. Апейка адразу вылучыў сярод іх 2: даклад старшыні Савета народных камісараў Галадзеда і даклад наркома земляробства Рачыцкага аб калектывізацыі. Чарвякоў даў першае слова старшыні саўнаркома. Хударлявы, з рэзкімі валявымі рысамі, Галадзец сядзеў збоку стала, блізка да трыбуны. Ён энергічна ўстаў, пад воплескі залы ступіў к трыбуне лёгкаю і прухкаю хадою вайсковага. У яго і пастава была прамая, вайсковая, і ў тым, як ён стаяў за трыбунаю, адчуваліся годнасць, упэўненасць у сабе, у тым, што яму належыць зрабіць. А ён пачаў з таго ж, з чаго пачынаў і Чарвякоў, з адзначэння мінулага года.
Гэты 1928-29 год з'явіўся адрывіста, энергічна загаварыў ён, пераломным у развіцці народнай гаспадаркі як СССР, так і Беларусі. Ён гэты год выдатны тым, што ўпершыню ўдалося так глыбока захапіць і ўзняць шырокія масы рабочага класа і бядняцка-серадняцкага сялянства на выкананне пяцігодкі. Першы год пяцігодкі выкананы з вялікім поспехам. Паведамляючы гэта, Галадзет асабліва вылучыў тую акалічнасць, што такая важная перамога дасягнута ва ўмовах абвастрэння жорсткай класавай барацьбы, асабліва на вёсцы. Упэўненым дзелавітым голасам Галадзет расказваў зале, што глядзела на яго, уважліва слухала з прыціхлых радоў партэра і балкона, якіх поспехаў дабіліся за першы год пяцігодкі прамысловасць і сельская гаспадарка Беларусі, называў лічбы, працэнты. Гэтыя лічбы ўзмацнялі ў апейку адчуванне ўздымнасці і гонару. Ён браў іх з радасцю, яны былі суладныя таму, чаго яму заўсёды хацелася, добрай хады ў справе, у вялікай дарозе, тут сярод агульнай святочнасці, асабліва цешыла, ішлі добра. Пра гэта казалі багата лічбаў і якіх лічбаў. Як асаблівае дасягненне Галадзет вылучыў узмацненне зернавой базы. Гэтае дасягненне асабліва важнае тым, растлумачыў ён, што вырашэнне зернавой праблемы ідзе па лініі разгортвання аграмаджанага сектара сельскай гаспадаркі. Гэта дало магчымасць запраектаваць больш павышаны хлебанарыхтоўчы план і выканаць дагэтуль больш чым на 90%. Акрамя таго, гэта дало магчымасць прыступіць да арганізацыі хлебнага рэзервавага фонду. Тут у радасны настрой апейкі няпрошана ўнізалася насцярожлівая. Легкаватай, здалося, паказана была задача. Павышаны хлебанарыхтоўчы план і яго выкананне, і арганізацыя рэзервавага фонду. Характэрным і важнейшым фактарам, гаварыў Галадзет, з'яўляецца тое, што мы мелі рост калгасаў гігантаў, і што мы гэты рост мелі не на былых маёнтках і дзяржаўных землях, а мы мелі рост на сялянскіх землях. Гэта значыць, мелі зруйнаванне межаў. І на гэтых межах выраслі і вырастаюць калгасы-гіганты ў дзесяткі тысяч гектараў. Ледзь Галадзет нагадаў калгасы-гіганты, апейка ўспомніў, што думаў пра гэта, калі чытаў год вялікага пералому Сталіна. Зноў вярнулася тое дваістае, супярэчлівае і захапленне смелым размахам, і недаверлівая абачлівасць. Ці не журавель у небе гэта? Найбольш сур'ёзным фактарам у развіцці сельскай гаспадаркі, тлумачыў Галадзет, з'яўляецца тое, што ў наступным годзе мы будем мець магчымасць атрымаць не менш 50% таварнага хлеба ад аграмаджанага сектара сельскай гаспадаркі. Калі нам прыходзілася часта праз меру траціць энергію на загатоўку хлеба ў індывідуальных гаспадарках, то ў гэтым годзе мы будем мець 50% таварнага хлеба з нашага абагуленага сектара. У святочную бесклапотнасць апейкі зноў уплялося, ці не занадта смела заяўляць, колькі будзе таварнага хлеба ад гаспадарак, якія яшчэ трэба аграмадзіць і наладзіць. Праўда, тут жа стрымаў сябе. У Галадзеда не інакш ёсць падставы для такога. Ён больш ведае. Пры дакладзе на мінскім гарсавеце
аб 12-й гадавіне кастрычніка, згадаў галадзед, я асмеліўся высунуць наступны лозунг. У 13-м годзе пралетарскай дыктатуры мы ў Беларусі павінны удзесяцярыць колькасць калгасаў. Калі галадзед стаў тлумачыць, як гэта задача будзе выглядаць у лічбах калгасаў і пасеўнай плошчы, хтосьці з залы крыкнуў: «Яшчэ мала!» Па зале пайшоў шумок, рады заварушыліся. Апейка азірнуўся туды на голас, як і ён, многія паварочваліся, вялі позірк туды, адкуль пачуўся голас. Другія глядзелі зацікаўлена ўперад, чакалі, што скажа старшыня саўнаркома. Апейка заўважыў, у зале не адзін падтрымліваў нецярплівы вокліч «мала». Яго не здзівіла гэта, знаёмы ўжо быў з такім настроем. Ды і хоць сам быў іншай думкі, разумеў іх. Мне могуць сказаць, што гэта фантастыка. Галадзед нібы не чуў воклічу і хвалявання ў зале, развінаў сваю думку. Фантастыкай гэтага, канешне, назваць нельга, але, таварышы, гэта вельмі агромная і вельмі смелая задача. Апейка ахвотна ўхваліў цвярозую разважнасць дакладчыка. Справядліва. Аб ёй трэба думаць, і думаць можна рэальна толькі пры адной умове, упэўнена вёў галадзед. Калі мы зможам як мага лепш падцягнуць арганізацыйную нашу працу. Бо мы ў шэрагу выпадкаў, таксама ж пераканана судзіў ён, адстаём ад калгаснага руху. Ён у шэрагу раёнаў перарастае нашы адпаведныя органы. Апейка слухаў гэта ўжо з насцярогай, з нязгодай. Як так перарастае? З чаго гэта ўзята? Перарастае. Але дакладчык не стаў тлумачыць, упэўнена пайшоў далей. Мы заўсёды павінны быць на чале гэтага руху. Не чакаць, што толькі тады будзем калектывізавацца, калі нам дадуць трактар і дзяржаўны крэдыт. А хто чакае? Але ж і трактар, і крэдыт трэба. Гэта зусім не азначае таго, як бы прадчуваючы, што яму могуць запярэчыць, разважліва загаварыў галадзед, што мы павінны клапаціцца аб трактарах і дзяржаўных крэдытах для калектывізацыі. Бо трактар, як гэта ўжо ўсім вядома, з'яўляецца асноўным рычагом калектывізацыі. Але справа абстаіць так, што ў першыя гады пяцігодкі у нас трактараў не хопіць для поўнага задавальнення нашых патрэб, а калектывізацыю мы не павінны ні ў якім разе паслабляць. Наадварот, трэба ўсямерна яе разгортваць. Думка спадабалася апейку разважлівасцю, і ён як бы паспакайнеў, слухаў зноў з даверлівай увагай. І я павінен сказаць наступнае, гаварыў галадзед. Паўночны Каўказ і Украіна ставяць перад сабой такую задачу. Украіна, напрыклад, мяркуе калектывізаваць стэпавую паласу у 2 гады на 100%. Паўночны Каўказ таксама думае калектывізавацца поўнасцю на працягу 2 гадоў. Ці можам мы такую прыблізна, ну не ў 2, дык у 3 гады задачу ставіць перад сабою? Па-мойму, не толькі можам, але і павінны. Апейка ў думках падтрымаў гэта. У 3 гады, відаць, рэальна. Вопыт мінулага года нам паказаў, ішло да апейкі, што мы перавыканалі ўсе нашы планы па калектывізацыі і перавыканалі іх на 300%. І мне думаецца, што калі мы зможам арганізацыйна ахапіць гэты рух, і калі
мы зможам і далей яго развіваць. Мы можам дерзнуць на такі крок, каб у найхутчэйшы тэрмін калектывізаваць сельскую гаспадарку БССР усю на 100%. Падставы для гэтага ёсць. Маса беднаты сёння ўжо жыве імкненнем ісці ў калектыў. Вось, напрыклад, такі выпадак. Галадзед адарваўся ад напісанага, і апейка, і адчуў ён, усе ў зале яшчэ прыціхлі, зацікавіліся. Калі мы пачалі гаварыць, стаў апавядаць дакладчык аб арганізацыі буйнага агракамбіната гіганта у сотні тысяч гектараў, які павінен будзе ўключыць у сябе не толькі справу паляводства, але і арганізацыю індустрыяльных мерапрыемстваў. Дык мне старшыня рагачоўскага РВК прыслаў тэлеграму, што ў іх раёне запісалася ўжо ў калгас 60% сялянства. Пачуўшы, што ў нас на Беларусі будзе арганізоўвацца такі гігант агракамбінат з прамысловымі прадпрыемствамі, электрастанцыяй і гэтак далей, сялянства ўжо само часам і праз галаву многіх нашых арганізацый пачало нечуванай хвалею ўлівацца ў калектывізацыю навокал такіх буйных сацыялістычных адзінак. Апейка адвёў вочы ад трыбуны, пабег позіркам няёмка абы куды. Самі нечуванай хвалею цераз галовы ледзь пачулі пра аграгігант. Адчуў раптам быццам стала муляць шыю, як бы трапіла за каўнер сянінка. Паварухнуў шыяю, але ўсё муляла. Асноўнае, што з палітычнага боку павінна кіраваць намі ва ўсёй рабоце па ажыццяўленню гаспадарчых планаў, казаў старшыня СНК з націскам, як бы падагульняючы, гэта далейшае рашучае няспыннае наступленне на капіталістычныя элементы. Другім кіруючым лозунгам павінна быць самая бязлітасная барацьба справа бухарынскай апартуністычнай апазіцыяй, біць па панікёрах, дробна-буржуазных ідэолагах – гэта адна з важнейшых задач, абумоўліваючых рух наперад. Апейка ўсё гэта адзначыў сабе з пільнай увагай, усё тут было вельмі важна яму. Зацікаўлены клопатна слухаў апейка, калі галадзед тлумачыў дэлегатам задачы на бліжэйшы час работнікаў сельскай гаспадаркі, навукова-даследчых устаноў, задачы тых, хто працуе ў розных галінах прамысловасці. Яму падабалася. Гаворка тут была вельмі канкрэтная, дзелавая. Было тут што не толькі паслухаць, але і добра запомніць. Адчувалася з павагай і нейкай нават зайздрасцю, як ён багата ведае і як шырока бачыць старшыня СНК рэспублікі. Галадзед нібы аддаліўся да пейкі і разам вырас у гэты час. Тое, што мы перарастаем нашы планы, ставіць ва ўвесь свой рост перад намі задачу падрыхтоўкі кадраў, пашырэння гэтых кадраў, загаварыў галадзед пасля паўзы. Асабліва гэта будзе зразумела тады, калі мы напомнім і аб тым, што ў нас за мінулы час сярод часткі старых спецыялістаў мела месца яўнае шкодніцтва ў іх працы як ва ўсім Саюзе, так і ў БССР. Цікаўнасць апейкі ўзяла іншы лад, павастрэла. Зараз будзе асаблівае, пагрознае, што трывожыць усіх. Акрамя таго, што ў нас маецца тонкая праслойка кадраў спецыялістаў, нецярпліва
слухаў апейкаў нацятай цішыні. Мы маем яшчэ такія выпадкі, калі некаторыя з іх працуюць не на карысць савецкай улады, а на карысць капіталізму. Калі па Саюзе ССР выкрыты цэлы шэраг яўна шкодніцкіх арганізацый, то ў Беларусі мы без гэтага, на жаль, не абышліся. У нас ёсць падставы думаць аб тым, што па некаторых галінах нашай працы, асабліва па прамысловасці, і ў нас кой-чым некаторыя спецы займаліся, гэта значыць, займаліся шкодніцтвам, падрывам сацыялістычнай рэканструкцыі, а не яе ажыццяўленнем. З усяго гэтага апейкава ўвага выхапіла асабліва, ёсць падставы думаць аб тым. Што значыць гэтыя туманныя падставы думаць? Факты ёсць, прайшло ў ім без адказу, але няпэўнае кой-чым некаторыя спецы засела ў памяці трывожна, як кожны намёк, за якім самы шырокі прастор для здагадак. Гэтае шкодніцтва на культурным фронце прабівалася да апейкі праз развагі яго, праводзілася ў выглядзе выхавання дзяцей і моладзі ў нацыянальна-дэмакратычным напрамку. Шэраг культурных людзей давалі нам такую прадукцыю і зусім свядома яе давалі, на якой не можа выхавацца савецкі грамадзянін. Я маю на ўвазе некаторыя падручнікі і навуковыя працы па асобных ярых праціўнікаў савецкай улады, якія прыкрываюцца вуаляй лаяльнасці. Апошнія словы адгукнуліся ў апейку трывогай. Тут было ўсё дакладнае і было блізкае, школа. І яшчэ асабліва да ўсяго гэтага нібы мела дачынення Алесева бяда. Недарэчна між няцямнай трывожнасці засела незразумелая лаяльнасць. Што яна за такая, ды яшчэ з гэтай вуаляй? Дакладчык прыкметна запаволіў гаворку, узняў голас, стаў рабіць агульныя вывады, як бы даваў наказ перад развітаннем. Падобна было, плывец набліжаўся да берага. Кіруючыся імкненнямі аб хутчэйшых тэмпах нашага будаўніцтва з аднаго боку і фактычным становішчам выканання нашага плана ў першым годзе пяцігодкі з другога боку, галадзец загаварыў урачыста і значна, нібы вылучаючы гэта як самае важнае ў дакладзе, Савет народных камісараў БССР у жніўні месяцы, зацвярджаючы кантрольныя лічбы, вынес пастанову перагледзець пяцігодку ў бок яе павелічэння па важнейшых галінах народнай гаспадаркі і культуры. Я буду прасіць, каб сесія ЦВК зацвердзіла гэтую пастанову і дала дырэктыву, каб нашы гаспадарчыя органы сапраўды гэта зрабілі. Матэрыялы гавораць аб ажыццяўленні такога лозунга выканаць пяцігодку ў БССР у 3-4 гады. Гэты лозунг з'яўляецца баявым лозунгам сённяшняга дня. На гэтым дазвольце скончыць мой даклад. Ён згарнуў папку з паперамі і той жа цвёрдай, упэўненай хадою пайшоў ад трыбуны к сталу. Зала гучна, дружна запляскала, моцна, горача пляскаў башлыкоў, гледзячы на галадзеда з юначым захапленнем. Пляскаў і апейка, цвёрда, нехапатліва, глядзеў то на галадзеда, то на іншых у прэзідыуме і біў у далоні. Апладзіраваў баявой задачы таму, што яна, калі здзейсніцца,
павінна была прынесці зямлі і людзям. Апладзіраваў дакладчыку, які нямала адкрыў яго вачам. Поўны тым, што пачуў, быў задуменны, час ад часу мімаволі прытрымліваў далоні ў далонях, раз-пораз збіраў клопатны зморшчык між броў, як бы хацеў штосьці яшчэ даўмець. Калі воплескі сціхлі, Чарвякоў падняўся і аб'явіў, што на гэтым вячэрняе пасяджэнне заканчваецца і што спрэчкі пачнуцца заўтра з 10 гадзін раніцы. У той вечар Апейка вячэраў з Башлыковым. За вячэрай Башлыкоў доўга і шчыра хваліў даклад Галадзеда. Апейка толькі сказаў згодна: даклад багаты. Не было ахвоты гаварыць асабліва. Але пасля вячэры у пакоі на адзіноце зноў стаў згадваць пачутае ў зале. Як і раней, многае захапляла. Асабліва тое, які шырокі малюнак паўставаў з даклада. Уся краіна была нібы перад вачыма. Захаплялі маштабы планаў, смеласць праектаў, сцінала дыханне, калі думаў пра агракамбінаты і гіганты на месцы саламяных вёсак. Нельга было думаць спакойна пра тое, якія могуць быць знаёмыя мокуці, курані праз нейкі дзесятак гадоў. Малявалася проста штосьці казачнае, але разам у думкі лезла і іншае. Калгасны рух перарастае нашы адпаведныя органы. Сяляне часта цераз галаву нашых арганізацый нечуванай хвалею ўліваюцца ў калгасы. Варта было даведацца пра агракамбінат, як сяляне самі пачалі валіць у калгасы. Чым больш разбіраў чутае, тым больш брала нездавальнення. Небагата было дзелавітасці ў дакладзе. І глыбіні, сур'ёзнасці пры разборы становішча не шкодзіла б большай. І складанасць становішча, складанасць задачы можна было б грунтоўней паказаць. Асабліва там, дзе гаворка была пра калектывізацыю. І, можа, не варта было такім лёгкім падаваць павышаны хлебанарыхтоўчы план. Калгасам, якія яшчэ толькі становяцца на ногі і сілу якіх так лёгка падарваць. Чаму маляваць было ўсё ў такім бадзёра-павярхоўным, фактычна непраўдзівым святле? Нічога, таксама не трапячыся лішне. Усё яшчэ наперадзе. Супакоіў ён сябе, стараючыся заснуць. Не дадумаў, што яно, гэтае ўсё, ці жыццё наогул, ці сесія, якая толькі пачыналася. Устаў рана, хутка сабраўся, пазваў Анісю, разам паснедалі ў людным, але па-ранішняму ціхім рэстаране. Выйшлі ў марозны ранак, пахадзілі крыху па ранішнім Мінску, потым у вестыбюлі. Седзячы ў зале, якая поўнілася людзьмі і гоманам, разгарнуў газету. На кожным месцы бялелі аркушы газет. Пабег вачыма, чым жыве краіна, свет. Ліквідуем непісьменнасць. Заняткі не распачаліся своечасова, няма падручнікаў. План самаабкладання выканан толькі напалавіну, знішчаюць жывёлу ў Магілёўскай вобласці. Выканаем дадатковыя планы па хлебазагатоўках да 1 снежня, націснем на кулака заможніка. Увага ўчапілася ў паведамленне: выкрыта органамі ДПУ і ліквідавана контррэвалюцыйная арганізацыя. Саюз
вызвалення Украіны, падтрымлівала сувязь з пятлюраўскім цэнтрам у Польшчы. На чале нібы мірны вучоны прафесар, савецкая ўлада даверыла яму пачэсную пасаду, а ён аддзячыў. Гэта быў нягрозны і голы артыкул, стрыманае, дакладнае паведамленне біла, здавалася кожным словам. Вораг не спіць, віжуе, падбіраецца. Набегла трывожнае. А што калі і Алеся ўцягнулі ў такое кодла? Ён не ведае, а сам аблытаны. Не, каб было, што ведаў бы, пачуў бы, ён такі. Пасяджэнне ў гэты дзень пачалося ціха, без учарашняй святочнасці. Гасцей было мала, у зале цяпер сядзелі амаль адны ўдзельнікі сесіі. Чарвякоў аб'явіў: «Слова мае таварыш Нікіціна». Па праходу пайшла, неякавеючы, пад агульнай увагай залы, не варушачы рукамі, дробная жанчына ў ботах, жакеце, доўгай спадніцы. На трыбуне яна момант разгублена маўчала, адно бегалі спалоханыя вочы, як бы першы раз пабачыўшы такое мноства твараў. Цішыня станавілася крытычнаю, калі яна адолела кволасць, адважна, голасна загаварыла пра то, як багата ўжо зроблена ў справе залучэння нашых жанчын у савецкае будаўніцтва. Па дакладу таварыша Галадзеда перадыхнула яна момант, кінулася наперад. Я скажу некалькі слоў. Таварыш Галадзед, кажучы аб нарыхтоўках, казаў, што нарыхтоўку па льно-семю вы выканалі добра. Але мы не ўсё наша льно-семя ўзялі. Зноў была хвіліна маўчання. Цяпер аб калектывізацыі. Таварыш дакладчык казаў, што мы ўжо меркаванні па 5гадоваму плану, намечаныя на першы год, перашагнулі, але не адзначыў, што гэта не ва ўсіх акругах. Калі я закрану Віцебскую акругу, то там па калектывізацыі не пачаты край работы. Там мала актыву, мала кінута культурных сіл, як аграномаў і гэтак далей. 3 раённыя аграномы ёсць, але і тыя слабыя. Вось у гэтым самае галоўнае, што ў нас мала работнікаў. Трэба кінуць усе сілы ў адсталыя раёны. Заружавелая яна з палёгкай радасцю, як чалавек, што выканаў свой няпросты абавязак, хутка сышла ў залу. З гэтага часу апейка толькі назіраў, слухаў, зрэдку для памяці тое-сёе запісваючы ў блакнот. Таварыш Галадзед указаў у сваім дакладзе, што ён як быццам сумняваўся, што план па калектывізацыі, які намечан, будзе, можа, не выканан. Барытон дужага з абветраным тварам, з кароткай шеі чалавека, старшыні калгаса з Бабруйшчыны, гучаў цвёрда, упарта. Я, таварышы, запэўняю, што пры такім тэмпе і пры такіх настроях сялянства, якія мы маем у цяперашні момант, мы не толькі можам выканаць, але і перавыканаць. І сумнявацца тут няма чаго. Але ў гэтай працы мы часта сутыкаемся з нашымі класавымі ворагамі. І нам тут трэба абмеркаваць, якія мерапрыемствы трэба ўжыць да гэтых кулацкіх элементаў. Бо тыя законы і тыя кодексы, якія існавалі да гэтай пары, з'яўляюцца недастатковыя. Нам трэба на іх так нажаць, чтоб у іх кроў з вачэй палілася. Трэба даваць кулакам зямлі не максімальную норму, а мінімальную. Даваць ім в участкі
з сыпучымі пяскамі, няхай там папрацуюць. Сціпла, быццам пра асабістае, нецікавае для іншых, сказаў крыху Пугачоў, такое было ў старшыні прозвішча, пра справы калгаса. Паведаміў, што ёсць вялікі клуб, папрасіў, каб прыслалі дакладчыка, які б там зрабіў даклад аб культурным выхаванні. Асцярожна зачапіў жывёлагадоўлю, намёкам адзначыў, што ёсць вялікі крызіс. Падтрымаў Галадзеда, што трэба, каб заводы рабілі машыны для калгасаў. Сёлета мне прыйшлося гаварыць з дзядзькамі з Урала. Пявуча лагодна апавядала прыгожая з твару паўнаватая жанчына ў чырвонай касынцы, Анішчанка. Апавядала, абапершыся аб трыбуну локцямі, падаўшыся ўперад, пасміхваючыся, так спакойна і вольна, нібы гаварыла з сяброўкамі. Было відаць, што за трыбунай не першы раз і рада гаварыць. Гаманілі мы, і я пыталася ў іх, як, пыталася, на Урале будуюць камуны і калгасы. Яны гаварылі мне: «Цётка, калі б вы пабачылі нашы камуны, якія былі арганізаваны 10 гадоў назад, дак вы не сказалі б, што гэта была сялянская вёска. Зараз там жанчыны амаль што не работаюць на полі. Мы ўсё абрабатваем, казалі, машынамі, а жанчыны даглядаюць толькі быдла. У нас, хваліліся, добрае стада свіней, кароў і дробнай скаціны. Дак чаму б і нам, таварышы, на Беларусі не арганізаваць так сельскую гаспадарку? Некаторыя дзядзькі нам і сёння яшчэ кажуць, што ў нас не можна будаваць калгасы, бо там балоты, там горы, там тое, там другое. Я думаю, што можна ў нас на Беларусі усю землю выкарыстаць на 100%. Таварыш Галадзед расказваў тут пра Асінбуд. Дзе ж вы бачылі, што ў старыя часы ўздумалі на балоце будавацца? Мы самі нядаўна туды ездзілі на экскурсію, дак бачылі, што на гэтым балоце, якое займае 5000 гектараў, можна ўжо не толькі торф здабываць, але ўжо і трактар пусціць. Там так добра землю асушылі, што мы хадзілі амаль не цэлы дзень і не маглі налюбавацца. Разумна, збалела, непакоілася яна пра сялянскую бяду, бясконцыя пажары, няшчасныя пагарэльцы. Дзядзькі будуюць добрыя хаты, шчыра бедавала і сама, але будуюць так густа, што між імі і аршыну дзецца няма куды. Лепяць хаты адна каля другой, і што ж выходзіць? Дах саломай накрыем, ад адной іскры гарыць уся вёска. Часам баба жару прынясе сабе ад другой цёткі, а то ў свіране самагонку пачнуць гнаць, і так бывае. Селянін гаруе, будуецца, а за 2 гадзіны ўсё дабро яго гіне. Я думаю, калі пяройдзем на калгасы, тады зробім з нашых гор чарапіцы і будем хаты крыць не саломаю, а чарапіцаю. Тады не будем гарэць штогод, і дабро не будзе гінуць, і лес траціць не будем попусту. Стрыманы, здавалася, педантычны Некрашевіч, што гаварыў паважна, роўна, як на лекцыі, нібы тлумачыў тую частку даклада, дзе Галадзед казаў пра дзейнасць некаторых спецаў. Буйны рост сацыялістычнага будаўніцтва завастрае класавыя супярэчнасці, і гэта ў выніку, тлумачыў Некрашевіч, прыводзіць да ўзмацнення нацыяналістычных і праваапартуністычных тэндэнцый.
Нацыяналістычныя тэндэнцыі, казаў прамоўца, маюць у Беларусі розныя формы. Беларускі нацдэмакратызм, яўрэйскі, польскі, расійскі шавінізм. У наш час, калі ворагі розных колераў кансалідуюцца на агульнай платформе шкодніцтва, а гэта ў нас, як сказаў таварыш Галадзет, мае месца, павінна быць узнята самая жорсткая барацьба з усякай варожай пралетарыяту ідэалогіяй. З асаблівай увагай тлумачыў Некрашевіч шкоду так званых лаяльных, бо пад маскай лаяльнасці гэтыя асобы могуць каваць самыя варожыя для пралетарыяту ідэалогіі. Лаяльных трэба пільна выкрываць, бо з адкрытым ворагам лягчэй ваяваць, чым са скрытым. Некрашевіч заявіў, што такіх лаяльных у Беларусі, безумоўна, многа. Але калі пачаў тлумачыць характар лаяльных, то выйшла, што лаяльным можна абвясціць любога, хто буркнуў, што мала мяса, мануфактуры ці няма табакі. Усё ж, хоць Некрашевіч не падаў ні аднаго факта, Апейка слухаў яго востра. Тое, што ён даведаўся з паведамлення пра выкрыццё Саюза вызвалення Украіны, быццам падмацоўвала Некрашевічавы тлумачэнні, прыдавала ім грознага сэнсу, тым больш, што пад канец Некрашевіч багата гаварыў пра такую лаяльнасць, як нацдэмакратызм, пры згадках пра які Апейку заўсёды прыходзілі трывожныя думкі пра Алесяў лёс. Адзін за адным да трыбуны ішлі людзі з розных раёнаў і акруг. Яны нібы далучалі яго да тых палёў, краёў, якіх ён і не бачыў, але якія бачыць яму вельмі хацелася. Апейка пільна сустракаў кожнага новага прамоўцу. Яго ўвага была асабліва вострая ад таго, што ён не проста назіраў, што робіцца ў нязнаных краях. Ён шукаў, ён хацеў ведаць, што робіцца ў другіх, каб лепш зразумець сваё, тое, над чым столькі думалася, і што яшчэ не ва ўсім было добра высветленае. Амаль з кожным прамоўцам шырылася шматгалоссе вялікага жыцця. У гэтым шматгалоссі былі разам і святочныя паведамленні пра зробленае, пра тое, што бядняк і серадняк ужо асазналі карысць калектывізацыі, і голае з гаркатою, з болем трывога, што ў новых артелях у мястэчку сядзяць без хлеба і бульбы, што батракі не атрымліваюць норму хлеба, за клопатам, што слаба ідзе змаганне з цемраю, асабліва сярод жанчын, увайшоў у залу клопат пра тое, што цяжка распаўсюджваць трэцюю пазыку індустрыялізацыі. Селянін гаворыць: мы ўсё даём, а ў нас нічога няма. Не бачыць, бяда таго, што робіцца за вёскай. А работніца з Мазыра, чарнявая з тонкай доўгай шыяю ў гімнасцёрцы, спачатку няёмка, збіваючыся, потым смялей, шчыра падзялілася з крухаю. Трэба многа старанна працаваць, а работніцы не могуць, бо няма сілы. І калі б нам далі магчымасць даставаць прадукты па таннай цане, малады з рашучым хударлявым тварам, усё точанае, рэзкае, з рашучым нелагодным голасам старшыня райвыканкома паставіў рубам пытанне: чаму дасюль не спыняецца знішчэнне жывёлы, пра якое многія гаварылі яшчэ 2-3 гады назад. Сам дзелавіта, дакладна выкрывае прычыны. Першае, дасюль не вырашана пытанне пра кармы, жмыхі, караняплоды і гэтак далей. Было багата размоў. Гаварылі, пісалі, аднак канкрэтна ў нашых саўгасах і калгасах
яно ўсё яшчэ не вырашана. Другая прычына — гэта тое, што зараз пры аб'яднанні ў калектывы некаторыя сераднякі стараюцца збыць жывёлу, хочуць ліквідаваць сваю маёмасць, атрымаць грошы і гэтымі грашыма ўнесці пай. Нелагодным, заклапочаным голасам не параіў, патрабаваў: трэба паставіць справу эканамічна, палітычна, тэхнічна, так, каб жывёла ў нашай краіне не памяншалася ні ў якім разе. У прамове гарачага баявога Хандогі з Аршанскай акругі апейка ўвагу зачапіла вестка, што жыхары аднаго раёна прынялі пастанову пра арганізацыю адзінай раённай камуны. Думаючы, якая гэта будзе камуна, апейка чуў, як Хандогі на поўны голас заяўляў, што яны ў акрузе не могуць абслужыць гэты шпаркі рух калектывізацыі агранамічнымі сіламі і не маюць адкуль іх узяць. Перад намі стаіць другое пытанне, па якім мы пакуль не маем ясных указанняў з боку НКЗ, рынуў Хандогі далей без перадыху. Куды дзяваць наша кулацтва? Мы ведаем адно, што кулацтва нельга пускаць у калгасы, і мы яго не пускаем. Але з другога боку, як я ўжо сказаў, амаль што цэлы раён калектывізуецца. Галадзед, павярнуўшы галаву да трыбуны, упэўнена перабіў яго, параіў: на балота высяляць. У нас і балот свабодных няма, адразу з запалам адказаў Хандогі, пазіраючы ўсё ў залу. Галадзед прамаўчаў, нахіліўся над сталом, стаў нешта пісаць. Значыць, нам трэба высяляць кулакоў. Зараз жа, для таго, каб мы маглі своечасова землеўпарадкаваць гэту тэрыторыю, дзе ствараюцца калгасы, але запасных зямельных фондаў у нас няма. І ў той жа час пакідаць кулака сярод той тэрыторыі, дзе арганізуецца калгас, немэтазгодна. Высяляць кулакоў на паасобныя пасёлкі — гэта значыць аб'ектыўна з неарганізаваных кулакоў насаджваць арганізаваныя контррэвалюцыйныя арганізацыі. Мы не можам на гэта пайсці. Так што ў такім важным пытанні мы павінны мець ясныя ўказанні. Калі Чарвякоў аб'явіў, што слова мае таварыш Карась, Анися першы момант не поверила, што гэта ёй. Недаверліва зірнула на апейку, і толькі калі ён вачыма паказаў у бок прэзідыума, трэба ісці, захапалася папраўляць жакецік. Важкавата ўзнялася, працісквалася к праходу нясмела, збянтэжана, але між радоў пайшла ўжо, здавалася, цвёрда, упэўнена. Калі яна стала за трыбуну, то яе мала было і відаць. Апейка нібы упершыню бачыў, якая яна дробная, нявідная. Яна, здалося, доўга маўчала, не ведала, з чаго пачаць, не магла супакоіцца. Падрыхтаваную паперку не даставала, згубіла ці забылася пра яе. Апейка не зводзіў вочы з яе, хваляваўся сам, хацеў падбадзёрыць, памагчы. Яна, шукаючы, пабегла вачыма па зале, знайшла яго. Ён падбадзёрліва кіўнуў ёй: смялей трэба. Яна адарвала позірк і пачала без паперкі. Цяпер от таварышы рабочыя кажуць, што ў іх няма жыроў, няма добрых кватэр, і польтаў не хапае, то таго няма, то етаго не хапае. І это ўсё ад таго, што наша сельская гаспадарка
слабая. Вот первая наша задача, чтоб поднять сельскую гаспадарку, зрабіць калектывізацыю. Яна гаварыла мякка, раздумлівая, нібы разважала ў голас. Трэба, чтоб рабочыя звярнулі ўвагу на сяло, на калектывізацыю, подумала яна ў голас. Разважліва стала развіваць думку. Бо калі мы пастроім сталоўкі, як тут казалі, а там не будзе мяса і хлеба, то сталоўка будзе стаяць, і ў ёй не будзе чаго абедаць. Калі мы пастроім добрыя дамы ў горадзе, там таксама трэба будзе, чтоб было, што есці. І от я думаю, што мы павінны асабліва падумаць, чтоб падняць сельскую гаспадарку. Помолчала и додала разумно. А без подняття промысловости мы яе, конечно, не поднимем. Апейка з радостью кивнул ёй, думкою похвалил. Малайчына. Анися зноў трохи молчала, не шукала вачыма апейку, глядела кудысьці над радамі, разважала сама с собою. От тут я чула, як таварыш Галадзед дакладваў, што вялікі здвиг є ў калектывізацыі. У голасе яе появілася, заўважыў апейка, нешта новае, нямяккае. Праўда, багато арганізавалася калективаў. Я бачыла, што таварыш Галадзед етаму рады, а также і ўсё кіраўніцтва. Але справа не толькі ў колькасці, усё цвярдзеў яе голас, але і ў якасці калективаў. Яна не тое, што параіла, наказала. Не трэба спяшыць, чтоб нарабіць іх вялікую колькасць. Апейка чуў, што зала ўся прыціхла. Галадзед у цішыні спакойна, цвёрда заявіў: «Не, гэта не так». А яна, гледзячы ўсё ў залу, упэўнена, упарта павяла сваё. Трэба, чтоб яны былі добрыя, чтоб людзі не разбягаліся з калективу. Па зале прайшло хваляванне. Вельмі мала ў которых сёлах аб'ясняецца, чтоб сяляне зналі, што такое калектив. Дакарала, судзіла яна, чтоб яны ішлі туды з ахвотаю, чтоб селянін цёмны сам бачыў, што толькі калектив выведзе яго з бяды. Трэба дабівацца, чтоб нашыя калективы былі добрыя, чтоб калектив не разлазіўся, чтоб ён другім паказваў добры прыклад. І тады калективы будуць арганізоўвацца амаль што самі. Галадзед штосьці дзелавіта записываў, Анися неспокойно перавязала в узелок хусткі, поправила жакетик. Я хочу сказать яшчэ про ветеринаров. Амаль тым жа тоном заговорила яна. Папярэдні чалавек казаў пра гэта і вельмі правільна. Калі ў нас няма ветеринаров, то скотина можа і захварэць, і падохнуць, а по-другое мы самі можам захварэць ад скотины. Папярэдні чалавек казаў, што багато кароў хварэе сухотамі. Я сама могу сказать, что ў нашым саўгасе коровы захварэлі сухотамі, дак іх узялі на лячэнне. А хто знае, што ў сялян коровы не сухотныя. А цераз малако хвароба можа перадацца ўсім. І трэба яшчэ паглядзець на сялянак, бо ўсе прадукты ідуць цераз рукі жанок. Наша сялянка цёмная, яна яшчэ мало знае, як культурна корову падаіць і як свінню выкарміць. Куды яе можна і куды не можна пушчаць. Таму свіння ў сяле есть тое, што не трэба, і ў ёй заводзіцца трыхіна. І это ўсё ідзе рабочым. І рабочы
не знае, што есть сала з трыхінаю. Трэба, каб сялянка была грамотнай і культурнаю. І от яшчэ хочу сказаць сваю думку пра тое, што ў нас няма навучання па сельскай гаспадарцы. У нас є пачатковая школа, потом сямігодкі і розныя тэхнікумы, а такой асаблівай навукі па сельскай гаспадарцы для тых, хто робіць, няма. І от трэба было б адчыніць такія школы, чтоб і сяляне, і калхознікі вучыліся, бо раней яны вучыцца не маглі, а вучыцца трэба і нам. Яна сышла расчырванелая, уся яшчэ поўнае хвалявання. Ужо за яе спіной устаў чарвякоў, аб'явіў, што ранішняе пасяджэнне канчаецца. Апейка стаў чакаць Анісю ў праходзе, яна памкнулася да яго ўзрадаваная. «Ой, мабуть, нагаварыла я!» — зіркнула Аніся на яго, ледзь пайшлі. Апейка супакоіў. У цэлым добра нагаварыла, толкова. Як пабачыла, сколькі глядзіць народу, дак сэрца бы зайшлося, забула ўсё. У вачах былі і перажыты страх і радасць. Не помню, як і пачала, а потом якось смялей стало. Да таго, што нават са старшынёй СНК ў спрэчку ўступіла. А я хіба хацела. У вестыбюлі іх чакаў Башлыкоў. Аніся і яму павінавацілася. Ой, мабыць, нагаварыла. Башлыкоў адвёў вочы. Асобныя думкі былі правільныя, але тое, што вы, па сутнасці, выказаліся супраць нашых тэмпаў, вядома, падтрымаць нельга. Ну вот, я казала. Слухаючы вас, можна было падумаць, Башлыкоў зірнуў на апейку, нібы чакаў згоды, што ў нас няма растлумачальнай работы, што мы не турбуемся пра якасць калгасаў. Я казала, не трэба было мне паручаць. Адна рэч, нібы не чуў Башлыкоў, выступленне дома сярод сваіх, дзе ўсім вядома сапраўднае становішча, а другая на сесіі, дзе ты ўжо выступаеш ад імя раёна перад рэспублікай. Маленькая розніца. У прынцыпе, трэба было гаварыць тое, што падрыхтавана было, абмеркавана. По-мойму, яна і так сказала толкова, заступіўся за Анісю апейка. Аніся шчыра прызналася Башлыкову: «Я, як выйшла, усё забыла, усё пайшло іначай». Башлыкоў прамаўчаў ёй, уважліва ўгледзеўся ў апейку. Тут, відаць, Іван Анісімавіч даў накірунак. Пранікліва прамовіў ён. Вельмі знаёмыя некаторыя ўстаноўкі. Ну, гэта ты дарэмна, нахмурыўся апейка, і на выступленне дарэмна нападаеш. Выступленне разумнае і з фактычнага боку, і з палітычнага. З націскам сказаў ён апошняе слова. За абедзеным сталом Анися то знарок смяялася, то шчыра трывожылася, нагаварыла. Добра, што Башлыкова пазвалі знаёмыя, і ён абедаў за другім сталом. Апейка вясёлымі жартамі падвясельваў чулага прамоўцу, ды і сяброўка яе памагала. Ну, калі б і не так нешта сказала, ёсць бедаваць чаго, толькі таго і гора. Анісі давялося яшчэ пачырванець пад самы канец вячэрняга пасяджэння, калі дакладчык выйшаў да трыбуны з заключным словам. Некаторыя таварышы, выступаўшы ў спрэчках, казаў галадзед,
пры цэлым шэрагу правільных з іх боку заўваг у сваіх прамовах дапусцілі і шэраг прынцыповых памылак. Кой-хто з выступаўшых прамоўцаў спрабаваў так паставіць пытанне, што трэба наперад адбудаваць сельскую гаспадарку, а тады будзе лепш развіваць і прамысловасць. Адна сялянка тут сказала, што калі мы пабудуем спачатку сельскую гаспадарку, то ў нас будзе і мяса, і масла, і гэтак далей, што мы зможам гэтыя прадукты вывозіць за межы, атрымоўваць грошы, за якія можна будаваць добрыя кватэры і гэтак далей. Такая пастаноўка пытання прынцыпова няправільная. Камуністычная партыя зусім выразна і правільна паставіла пытанне, што толькі на базе высокай тэхнікі і культуры, на базе машынізацыі сельскай гаспадаркі можна мець сапраўдны яе ўздым. «Вот я знала», — тихо промовила Анися. Апейка паціснуў ёй руку супакою, у думках запярэчыў галадзеду. Дык хіба ж яна супраць гэтага выступала? Яна казала ж, што для таго, каб хутка расла прамысловасць, трэба, каб і сельская гаспадарка не была ў заняпадзе, добра вялася, правільна казала. Таварышы, трэба мець на ўвазе, вучыў галадзед, што нават і пры жырнай сельскай гаспадарцы, і пры шырока разгорнутай лёгкай прамысловасці, калі ў нас не будзе буйной машыннай індустрыі, мы рызыкуем ператварыцца ў добрую калонію індустрыяльных дзяржаў. У гэтым асноўнае пытанне. З большасці спрэчак, якія тут праходзілі по майму дакладу, заканчваў галадзед, відаць, што калектывізацыя сельскай гаспадаркі БССР знаходзіцца ўжо на такой ступені, калі пры ўсіх спробах кулака дэзарганізаваць беднату і серадняка, якія імкнуцца ў калектыў, мы бачым, што ўжо самі беднякі і сераднякі пачынаюць агітаваць друг друга за калектывізацыю. Мы чулі з гэтай трыбуны, што іменна самі сяляне і сялянкі кажуць, што калектывізацыя — гэта адзіны шлях уздыму сельскай гаспадаркі БССР. І вось, іменна улічваючы гэта, я і паставіў у сваім дакладзе пытанне рабром аб тым, каб да канца 1930 года удзесяцярыць колькасць калгасаў і плошчу пад імі. Гэта задача цяжкая, але мы павінны яе не толькі паставіць, але і вырашыць. Чаго б гэта нам не каштавала. Усе дні былі запоўнены пасяджэннямі. Пасяджэнні былі раніцай, былі ўвечары, на ранішнія спяшаліся ледзь развіднела, з вячэрніх прыходзілі познім вечарам, пасля дзённых клопатаў вечэралі голасна, доўга не маглі ўгаманіцца. Апейку да позняй ночы не спалася. У потемку, радкаватым ад святла з вуліцы, яшчэ нібы сядзеў на сесіі, успамінаў пачутае, абдумваў, ацэньваў выступленні, меркаванні прамоўцаў. Асабліва ўважліва разбіраў ён у думках даклад аб калектывізацыі, з якім выступаў нарком земляробства Рачыцкі. Чым больш у ціхім потемку ночы апейка удумваўся ва ўсё, што чуў днём у дакладзе, тым больш мацнела дваістае ўражанне ад яго. Нарком даволі стрымана гаварыў пра поспехі і праўдзіва казаў пра цяжкасці, якія перашкаджаюць разгортваць калгасы. Нядрэнна было б мець пару тысяч трактараў да вясны,
для падмацавання таго калгаснага руху, які мы маем. Аднак спадзявацца на атрыманне ў бліжэйшыя гады той колькасці трактараў і машын, якая нам патрэбна, не прыходзіцца. Рачыцкі не таіў, што вельмі мала ёсць спецыялістаў для калгасаў. Разумна дадаў, што спецыялісты, якія патрэбны, павінны мець асаблівую падрыхтоўку для працы ў агромністых гаспадарках. Патрэба ў спецыялістах, сказаў ён, перавышае ранейшыя планавыя разлікі самае меншае ў 10 разоў. Гэтае пытанне нам вырашыць не пад сілу, адкрыта дакладваў ён, і на бліжэйшыя гады мы ў гэтых адносінах будзем мець вялікія цяжкасці. Услед за гэтым, сціскаючы рукамі край трыбуны, лабата набычыўшыся, амаль не варушачыся, Рачыцкі абураўся. Ёсць спробы запужаць, што арганізацыйна і тэхнічна мы не будзем здольны абслужыць таго калгаснага руху, які маецца зараз і які нарастае ўсё з большай сілай. Не сумеем гэты рух прыстасаваць да нашай арганізацыйнай здольнасці, тэхнічнай узброенасці і фінансавай магчымасці. Такія настроі, па-мойму, надта шкодныя, і іх трэба з усёй рашучасцю, з усёй сілай выбіваць. Рачыцкі нібыта шчыра гаварыў: мы маем шэраг выпадкаў, калі калгасны рух пераліваецца за межы ўплыву асобных звенняў савецкага апарату і праходзіць часта без належнага арганізацыйнага кіраўніцтва савецкіх устаноў. Хто-хто, а Рачыцкі добра ведаў, што рух гэты не быў такі стыхійны і не пераліваўся сам сабою, што на арганізацыю яго даводзілася нямала траціць сілы. Рачыцкі загадзя аб'яўляў, што калгасы не атрымаюць належнай тэхнікі і што грашовая дапамога будзе недастатковая. Наша галоўнейшая задача на бліжэйшы час, гаварыў ён, гэта мабілізаваць усе рэсурсы, якія маюцца ў самога сялянства, і цалкам накіраваць іх на сацыялістычную рэканструкцыю ў сельскай гаспадарцы. І тады ў зале, і асабліва потым уночы, калі нанава перабіраў усё, тачыла апейку трывожная. І спецыялістаў для калгасаў амаль няма, і тэхнікі мала, а быццам грэх лічыцца з гэтым. Адно імкненне над усім, абы хутчэй пабольш сабраць. Невесела было на душы, калі згадваў, як Рачыцкі, зазначыўшы, што частка калгасаў засмечана кулацка-нэпманскім элементам, заявіў, што нібыта праз гэта калгасы ўхіляюцца ад здачы лішкаў прадуктаў і сыравіны. Не выконваюць дагавораў па кантрактацыі. Рачыцкі заявіў, што трэба весці рашучую барацьбу з такімі і лжэкалгасамі. Тымі калгасамі, якім, думалася апейку, можа найбольш патрэбна цярплівая ўвага, разумная дапамога. Ці яму, наркому земляробства, не было вядома, што гэтыя і лжэкалгасы часта не выконвалі дагавораў таму, што ледзь станавіліся на ногі. Адным сказам, нарком зазначыў, што асаблівую ўвагу грамадскасці трэба звярнуць на падрыхтоўку калгасаў да веснавой сельскагаспадарчай кампаніі, якая багата для каго была першай незвычайнай вясной. Багата думаў апейка пра тое, што казаў у садакладзе Тарасенка, старшыня клімавіцкага райвыканкома. Клімавіцкія былі героямі сесіі, іх хвалілі, па іх заклікалі раўняцца. Апейка слухаў гэта з недавер'ем. Кожны раз ажывала, нагадвалася тое, што бачыў і чуў у Жлобіне.
Тарасенко стаў за трыбунай незвычайна для героя сціпла. У старэнькім пінжаку з цёмнай сарочкай, з клопатным круглым ілбом, дзелавіта сабраны, і загаварыў сціпла, дзелавіта, фактамі, лічбамі. Не тоячыся, адкрыта загаварыў пра цяжкасці, пра сумненні, пра непаладкі. Разумна сказаў, што арганізоўваць калгасы з раздробленых гаспадарак гэта зусім не тое, што ствараць іх на абшарніцкіх землях, як было раней. Зазначыў, што былі таварышы, якія наогул сумняваліся, што можна стварыць добрыя калектывы ў нашых умовах са старымі традыцыямі зямельнай палітыкі. Не таіў, што нават не ўсе члены партыі адразу і лёгка паверылі ў калгасы, што цвёрдай сцяной сталі на калгаснай дарозе жанчыны. Вабіла яго манера гаварыць. Гэта быў нібы не садаклад, а гутарка відавочца, які глухаватым голасам проста адкрыта расказваў усё, што бачыў, што рабілася перад яго вачыма. Але ён быў не толькі добры апавядальнік, а і ўдумлівы, разумны чалавек. Апейка пераконваўся ў гэтым, чым далей, тым больш. Узяць хоць бы тое, што ён асабліва вылучыў думку, што арганізаваць калгас багата лягчэй, чым замацаваць, наладзіць яго. Асабліва мы цяжка адчувалі сябе пры складанні ўнутранага распарадку калгаса, казаў ён спакойна, разважліва. Гэта ж не калгас, які аб'ядноўвае якіх-небудзь 5-7 двароў. Гэта калгас, які мае 600 рабочых рук. Гэта, што называецца, добрая фабрыка. Ім неабходна даць кожнаму работу, і трэба, каб гэтая работа была прадукцыйная. Трэба, каб яны не шаталіся па полі або па кутках, а каб яны працавалі. Прыкладаў у нас не было нідзе. Нідзе не было такіх планаў унутранага распарадку. Бюро раённага камітэта партыі прыйшлося ператварыцца ў калгас-саюз. Мы сядзелі і самі пісалі, прыдумвалі, якім чынам пабудаваць унутраны распарадак. Так і склалі распарадак, якім карыстаюцца і цяпер. Ён не маляваў ідылічнай карціны. На той зямлі, пра якую расказваў ён, не было амаль тэхнікі, удалося дабіцца 2 трактараў, тады як трэба іх нямала, небагата, 50. І не таіў, што людзі, было такое, падавалі заявы, каб выйсці з калгаса, і што была пагроза, што калгас распадзецца. Можа быць, толькі цвёрдая воля раённага кіраўніцтва ўтрымала калгас. Зразу ж правялі сход і выключылі з калгаса некалькі найбольш заможных. Выключылі, падняўшы хадайніцтва перасяліць іх у іншае месца, на землі запаснога фонду. У другім сельсавеце амаль цэлая арганізацыя заявіла, што ні за што не пойдзе ў калгасы. Тарасенко адкрыта сказаў: «І што вы думаеце? Прыйшлося біцца з гэтаю часткаю доўгі час. І толькі калі адвялі добры вучастак для калектыву, уся вёска пайшла ў калгас». Ён не хаваў, што ў раёне ёсць досыць нездаровыя моманты, сяляне распрадаюць маёмасць, вельмі мала аграномаў, мала хат чыталень. Калі ён сказаў гэта, нарком перабіў яго: «Чытальні самім будаваць трэба». Тарасенко загарэўся: «Як гэта можна?» Ён загаварыў голасна з абурэннем: «Вы дайце ім хоць першы ўраджай зняць, у іх сродкаў няма». Пазней ён яшчэ раз з папрокам заявіў: «Трэба замацаваць калектывы, а іх можна замацаваць не толькі гутаркамі і рэзалюцыямі, а канкрэтнай дапамогай».
Ён сказаў і больш, і лепш, як іншыя. І ўсё ж, успамінаючы, перабіраючы яго садаклад, Апейка адчуваў, што казаў ён не ўсё разумна. І ён амаль усе перашкоды бачыў у стараннях кулакоў. Ён як бы не верыў у значэнне таго, пра што сам жа гаварыў, што самае цяжкае і важнае — гэта арганізаваць людзей па-новаму, наладзіць добра гаспадарку, пераканаць селяніна, ад якога ў калгаснай справе будзе ўсё залежаць. З выступлення Тарасенкі выходзіла, што ледзь не ўсе тыя, хто не хацеў ісці ў калгас, гэта кулакі ці, ва ўсякім разе, падгавораныя імі. І не толькі з таго, што чуў у жлобіне, але і з выступлення бачыў Апейка, што сяляне на Клімаўшчыне, не ўсе, вядома, але, відаць, многія, былі ў калгасах не з добрай ахвоты, а ад страху высялення на запасныя землі, ад страху залічэння ў кулакі ці падкулачнікі. Можна было думаць, што пераселена там на запасныя землі ўжо нямала. Не, там, мабыць, не асабліва давалі часу сялянам думаць. Згадвалася у перапынку, у гаманлівым вестыбюле, Апейка загаварыў з Тарасенкам пра жлобінскую сустрэчу. Тарасенка ведаў не толькі Ярашчука, але і Барадатага. Ярашчук, канешне, на прасткі лезе, не ўмее выбіраць сцежкі. Без падыходу чалавек, казаў Тарасенка, дымячы люлечкай. Я казаў яму гэта, але што зробіш? Чаго няма, таго няма. А людзей на сяло трэба ўсіх, каго можна, падабралі. Работы багата, вот і Ярашчук патрэбен. Без Ярашчука не абыдзешся. Ды ён і не зломак, разаб'ецца, а зробіць. А от гэты Кузьма, барада гэтая, згадаў Тарасенка, гэта тып. Усё сяло каламуціў, не кулак, а горш кулака. Так што дзіва, што Ярашчуку дапякло. Мне самому дапякло. Разумна зрабіў, што з'ехаў, у час выкруціўся. Апейка і тады ў вестыбюлі, і потым, успамінаючы, адчуваў, што гаворка гэта была непрыемная Тарасенку. Недарма ж ледзь падышлі знаёмыя, загаварыў пра іншае, падаўся з імі. Не адступала, вярэдзіла Апейку ў цішы ночы тое, што гаварылі прамоўцы пасля Тарасенкі. Яго адкрытасць на трыбуне падахвоціла людзей на шчырасць. Амаль увесь час білася ў выступленнях жывое, турботнае жыццё. Адзін казаў, што ў радзе калгасаў зроблена толькі фармальнае абагульненне маёмасці і сродкаў, што сяляне не спадзяюцца ў цвёрдасць калгаснага грунту. Другі заяўляў, што нельга дабіцца інтэнсіфікацыі сельскай гаспадаркі без мінеральных угнаенняў. Трывожыў, што мінеральных угнаенняў калгасам будзе вельмі мала і што дырэктывы аб будаўніцтве завода мінеральных угнаенняў не выконваюцца. Старшыня калгаса з Пухавіцкага раёна паскардзіўся, што з-за таго, што няма машын, як працавалі трохполкай, так і працуем. Калі ж мы ў калектывах будзем працаваць трохполкай, які толк будзе? На тое, што няма машын, скардзіліся багата хто. Машыны не было ў большасці нават такіх калгасаў, якія жывуць ужо па 2-3 гады.
Прамоўца з Полачыны шчыра дакладваў, што ў калгасах няма цвікоў, няма пастромак, хамутоў. На 100 коней ёсць 20 хамутоў, бо іх нельга купіць, бо сыравіны няма. Добра, што ў нас лаза ёсць, дык мы з лазы зрабілі, а ў некаторых калектывах, можа, і лазы няма. Ён казаў з болем, з гневам. Усе таварышы астанаўліваліся толькі на трактарах, толькі думалі, што адзін недахоп, калі трактара мы не маем. Як мы машынамі забяспечаны? Калі, напрыклад, у калектыве ёсць малацілка, а ў ёй зламалася шасцяронка, то купіце, калі ласка, новую малацілку, бо няма чым замяніць зломленую частку. Калі мы прасілі лемешы, то нам не прыслалі ні аднаго лемеша, прыслалі плугі. Голас яго ўсё званшэў, усё гарачэў. Ён шчыра бядуючы ўжо нібы вінаваціў кагосьці. Калі паглядзець, які калектывы атрымліваюць даход, дык ніякага. Усе сродкі ідуць на пабудову. У калектыве ў нас частка ёсць босыя і голыя. Крэдытаваннем яны не забяспечваюцца. Мы атрымалі на ўвесь калектыў 4 пары падошвы. А дзе нацельная бялізна, а дзе ніткі, якімі мы павінны абшывацца? Калектыву няма на сённяшні дзень, на што пашыць адзежы. Пасля такіх галасоў апейку няёмка было згадваць спрэчкі пра тое, дзе будаваць агракамбінаты, аграгіганты. Дамаганні, каб да 3 раёнаў агракамбіната далучыць яшчэ 4. Між неспакою гэтых галасоў памяць трымала іншае. Як Аксючыц з Міншчыны з філасофскай глыбакадумнасцю разважаў і тлумачыў, чым шкодныя гаворкі пра тое, што тэмпы калектывізацыі вялікія і што іх трэба зменшыць. «Ці можам мы так ставіць пытанне?» — пытаўся ён пафасна, акідваючы залу позіркам. Пачакаўшы момант, адказаў сам жа. «Калі б мы сабе паставілі пытанне аб тым, каб гэтыя тэмпы зменшыць, то гэта значыла паставіць пытанне аб тым, што трэба нашу класавую барацьбу на вёсцы зменшыць. Так ставіць пытанне мы не можам. Гэта пастаноўка пытання не наша». Апейка мімаволі падумаў з іроніяй: «Мудрэц». Адзін прамоўца, расказаўшы, колькі давялося патраціць і часу, і сілы, каб дабіцца звычайнай сіласарэзкі, ехаць аж у Мінск са старшынёй акруговай РСІ, заявіў трывожна: «Калі ў далейшым мы будзем адчуваць такую слабую дапамогу, мы не зможам належным тэмпам развіваць справу сельскай гаспадаркі. Вельмі разумна, сказаў ён, справа калектывізацыі на сённяшні дзень з'яўляецца яшчэ новай справай. Мне здаецца, мы павінны гэтыя самыя калгасы выхоўваць як малых дзяцей, каб яны лепш узмацняліся». Яшчэ большую, шырэйшую трывогу пачуў апейка ў выступленні старшыні акружнога выканкома з Магілёўшчыны Малашонка. Нам заўсёды здавалася, павольна, басавіта гуў Малашонак, што мы зрабіць суцэльную калектывізацыю ў Клімавіцкім раёне зможам за кошт сродкаў, якія маюцца ў нашым распараджэнні. Але мы павінны былі пераканацца ў тым, што справа калектывізацыі нават аднаго раёна явілася непасільнай для нашых акруговых устаноў. Як і даклад, з супярэчлівымі пачуццямі ўспамінаў апейка заключнае слова Рачыцкага. Адказваючы прамоўцам, што турбаваліся пра кадры, пра тэхніку для калгасаў,
Прызнаўшы, што пытанне аб кадрах з'яўляецца самым адказным, Рачыцкі цвёрда заявіў: існуючая сетка навучальных устаноў, нават калі яна і будзе некалькі пашырана, не зможа вырашыць тых задач, якія мы сабе ставім, і не зможа на працягу 2 год папоўніць склад кадраў з ніжэйшай і сярэдняй адукацыяй, і нават на працягу 3 гадоў. Другое пытанне, якое заняло досыць вялікае месца ў спрэчках, казаў Рачыцкі, гэта тэхнічная ўзброенасць. Гэтае пытанне таксама на працягу 2-3 год і нават у канцы 5-годкі цалкам не будзе вырашана ў такім аб'ёме, у якім патрэбна. Ён гаварыў мерна, выразна, як чалавек, які ведае і тое, пра што гаворыць, і тое, як трэба ўсё ацэньваць. Гэтае веданне, адкрытасць выклікалі павагу да яго. Неспадзяваным зноў было, што тым жа тонам ён заявіў пад канец: сёння на сесіі як быццам не было чутно аб такой пастаноўцы пытання, што калі мы не маем тэхнікі, не маем патрэбных кадраў, добрага арганізацыйнага апарату, трэба нам устрымацца з калектывізацыяй. Не чутно было аб гэтым. Відаць, такі настрой пераламіўся ўжо жыццём, сапраўднасцю, якую мы маем. Тыя таварышы, якія аб гэтым гаварылі, ужо ўсвядомілі, што гэтае пытанне не з'яўляецца рашаючым. Апейка быў згодны. Калектывізацыю трэба разгортваць як толькі можна, але развагі яго ўпарта тачыла сумненне. Усё ж, на што было казаць так, нібы ні тэхніка, ні кадры, ні арганізацыйны апарат нічога не значаць, нічога не рашаюць, нібы і не абавязкова лічыцца з рэальнымі магчымасцямі. Нашто такое легкадумства? Апейка не разумеў гэтага, не мог зразумець. Адчуванне шырыні і супярэчлівасці жыцця не давала апейку спакою ўвесь час. І калі абмяркоўвалі бюджэт, і калі абгаворвалі даклад пра чыстку савецкага апарату, асабліва багата было гарачых выступленняў, калі ішлі спрэчкі пра бюджэт. Людзі з усіх краёў, найбольш жанчыны, неслі к трыбуне бяду сваіх вёсак, родных людзей, якія паслалі іх сюды ў сталічную залу, наказалі ім, прасілі сродкаў на бальніцы, школы, крамы, дзіцячыя яслі, хаты-чытальні, лазні. Прасілі настаўнікаў, дактароў, дакладчыкаў, прасілі лякарствы, апал, святло. Скардзіліся, што мучыць бездараж, што мала кніжак для дзяцей, што не хапае газы, ботаў, адзення, махоркі. Зямляк з Мазыра вельмі разумна гаварыў пра тое, што зарастаюць вакол Прыпяці рэкі і сплаўныя каналы. Прасіў грошай на рэгуляванне рэк. Даказваў, што неабходна пашырыць меліярацыю, якая дасць багата ўрадлівых зямель. Розныя думкі засталіся ў апейкі ад даклада намесніка наркома РСІ Рыскіна. Рыскін вельмі зграбны ў акуратнай гімнасцёрцы, зграбны ў рухах, спакойна, разумна растлумачыў, чаму неабходна чыстка дзяржаўнага апарату і чаму ёй дадзена такая ўвага. Ён адразу ж заявіў, што дзяржаўны апарат у асноўным складаецца з адданых справе сацыялістычнага будаўніцтва работнікаў. Услед за гэтым тым жа лёгкім тонам, але сур'ёзна, дзелавіта сказаў ён, што побач з адданымі людзьмі працуюць і значныя кадры такіх, якія шкодзяць сацыялістычнаму будаўніцтву. Нарэшце мы маем, энергічна вёў ён далей, катэгорыю нешматлікую, паасобныя адзінкі, у якіх бясспрэчна маецца прытупленне камуністычнай пільнасці,
людзей, якія згубілі рэвалюцыйнае чуццё, такіх людзей, якія не бачаць, што робіцца вакол іх, не могуць ахапіць усіх гэтых складаных задач, людзей, якія паддаюцца ўплыву класава варожых нам сіл. Рыскін заявіў, што месцамі назіраецца агіднейшае скрыўленне класавай лініі, месцамі поўнае разлажэнне. Ён стаў абурана крытыкаваць наркамзем, уся дзейнасць якога ішла на развіццё кулацкіх гаспадарак, насаджэнне хутароў супроць калектывізацыі. Строга судзіў Рыскін фінансавыя органы за няправільную лінію пры абкладанні служыцеляў рэлігійных культаў, недастатковую цвёрдасць пры спагнанні падаткаў з буйных прыватных гандляроў, з прыватнага сектару сялян. Аказалася, што ў рэспубліцы, у Мінску, Гомелі, Віцебску, Магілёве, як і раней, дзейнічаюць яшчэ нямала буйных гандляроў, якія усяляк выкручваюцца ад падаткаў, ад фінансавага кантролю. Рыскін, вінавацячы, сказаў, што фінансавыя органы на дзяржаўны і кааперацыйны сектар націскалі больш, як на прыватны. Ён даводзіў гэта тым, што прыватны сектар мае большую суму нядоімкі. Рыскін вінаваціў, што выяўлена толькі каля 2% кулацкіх гаспадарак, што багата выпадкаў, калі кулак залічваецца ў сераднякі. З усяго гэтага Рыскін вывеў, што класавая лінія часта не вытрымліваецца. З'ява недаравальная ва ўмовах нашага сацыялістычнага наступлення на варожыя элементы. Рыскін паказаў некалькі прыкладаў таго, хто быў вычышчаны, зняты з пасад. Тут былі і бюракраты, і растратчыкі, і п'яніцы, і хабарнікі, і жулікі. Усё гэта былі людзі, якіх належала гнаць. Апейку не спадабалася адно, што плён нялёгкай гэтай працы мераўся на працэнты. Рыскін крытыкаваў Пухавіцкі раён за тое, што там па першай катэгорыі бюракраты вычысцілі толькі 1,5%. Здаецца, сказаў Рыскін, тут праца была зроблена няправільна ў бок недавыканання. Крытыкаваў дакладчык установу, у якой знялі толькі 0,4% супрацоўнікаў, аднаго чалавека, тады як у наркамземе вычышчана 9%. Нібы па чыстцы трэба ставіць сабе нейкі план і выконваць яго, падумаў нязгодна Апейка. Разумна зазначыў Рыскін, што пры чыстцы больш стараліся выяўляць былых людзей, хоць і гэта трэба, і мала давалі ўвагі людзям, якія шкодзілі сваёй дзейнасцю цяпер. Злосным бюракратам, што не зважаюць на сваё пралетарскае паходжанне і партыйную прыналежнасць. У дакладзе было багата талковага, і тым больш чутна вылазіла ў ім неразумнае. З прыкладаў розных памылак Рыскін асабліва вылучыў рашэнне, што прынялі ў Гомелі у Акрфа. Рыскін чытаў яго гнеўна, як недапусцімы факт. Прымаючы пад увагу спецыфічныя ўмовы работы у Акрфа, Рыскін трымаў лісток у руцэ, кідаў у залу позіркі, нібы запрашаў далучыцца, падзяліць яго абурэнне. Прымаючы пад увагу спецыфічныя ўмовы і ўлічваючы магчымасць паступлення негрунтоўных матэрыялаў, а таксама паклёпаў на глебе асабістых разлікаў, сход заклікае камісію па чыстцы апарату аднесціся да чысткі з асаблівай асцярогаю. Хіба ж гэта ёсць лозунг для развіцця самакрытыкі? З гневам казаў Рыскін, апусціўшы лісток. Гэта лозунг, каб садзейнічаць камісіям па чыстцы, ускрываць гэтыя недахопы. Гэта ёсць апартуністычны лозунг.
які замазвае класавую сутнасць, лозунг, які бясспрэчна з'яўляецца тормазам, які можа звесці на нет усю працу па чыстцы савецкага апарату. Замест актыўнай дапамогі камісіям па чыстцы яны хочуць заблытаць, не даць магчымасці ўскрыць усе недахопы свайго апарату. Тут Апейка зноў згадаў Галенчыка. Зноў вастрэй пачуў неспакой, які за час дакладу то адступаў, знікаў, то вяртаўся, шчымеў назольна. Як цяжка часам аказваецца, падумаў стомлена, зразумець звычайныя рэчы. З дня на дзень у зале было ўсё больш пустых крэслаў. Нямала дэлегатаў у час пасяджэнняў хадзілі ў вестыбюлі, гаманілі, курылі, усё больш чулася стома. Найлепш адужвалі яе жанкі. Да апошняга дня з раніцы да позняга вечара сядзелі ціхія, уважлівыя, зрэдку адно перашэптваючыся пра нешта. Увечары 26 лістапада былі прыняты рэзалюцыі па ўсіх пытаннях, і старшыня ЦВК Чарвякоў устаў за сталом, каб закончыць сесію. Ён сказаў, што заклік калектывізаваць Беларусь за 2-3 гады не фантазія, а канкрэтнае заданне, якое вынікае з самога жыцця. Ён тут жа зазначыў, што вялікую памылкаю будзе лічыць, што калектывізацыя лёгкая справа. Справа калектывізацыі, з увагай згодна слуху Апейка, гэта справа перабудовы дзесяткаў і сотень тысяч сялянскіх гаспадарак. Гэта справа перавыхавання дзесяткаў і сотень тысяч і мільёнаў нашага сялянства. І таму гэта цяжкая справа. Чарвякоў папрасіў адносіцца да гэтай справы як да цяжкай і важнай вельмі сур'ёзна. Разумна перасцерагаў ён, што бюракратычна-фармальнымі адносінамі можна толькі сарваць калектывізацыю. Трэба, каб кожнае пытанне, раіў ён, было прапрацавана, каб яно было зразумелае для працоўных сялян, для мужчын і жанчын. Трэба, разумна турбаваўся ён, каб калектывізацыя з першых жа дзён станавілася на моцны, здаровы грунт. Перад намі можа паўстаць пытанне, загаварыў ён, памаўчаўшы момант, ці дапусціма насельственная калектывізацыя. Апейка зацікавіўся. Зразумелая рэч, што ў аснове калектывізацыя павінна праводзіцца на падставах добраахвотнага, свядомага жадання самога працоўнага сялянства. Аднак могуць быць выпадкі, калі не толькі магчыма, але і трэба падштурхнуць паасобных гаспадароў уваходзіць у калгасныя аб'яднанні. Мы не можам дапусціць, усё цвярдзеў яго голас, каб паасобныя гаспадаркі ці з прычыны несвядомасці гаспадароў, ці з прычыны шкодных уплываў з боку варожых савецкай уладзе элементаў і гэтак далей, разбурвалі нашы імкненні перабудаваць сельскую гаспадарку на сацыялістычных падставах. Большасць можа прымусіць меншасць пакарыцца, увайсці ў калектыў і падпарадкавацца калектыўнаму парадку працы і жыцця. Калі б мы ставілі пытанне інакш, то гэтым мы ставілі б усю справу пабудовы сацыялізма і на даным этапе усю справу сацыялістычнай перабудовы сельскай гаспадаркі у залежнасць ад адсталых, несвядомых элементаў нашай вёскі. Ён яшчэ раз паўтарыў пад канец, што трэба не толькі не стрымліваць тэмпы, якія былі дасюль, а яшчэ узмацняць іх. Беларусь па калектывізацыі павінна ісці ў першых радах, заявіў ён перад тым, як аб'явіць, што сесія закончыла работу.
У гэты вечар, вярнуўшыся з развітальнай вячэры, Апейка стаяў трохі каля акна. Перад ім была цьмяна асветленая плошча з голымі дрэвамі. У акно біўся моцны вецер, з даху капала. Апейка чуў дзіўную стому. Здалося, даўно-даўно ў Мінску з радасцю думалася пра дарогу дадому. На плошчы жаўцела кругамі некалькі ліхтароў, некалькі агнёў свяцілася наводдаль у пройме між дамоў. Гледзячы на іх, Апейка падумаў раптам узрушана: колькі іх, агнёў не такіх, а з лучыны, з газы, з-пад саламяных стрэх, на поўнач, на поўдзень, на ўсход. І ў кожнай хаце роздум, недоверие и вера, надея и отчай. Великий, необсяжный простор, до Москвы, за Москву, за Урал, за Сибирь, у роздуме, у надеи, у трывозе. У вялікім клопаце, небывалым паходзе. Убачыў нібы нанова Юравічы свой раён. Одна дробная кропелька ў акіяне, кропелька, але якой дарагой здалася яна. І ў кроплі свой свет і свая надзея. Няхай трывога, няхай пакута, боль, але наперадзе добрае. Добрае жыццё. Пакуты для добрага непаганыя пакуты. Усё ўрэшце прыйдзе к добраму. Гэта галоўнае. Раніцай перад ад'ездам ён зноў зайшоў да Алеся. Сядзеў нядоўга, не было калі. Алесь адзеўся, разам ішлі па крывых і мокрых, пачарнелых завулках, коўзаліся на слізкіх сцежках. Сонца значылася не яркае, а жаўтлява-цьмянае, затуленае мутнай смугою. Усё неба было нейкім вільготным, туманным. Алесь маўчаў, ступаў панура. Усё ў яго жыцці было, як і раней, няясным. «Жыццё ёсць жыццё», — сказаў Апейка. «Усялякае можа быць. Гэтае то высветліцца скора, я ўпэўнены. Але потым спакою не будзе. Усякага пабачыш. І бяду не адну пэўне. І радасці будзе, і бяды. Такая штука жыццё». Так от прыпыніўся, як таварышу глянуў у вочы. «Што не будзе потым табе, ніколі не падай духам. Усякую справу робяць жывыя людзі. Ёсць і ў нас і разумныя, і дурні, і нягоднікі ёсць. Заўсёды былі. І ў нас ёсць, як не шкода. Але ёсць народ, і ёсць партыя. У іх наша сіла. З імі толькі мы чагосьці варты. Яны разбяруцца ва ўсім па праўдзе. Не сягоння, так заўтра, а разбяруцца. Трэба верыць. І яшчэ Апейку ўзяла іншая думка, задумаўся, як сказаць лепш. Трэба жыць так, з такім настроем, што мы жывём у вялікі час. Цяжкі і няроўны, але вялікі час. На вакзале перад трэцім званком Апейка напомніў яму: «Я табе, брат, не проста так сказаў. Помні, круто будзе, прыязджай, уладзім, ці настаўнікам, ці яшчэ кім». Пабачу, думаў Алесь пра нешта сваё. Апейка, нібы перадаючы сілу, моцна сціснуў яго руку, не адразу адпусціў.
Ужо з акна вагона, калі поезд крануўся і Алесь пачаў адплываць, штосьці пацягнула да яго, заныла ўсярэдзіне, нядобрае, неспакойнае, трывожнае. Грукалі, грукалі ўнізе колы, прыціхаючы адно на станцыях ды паўстанках. Тады грукат змянялі тупат і мітусня за вокнамі і ў праходзе. У вагон пачынала цягнуць холадам. Тупат і мітусня ўціхалі неўзабаве, і зноў перамаўляліся адно колы, і пад іх гонкую гаворку ішлі і ішлі ў памяці знаёмыя і незнаёмыя твары, нанава чуліся галасы, гоман. Быў нібы зноў у клубе імя Карла Маркса у нядаўнім жывым хваляванні. Як і там у клубе і ў гасцінічным нумары разам былі, мяняліся радасць, клопат, неспакой. Цешыла, уздымала неяк асабліва чутнае. Пачынаецца па-сапраўднаму. Шырыня прастору, які ўбачыўся вачавіткі ва ўсёй сваёй агромністасці і нязвыклай мнагалюднасці. Цвярозы, практычны розум яго, што меў звычку перабіраць усё, высвятляць сам, адзначыў за мінулыя дні не адзін факт таго, што рабілася прадумана, сур'ёзна. Розум гэты нямала запомніў і такога, што варта было пераняць, скарыстаць. Помнячы, што дарога няпростая і будзе нялёгка, Апейка цяпер чуў сябе як бы мацней перад тым, што трэба было зрабіць. А разам з тым ён нібы больш рэальна, бліжэй чуў той свет, тую новую вёску, для якой жыў увесь час. Ад гэтага больш брала яго нецярплівая, хутчэй бы наблізіць, зрабіць. Але між усяго гэтага, чым больш перабіраў у думках чутае на сесіі, даклады, выступленні, размовы, тым больш у тое, што цешыла, унізвалася клопатнае. Не адступала адчуванне. Сур'ёзная размова заменена багата ў чым святочнай. Гэта, канешне, па-свойму прыгожа, прыемна. Гэта таксама падымае людзей. Але падымае па-святочнаму, не для цярплівай і цяжкай работы. Мала мабілізуе людзей на сур'ёзную, упартую працу, якая так патрэбна для найвялікшага наступлення. Апейка бачыў, што к тым турботным фактам, якія пяклі, трывожылі многіх прамоўцаў з акруговых цэнтраў і вёсак, мала хто па-сапраўднаму прыслухоўваўся. Над усім было адно — тэмпы, хуткасць, любым спосабам хутчэй, раней за іншых. Клопат пра гэта быў такі вялікі, што не хацелі чуць трывожных разваг, лічыцца з навакольным. І што горш яшчэ, усялякую спробу агледзецца, разважыць гатовы былі ўзяць як знак няўстойлівасці, як гнілы настрой. Зноў на памяць прыходзіла тое, што было ў рэзалюцыі аб калектывізацыі лістападаўскага пленума ЦК, і ён думаў, як небагата ў параўнанні з пленумам было дзелавітасці на сесіі, асабліва ў тых, хто кіраваў ёю. Проста цяжка было зразумець, як можна было абысці так многія важныя пункты, якія былі ў рэзалюцыі. Як можна было знізіць так асноўнае, сур'ёзны аналіз становішча, задач, забыць фактычна папярэджанне пра недаацэнку цяжкасцей калгаснага руху, пра небяспеку фармальна-бюракратычнага падыходу. Успомніў удзесяцярыць тэмпы. Колы ўнізе, здавалася,
выгруквалі таксама удесяцярыць, удесяцярыць, і адчуў трывожна, што не ведае, як гэта ўдасца зрабіць. І не бачыў, што будзе, калі ўдасца зрабіць без аграномаў, тэхнікі, патрэбных кадраў. Трывога была шырокая. Ведаў цяпер, што і іншыя не лепш гатовы. Падумаў, як гэты заклік падзейнічае на Башлыкова, на многіх раённых кіраўнікоў, якія і цяпер, чаго грэх таіць, нярэдка дабіваюцца працэнтаў гразьбою ды прымусам. Нанова ўспомніў, што казаў Чарвякоў. Ці можна дапусціць насильственную калектывізацыю? І неспакой падужэў. Як гэта можа падахвоціць некаторых? Тэмпы. Хіба ён не разумее, што таптацца нельга? Хіба ён не разумее, што становішча патрабуе трэба тэмпы? Але хіба ж тое трэба забываць, якая гэта няпростая, складаная справа калгасы, і як важна рабіць яе сур'ёзна, добра, вялікую складаную справу і скалечыць лёгка, і загубіць, і людзей зняверыць. Як жа не лічыцца, таварыш Рачыцкі, з тым, ці ёсць змога, каб зрабіць з такім размахам, з такім тэмпам, добра, надзейна, не похапкам, а толкам. Гэта ж да ўсяго не гадавая якая-небудзь кампанія. Чаго ж вы так лёгка гатовы перакрыць тэмпы, якія зацвердзіў ЦК партыі? Няўжо я, праўда, не разумею чагосьці, як мне даказвае Башлыкоў? Няўжо ва мне ўсё гэта праўда, сялянская хісткасць, мужыцкая жаласлівасць, правы ўхіл у прыхаванай развагамі форме? Ухіл не ўхіл, а прышыць могуць. Прышыць і зрабіць вывады. Чаго там? Могуць зрабіць. Рабілі ж ужо, робяць галенчыкі. Па Грозным успомнілася тое, што жорстка абвясціў у першы вечар, здавалася, добры, разважны Чарвякоў. Жыццё бязлітасна адкіне ўсіх, хто не зможа ісці нага ў нагу. Нібы папярэджанне сабе чуў Апейка. Намаганнем волі разарваў навалач думак, стаў думаць пра жонку, дзяцей, як там яны. Засумаваліся па ім, як і ён па хаце сваёй. Месяц, здаецца, не бачыўся. Дадому чулася, грукалі пад вагонам колы. Раздзел 6. Той, хто хоча выбавіцца з бяды, хапаецца за саломіну. Шукаючы збавення, Ганна думкаю ухапілася за, можна сказаць, незнаёмую дзяўчыну. Усё ж была нейкая надзея на яе. Можа, параіць, куды пайсці, да каго падацца. У яе ж у Юравічах і ў Мазыры знаёмых, пэўне, багата. Ганна ведала, што яна робіць настаўніцаю ў глінішчах. Раз выпадкам сутыкнуліся тварам у твар у алешніцкай краме. Параска аж бровы падняла здзіўлена і ўзрадавана, пазнала Ганну з аднаго позірку. Але Ганна вочы тады адвяла ў бок, не падала і знаку, што помніць, знарок схавалася ў натоўпе. Чаму так абышлася з ёю тады, не сказала б і потым,
мо таму, што ўсё вельмі ж неспадзявана выйшла, мо таму, што казаць не было чаго добрага. Але, як бы там ні было, Ганна цяпер ад душы пашкадавала аб сваёй няветлівасці. Думкі цяпер не раз і не два ішлі да паразкі. Яшчэ тады дазналася Ганна ад Міканора, што паразка настаўнічае ў глінішчах. Цяпер даведалася ад яго ж, што часта яна бывае і ў алешніках, на сходах, у школе. Тут Ганна і падпільнавала яе, калі тая выйшла на вуліцу. Ганне, праўда, не вельмі пашанцавала. З паразкай ішоў стары чалавек у світцы, з кніжкамі і сшыткамі, але яна падалася проста да дзяўчыны, паздаровалася. «Не пазнаеш, можа?» — сказала знарок весела, па-прыяцельску. «Познала, просто, прыязна адказала паразка. Даўно было, даўно. Прайшлі, помаўчалі. Ганна напомнила. Собираліся ў курані к нам настаўнічаць. Собіралася, ды не давялося. Назначылі ў Бярозаўку, а цяпер от у глінішчы. Толькі прайшлі вуліцу, на сцежку ў поле, як здагнаў Міканор. Ганна чакала, што ён збочыць, вернецца, але ён ішоў і ішоў, быццам нейкая варта. Ганна глядзела на яго з непрыхільнасцю. Трэба ж, прыпёрся так няўчас. І звычайна няўклюдны, ён цяпер каля паразкі здаваўся Ганне яшчэ больш няўклюдным, вялізным. Бы мядзведь, а за кавалера будь хоча, подумала Ганна. Здагадвалася, сэрцам чула, што не так сабе Міканор сунецца побач тут. То гаварылі абы пра што, то маўчалі, дзень быў хмурнаваты. За жаўтлявым кужалем хмар значыўся немачны кружачок сонца, якое ніяк не магло прарвацца, заліць дарогу, поле святлом. Таксама хмурна, няпэўна было і ў Ганны на душы. А я тады ў краме падумала, сказала паразка Ганне з вясёлай шчырасцю, што прызнаваць не хочаш мяне. Ганна пачула сябе як вінаватая. Неспадзеўкі выйшла ўсё, ды і, можна сказаць, забула уже. Нядоўга былі разам. І столькі часу мінула, багато, як на том свеце было. Я ўспамінала цябе. Гадала, як табе замужам. Ганна пачула ў парашчаных словах пытанне, нахмурылася. Чаго там гадаць, толькі і сказала. З усіх гэтых праводзін засталіся ў памяці непрыхільнасць да Міканора і чуццё няпэўнасці, недагаворанасці, якое ўвесь час жыло ўсярэдзіне. Чуццё гэта памацнела, калі развіталіся, калі з Міканорам падалася назад. Быццам і не было поруч Міканора. Ішлі, жылі кожны сваім настроем, сваімі думкамі. Заўважыла толькі мелькам, што ён вельмі ўсхваляваны, засмяяцца гатоў, закрычаць з нейкай радасці, дыбае, як бы сп'янелы. Ён не засмяяўся, не закрычаў, пільна зірнуўшы на яе неспадзеўкі, запытаў: «Праўда это, што Яўхім б'е цябе?» А яна недовольно ворухнула брывамі, помаўчала,
быццам зазлавала на яго запытанне. Праўда, няпраўда, якое каму дело? Нам да ўсяго делу, важна аб'явіў ён. Деловито дадаў: советская улада, не секрет, судить за это. Хочешь, скажу яму? Не хочу, адрэзала яна цвёрда, непахісна. Міканор здзівіўся. Чаму это? Таму. А ўсё-таки чаму? Таму. Няпраўда ўсё. Наплялі. Ён, чула Ганна, не поверыў, глядзеў на яе, як бы не разумеў. Ганна нядобра кінула яму: ты это ці не ўхаджваць за паразкай надумаў? Міканор збянтэжыўся ад неспадзеўкі, не адразу знайшоў, што сказаць. Выдумала. І я кажу. Выдумалі. Ля сяла яны разышліся. Міканор падаўся вуліцаю, а Ганна па загуменню. Але прайшла яна па загуменню небагата. Так не хацелася бачыць цяпер карчоў, што, мінуўшы ўжо, вярнулася на колішняе сваё селішча, падалася к роднай хаце. Мачыхі дома не было. Не трэба таіцца, выдумляць нешта. Прытуліла пяшчотна Хведьку, які вырэзваў нейкія цацкі, на дручку з пяшчотай пагладзіла рудаватую галоўку. Той пачакаў быў цярпліва, з надзеяй, зірнуў на Ганну, як бы пытаючыся. Яна зразумела яго позірк, вінавата пашкадавала. Няма. Няма гасцінца. Не крыўдуй, не зразу сюды прыйшла. І не да таго мне цяпер, братик, села на лаўку, стала распытваць, дзе матка, дзе бацька, гаманіць абы аб чым, а сама думала, тут і астацца б, зусім не ісці б да карчоў. Пайшла з хаты толькі тады, як вярнулася мачыха. Яшчэ з двара прыкмеціла свякруха за шыбаю, як коршак віжуе, чакае, знарок цвёрда, дужа ступіла на ганак, упэўнена ўзялася за клямку, ледзь увайшла, глушачыха ў момант абмацала ўсю вачыма, пранізала позіркам. Явілася? Думалі, прапала уже. Не, не пропала. Бояліся за нішто. Усё адно, як не ў Алешнікі, а ў Юравічы хадзіла. Можа, і ў Юравічы. Гайсала зноў немаведама дзе. Гайсала. Добра, Яўхіма не было. Свякруха пабурчала злосна, ды вярнулася к сабе. Што б не рабіла, Ганна ўспамінала сустрэчу, праводзіны. Думкі не толькі не ціхлі з часам, а чапляліся, кружылі ўсё мацней. Тое, што жыло недзе глыбока, як крынічка пад багнаю, ад думак ахвоча дужэла, выбівалася на паверх. Як мне замужам гадала, сама не заўважыла, калі стала гаварыць і з дзяўчынаю. Як замужам? Няпраўду я казала табе тады ў Юравічах. Без любові і ў нас няможна. Як для каго, а для мяне жыццё без яе не жыццё. Не жыццё гэта, калі не любіш, калі ў душы нянавісць адна. Гора гэта, пагібель, а не жыццё. Праўда твая была, твая.
Дурная была я тады, не паслухалася, не абераглася, а была ж любоў, была, адна і асталася. Няма чаго таіцца, усе курані цяпер знаюць. Чалавек Яўхім кожны вечар кулакамі напамінае. Была любоў, як наздзек разышліся, разарваліся іх дарогі. Як ветер насенне з дрэваў раскідала няскладнае жыццё іх на розныя палосы. На розных палосах пусцілі карэнне, раздзяліліся, можа, навек нявіднай, але страхотна чутнай мяжою. У яго цяпер свая моцная прывязка. Жонка, хата, гаспадарка. Не адарвецца. Што будзе, як далей пойдзе яе доля, мабыць, і Бог не скажа. Што рабіць, ніяк да толку не дабярэшся. Схамянулася. Чаму не сказала паразцы гэтага, калі ішлі, калі яна пыталася? Яна ж не так сабе кінула. Гадала, як табе замужам. Я ж пачула гэта адразу. Але паказала, што не зразумела, прамовіла нешта, абы перамаўчаць. Канешне, такога не можна было пры сведках расказаць, але каб хацела, ці ж не магла пад Міканора адасобіцца як-небудзь. Не гэта перашкодзіла, не захацела паказваць боль свой, стаілася. А чаму ж і не стаіцца? Хто мне паразка, калі бачыць праўду? Таварышка, прыяцелька. А не прыяцелька, чаму ж я гавару ёй усё ў думках? Пустое гэта ўсё, гаварыць незнаёмае лічы. Сама сабе пярэчыла, чаму ж незнаёмай, калі бачыліся яшчэ 3 гады таму, калі яна не забыла, думала, як мне замужам, калі яна такая разумная і такая, відаць жа, чулая, добрая. Зноў нібы гаварыла з паразкаю, каб ведала тады, што столькі бяды глынуць давядзецца, каб загадзя ўбачыла ўсё ў пельку, хутчэй кінулася б, чым дала б аброць такую на сябе надзець. Закаялася ды позна, павянчаная, мужава жонка, нявольніца. Хочаш, не хочаш, а цярпі, змогі няма, а цягні пакуту ды маўчы, і не скарбця, бо ад скарг тваіх толку ніякага ніхто не паможа, толькі бацькава ласка ўцешыць калі. Але ад яе і боль потым чуецца мацней, больш на волю душа рвецца. Ноччу, слухаючы п'янае Яўхімава хрыпенне, чуючы, як ныюць з мужавай ласкі рукі і плечы, Ганна думала з адчаем. І жыць далей так няма сілы, і выбавіцца, вырвацца невядома як. Не будзеш у куранях жыцця вольнага. Не дасць Яўхім жыць адной. Звядзе са свету і не перахрысціцца. Не знаеш хіба яго? Было б падацца куды, каб не бачыцца, не сустракацца з ім. Толькі ж куды падасіся, калі далей куранёўскіх агародаў свету, лічы, не бачыла. І ўсё адно
Бачыла, не бачыла, а пайду. Хоць куды, а пайду. Пайду, куды вочы глядзяць. Чым прападаць так, гібець век. Знайду, не знайду долю, а пашукаю. Як тут было не ўспомніць зноў паразку, на каго ж яшчэ магла быць надзея? Тут жа так патрэбна была падтрымка, хоць бы парада. Ты парай, памажы хоць словам, ты ж бачыла свет, ты ж гарадская, вучаная, от і будзе твоя навука мне, твоя грамата. Так закарцела зноў пабачыцца. Скажу ўсё чысто, не буду таіць нічога. Скажу ўсё, няхай знае, няхай параіць. Але не сказала ні ў другую сустрэчу, ні ў трэцюю, і не таму, што Міканор замінаў. Кожны раз, калі ішлі разам, чула Ганна, што не можа паказаць паразцы бяду сваю. Не тое, што каб не верыла ёй, але кожны раз чула ўсё ж між сабой і паразкай нейкую мяжу, якую не можна было пераступіць з бядою, не рызыкуючы гонарам. Гонар жа гэты быў трывожны, насцярожаны. Усё гатоў быў перацярпець, толькі не сваё прыніжэнне. Нават у той раз, калі яны былі з паразкаю блізкія, як ніколі, калі Ганна, нібы вельмі рашуча адарвала паразку ад мужчын-спадарожнікаў, шчырая гаворка між Ганнай і паразкаю пайшла не адразу. Доўга ішлі моўчкі, паразка не пыталася нічога, нават не глядзела на Ганну, цярпліва чакала гаворкі, а Ганна слова прамовіць не магла. Ужо недалёка былі глінішанскія могілкі. Пад нізкім хмурным небам дрэвы тырчалі таксама хмурныя, голыя. Невясёла сівеў выган, схаладнела, нярадасна туліўся чэзлы алешнік і бярэзнік на ўзболатку. Такая нярадасць, пастыласць былі ўсюды. Так цяжка было пачаць расшчапіць сціснутыя бядою губы, узяць з душы, з болю, якім гарэла ўсё ўсярэдзіне словы. Выціснула глуха, хрыпата, з адчаем, з рашучасцю. Не магу болей. Паразка толькі зірнула пільным, шчырым позіркам, нібы мерала глыбіню. Кончыць сябе хачу. Хоць не глядзела на паразку, заўважыла, як трывога, спачуванне хмаркай прайшлі па яе твары. У грудях запякло яшчэ мацней. Бы звяры, поедам, ядзяць. Ад таго, што ўсярэдзіне так пякло, гаварыць было цяжка, словы то нібы прарываліся, то застравалі ў горле. Думала ўсё, перацярплю, не магу, няма маёй сілы. Трохі ішлі моўчкі. Парашчына рука лагодна, чула легла на Ганні на плячо. Ішлі ўжо як сяброўкі. А на што цярпець, сказала паразка. Ён любіць? Любіць. Ганніны губы злосна скрывіліся. Любіць, як грушу, вытрасе скора душу. Зноў ішлі моўчкі. Ганна глядзела нязводна кудысьці наперад, але не бачыла нічога. Вочы былі сухія, гарачыя. Дык чаго ж ты? Зноў нібы запыталася, нібы
папракнула Параска. Не зусім упэўнена дадала: «Хто цябе трымае?» «Хто?» Ганна стрымалася, сказала спакайней, як бы з павучаннем: «Не знаеш ты ўсяго, по-свойму, по-гарадскому думаеш». «Не по-гарадскому, не по-нашаму, по-жаночаму. Зразумець хачу», — запярэчыла Параска. «Жыць з чалавекам, не любячы яго, гэта, я так лічу, усё роўна, што не жыць, а жыць ненавідзячы. Гэта ж не ведаю, як і назваць. Гэта ж катарга, а не катарга, думаеш? Катарга? Дык нашто ж усё жыццё пакутаваць на ёй? За кару якую? Ці ты прывязана навек?» «А хіба не прывязана?» «Да калі б не прывязана була, стала б я цярпець усё. У мяне цяпер, можа, толькі і думкі, як вырвацца. Начэй не сплю, думаю, днямі толькі і жыву етым, толькі і думаю, куды падацца, за чым абараніцца. За саломінку ухапіцца гатова, цябе от пабачыла, месца знайсці не магла, а можа, параіць што. Хоць знала сама, якая твая парада будзе». Вострыя з-пад чорных шырокіх броваў парашчаны вочы зірнулі дапытліва. «Што ж цябе трымае? Што?» «Ён, мой суджаны, знаеш які, сякерай галаву расколя і не перахрысціцца. Гразіўся? Усяляк было. Суджаны ў мяне такі, не сумнявайся, не здрыганецца рука. Тут да ўсяго дакшчэ любоў. Любіць, каб яго зямля не насіла. Жонцы сваёй мілай разлучніцы, дак расколе галаву з радасцю. Не тое, што так, з нявыкруткі. Я скажу яму, судом пагражу, расстрэлам». Ганна ў адказ на парашчаны словы толькі пакруціла галавой, як з дзіцячай выдумкі. «Шабету папрашу, каб папярэдзіў, а трэба будзе, дык і Харчаву скажу». Будзе таму Харчаву ахвота важдацца. Тут і Шабета, пакуль прыедзе, дык астынеш у крыві. Ды і баіцца ён Шабету. Яму што Шабета, што наш Хведька, адзін страх. Ганна дадала раздумліва. Ды і кеп паслухаў ён покуль Шабету ці каго, дак усё адно ж жыцця не будзе. Кожны дзень думай, чтоб не наткнуцца дзе на яго. Век аглядайся, асцерагайся. У куранях ухаваешся хіба дзе. Ён жа калі і не прыдушыць адразу, дак дыхнуць вольна не дасць. Услед будзе лазіць усюды, цікаваць. Уся іх хэўра. Ганьба ж такая ім. Хіба ж яны прымірацца калі? Ганна разважыла. Мо, хіба чтоб далеко куды ўцекці, і на вока, чтоб не трапляцца. Параска раптам стала. Ведаеш, што я рашыла? Ганна, якая таксама спынілася, убачыла ў чорных, як смародзіна, ў вачах радасць, рашучасць. Параска аб'явіла: «Пераходзь да мяне». «Куды?» «У школу». Ганна глядзела Парасцы ў вочы, нібы чакала ўбачыць яшчэ нешта.
Дзіўна стрыманым, нібы недаверлівым быў гэты яе позірк першы момант. Потым на Ганнін твар лёг роздум, цяжкі, строгі. «Не дастане, думаеш, там?» — сказала нецвёрда, нечакана Квола. «Не зробіць нічога, а паспрабуе, па руках дадзім». Смелая ты на словах. І ў жыцці смеласці пазычаць не буду. Пабачыш, калі трэба будзе. Думаеш, уберагціся можна? Не сумнявайся. Ганна помаўчала, усё больш хвалюючыся, яна збоку, было відаць, аж гарэла неспакоем. А што я там рабіць буду? Пакпіла нібы. Дзяцей вучыць? А як жа? Удваіх са мной. Параска аж сумелася, як пільна лавіла Ганна яе словы, схамянулася, стала гаварыць сур'ёзна, дзелавіта. Дзяцей і я павучу, а ты памагаць будзеш, чым можаш, прыбіраць школу пасля заняткаў, гатаваць. Ведаеш, мне столькі клопату з заняткамі, што проста няма калі варыць, пражыць. Ды, калі сказаць шчыра, не вельмі і выходзіць гэта. А ты ж, можа, умееш? Параска зноў не ўтрывала, усміхнулася. Ганна, як і раней не адводзячы з яе ўсхваляваных, неспакойных вачэй, кіўнула галавой. На это я вучоная. У Ганне цяпер мітусілася, віравала цэлая бура нецярплівых, ліхаманкавых пачуццяў, разваг, думак, радасці, разлікі, надзеі, трывогі, усё круцілася, віхурылася без упынку, без яснасці. Чуючы гэту буру, Ганна разам з тым лавіла кожнае парашчана слова. Работы хопіць, абы ахвота, турбавала яе Параска. Дзяцей у нас, ведаеш колькі? 107. Як не глядзі, а гразі за дзень нацягнуць, за галаву возьмешся. Праўда, мы завялі такі парадак, дзеці самі і прыбіраць павінны, і падлогу скрэпці. Але хіба адны зрабілі яны, калі ўсё як трэба. 2 класы, калідор, ды парты, ды дзверы, ды вокны, работы, абы ахвота была. Параска схапіла Ганну за локаць, сказала з захапленнем: «Увесну агарод выштукуем на зайздрасць усяму раёну. А? Глядзі, кеп потом не пашкадавала», — толькі сказала Ганна. Параска зразумела, паклялася: «І ты не пашкадуеш». Адразу на гэтым яны разышліся. Ганна падалася назад у курані амаль не бегам. Ногі яе, здавалася, ледзь дакраналіся вымачанай дажджамі з халаднелай зямлі. У руках, ва ўсім целе чула яна нецярплівую, радасную дужасць, нястрымнае імкненне. Але не прайшла Ганна і паўвярсты, як раптам з бегу лёту стала, азірнулася. Неспакойны позірк ляцеў ужо туды з тугою, з нецярплівасцю лавіў далеч дарогі. Параскі не было відаць. Тырчалі адно сосны ды вербы на могілках. Вецер біў твар у грудзі, і Ганна хілілася насустрач яму і хіліла галаву ўперад. Вельмі было падобна, што яна намерылася кінуцца за Параскаю. Ад ветру вочы жмурыліся, і гэта яшчэ дадавала твару рашучасці. «Куды я іду? Чаго іду?» — мітусіліся ў ёй думкі. Бацьку сказаць, нашто? Паможа хіба чым? Ці ўсцешыць ето яго? Прыйдзе час, дазнаецца пра ўсё. Скажаш зараз,
яшчэ да мачыхі дойдзе, шуму ляманту нагоніць, дабро пайсці забраць. Шкода мне таго дабра цяпер, што леташняга снегу, хай яно згарыць, прападзе пропадам, а разам з карчамі. Не, забраць трэба, якое яно не е, там матчыны ж чаравікі, чтоб яны ў карчоў прападалі. Ды і то, кохту хоць ды спадніцу чыстую б мець, пераадзецца ў нешта ж трэба будзе. Забраць трэба. Мог бы, канешне, і бацька ўзяць, але толькі і не хапае яму такога клопату. Вельмі рады будзе паказацца ён там пасля ўсяго, ды і вырвеш у іх потом. Калі ішла к сялу, што нібы цікавала панурымі акенцамі, дварамі, стрэхамі хаты, хлявоў, чула, як у грудзі паўзе і паўзе трывога. Трывога заныла, і калі зірнула на родную хату, на купку чорных ігруш, на двор, па якім з хлява ішла мачыха, трывога яшчэ памацнела, калі пайшла загуменнай дарогай бліжэй і бліжэй да карчоў. Трэба выбрацца так, каб і не заўважыў ніхто, чтоб і падазрэння не было ніякаго. Канешне, чтоб на дарозе ні старога не было б, ні Яўхіма. От, можа, зараз і зрабіць, Яўхім, пэўне, яшчэ не вярнуўся. Забраць матчыны чаравікі, андарак, кохту і ўсё, і нічога болей, і сысці хутчэй, нікому нічога не сказаўшы. Лесам сысці, чтоб не бачыў ніхто, чтоб не ўчапіліся зразу, а потом, канешне, знайдуць, але няхай потом грозяцца, калі не адна буду, калі пад аховай, з паразкай. А прыбяжыць жа, падумала пра Яўхіма, не саступіць так. У грудзі папоўз страх, прыляціць туды, як звер ашалелы. Што яму тая школа, што паразка? Супакоіла сябе. Прыляціць? Няхай прылятае, няхай, не вельмі ўкусіць, а і ўкусіць усё адно ўжо цяпер. Горай не будзе. Яна была ўжо на глушаковай сядзібе. Вочы дзіўна чула, лавілі ўсё, што праходзіла каля яе, адзначалі. Гумно зачынена, стары, мабыць, у свірне. Не ў свірне нікога, і хлявы зачынены. Яшчэ да свірна выглядвала, хто на двары. Каб Яўхім, не дай Бог, не тырчаў ужо, не прыпёрся няўчас. Сцяпан пад павеццю калоў дровы, выпрастаўся, глядзеў на яе, а яна нібы не заўважыла, нібы з заўсёдным спакоем прайшла міма. Каля хаты стары закопваў падпірку к слупу. Слуп у зямлі згніў, і плот валіўся. Корч на момант адвярнуўся, трымаючы жалязняк, востра зіркнуў, прамаўчаў. Ганна цвёрда ступіла на свой ганак. Хацела адразу падацца на сваю палавіну, але тут выткнулася з вядром свякруха. Пераняла. «Дзе это гайсала?» Ганна ледзь стрымалася, каб не адрэзаць у адказ нянавісцю, але сцярпела, на што заядацца, насцярожваць лішне. З Хведькам дома пасядзела. Не чакаючы, што скажа старая, узялася за клямку дзвярэй, калі зачыніла іх, падумала: тырчаць, як сычы абое, бы назло.
то тупала па пакоі, нібы штосьці робячы, то садзілася на ложак, то зноў схоплівалася, тупала, што б не рабіла, ні спакой, ні цярплівасць не аціхалі ні на момант. З неспакоем, нецярплівасцю гэтымі, якія часам апаноўвалі так, што, здаецца, не было як ужо стрымлівацца, паглядвала на двор, на вуліцу, слухала, лавіла гукі суседняга пакоя. Стары ўсё корпаўся ля слупка, свякруха не вярталася. Яшчэ трохі вот так, і чаго добрага, суджаны ля варот паявіцца, вернецца ў хату, а гэтае тырчаць і тырчаць на дарозе. Нецярплівасць раптам перайшла ў злосць, у рашучасць. Тырчаць і няхай тырчаць. Ці, канешне, асцерагацца іх, туляцца перад імі, калі на тое і Яўхіма яна не баіцца. І Яўхім не астановіць яе. Няма ў яе страху, проста шуму, гаворкі лішняй не хацелася. Калі ж так, няхай тырчаць там сычы старыя. Пройдзе яна і так. Ганна разаслала на ложку хустку, паклала матчыны чаравік і андарак, кофту. Пройдзе і так. Пачула, хтосьці ўвайшоў у карчовы сенцы, пазнала. Старая. Выглянула ў акно. Стары ўсё корпаўся пры плоце. Старая нешта рабіла ў сенцах, перастаўляла, грымела начоўкамі, вядром. Ужо калі завязвала моцным вузлом хустку клунак, пабачыла. Старога няма ўжо ля плота. Пачула, стукнула клямка, патупаў па сваёй палавіне. Апранаючы каптан, мімаволі слухала, лавіла, клямка раптам бразнула зноў, стары падаўся некуды. Падбегла да акна. На двары не было. Пазнала, ляпнула клямка ў веснічках. Паплёўся на вуліцу. Старая адна ў сенцах. Сенцы перагароджаны, але як толькі Ганна выйдзе ў іх, старая пачуе, вытаркнецца на ганак. Быць іншага не можа. Уздыме лямант на ўсё сяло, няхай уздыме. І ўсё ж момант чакала, як бы набіралася духу. Перавязала нанова клунак. Вось жа шчасце! Старая ўвайшла ў хату, пашаргала па падлозе, сціхла. Палезла, здагадалася Ганна, на печ. Падрамаць захацела, карыстаючыся тым, што стары сышоў. Учула праз забітыя дзверы важкае сапенне. На дарозе гумно, к лесу толькі Сцяпан, але Сцяпан не страшыць. Дарога к гумну амаль вольная. Пачула, як часта, быццам падганяючы, закалацілася сэрца. Можа, удала зусім абыдзецца ўсё. Ганна, асцярожна, стараючыся не стукаць, не рыпець падлогай, пайшла праз пакой. Краем увагі адзначыла, на палавіне старых было ціха. Старая адно сапла. Чуючы, як сэрца калоціцца ўсё часцей, усё весялей, як уся становіцца незвычайна імклівая, лёгкая, ступила на ганак. У той жа момант замерла. На двор праз веснічкі ўваходзіў Яўхім. За варотамі быў конь, і Яўхіма, мабыць, ішоў адчыніць вароты. Яна пачула, як адразу пацяжэла ўсё ў ёй. Аж нагам стала нядобра, але адолела гэты свой цяжар,
важка сышла з ганка, падалася дваром к хлявам, к гумну. Не думала, не разважала нічога, не было чаго думаць, толькі чакала. Ён, мабыць, трохі сачыў услед, не мог зразумець, што да чаго, але варот не адчыняў, сачыў, значыцца. Потым за некалькі шырокіх скачкоў падляцеў да яе, пераняў, стаў наперадзе, твар у твар. Куды? Так, абы не маўчаць, яна адказала: от схаджу, праведаю сваіх. А это? Ён пацягнуў клунак, хацеў паглядзець, што там. Это не твоё, дай. Не твоё, кажу. Ён тузануў за клунак, з клунка высунуўся чырвоны носок чаравіка. Ідзі ў хату, загадаў Яўхім. Яна не кранулася. Ідзі, не ўводзь у гнеў. Ганна хоць бы варухнулася. Чуеш? Закрычаў Яўхім. Каля вачэй яго скура нядобра пачырванела. Не крычы, ціха, цвёрда яна прамовіла: не пайду. Не пойдзеш. Раптам голас яго заціх, вочы пакруглелі, пранізліва востра закалолі яе, калолі нязводна, няўхільна. Дзіўна пракаўтнуў ён. Толькі цяпер дайшло да яго ўсё. Губы яго скрывіліся, задрыжалі, ён на момант разгубіўся. Вот яно што. Ён помаўчаў, штосьці быццам растала ў ім. Цішэй, мякчэй, нібы з вінаватасцю сказаў ён: ідзі ў хату. Не пайду. Ён пачакаў, перапытаў, спадзіўчыся яшчэ: не пойдзеш? Не. Зноў змоўк. Але тады, як маўчаў, проста ў вачавіткі, бачыла, Ганна мяняўся. Цвярдзелі губы, халаднеў, наліваўся злосцю позірк. От, было чаго хавацца, чакаць зручнага моманту. Лёс усё-такі звёў, паставіў твар у твар. Не ўхіліся. І няма чаго ўхіляцца, і так доўга гнулася, баялася, хопіць ужо. Ну вот, усё, сказала дзіўна спакойна, ступіла, хацела пайсці. Усё? Ён хапіў яе за плячо, а рука была як жалезная, і позірк шалеў ад нянавісці. Зараз ударыць, зараз. Яна не дадумала, што можа быць зараз. Можа быць, зараз заб'е, але дзіўна, страху не было. Усё адно, чым так жыць. Пусці! Мелькам заўважыла ад павеці, набычыўшы галаву, важка ідзе Сцяпан. Усё! Яўхім раптам ухапіў яе за шыю, дужа, з нянавісцю, тузануў уніз, люта, за ўсёй сілы ударыў наском па назе. Ганна ледзь устаяла. У другі раз Яўхім ударыць не ўправіўся. На яго, як рысь, увесь падаўшыся ўперад, рынуўся Сцяпан. Нецярплівымі рукамі рвануў ззаду за каўнер і рвануў так, што Яўхіму ў момант перахапіла, здушыла горла. Яўхім крутнуўся, вырваўся, але Сцяпан рынуўся, насеў зноў. «Пусці яе!» — крыкнуў Яўхіму неяк віскліва, запалены. Яўхім прасіпеў з лютасцю, з пагрозай: «Не сойся, смаркач!
Пусці! Яўхім кінуў Ганну, вырваўся згарача, даў кулаком Сцяпану ў сківіцу, так, што той, ускінуўшы галаву, адляцеў к плоту. Момант, які ляжаў, упіраючыся локцямі, нібы цямячы, потым ускочыў, плюючыся крывёю, з гразьбою кінуўся на Яўхіма зноў, і зноў паляцеў к плоту, ды так, што грукнуў аб штыкеціны патыліцаю. А! Закрычаў ён з болю, злосці, бяссілля. Ускочыў зноў, намерыўся быў рынуцца к Яўхіму, няцямна выцер далонню рот, зірнуў на яе, убачыў кроў. У вачах яго, рахманых звычайна, паявілася лютасць, штосьці звярына-глушакоўскае. Поўны помслівага шалу, Сцяпан шыбануў к павеці. Ганна, што была ўжо наводдаль, убачыла, як ён ухапіў ля дроў сякеру, трымаючы яе перад сабою, набычаны, нястрымны ў сляпой адвазе, важка, валка рушыў на Яўхіма. Яўхім, гатовы ўжо кінуцца да Ганны, таксама ўбачыў Сцяпана. Трывожна, нават разгублена стаў, ступіў некалькі крокаў назад. Ах ты, байструк! Пагразіўся дзіўна няўпэўнена, чуючы, як халадзее ўсярэдзіне, бачачы ўвесь час Сцяпана, павёў вачыма поблізу, каб які-небудзь друг. Кінуўся раптам, як да адзінага ратунку, к плоту, што сілы рвануў штыкеціну. «Сцяпанко!» Уварваўся неспадзявана крык жаху. Глушачиха, узняўшы спуджана рукі, зляцела з ганка. Выцягнуўшы рукі да іх, задыхаючыся ад страху і бегу, з раскудулачанымі на вятры валасамі, без хусткі, з лямантам кінулася да сыноў. «Сцяпанко! Яўхімко! Божачко! Сцяпанко!» Убегла, стала між абодвух, раскінула дрыготкія рукі, нібы аберагаючы адно ад другога. «Сцяпанко! Яўхімко!» Пераводзіла позірк ад аднаго да другога, хутка спакайнела, вяртала моц сваю, з папрокам загадваючы, выгаварыла абодвум. Пакруціліся. Яна падышла к Сцяпану, які стаў ужо нерашуча, узяла сякеру. Тады агледзелася на старэйшага, што трымаў штыкеціну. «Кінь!» — крыкнула Яўхіму. Ганна, што анямела, сачыла, чым скончыцца бойка Сцяпана з Яўхімам, як бы схамянулася, скінула з дранцвення, подбегам пайшла з двара к свірну, к загуменню, управілася яшчэ ўлавіць увагай, што на двор павалілі людзі. Неўзабаве то подбегам, то бегам, раз-пораз, ускідваючы клунак, які непаслухмяна з'язджаў з пляча, дабралася яна да лесу, пабегла мокраю сцежкаю. Там і тут яна асклізвалася на траве, раз упала, ступіўшы на слізкае карнявішча, выцялася моцна бокам, падрапала скроню аб нешта, але не стала і выцірацца. Пайшла цішэй толькі тады, калі дабегла да балота. Далей сцежка павяла яе між чэзлага балотнага алешніку і бярэзніку. Вада тут не заўсёды перасыхала і летам, цяпер жа асеннія дажджы яшчэ падбавілі яе. Пад лапцямі спачатку гіналася ды хлюпала, потым ногі сталі ўжо раз-пораз правальвацца ўсё часцей, усё глыбей. Чорная, ліпкая гразь, як халодным жалезам, абцяла голыя калені. Ісці хутка, без перадыху, станавілася ўсё цяжэй, пачала зусім выбівацца сілы. Сэрца аж заходзілася, ногі падгіналіся, рукі дрыжалі, вось-вось выпусцяць клунак. Але не спынялася,
не магла спыніцца, хоць знарок падалася па гэтай малаходжанай сцежцы на прасткі на глінішчы, усё ўслухоўвалася, ці не чуваць ззаду хлюпання, трэску ламачча, ці не гоняцца ўслед. Толькі як перабралася на другі бок балота, перадыхнула момант. Нібы гнаў хто, скора перайшла астравок, падалася зноў у гразь, у дрыгву. Вымаклая, знясіленая зусім, дабралася яшчэ да аднаго астраўка ўжо недалёка ад глінішанскай грэблі. Удзень з гэтага астраўка былі добра відны вербы на глінішанскіх могілках і нават крайнія стрэхі, але цяпер хутка цямнела. Недалёкая грэбля і тая ўжо толькі ўгадвалася. У яе ледзь хапіла сілы, каб перабрацца цераз гэту рэшту балота. Часам думала, што ўжо і не выйдзе на сухое, так і ўпадзе ў тване, застыне. Глінішанская грэбелька здалася як цуд. Адкуль толькі сілы дадалося, калі пайшла па ёй цераз масток, паўз пусты выган, паўз чорныя вербы могілак. Падалася па загуменню. Пайшла тут не таму, што баялася трапляцца на людскія вочы, не хацела зноў лезці ў гразь на вуліцы. Школа была на другім канцы сяла, сярод вялікага абгароджанага пляца. Ганна некалькі разоў бачыла яе зводдалеку, калі ехала паўз глінішчы. Цяпер у школе было цёмна, толькі збоку, заўважыла Ганна, падыходзячы, яснела паска зямлі. Там, за рогам будынка, і праўда свяцілася акно, завешанае белай фіранкай. Яна знайшла ў потемку ганак, ступіла на парог, пацягнула за клямку дзвярэй. Дзверы адчыніліся. У калідоры яна ўбачыла нітачку святла ўнізе, намацала яшчэ клямку. Ганна адчыніла гэтыя дзверы і ўбачыла паразку, якая сядзела каля стала са сшыткамі. От і я! Клунак выпаў з яе рук. Толькі ўранку стала як бы прыходзіць у прытомнасць, хоць і нібы праз туман стала бачыць, чуць навакольнае. Усё тут было нязвычна, і вокны вялікія, светлыя, і пляц шырокі за вокнамі, і выгляд балота і іншы, як у куранях. І дом сам быў такі вялікі, са столькімі дзвярыма і пакоямі, што дзіву можна было дацца. Пасярод дома ад ганка ішоў калідор, з якога ў адзін бок жаўцела двое дзвярэй, а ў другі трое. Двое дзвярэй, што налева, вялі ў два прасторныя пакоі, сярод якіх стаялі радамі чорныя з карычневымі бакамі столікі для вучняў. Стаялі на падстаўках чорныя з белаватымі языкамі ад крэйды дошкі. У адным з гэтых пакояў была шафа, поўная кніг і сшыткаў. У другім на сцяне вісела карціна з нейкімі зялёнымі і жоўтымі плямамі, з блакітнымі велюжынамі. Карціна гэта чамусьці называлася картаю і нібы паказвала зямлю нашу, Беларусь. З другога боку былі яшчэ тры пакоі, у большых з якіх жылі паразка і яшчэ адна настаўніца, Галіна Івановна, худая, кучаравая, мабыць, злая. Пасярод гэтых двух пакояў ціснулася вузенькая кухня з печчу. Ганна ледзь управілася з цёткай Агапай, што прыбягала раней кожны ранак сюды выпаліць печы, як і двор, і калідор, і пакоі сталі поўніцца дзіцячымі галасамі.
Дзеці так шумелі, што Галіна Івановна некалькі разоў выходзіла са свайго пакоя і крычала, каб сціхлі. Але сціхлі галасы надоўга толькі тады, калі адзвінеў званок, і настаўніцы са сшыткамі і кніжкамі зніклі ў класах. Так было ўвесь дзень. Дома то аціхаў, то поўніўся такім вірам гоману і крыкаў, што здавалася, як шыбкі трымаюцца. Як каму, а Ганне падабаўся гэты галас, гэтае кіпенне, ён весяліў, бадзёрыў яе. Калі пачыналіся заняткі, і з-за дзвярэй класаў чутны былі адно ціхія галасы каго-небудзь з малых ці настаўніц. Ёй хацелася крыкаў дзіцячых, іх весялосці. Сярод гэтага нязвычнага жыцця Ганне больш верылася, што от і для яе пачынаецца інакшае, нязнанае, добрае жыццё. Гэта вера свяцілася ў душы, калі з ахвотаю і ўдзячнасцю да паразкі мыла пакой, калі ўпраўлялася на кухні, калі з дзецьмі выцірала столікі, прыбірала пасля заняткаў. Усё ж радасць і веру ледзь не ўвесь час хмарыла трывожнасць. Ці мыла падлогу, ці поралася на кухні, ці чула, як ціхнуць галасы ў калідоры і на двары, трывожна паглядвала на пляц, прыслухоўвалася да крокаў. Усё чакала, прыбяжыць Яўхім. Ён прыбег на трэці дзень. Пад вечар, важкі і рашучы, уваліўся ў парашчын пакой. «Вам чаго?» — пачула Ганна з кухні. «Ганна, у вас?» Ганна пазнала. Ён выведаў, знайшоў. Не здзівілася. Каб ён ды не знайшоў, ды адступіўся так адразу. «А вы хто?» — запыталася паразка. «Чалавек я. Мужик яе, калі не знаеце». «А, цяпер знаю», — паразка гаварыла спакойна, аж дзіва. «Вы, мусіць, хочаце, каб яна вярнулася к вам?» Не дала яму сказаць, заявіла непахісна. «Дык я магу перадаць. Яна да вас не вернецца». «Вернецца ці не, ето маё дело», — абрэзаў яе ён. Ганна магла б не выходзіць, але ёй было няёмка туліцца ў схоўцы і даваць такі клопат адной паразцы, хавацца за чужой спіною. Дзіўна, ніякай трывогі, ніякага страху не было, калі ўвайшла ў парашчын пакой яму на вочы. «Чаго явіўся?» — сказала яму жалезным голасам. «Кватэру паглядзець захацелася». Ён стаяў сярод пакоя, чырвоны ад ветру і злосці, у ботах, у паддзёўцы, з пугаю ў руцэ. На калёсах прыехаў, прайшло ў яе галаве. «Кватэру, жончыну, паглядзець захацелася», — паўтарыў ён, выдзяляючы асабліва жончыну. «Паглядзі». У яе голасе ва ўсёй паставе былі кплівасць, ганарыстасць. «Бачу, багато жывеш». «Непагано». Ён павёў вачыма па пакоі, непрыхільна зіркнуў на паразку, важна пераступіў з нагі на нагу. «Дык, можа, пара ўжо кончыць эту камедію», — сказаў раптам мякчэй, згаворліва. «Дык я ўжо кончыла». Ён пранізаў яе позіркам. «Ето ты цвёрдо,
насаўсім. Хопіць уже, паспытала шчасця. Ну, глядзі, у яго голасе зноў пачулася пагроза. Чтоб не покаялася. Это уже мой страх. Только не бойся, не покаюся. Я покуль по-добраму. Ён як раней грозіўся, а толькі чула Ганна, сам не ведаў, што рабіць далей, але не паказваў выгляду. А потым што? Прымусіце? Заступілася за Ганну Параска. Это уже наше дело. Что? Яўхіма люта зіркнуў на Параску. Вам бы, барышня, лепей не сунуть носа сюды. Вы уломились ў мой покой, да яшчэ смеете ображать мяне. Не пужайте, а только не раю лезьте ў нашее дело. А ён зноў ужо цвёрда зірнуў на Ганну. Собирайся, зараз жа побягу, подожди. Ганна хоть бы ворухнулася. Покуль не поздно. Кончено ўсё. Значыць, поздно не будзе. Ну, глядзіш, грозна сказаў ён, хацеў ужо ісці, але затрымаўся. Чамусьці паведаміў. Сцяпана бацька выгнаў. Не паяўляўся яшчэ? Не. Появится, конечно. У Юровичах бачылі уже. Пастаяў, помаўчаў, раптам апаліў злосцю, ненавісцю. Ну, глядзіш, усё одно. Без мяне табе не жыць. Знай. Ён стукнуў дзвярыма, важка затупаў у калідоры. Людзі хавалі мёртвых, біліся ў горы над імі, бедавалі пра любых сваіх, жаніліся з імі. Людзі жалі і малацілі, снедалі і вячэралі. Да людзей ішлі нязвыклыя, нязведаныя перамены, якія павінны былі зрабіць усё такім, якім яно не было ніколі. А людзі жылі, як і 10 і 100 гадоў, і жылі, як не жыў яшчэ ніхто ніколі. Даўняе і новае, дробнае і вялікае. Усё было ў гэтым жыцці разам, злівалася, перамешвалася, лілося адной верлівай, шырокай, няспыннай ракою. У куранях багата по-рознаму гаварылі пра Ганнін учынак, пра Яўхіма, по-рознаму, з трывогай і злараднасцю, гадалі, чым усё скончыцца. Гэтыя гаданні яшчэ пабольшалі, калі ў куранях пайшлі чуткі, што Яўхім хадзіў у глінішчы, гразіўся, што ёй без яго ўсё адно не жыць, і што Ганна не толькі не збаялася, а насмяялася з яго. Сярод гаворак пра Ганну былі такія, што старыя казалі, не помнілі, каб у куранях калі-небудзь якая-небудзь жонка кідала чалавека, ды яшчэ такога, як Яўхім. У адзін з гэтых дзён Васіль, які
і радаваўся, і трывожыўся за Ганну, выправіўся ў Юравічы. Нельга было так проста адступіцца ад нядаўняй несправядлівасці. Васіль не ўмеў адступацца, пакуль была хоць нейкая надзея. Карцела Васілю паспрабаваць знайсці заступку ў апейкі. Ішоў ён у гэты сухі халодны дзень ужо спакайней і не з такой гарачай надзеяй, сплятаючыся з неспакойнымі, заваблівымі думкамі пра Ганну, таміла Васіля прадчуванне, што і апейка наўрад ці заступіцца, паможа чым-небудзь. Але Васіль ішоў і дайшоў, і дачакаўся, пакуль апейка аднекуль не вярнуўся ў кабінет і выгаварыў сваё набалелае, як мог. Хоць гаварыў ён ірвана, гарачымі, блытанымі словамі, апейка ківаў яму, бачыў Васіль, разумеючы, шчыра спачуваючы. Потым ужо Васіль расчаравана адчуў, што апейка зразумеў, чаго ён, Васіль, хоча, але не зразумеў, што Васілю баліць недарэмна, што з такой несправядлівасцю не можна мірыцца, што зямлю трэба вярнуць. Паслухаўшы зычліва і шчыра, апейка стаў угаворваць Васіля ўступіць у калгас. І нібы згаварыўшыся з Міканорам, пацешыў: «Уступіш, будзе тваёй не толькі нікчэмная палоска, уся зямля, самая лепшая зямля, якой адзін ты ніколі не меў бы». Васіль выйшаў з будынка, узняўся гліняною дарогай на гару з той жа цвёрдасцю, што з ім абышліся несправядліва, і што яшчэ горш, справядлівасці няма ўжо адкуль чакаць. Раней была хоць якая надзея на апейку, цяпер жа і такой і няпэўнай не было ні на кога. Будзе твоя ўся, самая лепшая, сказаў, парадуваў. Усіхняя, это не твоя, і як не чужая саўсім, а і не твоя, нічыя ето. Падумаў ён, прыпыніўшыся на гары, гледзячы на дарогу перад сабой, над якой віліся першыя белыя мухі. Ён так пашкадаваў, што не сказаў гэтай простай і яснай развагі апейку, што яму раптам захацелася вярнуцца назад, дагаварыць. Васіль пайшоў дадому. Пайшоў невясёлы, але і не з такой балючай роспачу, як мінулы раз. Нібы прывыкаў ужо да бяды. Быццам адчуваў ужо, што страчанага, як не кідайся, не вернеш. З воза ўпала, прапала. Трэба прымяркоўвацца да новага стану. Можаш і на новай зямлі, калі папапяцца добра, дабіцца чаго-небудзь можна. Няхай не ўдосталь, але і з тою, перабіваючыся, пражыць неяк можна. А калі крута будзе, то і ў прыработкі якія-небудзь падацца. І зырчала зноў у клопатнай маркоце, неспакойная, заваблівая памяць пра Ганну. Зноў нібы звала Ганна яго ў недаступны свет, і зноў здавалася,
Вось Васіль разарве ўсё, што аблытала яго. Прападзі яно пропадам, і пойдзе вольны, шчаслівы. Здавалася часам, нібы ён ужо вольны ідзе, не ў думках, а па праўдзе. Тады па цвёрдай, камякаватай дарозе ногі неслі весялей, лягчэй. І не чуў ужо халоднага ветру, што пранізваў зрэбныя штаны, што шыўся пад світу. І вочы нават цешылі гэтыя першыя нясмелыя сняжынкі, што мітусліва прыхарошвалі зямлю блізка і ўдалечы, у якой ён угадваў купы дрэваў ля глініш, ля таго сяла, дзе была Ганна. Зіма пачынаецца, зіма як трэба. Калі ішоў полем паўз глінішчы, выбраў з няроўнага рада стрэх і дахаў гонтавы верх школы, ледзь стрымаў сябе, каб не збочыць. Не ведаў, як пасля ўсяго сустрэне Ганна, чуючы вялікую вінаватасць перад ёю, толькі усхвалявана, растрывожана глядзеў зводдалек. Павольна, няцвёрда ішоў ад сяла, нялёгка адольваў непаслухмянае жаданне, што спыняла, цягнула назад. Ужо за грэбляй каля куранёў апанавала іншае. Проста не мог глядзець на цагельню, на сваю паласу здзеклівую чарнату, якой падбельваў снег, нават стаў доўга пацямнелы, стаяў, не гледзячы туды і не маючы сілы скрануцца. Пайшоў тады, калі ззаду за лешнікаў стаў пад'язджаць хтосьці. У той час, калі Васіль вяртаўся з мястэчка, Апейка ў тым кабінеце, дзе гаварыў з Васілём, чытаў і перачытваў надрукаваную на машынцы паперу. Папера была знешне падобна на ўсе іншыя паперы, якія прыходзілі старшыні райвыканкома, але даўно ні адну паперу не чытаў, не вывучаў Апейка з такім роздумам. На паперы было надрукавана рашэнне, якое дзяліла рэспубліку па тэмпах і тэрмінах калектывізацыі на некалькі зон. З гэтага рашэння раён быў уключаны ў зону, дзе калектывізацыю завяршыць поўнасцю трэба было ўжо не ў 2-3 гады, а за вясну. Можна лічыць за 3 месяцы. Апейка чытаў, неспакойна хадзіў па пакоі, не мог адолець трывогі, супярэчлівасці. Тое, што яму здавалася празмерным у некаторых выступленнях, было ўжо рашэннем, а рашэнне ён павінен быў выконваць. Звыклы браць цяжар працы на свае плечы, адказваць за раён, за людзей, ён з прыкрасцю адчуваў, што задача гэта проста непасільная, што гэта, як ён не будзе старацца, не зробіць, бо зрабіць гэта немагчыма за такі час, пры тых умовах, якія былі вядомы яму з бясконцых паездак. Але рашэнне ёсць рашэнне, трэба было рабіць, што магчыма, і больш таго. І Апейка хадзіў з краю ў край пакоя, думаў. З гэтага дня на змену імжы і макрэчы прывалілі маразы. Скамянела гразь на дарогах, зацвярдзелі пацямнелыя балоты, скавала вясёлым лёдам канавы, копані. Васіль не памыліўся. Лесам
болотами, полями, и шла зима. У коронях стали белыми, звонкими раніцы, шэрымі, пякучымі ночы. У адзін з такіх звонкіх ранкаў Хоня пад'ехаў з вясёлай гаманою да хадошчынай хаты. Шумліва, з галасам каціла з вуліцы праз грэблю да царквы вясельная чарада, у якой на двух вазах сядзелі прыбраныя, заружавелыя маладыя Хоня і Хадоська. Хадоська глядзела стрымана, сур'ёзна, як лічыла яна, трэба было ў такі дзень. Хоня ж рагатаў, галёкаў, здалёк было відаць, як давольны сваёй удачы, сваёй долі.